Артур Конан Дойл. Нататки пра Шерлака Холмса. У афармленні выкладкі выкарыстаны фотаздымак Мэры Бац са збораў Tynenware Archives and Museums. Га. Саюз беларускіх пісьменнікаў 2015. Козлова А. Мартысевич М. Маціеўская. Медзведзіус С. Петрович А. Янкутаге. Пераклад з англым 2015. ПУП. Книгазбор 2015. Распаўсюджванне та электронная кнігарня 2017. Срэбны месяц. «Баюсь, отсан, мне давядзецца з'ехаць», — сказаў Холмс аднойчы раніцай за сняданкам. «З'ехаць? Куды?» «У Кінгс-Пайланд, што ў Дартмуры». Я не здзівіўся. Папраўдзе, мяне дзівіла толькі тое, што Холмс дагэтуль яшчэ не быў у самым гушчары гэтай неверагоднай справы, пра якую толькі і гаварылі з прэс па ўсёй Англіі. Дагэтуль цэлы дзень мой кампаньён хадзіў туды-сюды па сваім пакоі, нізка схіліўшы галаву і звёўшы бровы, то набіваючы люльку наймацнейшым чорным тытунём, то выбіваючы яе, няўважлівы да ўсіх маіх пытанняў і заўваг. Свежыя выпускі штодзённых газет ад нашага прадаўца перыёдыкі толькі праглядаліся наўскос і адразу ж адпраўляліся ў стос у куцэ. І нягледзячы на маўклівасць Холмса, я цудоўна ведаў, пра што ён думае. Была толькі адна нашумелая загадка, якая магла так моцна заняць яго аналітычны розум. Дзіўнае знікненне фаварыта эсэкскага кубка і трагічнае забойства ягонага трэнера. І калі ўрэшце Холмс абвясціў пра свой намер выправіцца на месца, дзе разыгралася драма, для мяне гэта было чаканай прыёмнасцю. «Я б з радасцю паехаў з вамі, калі не буду замінаць», — сказаў я. «Дарагі отцан, вы зробіце вялікую ласку, калі складзеце мне кампанію. І мяркую, вы прабавіце час з карысцю, бо ў справе ёсць дэталі, праз якія гэты выпадак абяцае быць абсалютна унікальным. Мы акурат паспяваем на цягнік з Падынгтана, а па дарозе я падрабязней раскажу пра справу. Буду вам абавязаны, калі прыхопіце свой цудоўны палявы бінокль». Вось так ужо праз гадзіну ці каля таго я сядзеў у вагоне першага класа, які імчаў у Эксетер, тым часам як Шерлак Холмс, чый худы твар аблямувала падарожная шапка з вісячымі вушамі, прагна занурыўся ў пачак свежых газет, якіх накупляў на Падынгтанскім вакзале. Мы даўно прамінулі Рэдынг, калі ён сунуў апошнюю падсядзенне і прапанаваў мне свой партсігар. «Едзем з добрай хуткасцю», — сказаў ён, вызірнуўшы ў акно, а потым кінуўшы погляд на гадзіннік, 53,5 мілі ў гадзіну. «Я не бачыў чвэрцьмільных слупаў», — сказаў я. «Я таксама не бачыў. Але тэлеграфныя слупы ўздоўж гэтай лініі стаяць за 60 ярдаў адзін ад аднаго, так што падлічыць нескладана. Мяркую, вы ведаеце пра гісторыю з забойствам Джонджа Дэйкера і знікненнем срэбнага месяца? Я толькі чытаў тое, што пісалі Тэлеграф і Кронікл. У такіх справах дэдукцыя служыць інструментам хутчэй для прасейвання інфармацыі, чым для пошуку новых доказаў. Гэтае злачынства настолькі незвычайнае, так дасканала правернутая і закранула такую колькасць людзей, што цяпер мы пакутуем ад незлічонай колькасці дапушчэнняў, здагадак і гіпотэзаў. Складанасць у тым, каб аддзяліць канву фактаў, абсалютна пэўных, бесспрэчных фактаў, ад таго, што наплялі выдумшчыкі і рэпарцёры. І толькі стаўшы на цвёрды грунт праўдзівай інфармацыі, мы можам глядзець, якія зрабіць высновы і якія моманты гэтай загадкі ключавыя. У аўторак вечарам я атрымаў 2 тэлеграмы, адну ад палкоўніка Роса, уладальніка каня, а другую ад інспектара Грэгары, які расследуе справу і запрашае мяне да супрацоўніцтва. «У аўторак вечарам», — здзівіўся я. «Сёння ж раніца чацвярга. Чаму вы не паехалі учора? Я схібіў, дарагі отцан, што, баюся, здараецца нашмат часцей, чым думаюць тыя, хто ведае мяне, дзякуючы вашым нататкам. Я не мог даць веры таму, што самага знакамітага ў Англіі могуць надоўга схаваць, асабліва ў такіх маланаселеных мясцінах, як Дартмур. Учора ўвечары, гадзіна за гадзінай, я чакаў весткі пра тое, што яго знайшлі і што ягоны выкрадальнік і ёсць той, хто забіў Джона Стрейкера. Але калі надышла яшчэ адна раніца, і я пабачыў, што апроч арышту маладога Фіцроя Сімпсана нічога не было зроблена, я зразумеў, што трэба дзейнічаць. Зрэшты, у мяне няма адчування, што ўчорашні дзень змарнаваны. У вас з'явілася тэорыя. Прынамсі, я атрымаў уяўленне пра галоўныя дэталі справы. Я пералічу вам іх усе, бо нішто так не праясняе гісторыю, як яе пераказ іншаму чалавеку. І наўрад ці я змагу разлічваць на вашу дапамогу, калі не пакажу, адкуль мы пачынаем. Я адкінуўся на падушкі, папыхкваючы цыгарай, а Холмс, падаўшыся наперад і умоўна адзначаючы важныя пункты на левай далоні,
Доўгім тонкім указальным пальцам правай увёў мяне ў курс справы, дзеля якой распачалася нашае падарожжа. «Срэбны месяц», — сказаў ён, конь ад заводу Ісанамі, і гэтак жа бліскуча перамагае ў скачках, як ягоны знакаміты продак. Яму ідзе 5-й год, і за апошні час адзін за адным ён здабыў усе прызы на іпадроме для палкоўніка Роса, ягонага шчаслівага ўладальніка. Да трагічнага здарэння конь лічыўся першым фаварытам на кубак Эссекса, на яго ставілі 3-1. Зрэшты, ён быў і галоўным фаварытам наведнікаў скачак і ніколі не расчароўваў іх, так што нават пры такіх нявыдных каэфіцыентах на яго ставіліся велізарныя грошы. Адпаведна, не выклікае сумневаў тое, што многія людзі былі горача зацікаўленыя ў адсутнасці срэбнага месяца на спаборніцтвах у аўторак, калі махне стартавы сцяжок. Натуральна, што ў Кінгспайланд, дзе знаходзіцца трэніровачная стайня палкоўніка, гэта добра разумелі. Для аховы фаварыта былі зробленыя ўсе захады. Ягоны трэнер Джон Стрейкер, былы жакей, які выступаў пад колерамі палкоўніка Роса, пакуль не зрабіўся зацяжкім для ўзважвання з сядлом. 5 гадоў ён быў на службе ў палкоўніка ў якасці жакея і 7 у якасці трэнера і лічыўся дбайным і сумленным слугой. У падпарадкаванні ён меў 3 памочнікаў, бо стайня малая, усяго на 4 кані. Штоночы адзін з хлопцаў спаў на стайні, а астатнія на гарышчы. Усе 3 цудоўныя людзі. Джон Стрейкер быў жанаты і жыў у невялічкай сядзібе за 200 ярдаў ад стайняў. Дзяцей не меў, трымаў адну пакаёўку і жыў у дастатку. Вязковая дарога зусім бязлюдная, але прыкладна праз паўмілі на поўнач стаіць група сядзіб, пабудаваных падрадчыкам з Тавістока для камісаваных вайскоўцаў і ўсіх, хто захоча атрымаць асалоду ад чыстага дартмурскага паветра. Сам Тавісток ляжыць за 2 мілі на захад, а на адлегласці таксама ў 2 мілі праз тарфянікі знаходзяцца большыя стайні Мейптон-лорда Бэквотера, якімі распараджаецца Сайлас Браун. Ва ўсіх астатніх кірунках тарфянікі абсалютна дзікія, там жыве ўсяго некалькі вандроўных цыган. Прыкладна такія былі справы на момант трагедыі. Тым вечарам з коньмі пазаймаліся і напаілі іх гэтак жа, як звычайна стайню замкнулі о 9. 2 хлопцы пайшлі ў трэнерскі дом, дзе павечаралі на кухні, а 3, Нед Хантер, застаўся на варце. У некалькі хвілін пасля 9 гадзіны пакаёўка Эдит Бакстер панесла на стайні ягоную вячэру, кары з бараніны. Напояў яна не брала, бо на стайню вада праведзеная, а паводле правілаў вартаўнік не мусіць піць нічога іншага. Пакаёўка несла ліхтар, таму што было вельмі цёмна, а сцяжана ішла проста праз тарфянікі. Эдит Бакстер была за 30 ярдаў ад стайні, калі з цэмры выйшаў нейкі чалавек і папрасіў яе спыніцца. Калі яна падняла ліхтар уверх, то ў яго жоўтым святле ўбачыла, што гэта мужчына прыстойнага выгляду, апрануты ў шэры цвідавы гарнітур і кепку з казырком. На ім былі гамашы, у руцэ ён трымаў цяжкі кій з булдавешкай. Аднак найбольш ёй запомніліся жахлівая бледнасць ягонага твару і тое, як нервова ён трымаўся. Ягоны ўзрост яна ацэньвае як хутчэй да 30, чым больш. «Скажыце, калі ласка, дзе я?» – спытаў ён. «Я ўжо збіраўся легчы спаць на тарфяніках, калі ўбачыў святло вашага ліхтара. Вы каля трэніровачнай стайні Кінгспайланд», – адказала яна. «Нічога сабе, як пашанцавала», – усклікнуў ён. «Я так разумею, што памочнік конюха спіць тут адзін штоночы, і вы, мабыць, несяце яму вячэру. І празмерны гонар, пэўна ж, не перашкодзіць вам зарабіць на новую сукенку, праўда?» З кішэні камізэлькі ён выцягнуў складзены белы аркуш. «Проста перадайце хлопцу вось гэта і зможаце купіць найпрыгажэйшы ўбор з тых, што прадаюцца за грошы». Ягоная апантанасць напалахала яе, і дзяўчына прабегла да акна, праз якое звычайна перадавала стравы. Яна ўжо была адчыненая, і Хантер сядзеў унутры за столікам. Дзяўчына пачала была расказваць яму пра здарэнне, але раптам незнаёмец падышоў ізноў. «Добры вечар», – сказаў ён, зазірнуўшы ў акно, «я хачу перамавіцца з вамі». Дзяўчына дае слова, што ў гэты момант яна заўважыла куток белага паперовага пакеціка, які ён заціснуў у руцэ. «Што за справы?» – спытаў памочнік конюха. «Такія справы, якія могуць вам штосьці пакласці ў кішаню», – адказаў незнаёмец. «На кубак секса ад вас выстаўляюцца 2 кані, срэбны месяц і баярд. Дайце мне падказку і не застаняцеся ў пройгрышы». Ці праўда, што нават пасля гандыкапавання баярд прайграе першаму на 100 ярдаў пры дыстанцыю 5 фурлонгаў? І што стайня на гэта ставіць? «Ага, дык вы адзін з гэтых клятых спекулянтаў», – крыкнуў хлопец.
Дык я пакажу вам, як цёпла мы іх прымаем у Кінгспайлендзе. Ён ускочыў і пабег праз стайню, каб адчыніць дзверы. Дзяўчына ўцякла ў дом, але калі азірнулася, то ўбачыла, што незнаёмец засунуў галаву ў акно. Тым не менш, ужо праз хвіліну, калі Хантер выскачыў на двор разам з сабакам, незнаёмца ўжо нідзе не было, і нават абабегшы ўсе будынкі вакол, памочнік конюха не змог знайсці ні знаку яго. «Чакайце», — сказаў я. Калі памочнік конюха выбег з сабакам, то дзверы пакінуў незамкнёнымі. «Выдатна, Уотсан, выдатна», — прамармытаў мой кампаньён. Важнасць гэтага пытання так устурбавала мяне, што ўчора я даслаў тэлеграмай запыт у Дартмур, каб дазнацца праўды. Хлопец замкнуў дзверы, калі выйшаў. А акно, мушу дадаць, было недастаткова вялікае, каб туды змог пралезці чалавек. Хантер пачакаў, пакуль вярнуцца два астатнія памочнікі конюха, а потым даслаў запіску трэнеру, дзе расказаў пра здарэнне. Стрейкер быў узрушаны, калі даведаўся пра гэты выпадак, але, падаецца, не ацаніў ягонай важнасці. Тым не менш, яго апанавала трывога. Місіс Стрейкер, прачнуўшыся да світання, убачыла, што муж апранаецца. На яе пытанне ён адказаў, што не мог заснуць, бо хвалюецца праз каней і збіраецца пайсці на стайню, каб паглядзець, ці ўсё добра. Яна прасіла яго застацца дома, бо чула, як па шыбах б'е дождж. Але, нягледзячы на ўгаворы, ён нацягнуў свой вялікі макінтош і пайшоў. Місіс Стрейкер зноў прачнулася о 7 раніцы і ўбачыла, што муж дагэтуль не вярнуўся. Яна наспех апранулася, паклікала пакаёку і выправілася на стайню. Дзверы былі адчыненыя, унутры, скруціўшыся на крэсле, ляжаў непрытомны Хантер. Стойла фаварыта было пустое, і нідзе не было ягонага трэнера. Вельмі хутка разбудзілі двух хлопцаў, якія спалі на гарышчы з саламянай сечкай над каморай, дзе заховалася збруя. Яны нічога не чулі ўночы, бо абодва спяць вельмі крэпка. Хантер відавачна быў пад уздзеяннем нейкага моцнага прэпарату. Ад яго не было ніякага толку, таму яго пакінулі адсыпацца. А два хлопцы і дзве жанчыны бегалі ўсюды ў пошуках зніклых. Яны ўсё яшчэ спадзяваліся, што трэнер з нейкай прычыны вывеў каня на раннія заняткі, але з узгорка каля дома, адкуль праглядаліся ўсе навакольныя тарфянікі, яны не толькі не ўбачылі зніклага фаварыта, але і заўважылі трывожны знак трагедыі. На адлегласці 10 мілі ад стайні на кустце жаўтазелю вісеў макінтош Джона Стрейкера. Побач у тарфяніках ляжыць місападобная нізіна. Вось там і знайшлі цела няшчаснага трэнера. Яго галава была разбітая страшным ударам нейкага цяжкага прадмета. Таксама ён быў паранены ў сцягно, доўгі чысты парэз, відавачна быў нанесены вельмі вострым інструментам. Пры гэтым было ясна, што Стрейкер адчайна абараняўся, бо ягоная правая рука сціскала маленькі нож, лязо якога было цалкам у запечанай крыві. У левай жа ён трымаў чырвона-чорную шыйную хустку, якая, паводле сведчанняў пакаёўкі, была на незнаёмцы, які прыходзіў на стайні таго вечару. Хантер, ачуняўшы, таксама пацвердзіў прыналежнасць шыйнай хусткі незнаёмцу. Гэтаксама ён быў перакананы, што той незнаёмец, стоячы ля акна, пасыпаў нечым ягоныя кары з бараніны і такім чынам пазбавіў стайні вартаўніка. Што да зніклага каня, то ў гразі на дне жахлівага яра было багата доказаў таго, што падчас бойкі конь знаходзіўся там сама. Але з той раніцы яго ніхто не бачыў, і нягледзячы на абвешчанае вялікае ўзнагароджанне і на тое, што ўсе цыганскія насельнікі Дартмура былі ўцягнутыя ў розшук, ніякіх навінаў пра яго так і не з'явілася. Аналіз жа рэшткаў вячэры вартаўніка стайні паказаў, што не ўтрымлівала ладную дозу опію ў парашку, у той час, як людзі ў доме елі тую ж страву без аніякіх шкодных наступстваў для сябе. Вось галоўныя акалічнасці справы, калі ачысціць гісторыю ад усіх здагадак і выкласці як найясней. А зараз падсумуем усё, што зрабіла па справе паліцыя. Інспектар Грэгары, якому даручылі гэтую справу, надзвычай кампетэнтны супрацоўнік. Калі б ён быў надзелены ўяўленнем, то мог бы дасягнуць вышыня ў прафесіі. Па прыбыцці на месца здарэння ён адразу ж знайшоў і арыштаваў чалавека, на якога натуральна падала падазрэнне. Адшукаць яго было няцяжка, бо ён жыў у адной са згаданых мною сядзіб. Выявілася, што зваць яго Фіцрой Сімпсан. Добраадукаванага чалавека высокага паходжання яго зацягнула ў багну і падромных ставак, дзе ён прамантачыў усе свае грошы і жыў без размаху з букмекерскай дзейнасці ў спартыўных клубах Лондана, якая прыносіла сціплыя прыбыткі. Праверка паказала, што ён паставіў каля 5000 фунтаў супраць фаварыта.
Пасля арышту ён сам прызнаўся, што сапраўды хадзіў у Дартмур з надзеяй болей даведацца пра каней Кінгспайланда, а таксама пра каня Дэсбара, другога фаварыта са стайняў Мейплтана, якога трэніраваў Сайлас Браўн. Ён не адмаўляў, што папярэдняга вечару рабіў усё, пра што кажуць сведкі, але заявіў, што не меў злых намераў і проста хацеў атрымаць інфармацыю з першых рук. Калі яму паказалі ягоную шыйную хустку, ён збляднеў і ніяк не змог патлумачыць, якім чынам яна аказалася ў руцэ забітага. Ягоная мокрая вопратка сведчыла, што ён трапіў пад дождж мінулыя ночы, а кій, выраблены ў пінангу з пальмавага дрэва з залітым усярэдзіну свінцом, акурат мог быць тым самым прадметам, якім трэнеру нанеслі жахлівыя пашкоджанні. З іншага боку, гэты чалавек не быў паранены, а кроў на нажы Стрэйкера паказвала, што як найменш адзін з нападнікаў пацярпеў ад яго. Вось такая, калі каротка, гісторыя Оцан, і калі вы зможаце праліць для мяне святло на яе, я буду надзвычай вам удзячны. Я з вялікай цікавасцю выслухаў усё, што з уласцівым яму ўменнем быць дарэшты зразумелым расказаў Шэрлак Холмс. Нягледзячы на тое, што пра большасць фактаў я ведаў і раней, дагэтуль мне было няясна, што з усяго гэтага найважнейшае як адно звязанае з іншым. Ці магчыма такое, што рэзаную рану Стрэйкер нанёс сабе сам, калі біўся ў канвульсіях, якія наступнічаюць любому мазгаваму пашкоджанню? Спытаў я. Гэта не толькі магчыма. З вялікай імавернасцю так і здарылася, адказаў Холмс. І ў такім выпадку адпадае адзін з галоўных закідаў абвінавачанаму. Але я ўсё адно не разумею, якую версію можа высунуць паліцыя. Баюся, што якую б версію не прапанавалі мы, у паліцыі будуць сур'ёзныя пярэчанні. Яны мяркуюць, што Фіцрой Сімпсан, падсыпаўшы вартаўніку наркотык і няяк займеўшы дублікат ключа, адамкнуў дзверы стайні і вывеў каня, каб яго выкрасці. Аброць адсутнічае, так што Сімпсан мусіў надзець на яго. Потым, пакінуўшы дзверы адчыненымі, ён павёў каня праз тарфянікі, дзе альбо выпадкова сустрэў трэнера, альбо той дагнаў яго. Далей зразумела. Сімпсан выбівае мазгі трэнеру сваім цяжкім кіем без аніякага пашкоджання ножыкам, якім абараняўся Стрэйкер, а потым заводзіць каня ў сакрэтную схованку. Ці, можа быць, конь кінуўся прэч падчас бойкі і цяпер бадзяецца дзесьці на тарфяніках. Так уяўляе сабе карціну паліцыя і, як бы неверагодна яна не выглядала, усе астатнія тлумачэнні падаюцца яшчэ больш неверагоднымі. Тым не менш, на месцы я збіраюся вельмі хутка спраўдзіць магчымасць такога развіцця падзей, а пакуль не бачу, як мы можам прасунуцца наперад у расследаванні. Толькі ўвечары мы прыбылі ў мястэчка Тавісток, якое быццам умбон велізарнага круглага шчыта ляжыць у цэнтры Дартмура. На станцыі нас чакалі два джентльмены. Адзін – высокі бландын з цікаўнымі, пранізлівымі, блакітнымі вачыма, барадаю і пышнай фрызурай нагадваў Ільва. Другі – маленькі нервозны чалавек, вельмі акуратны і франтаваты, у сурдуце, гамашах, з невялікімі дагледжанымі бакенбардамі і ў маноклі. Апошні быў палкоўнік Росс, добра вядомы спартсмен, першы інспектар Грэгары, дэтэктыў, імя якога хутка набывала вядомасць у Англіі. «Я так усцешаны вашым прыездам, містер Холмс», – сказаў палкоўнік. «Інспектар тут зрабіў усё, што можна, але мне хочацца, каб ані в адзін камень не застаўся неперавернутым у спробах дашукацца праўды, пакараць забойцу беднага Стрэйкера і знайсці майго каня». «Нічога новага не высветлілі?» – запытаўся Холмс. «Прыкра казаць, але вельмі мала», – адказаў інспектар. «Нас чакае адкрыты экіпаж, і паколькі вы несумненна пажадаеце аглядзець месца падзей да змяркання, я раскажу вам усё па дарозе». Ужо праз хвіліну мы сядзелі ў камфартабельным ландо, якое старахцэннем імчала нас старасвецкімі вуліцамі дэваншырскага горада. Інспектар Грэгары, захоплены справай, з ахвотай дзяліўся сваімі развагамі, Холмс толькі зрэдку перарываў яго пытаннем ці заўвагай. Палкоўнік Росс адкінуўся на спінку сядзення, скрыжаваўшы рукі на жываце і насунуўшы капялюш на вочы, а я з цікавасцю слухаў размову двух дэктываў. Грэгары трымаўся дакладна той тэорыі, што агучыў Холмс у цягніку. «Сіла зацягваецца вакол Фіцроя Сімпсана», – казаў ён, «і сам я перакананы ў вінаватасці гэтага хлопца. У той жа час прызнаю, што доказы супраць яго толькі ўскосныя і што далейшае расследаванне можа іх разбурыць». А што наконт нажа Стрэйкера? Мы схіляемся да высновы, што падчас падзення ён параніў сябе сам. Мой сябар, доктар Уотсан, таксама прапанаваў такую гіпотэзу па дарозе сюды. Калі так, то гэта доказ супраць падазраванага Сімпсана.
Несумненна. У яго не было ні нажа, ні ранаў. Безумоўна, факты супраць яго. Ён быў вельмі зацікаўлены ў знікненні фаварыта. Хлусі падпрысягай, што не падсыпаў наркотыку памочніку конюха. Відавачна, што ён выхадзіў з дому ў навальніцу. Пры ім быў цяжкі кій, а ягоная шыйная хустка знойдзеная ў руцэ забітага. Думаю, мы маем дастаткова доказаў, каб аддаць яго пад суд. Холмс адмоўна пакруціў галавой. Кемлівы адвакат не пакіне ад іх каменя на камені, сказаў ён. Навошта Сімпсану вывадзіць каня са стайняў, калі ён мог нанесці яму якія-небудзь пашкоджанні проста там? Ці знайшлі ў яго дублікат ключа? Які аптэкар прадаў яму опію парашку? І яшчэ, дзе ён, чужы для гэтых мясцінаў чалавек, змог схаваць каня, асабліва такога каня? Як, дарэчы, ён сам тлумачыць гісторыю з запіскай, якую хацеў перадаць памочніку канюха праз пакаёўку. Гаворыць, што гэта была 10-фунтавая банкнота. Адну такую знайшлі ў ягоным кашальку. А астатнія перачанні не такія ўжо і непераадольныя, як падаецца. Мясціны ён ведае. Ён двойчы здымаў летні домік у Тавістоку. Опій мог прывезці з Лондана. Скарыстаўшыся ключом, выкінуў яго, бо ўжо не меў у ім патрэбы. Конь можа быць на дне капальніцы ў старой шахце на тарфяніках. А пра шыйную хустку што кажа? Прызнае ў ёй сваю і сцвярджае, што згубіў яе. Але ў справе з'явілася новая дэталь, якая можа падмацаваць версію пра тое, што са стайні каня вывеў менавіта ён. Холмс навастрыў вушы. Мы знайшлі сляды цыганскага табара, які стаяў за мілю ад месца забойства ў панядзелак ноччу. У аўторак цыгане зняліся з месца. Калі дапусціць, што паміж імі і Сімпсанам была дамоўленасць, ён мог весці да іх каня, калі быў заспеты, і імаверна, што конь цяпер у іх. Выглядае праўдападобна. Цяпер мы прачэсваем тарфянікі ў пошуках гэтага табару. Таксама я абследаваў кожную стайню і хлеў у Тавістоку ў радыюсе 10 міляў. Наколькі мне вядома, па суседстве ёсць яшчэ адна стайня. Ёсць, і, натуральна, мы не ўпусцілі з-пад увагі гэты факт. Іх конь Дэсбара, другі паводле букмекераў, яго гаспадары, натуральна зацікаўленыя ў знікненні фаварыта. Вядома, што трэнер Сайлас Браўн паставіў вельмі шмат на гэтыя спаборніцтвы, а з няшчасным стрэйкерам адносіны ў яго былі нацягнутыя. Тым не менш, падчас агляду суседскай стайні нічога не паказала на датычнасць Сайласа Браўна да здарэння. І нічога не лучыць падазраванага Сімпсана са стайняй Мейплтана. Зусім нічога. Холмс адкінуўся на сядзене, і размова сціхла. Праз некалькі хвілін наш фурман спыніў экіпаж каля невялікай ахайнай вілы пры дарозе, пабудаванай з чырвонай цэглы і з карнізнымі выступамі ўверсе. На некаторай адлегласці па той бок ад выгулу для каней была відаць надворная пабудова з дахам, выкладзеным шырай дахоўкай. Ва ўсіх астатніх кірунках слаліся шырокімі хвалямі тарфянішчы, парослыя выцвілай папараццю, якая надавала ім бронзавы колер. Лінія гарызонту перарывалася толькі шпілямі Тавістока і групай будынкаў у заходнім кірунку, якія, пэўна, былі стайнямі Мейплтана. Мы ўсе саскочылі на зямлю, за выключэннем Холмса, які працягваў сядзець, кінуўшыся на спінку, гледзячы ў неба перад сабою, цалкам заглыблены ў свае думкі. Толькі калі я дакрануўся да ягонай рукі, ён рэзка ўзняўся і выйшаў з экіпажа. «Даруйце», — сказаў ён, звяртаючыся да палкоўніка Роса, які глядзеў на яго крыху здзіўлена, «сплю на яве». Па бляску ягоных вачэй і прытоенай узбуджанасці я, які добра ведаў ягоныя звычкі, здагадаўся. Холмс намацаў нітачку, што вяла да разгадкі справы, але я не мог зразумець, дзе і як. «Мабыць, вы хацелі б адразу выправіцца на месца злачынства, містер Холмс?» – спытаў Грэгары. Я б лепей застаўся ненадоўга тут, каб праясніць адно-два пытанні. Цела стрэйкера прынеслі ў дом, наколькі разумею. Так, ён ляжыць наверсе. Заўтра будзе дазнанне. Ён працаваў на вас некалькі гадоў, так, палкоўнік Рос. Я заўжды лічыў яго выдатным слугой. Мяркую, вы зрабілі вопіс таго, што было ў ягоных кішэнях падчас смерць, Пектар. Усе ягоныя рэчы ў гасцёўні, калі толькі пажадаеце, можаце іх самі аглядзець. З вялікай ахвотай. Мы ўсе прайшлі ў пярэдні пакой і сабраліся вакол стала, што стаяў пасярэдзіне. Інспектар адамкнуў маленькую квадратную скрыню і выклаў перад намі набор прадметаў. Там былі скрыначка з васковымі запалкамі, двухцалевая сальная свечка, брыяравая люлька ADP, кісет з цюленявай скуры, з паловай унцыі тытуню маркі Кавендыш буйной нарэзкі, сярэбраны гадзіннік на залатым ланцужку, 5 залатых саверэнаў, алюмініевы каюпачок ад алоўка, некалькі паперак і нож з рукаяткай са сланавай косці
і вельмі тонка вырабленым нягнуткім лязом з кляймом «Вайсіко Лондан». «Гэта асаблівы нож», – заўважыў Холмс, узяўшы яго са стала і хвіліну пакруціўшы перад вачыма. Па плямах крыві на ім я мяркую, што гэта той самы, які знайшлі ў забітага ў руцэ. «Оцан, скажыце, вам жа знаёмая такая рэч?» «Такого кшталту інструмент мы называем катарактальным нажом», – адказаў я. Так я і думаў. Вельмі далікатнае лязо, прызначанае для вельмі далікатнай працы. Дзіўна, што яго прыхапілі з сабой на выпадковы шпацыр, улічваючы, што яго складана насіць у кішэні. Для перасцярогі на кончык нажа насаджваўся пробкавы кружок. «Мы знайшлі яго побач з цэлам», – сказаў інспектар. Жонка трэнера кажа, што нож ляжаў на туалетным століку і што муж узяў яго адтуль, калі выхадзіў з пакоя. Зброя так сабе, але, магчыма, найлепшае, што яму трапілася пад руку на той момант. Можа і так. А што гэта за паперы? 3 з іх аплачаныя рахункі за сена, адна ліст з даручэннямі ад палкоўніка Роса. Вось гэтая рахунак ад мадысткі на 37 фунтаў і 15 шылінгаў выпісаны мадам Лесюрія Бонд-стрыт на імя Ільяма Дэрбішыра. Місіс Стрейкер сцвярджае, што яму ж сябраваў з Дэрбішырам і бывала ягоныя лісты адрасаваліся сюды. А місіс Дэрбішыр ні ў чым сабе не адмаўляла, заўважыў Холмс, праглядзеўшы рахунак. 22 гінеі, даволі шыкоўна за адзін убор. Зрэшты, здаецца, з гэтага мы больш не даведаемся нічога істотнага і, бадай, можам пайсці да месца забойства. Калі мы выйшлі з гасцёўні, насустрач нам зрабіла крок спадарыня, што чакала ў калідоры. Яна дакранулася рукой да рукава інспектара. Яе твар быў змораны, худы і неспакойны. Печатка нядаўна перажытага ляжала на ім. «Вы знайшлі іх?» «Знайшлі?» – задыхаючыся, спытала Яна. «Не, місіс Стрейкер. Але з Лондана нам на дапамогу прыехаў містер Холмс, і мы зробім усё, што ў нашых сілах. Мы, пэўна, сустракаліся з вамі ў Плімуце на садовай вечарыне некалькі гаду таму, місіс Стрейкер», – сказаў Холмс. «Вы памыляеце, сэр. Ды быць таго не можа. Я могу паклясіцца. На вас быў серабрысты шаўковы убор, аздоблены страусавым пер'ем. Я ніколі не мела такой сукенкі, сэр», – адказала жанчына. «О, значыць, я наблытаў», – сказаў Холмс і, перапрасіўшы, выйшаў за інспектарам на двор. Нядоўгі шпацыр па тарфяніках прывёў нас да ямы, дзе знайшлі цела. На яе беразе рос куст жаўтазелю, на якім тады павіс макінтош. «Я так разумею, ветру ў той дзень не было», – сказаў Холмс. «Не было, але быў лівень. У такім разе макінтош не здзьмула на куст, яго туды павісілі», – сказаў Холмс. «Так ён быў раскладзены зверху. Гэта вельмі цікавая акалічнасць. Я бачу, што зямля даволі ўтаптаная. Без сумневу, з ночы панядзелка тут прайшлося шмат ног. Збоку там ляжыць пасцілка, мы ўсе стаялі на ёй. Цудоўна. У мяне ў торбе адзін з ботаў, якія былі на Стрейкеру, чаравік Фіцроя Сімпсана і зліпак падковы срэбнага месяца. Мой дарагі інспектар, вы проста пераўзышлі сябе». Холмс узяў торбу і, спусціўшыся ў нізіну, падцягнуў пасцілку бліжэй да цэнтра. Расцягнуўшыся на ёй і падпёршы рукамі падбароддзе, Холмс уважліва абследаваў утаптаны бруд перад сабой. «Ага», – раптам сказаў ён. «А гэта што?» Гэта была абгарэлая васковая запалка, настолькі брудная, што спачатку падалася проста трэсачкай. «Не разумею, як я мог праглядзець яе», – з прыкрасцю сказаў інспектар. «Яна была нябачная ў брудзе. Я заўважыў яе толькі таму, што шукаў». «Што? Вы спадзяваліся знайсці яе?» «Я дапускаў такое». Холмс па чарзе павыцягваў абутак з торбы, параўноўваючы малюнак, падэшваў з адбіткамі ў брудзе. Потым вылез з яміны і пачаў паўзаць у папараці і хмызах. «Баюся, што слядоў болей няма», – сказаў інспектар. «Я вельмі пільна праверыў грунт вакол у радыюсе 100 ярдаў». «Вашая праўда», – сказаў Холмс, падымаючыся. «Было б дзёрзкасцю рабіць гэта зноў пасля таго, што вы сказалі. Але мне хацелася прагуляцца па тарфяніках да змяркання, каб ведаць, што рабіць заўтра, і бадай я пакладу ў кішэню гэтую падкову на ўдачу». Палкоўнік Рос, які выказваў пэўнае нет, калі мой кампаньён маўкліва і сістэматычна даследаваў месца забойства, паглядзеў на гадзіннік. «Я запрашаю вас вярнуцца разам са мною, інспектар», – сказаў ён. «Ёсць штосьці, пра што я хацеў параіцца з вамі, асабліва наконт таго, ці не змушае нас абавязак перад публікай прыбраць імя каня са спіса прэтэндэнтаў на кубак». «Ні ў якім разе», – рашуча запярэчыў Холмс. «Лічу, што яго трэба пакінуць у спісе». Палкоўнік кіўнуў. «Я вельмі рады пачуць вашае меркаванне, сэр», – сказаў ён. «Пасля шпацыру вы знойдзеце нас у доме спачылага Стрейкера, і мы можам разам паехаць у Тавісток».
Яны з інспектарам павярнулі назад, а мы з Холмсам марудна пайшлі паўз тарфянікі. Сонца ўжо сядала за стайнямі Мейплтана, і разлёглую пакацістую раўніну перад намі вечаровае святло фарбавала ў залаты колер, які пераходзіў у глыбокі ружова-буры, там, дзе промні краналі выцвілую папараць і цярноўнік. Але ўрачыстая маляўнічасць пейзажу не займала майго кампаньёна, заглыбленага ў думкі. «Можна зрабіць і так, Уотсан», — сказаў ён нарэшце. «Мы пакуль пакінем пытанне пра тое, хто забіў Джона Стрейкера, і засяродзімся на тым, што здарылася з канём. Калі ўявіць, што ён вырваўся падчас альбо пасля трагедыі, куды ён мог падзецца. Конь — стаднае стварэнне. Калі б ён застаўся адзін, інстынкты падштурхнулі б яго, альбо вярнуцца ў Кінгспайланд, альбо пайсці ў Мейплтан. Як ён можа бадзяцца па тарфяніках? Яго дакладна заўважылі б да гэтага часу. І чаму яго мусілі выкрадаць цыгане? Гэтыя людзі заўжды трымаюцца як найдалей ад непрыемнасцяў, бо не хочуць, каб да іх дачапілася паліцыя. Няма і спадзеву, што яны змаглі б прадаць такога каня. Гэта вельмі рызыкоўна, і нічога б яны за яго не атрымалі. Гэта абсалютна відавочна. Тады дзе ён? Я ўжо казаў, што ён мусіць пайшоў у Кінгспайланд альбо Мейплтан. Ён не ў Кінгспайландзе, адпаведна, ён у Мейптане. Давайце возьмем гэта за працоўную гіпотэзу і паглядзім, куды яна нас прывядзе. Тут тарфянікі, як адзначаў інспектар, вельмі цвёрдыя і сухія, але бліжэй да Мейплтана яны паніжаюцца. Вы можаце бачыць адсюль, што там і ідзе працяглая лагчына, у якой мусіла быць вельмі мокра ў панядзелак ноччу. Калі нашыя развагі правільныя, конь там праходзіў, і менавіта там нам трэба пашукаць ягоны след. Падчас гэтай гутаркі мы ішлі даволі бадзёра і праз колькі хвілін ужо дабраліся да згаданай лагчыны. На просьбу Холмса я пакрочыў правым яе берагам, а Холмс — левым, але не паспеў я прайсці і 50 крокаў, як пачуў ягоны вокліч і ўбачыў, як ён мне махае. У мяккай глебе перад ім быў вельмі добра бачны след каня, і ён дакладна супадаў з падковай, выцягнутай з кішэні. «Вось яна, моц уяўлення ў дзеянні», — сказаў Холмс. «Гэта адзіная якасць, якой бракуе Грэгары. Мы явілі, як маглі б развівацца падзеі, дзейнічалі адпаведна сваёй версіі, і ўрэшце атрымалі ёй пацверджанне. Давайце ж працягнем. Мы перайшлі багністае дно і яшчэ прыкладна чвэрць мілі крочылі па сухім цвёрдым торфе. Калі зямля чарговым разам пайшла ўніз, мы зноў натрапілі на сляды. Потым яшчэ раз згубілі іх, каб знайсці наступныя даволі блізка ад Мейплтана. Першы іх убачыў Холмс, і калі ён паказваў туды, ягоны твар быў азораны трыумфам. Побач з адбіткам конскага капыта ішоў чалавечы след. «Раней конь быў адзін», — усклікнуў я. «Менавіта. Раней ён быў адзін. Ага, а што гэта?» Двайны след рэзка павярнуў у кірунку Кінгспайланда. Холмс прысвіснуў, і мы абодва скіраваліся назад. Увага Холмса цалкам была занятая следам. Калі раптам, я кінуўшы выпадковы позірк у бок, на сваё здзіўленне ўбачыў той самы двайны след, які ішоў у адваротным напрамку. «Бал на ваш рахунак, Уотсан», — сказаў Холмс, калі я паказаў яму гэта. «Вы скарацілі нашую дарогу, а то давялося б ісці назад па ўласных слядах. Давайце пройдзем гэтым адваротным следам. І нам не давялося ісці доўга. След скончыўся асфальтавым пакрыццём, якое прывяло нас да стайняў Мейплтана. Калі мы падышлі, нам насустрач выбег грум. «Гэй, нам не трэба, каб тут бадзяліся ўсякія», — гыркнуў ён. «У мяне толькі адно пытанне», — сказаў Холмс, засунуўшы ўказальны і вялікі пальцы ў кішэню камізэлькі. «Ці не будзе зарана, калі я зайду да вашага начальніка Сайласа Брауна заўтра а 5 раніцы?» «Адбарані вас, Божа, сэр, натуральна, у гэты час ён будзе на працы, бо прачынаецца раней за ўсіх. Але вунь ён ідзе, сэр, і сам зможа адказаць на вашыя пытанні. Не, сэр, не, калі ён пабачыць, што я бяру ў вас грошы, гэта будзе каштаваць мне месца. З вашай ласкі пазней». Шэрлак Холмс схаваў назад паўкроны, выцягнутыя з кішэні, а з брамы выйшаў пажылы і злосны на выгляд мужчына з бізунам у руцэ. «Гэта што такое, Даўсан?» — крыкнуў ён. «Ніякіх плётак. Ідзі займіся справай, а вы хто такія? Якой халеры вам трэба?» «10-хвіліннай размовы з вамі, мой дарагі сэр», — сказаў Холмс найлагоднейшым голасам. «Мне няма часу развадзіць антымоніі з рознымі лайдакамі. Нам тут прыхадняў не трэба. Ідзіце пакуль цэлыя, а не дык вашыя пяткі паспытаюць зубоў нашага сабакі». Холмс нахіліўся і нешта шапнуў трэнеру на вуха. Той скалануўся і пабарвавіў да макаўкі. «Хлусня», — зароў ён, — «несусветная хлусня. Вельмі добра. Мы будзем спрачацца пра гэта тут, каб усе чулі. Ці пагаворым у вашай гасцёўні?»
О, заходзьце, калі хочаце. Холмс усміхнуўся. Вам не давядзецца чакаць болей за некалькі хвілін, Уотсан, сказаў ён. Містер Браўн, цяпер я цалкам у вашым распараджанні. Прайшло 20 хвілін. Чырвань паблякла, і ўсё агарнулася шэрасцю, калі Холмс і трэнер з'явіліся зноў. Ніколі не бачыў я ў чалавеку такой перамены, якая адбылася з Сайласам Браўнам за такі кароткі час. Ягоны твар зрабіўся попельна-белым. На ілбе блішчэлі кроплі поту, а рукі трэсліся, ад чаго бізун хадзіў ходырам быццам галінка на ветры. Ягоныя грубасць і хамства зніклі, і ён трусіў за маім кампаньёнам, нібы сабака за гаспадарам. «Усё будзе зроблена так, як вы сказалі. Я ўсё зраблю», – пераконваў ён. «Памылак быць не мусіць», – адказаў Холмс, азірнуўшыся на яго. Той здрыгануўся, прачытаўшы пагрозу ў вачах майго сябра. «О, не, памылак не будзе, я дастаўлю яго туды. Выгляд вярнуць ранейшы?» Холмс крыху падумаў і разрагатаўся. Не трэба», – сказаў ён. «Я вам напішу. І ніякіх фокусаў, бо вы ведаеце. О, вы можаце разлічваць на мяне, сэр, я не падвяду. Пэўна, што не. Добра, заўтра я звяжуся з вамі». Холмс павярнуўся да яго спінай, не зважаючы на пададзеную дрыготкую руку, і мы рушылі назад у Кінгспайланд. Рэдка даводзіцца сустракаць настолькі арганічнае спалучэнне грубіяна, баязліўца і шэльмы, як гэты распарадчык Сайлас Браўн, заўважыў Холмс па дарозе. «Дык конь у яго?» Ён спрабаваў вырашыць справу пагрозамі, але я так дакладна апісаў яму ягоныя дзеянні той раніцай, што ён падумаў, нібыта я назіраў за ім. Вы ж прыкмяцілі, што мыскі ягоных ботаў дакладна такі квадратныя, як у адбіткаў на зямлі. І зноў жа, ніхто з ягоных падначаленых не адважыўся пайсці на кую справу. Я расказаў яму, як згодна са сваёй заведзёнкай, ён прачнуўся самы першы на золку і сустрэў чужога каня, што ішоў па тарфяніках. Як наблізіўшыся быў агаломшаны тым, што гэта срэбны месяц, ён пазнаў яго па белым лобе, праз які той атрымаў сваю мянушку. Лёс прывёў у ягоныя рукі фаварыта, адзінага, хто мог абскакаць каня, на якога Сайлас Браўн паставіў усе свае грошы. Потым я апісаў, што першым ягоным парывам было адвесці каня назад у Кінгспайланд, але д'ябал нашаптаў яму на вуха, што жывёліну можна схаваць да канца спаборніцтваў, і ён павёў яго да сябе ў Мейплтан і дагэтуль трымае там. Пасля майго расказу ён ужо думаў толькі пра тое, як уратаваць сваю скуру. Але ж стайні абшукалі. О, такі стары знаўца коней і махляр ведаў, як замесці сляды. Але хіба вы не баіцеся пакідаць каня тут, ведаючы, што ў інтарэсах Сайласа Браўна як-небудзь нашкодзіць яму? Мой дарагі сябра, ён будзе берагчы каня як зрэнку вока, бо ведае, што гэта ягоны адзіны шанец на літасць. Палкоўнік Рос не падаўся мне чалавекам здольным на літасць. Ад палкоўніка Роса тут нічога не залежыць. Я датрымліваюся ўласных метадаў і кажу так многа ці так мала, як пажадаю. У гэтым перавагі неафіцыйнай працы. Не ведаю, ці заўважылі вы, Уотсан, але палкоўнік трымаўся са мной, мякка кажучы, пагардліва. І я збіраюся крыху пазабавіцца за ягоны рахунак. Нічога не кажацца яму пра каня. Безумоўна, толькі з вашай згоды. І, натуральна, ўсё гэта малаважна ў параўнанні з пытаннем аб тым, хто забіў Джона Стрейкера. І вы зоймецеся гэтым? Якраз наадварот. Сёння мы з вамі едзем назад у Лондан начным цягніком. Гэтыя словы сябра мяне проста агаломшылі. Мы прабылі ў Дэваншыры ўсяго некалькі гадзін, і тое, што ён кідае расследаванне, пачатае так бліскуча, было для мяне неспасцігальным. Больш я не змог выцягнуць з яго ні слова, пакуль мы не дайшлі да трэнерскага дома. Палкоўнік і інспектар чакалі нас у гасцёўні. «Мы з сябрам вяртаемся ў горад начным экспрэсам», – заявіў Холмс. Мы чароўна надыхаліся з чуткім дартмурскім паветрам. Вочы інспектара акругліліся, а вусны палкоўніка расплыліся ва ўхмылцы. «Дык вы ўжо не спадзеяцеся арыштаваць забойцу беднага Стрейкера?» – спытаў ён. Холмс пацепнуў плячыма. «Відавочна, тут ёсць сур'ёзныя перашкоды», – адказаў ён. «Але я, тым не менш, не пераставаў бы спадзявацца на тое, што ваш конь возьме ўдзел у спаборніцтвах у аўторак і настойліва вас прашу трымаць жакея на пагатове. Магу я папрасіць у вас фотакартку містера Джона Стрейкера?» Інспектар дастаў адну з канверта і перадаў яму. «Дарагі Грэгары, вы проста прадбачыце ўсе мае жаданні. А зараз, калі ласка, пачакайце хвілінку. Мне трэба аб чымсьці спытаць пакаёўку». «Сказаць на чыстую, ваш лонданскі кансультант мяне зусім расчараваў», прызнаўся палкоўнік Рос, як толькі мой сябар выйшаў з пакоя. «Я не бачу, каб мы хоць як прасунуліся з яго прыездам».
Прынамсі, у вас ёсць ягоная ўпэўненасць, што конь будзе ўдзельнічаць у скачках, сказаў я. Так, у мяне ёсць ягоная ўпэўненасць, адказаў палкоўнік, паціснуўшы плячыма. Але лепш бы ў мяне быў конь. Я толькі збіраўся сказаць што-небудзь у абарону свайго сябра, як той зноў увайшоў у пакой. Ну што ж, джентльмены, сказаў ён, я зусім гатовы ехаць у Тавісток. Калі мы сядалі ў экіпаж, дзверы для нас прытрымліваў адзін з памочнікаў конюха. Раптоўна Холмсу прыйшла, відаць, у галаву нейкая ідэя, бо ён нахіліўся і дакрануўся да рукава хлопца. «Вы трымаеце некалькі авечак у загоне», — сказаў ён. «А хто іх даглядае?» «Я, сэр?» З імі не здаралася нічога дзіўнага апошнім часам. Не знаю, ці гэта варта згадкі, але 3 з іх нядаўна пачалі кульгаць, сэр. Я ўбачыў, што Холмса вельмі ўсцешыў гэты адказ, бо ён задаволена хмыкнуў і пацёр далоні. «Трапны стрэл наўздагад, амаль наўздагад», — пахваліўся ён, сціснуўшы маё плячо. «Грэгары, настойліва звяртаю вашу ўвагу на гэтую унікальную эпідэмію сярод авечак. Ну што ж, фурман, паехалі». У палкоўніка Роса на твары адлюстроўваўся скепсіс у дачыненні да здольнасцяў майго кампаньёна, але па выглядзе інспектара я бачыў, што заўвага Холмса яго вельмі зацікавіла. «Вы лічыце, гэта важна?» — спытаў Грэгары. «Надзвычайна. Ёсць яшчэ штосьці, на што вы раілі б мне звярнуць увагу. На тое, як цікава павадзіўся сабака ўночы». «Але сабака нічога не рабіў уночы». «Вось гэта і цікава», — адказаў Шэрлак Холмс. «Праз 4 дні мы з Холмсам зноў сядзелі ў цягніку на Інчэстер, каб трапіць на скачкі за кубак Эсекса. Палкоўнік Рос, як мы дамаўляліся, сустрэў нас ля вакзала, і ў ягоным прыватным экіпажы мы выправіліся за горад на іпадром. Палкоўнік ехаў з нахмураным тварам і трымаўся больш, чым холадна. «Майго каня так і няма», — сказаў ён. «Я мяркую, вы ж пазнаеце яго, калі бачыце». Тут палкоўнік узлаваўся. «Я наведваю скачкі 20 гадоў, і ніколі раней мне не задавалі такога пытання», — сказаў ён. «Срэбнага месяца пазнае і дзіця. У яго белая пляма на лобе і перастае правая пярэдняя нага». І якія стаўкі? Гэта самае цікавае. Учора можна было атрымаць 15:1, але каэфіцыент увесь час зніжаўся, і цяпер можна паставіць хіба што 3:1. «Хм», — сказаў Холмс. «Хтосьці штосьці ведае, гэта ясна». Калі экіпаж спыніўся ля агароджы трыбунаў, я паглядзеў у запрашальную картку, каб прачытаць спіс удзельнікаў. «Кубак Эсекса», было там напісана 50 саверынаў падпісных. Дадаткова 1000 саверынаў за першае месца для 4 і 5гадак. Другое месца 300 фунтаў, трэцяе 200. Новы скакавы круг 1 міля 5 фурлонгаў. Аджу, араб, уладальнік містер Хіт Ньютон. Чырвоны шлем, светла-карычневы камзол. Барацьбіт, уладальнік палкоўнік Ордлау, ружовы шлем, блакітны з чорным камзол. Дэсбара, уладальнік Лортер, жоўты шлем і рукавы. Срэбны месяц, уладальнік палкоўнік Рос, чорны шлем, чырвоны камзол. 5 Ірыда, уладальнік герцаг Балмарал, жоўтыя і чорныя палосы. 6 Сугней, уладальнік лорд Сінглфард, ліловы шлем, чорныя рукавы. «Мы знялі са старту нашага друга каня і давярыліся вашаму слову», — сказаў палкоўнік. «Што? Як такое можа быць? Срэбны месяц фаварыт. 5-4 на срэбнага месяца», — раўлі трыбуны. 5-4 на срэбнага месяца. 5-15 на Дэсбара, 5-4 на ўсіх. «Ужо ўзнялі нумары», — крыкнуў я. «На месцы ўсе 6. Усе 6. Значыць, і мой конь бяжыць», — усхвалявана выгукнуў палкоўнік. «Але я не бачу яго. Маіх колераў яшчэ не было. 5 ўжо выйшлі. Зараз, мусіць, будзе і ён». На гэтых маіх словах магутны гняды конь вылецеў з загона і галопам прайшоўся міма нас, несучы на спіне жакея ў добравядомых усім чорным і чырвоным колерах палкоўніка. «Гэта не мой конь», — крыкнуў уладальнік. «У гэтага звера нідзе няма белай посці. Што вы зрабілі, містер Холмс?» «Ну-ну, давайце паглядзім, як ён справіцца», — бесклапотна адказаў мой сябар. Некалькі хвілін ён глядзеў у мой бінокль. «Хораша, цудоўны старт», — выгукнуў ён раптам. «Зараз яны ідуць на паварот. З нашага экіпажа ўсё было выдатна бачна, калі яны выйшлі на прамую. 6 коней ішлі так шчыльна, што іх можна было ўсіх разам накрыць адным дываном, але на паўдарозе жоўтыя колеры Мейплтана вырваліся наперад. Аднак яшчэ да таго, як яны дайшлі да нас, Дэсбара здаў, і конь палкоўніка, рэзка вырваўшыся наперад, перасек фінішную лінію на добрыя 6 корпусаў раней за суперніка. Трэцяй з вялікім адрывам прыйшла Ірыда герцага Балмарала. «У любым разе я перамог», — выдыхнуў палкоўнік, правёўшы далонню па заплюшчаных вачах. «Але, прызнаю, я зусім нічога не разумею.
Вам не падаецца, што вы занадта доўга не раскрывалі вашу таямніцу, містер Холмс? Вядома, палкоўнік, вы пра ўсё дазнаецеся. Давайце выйдзем і паглядзім на каня разам. Вось ён, сказаў мой сябар, калі мы ўвайшлі ў загон, куды дапускаліся толькі ўладальнікі і іх сябры. Вам трэба толькі працерці ягоныя лоб і нагу вінным спіртам, і вы ўбачыце, што гэта ўсё той жа срэбны месяц. У мяне няма словаў. Я знайшоў яго ў руках махляра і ўзяў на сябе смеласць пакінуць у такім выглядзе, як яго даставілі. Дарагі сэр, вы здзейснілі цуд. Конь выглядае вельмі здаровым і моцным. Ніколі ў жыцці ён яшчэ не выйграваў так прыгожа. Я прынашу вам 1000 прабачэнняў за свае сумневы ў вашых здольнасцях. Вы зрабілі мне вялікую ласку, знайшоўшы майго каня, і я буду абавязаны вам яшчэ больш, калі вы зможаце знайсці забойцу Джона Стрейкера. Я ўжо знайшоў, ціха адказаў Холмс. Палкоўнік і я агаломшана глядзелі на яго. Вы знайшлі яго? І дзе ж ён? Ён тут. Тут. Дзе? Я стаю пабач з ім. Абураны палкоўнік пабарвавіў. Я разумею, што многім абавязаны вам, містер Холмс, сказаў ён, але мушу сказаць, што гэтая заўвага альбо вельмі дрэнны жарт, альбо абраза. Шэрлак Холмс засмяяўся. Запэўніваю вас, палкоўнік, я не меў на ўвазе, што злачынства ўчынілі вы, сказаў ён. Сапраўдны забойца знаходзіцца за вашай спінай. Ён зрабіў некалькі кроку наперад і паклаў руку на глянцавую шыю скакуна. Конь, выгукнулі мы з палкоўнікам у адзін голас. Менавіта конь. І ягоную віну можа змякчыць тое, што ён зрабіў гэта абараняючыся, і што Джон Стрейкер быў чалавекам зусім не вартым вашага даверу. Але я чую званок і, паколькі спадзяюся на невялікі выйгрыш, у наступным забегу адкладу доўгія тлумачэнні на пазнейшы час. На той вечар у нас былі заказаныя месцы ў пульманаўскі вагон, бо мы спяшаліся ў Лондан, і мне думаецца, што зваротная дарога праляцела незаўважна і для палкоўніка Роса, і для мяне, бо мы прагна слухалі расказ майго кампаньёна пра падзеі, якія здарыліся на трэніровачных стайнях у Дартмуры у панядзелак ноччу, і пра зачэпкі, якія дапамаглі Шэрлаку Холмсу раскрыць справу. Трэба прызнаць, сказаў ён, што ўсе тэорыі, якія я выбудаваў, грунтуючыся на газетных рэпартажах, аказаліся памылковымі. Але там былі важныя дэталі, якія, на жаль, танулі ў завялікай колькасці другаснай інфармацыі. Я прыехаў у Дэваншыр, перакананы, што Фіцрой Сімпсан сапраўды вінаваты, хаця натуральна бачыў, што доказаў супраць яго ні ў якім разе недастаткова. Якраз у экіпажы, калі мы пад'ехалі да дома трэнера, я зразумеў, як шмат значыла кары з бараніны. Вы, мусіць, памятаеце, што я быў засяроджаны на сваіх думках і застаўся сядзець у экіпажы, калі вы ўсе выйшлі. Я не мог даць сабе веры. Як я мог праглядзець такі відавочны ключ да развязкі? Прызнаюся, сказаў палкоўнік, што не магу спасцігнуць, як нам дапамагае бараніна. Гэта было першае звяно ў ланцугу маіх дэдуктыўных развагаў. Парашковы опій не прэсны. Смак не такі ўжо брыдкі, але яго можна адчуць. Калі яго падмяшаць у звычайную страву, яго дакладна заўважаць і, хутчэй за ўсё, болей есці не будуць. А вось кары дакладна замаскіруе гэты смак. Фіцрой Сімпсан, чужы чалавек у доме, ніяк не мог арганізаваць прыгатаванне кары тым вечарам, і зусім неверагодна, што страву, якая магла б адбіць падазроны смак, абсалютна выпадкова падалі на вечеру акурат тады, калі ён завітаў з парашковым опіем. Гэтага быць не можа. Таму Сімпсан выключаецца з падазраваных, а нашую увагу займаюць Стрейкер і ягоная жонка, адзіныя людзі, якія маглі б выбраць кары з бараніны на вечеру тым днём. Опій дадалі пасля таго, як порцыю адклалі для памочніка конюха, бо астатнія елі на вечеру тое ж самае без шкодных наступстваў. Хто з іх мог падсыпаць парашок так, каб не заўважыла пакаёўка? Каб адказаць на гэтае пытанне, варта звярнуць увагу на красамоўнае маўчанне сабакі, бо з адной правільнай высновы нязменна вынікае іншае. З гісторыі пра з'яўленне Сімпсана вядома, што на стайнях трымалі сабаку. Але калі нехта зайшоў і вывеў коня, сабака не забрахаў і не разбудзіў двух памочнікаў на гарышчы. Відавачна, апоўначы завітваў нехта, каго ён добра ведаў. Я быў ужо ўпэўнены ці амаль упэўнены, што менавіта Джон Стрейкер прыйшоў на стайні ў глухую ноч і вывеў срэбнага месяца. З якой мэтай? Відавачна, з несумленнай, інакш навошта яму было труціць свайго ўласнага памочніка. І ўсё ж я не зусім разумеў прычыны. І да гэтага здарэння бывала такое, што трэнеры праз агентаў ставілі велізарныя сумы грошай супраць сваіх каней, а потым з дапамогай нейкага махлярства перашкаджалі ім выйграць.
Часам каня прытрымліваў жакей. Часам падман быў больш тонкі і надзейны. Але што ж тут? Я спадзяваўся, што змест ягоных кішэняў дапаможа мне зрабіць правільную выснову. Так і атрымалася. Вы, вядома ж, не забыліся на той адметны нож, які знайшлі ў руцэ забітага. Разважліваму чалавеку ніколі не прыйдзе на розум узяць яго за зброю. Такі кшталт ножа, як паведаміў нам доктар Эвотсан, выкарыстоўваецца для найдалікатнейшых аперацый у хірургіі. Яго і збіраліся скарыстаць для далікатнай аперацыі той ноччу. З вашым шырокім досведам у іпадромных пытаннях, палкоўнік Рос, вы, напэўна, ведаеце, што можна крыху падрэзаць сухажылле каня пад сцягном, пад скурай, так што ніякіх слядоў не застанецца. Конь пры гэтым пачне крыху кульгаць, што спішуць на расцягненне падчас практыкаванняў ці сімптом рэўматызму, але ніколі не западозраць несумленай гульні. «Лихадзей, нягоднік!» – выгукнуў палкоўнік. Цяпер у нас ёсць тлумачэнне таго, навошта Джону Стрейкеру было вывадзіць каня на тарфянікі. Такі гарачы скакун дакладна разбудзіў бы і мёртвага, калі б адчуў укол нажа. Абсалютна неабходна было рабіць гэта на адкрытым паветры. «Я быў проста сляпы», – абурыўся палкоўнік. «Ясна, навошта яму спатрэбіліся свечка і запалкі?» «Несумненна. Але падчас агляду яго маёмасці мне пашанцавала выявіць не толькі метад, але і матыў злачынства. Як дасведчаны чалавек, палкоўнік, вы ведаеце, што людзі не схільныя насіць з сабою чужыя рахункі ў кішэнях. Большасці з нас хапае клапатаў са сваімі. Я адразу ж зрабіў выснову, што Стрейкер вёў двайное жыццё і ўтрымліваў яшчэ адну сям'ю. Змест рахунка паказаў, што ў справе прысутнічае дама з дарагімі звычкамі. Вы шчодры да вашых слуг, але наўрад ці хтосьці з іх можа купляць жаночыя сукенкі для шпацыру за 20 гінеяў. Я запытаў місіс Стрейкер пра сукенку так, што яна ні пра што не здагадалася. Пераканаўшыся, што такой сукенкі яна ў вочы не бачыла, я выпісаў адрас мадысткі і думаю, што завітаўшы туды з фотаздымкам Стрейкера, змагу лёгка высветліць асобу загадкавага містера Дэрбішыра. Цяпер усё было ясна. Стрейкер завёў каня ў яміну, дзе святло свечкі было б небачнае. Сімпсан, уцякаючы, згубіў свайную хустку, якую Стрейкер падабраў. Можа быць, таму, што яму прыйшла ідэя, напрыклад, замацаваць ёю нагу срэбнага месяца. У яміны ён стаў ззаду каня і запаліў святло. Але жывёліна, спалоханая раптоўным выбліскам, а можа, апанаваная жывёльным прадчуваннем таго, што ёй збіраюцца ўчыніць шкоду, выбрыкнула. Жалезная падкова трапіла Стрейкеру проста па лобе. Папярэдне, нягледзячы на дождж, ён зняў свой макінтош, бо збіраўся рабіць далікатную аперацыю, таму пры падзенні нож паласнуў яго па сцягне. «Ну што, я праясніў справу? Цудоўна!» – выгукнуў палкоўнік. «Цудоўна, цудоўна. Гучыць так, быццам вы прысутнічалі падчас гэтых падзей». Мой канчатковы стрэл, варта сказаць, быў амаль наўздагад. Мне прыйшло да галавы, што такі празорлівы чалавек, як Стрейкер, не ўзяўся б за такую тонкую справу, як падрэзка сухажылляў, без невялікай практыкі. Але як ён мог практыкавацца? Я ўбачыў авечак і спытаўся пра іх, і на маё здзіўленне высветлілася, што я меў рацыю. Вярнуўшыся ў Лондан, я завітаў да мадысткі, якая, натуральна, пазнала свайго пастаяннага пакупніка, што называўся Дэрбішырам, і меў вельмі фарсістую жонку, прыхільніцу дарагіх сукенак. У мяне няма сумневаў, што дзеля яе прыхамаціў ён па вушы залез у пазыкі і вырашыў паправіць свае справы праз злачынства. «Вы патлумачылі ўсё апроч аднаго», – усхвалявана, сказаў палкоўнік. «Дзе ж быў конь?» «Ён уцёк, а потым пра яго клапаціўся адзін ваш сусед. Мяркую, тут мы мусім пайсці на амністыю». «О, мы ўжо на станцыі Клэпхэм, калі я не памыляюся, і меней чым праз 10 хвілін будзем на станцыі Вікторыя. Калі вы пажадаеце выкурыць цыгару ў нашых пакоях, палкоўнік, буду рады адказаць на любыя іншыя пытанні пра справу, якія вас узнікнуць», – пераклала Алена Казлова. Кардонная скрынка. Праглядаючы справы, якія лепш за ўсё ілюструюць выдатныя разумовыя здольнасці майго сябра Шэрлака Холмса, я, наколькі магчыма, спрабую выбіраць самыя нескандальныя з іх, якія ў той жа час далі раскрыцца ягонаму таленту. На жаль, цалкам выкінуць скандальнасць са злачынства немагчыма, і хранікёр мусіць выбіраць, ахвяраваць яму важнымі, але скандальнымі дэталямі і такім чынам стварыць падманнае ўяўленне пра справу альбо скарыстацца тым, што дае яму выпадак, а не выбар. Пасля гэтай кароткай прадмовы я вяртаюся да сваіх нататак пра тое, што аднойчы абярнулася дзіўным, а часам нават жахлівым ланцужком падзеяў.
Быў сляпучы і гарачы жнівеньскі дзень. Бейкер-стрыт нагадвала печку, а з іх хоткага сонечнага святла, што падала на жоўты цагляны дом праз дарогу, не маглі вытрымаць вочы. Цяжка было паверыць, што гэта тыя самыя сцэны, якія так паныла выглядалі ў зімовым тумане. Мы прыспусцілі шторы, а Холмс скурчыўся на канапе, чытаючы і перачытваючы ліст, атрыманы з ранішняй поштай. Мяне ж служба ў Індыі прывучыла пераносіць гарачыню лягчэй, чым холад, і 90 градусаў на тэрмометры надта не назалялі. Толькі вось у ранішніх газетах не было анічога цікавага. Сесія парламента закрылася, усе збеглі за горад, і я таксама прагнуў апынуцца на паляне Нью-Фореста ці на беразе Саўдсі. Спустошаны рахунак змусіў мяне адкласці вакацыі, а мой кампаньён ставіўся да мора і вёскі з абсалютна аднолькавай агідаю. Шчасцем для яго было знаходзіцца ў цэнтры 5-мільённага горада, плетучы сваю павуціну, якая чуйна дрыжала ад найменшых чутак і намёкаў на нераскрытае злачынства. Сярод ягоных шматлікіх здольнасцяў не знайшлося месца тонкаму адчуванню прыроды, і адзіным, што магло адцягнуць яго ўвагу ад гарадскога ліхадзея, была неабходнасць высочваць ліхадзея вясковага. Палічыўшы Холмса занадта задуменным для завізвання гутаркі, я шпурнуў у кут беззмістоўныя газеты і, адкінуўшыся на крэсле, таксама занурыўся ў развагі. І тут голас сябра перарваў ход маіх думак. «Маеце рацыю, Уотсан!» – прамавіў Холмс. «Гэта, мабыць, самы бязглузды спосаб улагоджваць спрэчкі. Безумоўна!» – выгукнуў я і тут зразумеў, што ён адказвае на мае непрамоўленыя думкі. Я выпрастаўся на крэсле і ў неймаверным здзіўленні паглядзеў на сябра. «Але як, Холмс?» – усклікнуў я. «Гэта па-за межамі майго ўяўлення». Ён шчыра рассмяяўся ў адказ на маю збянтэжанасць. «А помніце, – сказаў ён, – як зусім нядаўна я чытаў вам урывак з аднаго апавядання По, дзе герой робіць выснову з непрамоўленых думак свайго кампаньёна. Вы яшчэ тады патлумачылі гэта выключна майстарствам аўтара, а да маіх словаў аб тым, што для мяне такое ўжо ўвайшло ў звычку, паставіліся скептычна. Ды не можа быць. Магчыма, ваш язык гэтага не сказаў, дарагі мой Уотсан, але дакладна сказалі вашыя бровы. Таму, калі я ўбачыў, як вы адкінулі газету і занурыліся ў думкі, то ўзрадаваўся магчымасці счытаць іх і потым у іх уварвацца, каб даказаць, што добра вас разумею. Але я ўсё яшчэ сумняваюся. Ва ўрыўку, які вы мне зачытвалі, загаварыў я, герой робіць высновы, грунтуючыся на дзеяннях чалавека, за якім назірае. Калі я правільна памятаю, той спатыкнуўся аб кучу камянёў, зірнуў на зоркі і ўсё такое. Але я спакойна сядзеў на крэсле, якія ж падказкі я мог вам даць. Вы да сябе несправядлівыя. Твар дадзены чалавеку, каб той мог паказваць, што адчувае, і ваш у гэтым плане аддана вам служыць. Хочаце сказаць, вы прачыталі мае думкі па твары. Па твары і асабліва па чах. Вы ж цяпер не ўспомніце, з чаго пачалі задумвацца. Не ўспомню. Тады я вам скажу. Вось вы адкінулі газету, што перавяло маю ўвагу на вас, і паўхвіліны сядзелі з безуважным выразам твару. Потым вашыя вочы спыніліся на партрэце генерала Гордана ў новай рамцы, і па тым, як ваш твар змяніўся, я зразумеў, што механізм разважанняў запушчаны. Але доўга гэта не цягнулася. Ваш пазірк слізгануў па выяве Генры Орда Бичера зусім без рамкі і спыніўся на версе вашых кніг. Потым вы паглядзелі на сцяну, і ход вашых думак стаў відавачны. Вы думалі, што калі б Бичер быў у рамцы, ім можна было б закрыць пустое месца на сцяне, і ён добраспалучыўся б з Горданам. Як дакладна вы ўсё прасачылі, усклікнуў я. Тут заблукаць было б цяжка. Але вось вашыя думкі вяртаюцца да Бичера, і вы пільна глядзіце на яго партрэт, нібыта спрабуеце па рысах зразумець характар. Потым перастаеце жмурыцца, але ўсё яшчэ пазіраеце туды, а ваш твар робіцца задуменным. Вы згадваеце эпізоды кар'еры Бичера. Я цудоўна разумеў, што пры гэтым вы не маглі не думаць пра місію ад імені паўночных штатаў, з якою ён прыязджаў сюды падчас грамадзянскай вайны, бо памятаю вашае палкае абурэнне тым, як прынялі яго асабліва буйныя галовы. Вы так цвёрда стаялі тады на сваім, што я ведаў. Думаючы пра Бичера, вы не маглі не згадаць пра гэта. Праз імгненне я ўбачыў, што вы адвялі вочы ад партрэта і, відавочна, задумаліся пра грамадзянскую вайну. А потым вашыя вусны застылі, вочы заблішчалі, вы сціснулі кулакі, і я ўпэўніўся, што вы думаеце пра мужнасць, якую паказалі абодва бакі ў той адчайнай барацьбе. Ваш твар пасумнеў, галава апусцілася. Вы разважалі пра скруху, вусціш і пустую марнасць жыцця.
Рука пацягнулася да старой раны, па твары праслізнула усмешка, якая сказала мне, што думка пра бязглуздаць такога спосабу вырашаць міжнародныя непаразуменні завалодала вамі. Тут я ўголас пагадзіўся з вамі ў гэтым і рады быў упэўніцца, што мае высновы былі слушнымі. Цалкам слушнымі, адказаў я. І цяпер, калі вы ўсё растлумачылі, вымушаны прызнацца, што гэта так жа ўражаны, як і раней. Завяраю вас, дарагі Оцан, усё гэта даволі павярхоўна, і я б не прыцягваў да гэтага вашай увагі, калі б аднойчы вы не выказалі пэўны недавер. Але ў мяне тут ёсць нешта, што можа выявіцца цяжэйшым, чым маё сціплае практыкаванне ў чытанні думак. Вы не бачылі ў газетах кароткай нататкі пра надзвычайную пасылку, што прыйшла поштаю да міс Кушинг на Крос-стрыт у Кройдане? Не заўважыў нічога такога. Значыць, прапусцілі. Дайце мне газету, вось яно пад фінансавай калонкай. Ці не будзеце ласкавыя зачытаць у голас? Я злавіў газету, якую ён накінуў, і пачаў чытаць згаданую нататку. Яна называлася «Жахлівая пасылка». Міс Сьюзан Кушинг, што жыве на Крос-стрыт у Кройдане, зрабілася ахвярай таго, што можна было бы палічыць агідным розыгрышам, калі б не акалічнасць, якая надала выпадку злавесны сэнс. Учора а 2 гадзіне дня паштальён прынёс жанчыне невялікі пакет у карычневай паперы. Унутры была кардонная скрынка, запоўненая буйной солю. Высыпаўшы яе, міс Кушинг з жахам убачыла, што там ляжаць чалавечыя вушы, відавочна зусім нядаўна адрэзаныя. Скрынка была дасланая з пошты ў Белфасце папярэдняй раніцы. Адпраўнік пазначаны не быў, а тое, што міс Кушинг, 50-гадовая незамужняя лэдзі, якая вядзе ў найвышэйшай ступені адасоблены лад жыцця і мае так мала знаёмых і карэспандэнтаў, што атрымлівае пошту выключна рэдка, робіць справу яшчэ больш таямнічай. Зрэшты, некалькі гадоў таму яна жыла ў Пенджы і здавала пакоі ў сваім доме 3 маладым студэнтам-медыкам, якім была вымушаная пазней адмовіць праз шум і непрыемныя звычкі. Паліцыя трымаецца меркавання, што гэтую агідную эскападу ў дачыненні да міс Кушинг маглі здзейсніць тыя трое, пакрыўджаныя і захопленыя жаданнем напалахаць яе, даслаўшы парэшткі з анатамічкі. Праўдападобнасці гіпотэзе надае тое, што адзін з тых студэнтаў прыехаў з поўначы Ірландыі, а менавіта, наколькі ведае міс Кушинг, з Белфаста. На дадзены момант справа актыўна расследуецца, да працэсу далучыўся містер Лестрад, адзін з найразумнейшых нашых дэтэктываў. Гэта ўсё, што ведае Daily Chronicle, заўважыў Холмс, калі я скончыў. А цяпер пра нашага сябра Лестрада. Раніцай я атрымаў ад яго запіску, дзе гаварылася: «Мне здаецца, гэта вашая дзялянка. Мы ўпэўненыя, што справу разблытаем, толькі вось невялічкая замінка. Мы, безумоўна, тэлеграфавалі на пошту ў Белфасце, але ў той дзень у іх было столькі пасылак, што яны не могуць ні ідэнтыфікаваць адну канкрэтную, ні ўспомніць адпраўніка. Скрынка важыць паўфунта. Звычайная жоўта-аранжавая і нічым не можа нам дапамагчы. Гіпотэза пра студэнта-медыка па-ранейшаму падаецца мне найбольш верагоднай, але калі ў вас ёсць парачка вольных гадзін, я б з радасцю з вамі сустрэўся. Я цэлы дзень буду ці ў тым доме, ці ў паліцэйскім участку. Што скажаце, Оцан? Ці здолееце вы падняцца над гарачынёй і выправіцца са мной у Кройдан? Раптам справа прыдасца для вашых хронік. Я даўно хацеў чым-небудзь заняцца. Вось і зоймецеся. Пазваніце, каб прынеслі абутак і скажаце выклікаць кэб. Я вярнуся праз хвіліну, толькі перапрануся і наб'ю партсігар. Пакуль мы ехалі ў цягніку, усчалася залева, і Кройдан сустрэў нас нашмат менш гнятлівай спёкай, чым правадзіў Лондан. Холмс папярэдне даслаў тэлеграму. Таму на станцыі нас чакаў Лестрад, такі ж жылісты, такі ж вяртлявы і гэтак жа падобны да тхара, як заўсёды. За 5 хвілінаў мы дайшлі да Крос-стрыт, дзе жыла міс Кушинг. Гэта была вельмі доўгая вуліца з 2павярховымі цаглянымі дамамі паабапал, акуратнымі і строгімі, з выбеленымі каменнымі сходамі, з якіх, перашэптваючыся, за намі сачылі групкі жанчын у фартухах. На паўдарозе ўніз Лестрад спыніўся і пастукаў у дзверы, якія адчыніла дзяўчынка-служка. Нас правялі ў гасцёўню, дзе сядзела міс Кушинг, жанчына са спакойным тварам, мяккім позіркам і пасівелымі валасамі, што віліся па скронях. На каленях у яе ляжала абшытая сурвэтка, а побач на зэдліку стаяў кошык з каляровымі шаўковымі ніткамі. «Яны ў павецы, гэты жах», — сказала яна, убачышы Лестрада. «Вы б не маглі іх забраць, каб следу не засталося?» «Так і зраблю, міс Кушинг.
Я проста хацеў, каб яны пабылі тут, пакуль мой сябар, містер Шерлок Холмс, не зірне на іх у вашай прысутнасці. Навошта ж мае прысутнасць, сэр? На выпадак, калі ён пажадае задаць колькі пытанняў. Якая карысць распытваць мяне, калі я ўжо сказала вам, што не ведаю пра гэта нічога? Безумоўна, мадам, мякка прамовіў Холмс у сваёй зайсёднай манеры. Вы, без сумневу, ужо больш чым дастаткова панерваваліся. Так, сэр. Я чалавек ціхі і жыву вельмі адасоблена. Мне нязвыкла бачыць сваё імя ў газетах, а паліцыю ў сваім доме. Тут гэтага страхоцця няма, містер Лестрад, калі хочаце на іх зірнуць, ідзіце ў паветку. Гэта быў маленькі навес у невялічкім садзе, што расцілаўся за домам. Лестрад зайшоў туды і вынес жоўтую кардонную скрынку з кавалкам карычневай паперы і абрыўкамі вяроўкі. У канцы сцяжынкі стаяла лаўка, на якую мы ўселіся, і Холмс пачаў старанна вывучаць рэчы, перададзеныя яму Лестрадам. «Вяроўка надзвычай цікавая», – заўважыў ён, падымаючы яе да святла і абнюхваючы. «Што вы пра яе думаеце, Лестрад?» «Яна прасмоленая. Менавіта, гэта кавалак прасмоленага шпагату. Без сумневу, вы таксама заўважылі, што міс Кушынг перарэзала яго нажніцамі, пра што сведчыць двайны след на канцах. Гэта важна». «Не бачу ніякай важнасці», – адказаў Лестрад. «Важнасць у тым, што вузел застаўся цэлы, а вузел гэты вельмі асаблівы. Ён завязаны вельмі акуратна. Я ўжо адзначыў гэта, робячы нататкі», – самазадаволена прамавіў паліцэйскі. «Вось і ўсё пра шпагат», – усміхнуўся Холмс. «Цяпер пра упакоўку. Карычневая папера з выразным пахам кавы. Як вы гэтага не заўважылі? Гэта ж так відавачна. Адрас напісаны друкаванымі літарамі, даволі неахайна. Міс С. Кушинг, Кросс-стрыт, Кройдан. Асадка з пляскатым вастрыём, імаверна, Джей. Атрамант найгоршай якасці. Кройдан спачатку напісалі праз потым выправілі на А. Такім чынам пасылку адправіў мужчына, почырк выразна мужчынскі, які не можа пахваліцца адукаванасцю і не ведае горада Кройдан. Пакуль усё добра. Скрынка паўфунтавая, жоўта-аранжавая, нічым не асаблівая, акрамя адбіткаў вялікіх пальцаў у левым ніжнім куце. Запоўненая буйной солю, прызначанай для захоўвання скураной сыравіны і рознай нізкагатунковай прадукцыі. І ўнутры вось такое своеасаблівае ўкладанне. Гаворачы так, ён дастаў вушы і, паклаўшы на калені дошку, уважліва іх агледзеў, а мы з Лестрадам нахіліліся над ім і пазіралі то на жахлівыя парэшткі, то на засяроджаны і напружаны твар нашага кампаньёна. Урэшце, ён вярнуў вушы ў скрынку і пэўны час сядзеў, глыбока задумаўшыся. «Вы, безумоўна, заўважылі, – парушыў маўчанне Холмс, – што вушы няпарныя. Так я адзначыў. Але калі гэта розыгрыш студэнтаў, якія маюць доступ у анатамічку, яны лёгка маглі даслаць вушы як з розных цэлаў, так і з аднаго. Менавіта, толькі гэта не розыгрыш. Вы ўпэўненыя? Розыгрыш вельмі малаімаверны. Цэлы ў анатамічках апрацуваюць насычальным растворам, а на гэтых вушах яго не следу. Яны, так бы мовіць, свежыя. Іх адрэзалі тупым інструментам. Не падобна, што гэта рабіў студэнт. Зноў жа, у якасці кансерванту медык выкарыстаў бы карболавы спірт ці спірт-рэктыфікат, ніяк не буйную соль. Паўтараю, гэта не розыгрыш. Нам належыць расследаваць сур'ёзнае злачынства. Лёгкія дрыжыкі прабеглі па маім целе ад гэтых словаў і ад твару Холмса, чые рысы скамянелі ў суворым і змрочным выразе. Здавалася, такая жорсткая завязка прадракае нейкі пакуль невядомы і невытлумачальны жах, які неўзабаве праявіцца. Але Лестрад пакруціў галавой, як чалавек, якога ўпэўнілі толькі напалову. «Так, ёсць пярэчанні супраць версіі розыгрышу», – сказаў ён, «але наконт іншага сумневы яшчэ большыя. Нам вядома, што гэтая жанчына жыла і тут, і ў Пенджы, ціхім, рэспектабельным жыццём апошнія 20 гадоў. Ды яна з дому ледзь выходзіла ўвесь гэты час. Навошта ж, чорт бяры, нейкі зламыснік будзе дасылаць ёй доказы свае віны, калі яна пра тое, што адбываецца, мае роўна такое ж уяўленне, як і мы. Ну, ці яна выключна таленавітая акторка. Гэта ўсё мы мусім высветліць», – адказаў Холмс. «І я прыступаю да справы, дапусціўшы, што мае высновы слушныя і было здзейсненае двайное забойства. Адно вуха тут жаночае, яно маленькае, прыгожай формы і праколатае. Другое мужчынскае, надзвычайна загарэлае і таксама праколатае. Мяркую, гэтыя людзі мёртвыя, і на чай мы б ужо пра іх пачулі. Сёння пятніца. Пасылку адправілі ў чацвер раніцай. Такім чынам, трагедыя здарылася аўторак сераду альбо раней. Калі гэтыя два чалавекі мёртвыя, хто, як на іх забойца, даслаў міс Кушинг сведчанне свайго ўчынку? Дапускаем, што адпраўнік пакета той, хто нам патрэбны.
Але ў яго мусілі быць важкія прычыны даслаць усё гэта менавіта ёй. Што ж за прычыны? Відавочна, ён хацеў сказаць, што справа зробленая. Альбо каб ёй стала балюча. Але ў такім выпадку яна павінная ведаць, хто гэта. А яна ведае. Сумняюся. Калі яна ведала, навошта пазваніла ў паліцыю? Самым разумным было б проста закапаць гэтыя вушы, і яна б так і зрабіла, калі б хацела выгарадзіць забойцу. А калі б не хацела, то сказала б яго імя. Гэтай блытанінай варта заняцца. Холмс гаварыў хутка і звонка, уважліва гледзячы наверх садовай агароджы, але тут жыва ўскочыў і пабег у дом. «У мяне некалькі пытанняў да міс Кушинг», — сказаў ён. «Тады я вас тут пакіну», — сказаў Лестрад, «бо ў мяне яшчэ адна справа. Думаю, ад міс Кушинг я не даведаюся нічога новага. Знойдзеце мяне ў паліцэйскім участку. Мы зазірнем па дарозе на цягнік», — адказаў Холмс. Праз хвілю мы з ім вярнуліся ў гасцёўню, дзе ціхамірная ледзі дагэтуль спакойна абшывала сваю сурвэтку. Калі мы зайшлі, яна паклала яе на калені і паглядзела на нас прыязнымі і праніклівымі блакітнымі вачыма. «Я ўпэўненая, сэр», — сказала яна, «што ўсё гэта памылка і скрынка прызначалася не мне. Я некалькі разу сказала гэта джентльмену са Скотланд-Ярда, але ён толькі пасмяяўся. У мяне няма ніводнага ворага, наколькі я ведаю, дык навошта камусьці так з мяне жартаваць?» «Я схіляюся да такой самай думкі, міс Кушинг», — адказаў Холмс, усаджваючыся на крэсла побач. «Думаю, больш чым імаверна, што...» Ён запнуўся, і я быў уражаны, убачыўшы, што ён з выключнай цікаўнасцю разглядае профіль жанчыны. Здзіўленне і радасць у адзін момант прамільгнулі на яго напружаным твары, але калі міс Кушинг пачала азірацца ў пошуках прычыны яго раптоўнага маўчання, Холмс выглядаў гэткім жа спакойным, як заўсёды. Я ўважліва паглядзеў на яе пакой, на яе пасівелыя валасы, на яе акуратны каптур, на маленькія пазалочаныя завушніцы і спакойны твар, але не ўбачыў нічога, што магло б так відавачна ўсхваляваць майго сябра. У мяне пара пытанняў. «Ох, я так стамілася ад пытанняў», — нецярпліва ўсклікнула міс Кушинг. «Наколькі я разумею, у вас дзве сястры. Як вы пра гэта даведаліся?» Я хуценька агледзеў пакой, калі заходзіў, і ўбачыў, што вунь там на каміннай паліцы у вас стаіць здымак 3 ледзі, адна з якіх дакладна вы, а астатнія да вас так падобныя, што ў сваяцтве можна не сумнявацца. Так, вы маеце рацыю. Гэта мае сёстры Сара і Мэры. А вось тут, ля майго локця, іншы здымак, зроблены ў Ліверпулі. Вашая малодшая сястра разам з мужчынам, мяркуючы па форме сцюардам. Я бачу, яна тады не была замужам. Вы вельмі спрытны назіральнік. Гэта маё рамяства. Што ж, вы зноў маеце рацыю. Але яна выйшла за містера Браўнера праз некалькі дзён. Ён тады плаваў на паўднёва-амерыканскіх рэйсах, але так закахаўся, што і падумаць не мог пра тое, каб пакінуць яе так надоўга, таму перавёўся на ліверпульскія і лонданскія судны. О, магчыма, на пераможцу? Не, апошні раз, калі я чула пра гэта, быў майскі. Джым аднойчы прыходзіў сюды мяне наведаць. Гэта было перад тым, як ён сарваўся, а пасля піў увесь час, калі спускаўся на бераг. Адзін глыток рабіў з яго поўнага вар'ята. Ох, дзень, калі ён зноў прыклаўся да бутэлькі, быў найгоршым днём. Спачатку ён разарваў адносіны са мной, потым пасварыўся з Сарай, а потым Мэры перастала пісаць, і з таго часу мы не ведаем, як яны там. Міс Кушинг відавочна гаварыла пра тое, што вельмі глыбока яе закранала. Як большасць людзей, што жывуць самотна, спачатку яна саромелася, але неўзабаве зрабілася выключна гаваркаю. Яна шмат расказала нам пра свайго зяця Сцюарда, а потым забрыла нават ва ўспаміны пра былых арандатараў, студэнтаў-медыкаў, выбалбатаўшы нам усё пра іх правіннасці, імёны і бальніцы, дзе яны працавалі. Холмс уважліва слухаў, час ад часу задаючы пытанне. «А вашая другая сястра Сара», — сказаў ён, «мяне дзівіць, што дзве незамужнія ледзі не вядуць гаспадарку разам. О, калі б вы ведалі Сару, вы б не здзіўляліся. Пасяліўшыся ў Кройдане, я паспрабавала гэта арганізаваць, і мы жылі разам, але каля 2 месяцаў таму вымушаныя былі раз'ехацца. Не хачу гаварыць кепскае пра ўласную сястру, але Сара ўвесь час хадзіла раздражнёная, і ёй немагчыма было дагадзіць. Вы казалі, яна пасварылася з ліверпульскімі сваякамі. Так, а яны ж былі адзін час найлепшымі сябрамі. Яна пераехала туды, каб быць побач з імі, а цяпер не ведае, як яшчэ аблаяць Джыма Браўнера. Тыя 6 месяцаў, што яна была тут, яна гаварыла толькі пра яго алкагалізм і яго манеры. Мабыць, яму не падабалася, што яна ўсюды ўмешваецца, вось і выказаў ёй усё наўпрост.
Дякую, міс Кушинг, сказав Холмс, падымаючыся і кланяючыся. Здаецца, вы казалі, што ваша сястра Сара жыве на Нью-стрыт у Велінгтане. Да пабачэння, і мне вельмі шкада, што вам прынесла столькі клопату справа, якая да вас, як вы сказалі, не мае ніякага дачынення. Калі мы выйшлі, міма ехаў кэб, і Холмс паклікаў яго. «Ці далёка да Велінгтана?» – спытаў ён у фурмана. «Усяго каля мілі, сэр», – адказаў той. «Цудоўна. Заскоквайце, Уотсан, трэба каваць жалеза, пакуль гарачае. Справа простая, але ёй ёсць парачка павучальных момантаў. Спыніцеся, калі будзем праязджаць міма тэлеграфа, дружа». Адправіўшы кароткую тэлеграму, Холмс усю астатнюю дарогу паўляжаў у кэбе, насунуўшы капялюш на нос, каб засланіцца ад сонца. Кэбмен спыніўся ля дома зусім непадобнага да таго, які мы Кагадзе пакінулі. Мой сябра загадаў пачакаць і толькі падняў руку, каб пастукаць, як дзверы расчыніліся, і на ганку з'явіўся сур'ёзны малады чалавек у чорным, несучы ў руцэ зашмальцаваны капялюш. «Міс Кушинг дома?» – запытаўся Холмс. «Міс Сара Кушинг вельмі хворая», – быў адказ. «Ёй кепска, з учорашняга дня назіраюцца сімптомы цяжкога захворвання мозгу. Як яе доктар, я не магу ўзяць на сябе адказнасць і пусціць да яе кагосьці, таму раю вам вярнуцца дзён праз 10. Ён нацягнуў пальчаткі, зачыніў дзверы і пайшоў уніз па вуліцы. «Ну што ж, нельга дык нельга», – бадзёра сказаў Холмс. «Магчыма, яна бы не змагла ці не захацела вам штосьці расказваць. Мне не трэба, каб яна мне расказвала. Я хацеў проста зірнуць на яе. Зрэшты, думаю, я даведаўся ўсё, што хацеў. Завезіце нас у прыстойны гатэль, дружа, дзе можна паесці, а потым паедзем да нашага сябра Лестрада ў паліцэйскі ўчастак. Мы заказалі цудоўны абед, падчас якога Холмс гаварыў выключна пра скрыпкі, з трыумфам расказваючы, як набыў за 55 шылінгаў у габрэя-перакупшчыка з Тотнем Корт-роуд аўтэнтычнага Страдывары, сапраўдная цана якога як найменш 500 гінеяў. Потым, натуральна, перайшоў на паганенні, і мы гадзіну прасядзелі за бутэлькай кларэту, а Холмс расказваў мне паказку за паказкай пра гэтага выключнага чалавека. Даўно пераваліла за поўдзень, і сляпучае ззянне змянілася мяккім пералівістым зіхценнем. Калі мы падышлі да паліцэйскага ўчастка, Лестрад чакаў нас у дзвярах. «Тут вам тэлеграма, містер Холмс», – сказаў ён. «А, вось і адказ». Холмс раскрыў аркуш, прабег па тэксце вачыма і скамячыўшы засунуў у кішэню. «Парадак», – прамавіў ён. «Вы што-небудзь знайшлі?» «Я ўсё знайшоў». «Як?» – утарапіўся ў яго Лестрад. «Ды вы жартуеце?» Я ніколі ў жыцці не быў такі сур'ёзны. Жахлівае злачынства раскрытае і мяркую, што цяпер мне вядомыя ўсе яго дэталі. А злачынца? Холмс надрапаў некалькі словаў на адваротцы сваёй візітоўкі і кінуў яе Лестраду. «Вось імя», – сказаў ён. «Арышт вы зможаце правесці самае ранняе заўтра ноччу. Калі можна, не згадвайце, калі ласка, маё імя ў сувязі з гэтай справай. Я б хацеў асацыявацца толькі з тымі злачынствамі, раскрыццё якіх стварае хуі цяжкасці. Хадзімце, Уотсан». Мы пашыбавалі на вакзал, а Лестрад усё яшчэ захоплена глядзеў на візітоўку, якую кінуў яму Холмс. «Гэтая справа», – гаварыў увечары Шэрлак Холмс, калі мы ўжо нязмушана балбаталі за сігарамі ў нашай кватэры на Бейкер-стрыт. Адна з тых, дзе мы, як і ў расследаваннях, апісаных вамі пад назвамі «Эцюд у пунцавым» і «Знак 4», былі вымушаныя ў сваіх развагах ісці ад вынікаў да прычынаў. Я напісаў Лестраду з просьбай пераказаць падрабязнасці, якія мне патрэбныя для поўнай карціны і якія ён даведаецца, толькі калі затрымае таго чалавека. Гэта мы можам смела яму даверыць. Ён, канечне, абсалютна пазбаўлены інтэлекту, але учэпісты як бульдог, калі да яго дойдзе, што трэба рабіць. І, безумоўна, дзякуючы менавіта гэтай учэпістасці, ён лічыцца ў Скотланд-Ярдзе адным з найлепшых. «Дык, значыць, справа яшчэ не завершаная?» – спытаў я. «У асноўным, несумненна, завершаная. Мы ведаем, хто заварыў гэтую мерзоту, хаця адна з ахвяраў пакуль нас пазбягае. Вы ж, я ўпэўнены, зрабілі свае высновы. Я мяркую, вы падазраеце Джима Браўнера, сцюарда ліверпульскага судна. О, гэта больш, чым падазрэнне. А я не бачу нічога, апроч няясных знакаў. На маю думку, ўсё наадварот гранічна ясна. Дазвольце я прабегуся па асноўных момантах. Мы пачалі расследаванне з абсалютна чыстага аркуша, што заўсёды ёсць перавагаю. У нас не было ніводнай гіпотэзы. Мы проста назіралі, каб потым зрабіць з гэтых назіранняў вывады. Што мы ўбачылі спачатку? Ціхмяную паважаную лэдзі, у якой, здаецца, няма ніякіх сакрэтаў, і фотаздымак, з якога вынікае, што ў яе 2 малодшыя сястры. У маёй галаве адразу ўспыхнула здагадка,
што скрынка магла б начацца адной з іх. Я тады адклаў гэтую думку ў бок, каб пацвердзіць ці абвергнуць яе ў вольны час. А потым мы пайшлі ў сад, дзе ўбачылі своеасаблівае змесціва маленькай жоўтай скрынкі. Шпагат быў з тых, якімі карыстаюцца на караблях падчас рамонту ветразяў, і ў расследаванні з'явіўся пах мора. Калі я заўважыў, што вузел завязаны распаўсюджаным сярод мараку спосабам, што пасылка адпраўленая з порта і што мужчынскае вуха праколатае, а гэта нашмат больш характэрна для матроса, чым для сухапутнага жыхара, я ўпэўніўся, што ўсіх удзельнікаў трагедыі варта шукаць, так бы мовіць, у мараходных колах. Вывучаючы надпіс на пасылцы, я ўбачыў, што адрасатам пазначаная міс С. Кушинг. Старэйшая сястра, безумоўна, міс Кушинг, і хаця яе імя пачынаецца на «С», з такім самым поспехам гэта магла быць адна з астатніх. У такім выпадку нам трэба было зноў пачаць з чыстага аркуша, таму я пайшоў у дом з намерам высветліць гэты пункт. Я быў амаль упэўнены, што адбылася памылка, і тут, як вы помніце, раптам застыў на месцы. Рэч у тым, што я ўбачыў нешта, што вельмі здзівіла мяне, і ў той жа час вельмі звузіла кола пошукаў. Як медык Оотсан, вы ведаеце, што сярод частак чалавечага цела няма больш разнастайнай за вушы. Кожнае вуха, як правіла, унікальнае і адрозніваецца ад усіх астатніх. У мінулагоднім антрапалагічным часопісе можна знайсці дзве мае кароткія манаграфіі на гэтую тэму. Таму я разглядзеў вушы са скрынкі вокам знайцы і старанна занатаваў асаблівасці кожнага. І ўявіце маё здзіўленне, калі, гледзячы на міс Кушинг, я ўбачыў, што яе вуха дакладна такое ж, як жаночае са скрынкі. Супадзенне было выключанае. Аднолькава пакарочаная вушная ракавіна, ідэнтычнае закругленне ўверсе, гэтаксама выгнуты ўнутраны храсток. Гэта дакладна было такое самае вуха. Я тут жа зразумеў вялізную важнасць назірання. Было відавачна, што ахвяра з ёю ў сваяцтве магчыма вельмі блізкім. Я завёю размову пра яе сям'ю, і вы памятаеце, што яна адразу выклала нам некаторыя вельмі каштоўныя падрабязнасці. Па-першае, яе сястру завуць Сара, чый адрас да нядаўняга часу быў той самы, што і Сьюзан, таму рабілася цалкам зразумела, як адбылася памылка і каму прызначаўся пакет. Потым мы пачулі пра гэтага сцюарда, жанатага з трэцяй сястрой, і даведаліся, што адзін час ён быў блізкі з міс Сарай настолькі, аж яна пераехала ў Ліверпуль, каб быць бліжэй да сям'і Браўнераў, пакуль іх не разлучыла сварка. Тая сварка на некалькі месяцаў перарвала ўсе сувязі паміж імі. Таму, калі Браўнер захацеў адправіць пасылку міс Сары, то несумненна напісаў бы яе стары адрас. І справа пачала прыемна праясняцца. Цяпер мы ведалі пра існаванне сцюарда, чалавека нястрыманага, схільнага глыбока захапляцца. Успомніце, як ён адмовіўся ад відавочна добрага месца, каб быць бліжэй да жонкі. Сюды ж дадайце нерэгулярныя моцныя запоі. У нас была падстава дапусціць, што яго жонка была забітая і што ў той жа час быў забіты мужчына, меркавана марак. Рэйнасць сама напрошвалася ў якасці матыву злачынства. Але навошта дасылаць сведчанні зробленага міс Сары Кушинг? Магчыма, падчас свайго жыцця ў Ліверпулі яна адыграла важную ролю ў падзеях, што прывялі да трагедыі. Заўважце, усе караблі гэтай лініі заходзяць у Белфаст, Дублін і Уотерфорд. Дапускаем, што Браўнер здзейсніў злачынства і адразу пагрузіўся на свой параход «Майскі». І бачым, што Белфаст – першае месца, адкуль ён мог адправіць сваю жахлівую пасылку. На гэтым этапе была магчымая і іншая выснова, і перш чым рухацца далей, я вырашыў яе праверыць, хаця і лічыў зусім малаверагоднай. Нешчасліва закаханы мог забіць містера і місіс Браўнер. У такім выпадку мужчынскае вуха належыць сцюарду. Супраць гэтай гіпотэзы ў мяне было шмат сур'ёзных перачанняў, але яна мела права на існаванне. Таму я тэлеграфаваў Элгару, майму сябру з ліверпульскай паліцыі, папрасіў яго праверыць, ці дома місіс Браўнер і ці адплыў яе муж на параходзе «Майскі», і разам з вамі выправіўся ў Велінгтан да міс Сары. У першую чаргу мне было цікава, наколькі сямейныя рысы бачныя ў яе вуху. Па-другое, яна магла даць нам вельмі важную інфармацыю, але я сумняваўся, што захоча. Яна мусіла чуць пра здарэнне, бо пра гэта гудзе ўвесь Кройдан, а яна адзіная ведала, каму прызначаўся пакет. Калі б яна жадала дапамагчы правасуддзю, то ўжо звязалася б з паліцыяй. Зрэшты, пайсці да яе было нашым абавязкам. Вось мы і пайшлі. І высветлілі, што навіна пра пасылку. А хвароба пачалася з прыбыцця апошняй, так уразіла яе, што міс Кушинг злегла з сімптомамі мазгавой гарачкі.
Было ясна як дзень, што ёй зразумелы ўвесь сэнс таго, што адбылося. Але гэтак жа ясна, што якой-кольвек дапамогі ад яе нам давядзецца пачакаць. Зрэшты, гэтая дапамога нам была не так ужо і патрэбная. Адказы чакалі ў паліцэйскім участку, куды я папрасіў тэлеграфаваць Элгара. Больш пераканаўчай гіпотэзы не існавала. Дом місіс Браўнер замкнуты ўжо 3 дні, і суседзі ўпэўненыя, што яна паехала на паўдзень наведаць сваякоў. У параходным агенцтве паведамілі, што Браўнер адчаліў на Майскім і па маіх падліках будзе на Тэмзе заўтра ноччу, дзе яго сустрэне бесталковы, але ўчапісты Лестрад, і я не сумняюся, што хутка мы даведаемся ўсе падрабязнасці. Шэрлак Холмс не падмануўся ў сваіх чаканнях. Праз 2 дні ён атрымаў аб'ёмны канверт, у якім была кароткая запіска ад паліцэйскага, а таксама некалькі машынапісных аркушаў памерам 13,8 цаляў. «Лестрад яго злавіў», — сказаў Холмс, зірнуўшы на мяне паўзверх папераў. «Думаю, вам будзе цікава даведацца, што ён піша. Дарагі містер Холмс, у адпаведнасці з планам, які мы выпрацавалі, каб праверыць нашыя гіпотэзы, гэтая мы цудоўная, праўда, Уотсан. Я прыбыў у докі Альберта учора а 6 вечара і падняўся на борт парахода «Майскі», які належыць ліверпульска-дублінска-лонданскай параходнай кампаніі. На мой запыт мне адказалі, што сцюарт на імя Джеймс Браўнер знаходзіцца на караблі, і што ад пачатку рэйса павадзіцца так дзіўна, што капітан вымушаны быў вызваліць яго ад выканання абавязкаў. Спусціўшыся да яго ў каюту, я ўбачыў, што Браўнер сядзіць на куфры, абхапіўшы галаву рукамі і пагойдваецца з боку ў бок. Ён мажны моцны хлопец, чыста паголены і вельмі смуглявы, чымсьці падобны да Олдрыджа, які дапамагаў нам у справе з фальшывай пральняй. Пачуўшы, навошта я прыйшоў, ён ускочыў, і я ўжо быў прыклаў да вуснаў свісток, каб паклікаць 2 хлопцаў з рачной паліцыі, што чакалі за дзвярыма, але Браўнера, здаецца, пакінулі сілы, і ён пакорліва даў надзець на сябе наручнікі. Мы даставілі яго ў камеру, прыхапілі таксама і куфар, каб праверыць, ці няма там доказаў яго віны, але, на жаль, апроч вялікага вострага нажа, які ёсць амаль у кожнага матроса, нічога не знайшлі. Зрэшты, патрэбы ў доказах мы больш не маем, бо прыведзены да інспектара, ён пажадаў зрабіць заяву, якую, безумоўна, занатаваў наш стэнаграфіст. Мы адрукавалі 3 копіі, адну з якіх я і прыкладаю. Як я і думаў, справа аказалася надзвычай простай. Але я ўдзячны вам, што папрысутнічалі пры маім расследаванні. З найлепшымі пажаданнямі шчыра ваш Г. Лестрад. Расследаванне сапраўды было надзвычай простае, заўважыў Холмс, але наўрад ці яно здавалася яму такім спачатку, калі ён паклікаў нас. Ну, давайце зірнем, што сказаў Джим Браўнер. Гэта заява, зробленая інспектару Монтгомеры ў шэдуэлскім участку паліцыі, і, на шчасце, гэта стэнаграма. Ці хачу я нешта сказаць? Так, у мяне ёсць што сказаць. Хачу ўсё апавесці, не то я чыся. Можаце мяне павесіць ці адпусціць. Мне ўсё адно, якой трасцы вы там задумалі. Клянуся, я вачай не заплюшчыў з таго дня, як гэта зрабіў, і не веру, што засну калі-небудзь, хіба што каб ужо не прачнуцца. Часам я бачу яго твар, але часцей за ўсё яе. Хтосьці з іх заўсёды перад вачыма. Ён такі нахмураны злы, а ў яе на твары нібыта здзіўленне. Ох, нявінная яхня, і як табе не здзівіцца, прачытаўшы смерць на твары, на якім ты рэдка бачыла штосьці, апроч кахання да цябе. Гэта ўсё Сара вінаватая, хай пракляцца чалавека, якога яна знішчыла, упадзе на яе і атруціць кроў у яе жылах. Не, я сябе не абяляю, я ведаю, я піў, павадзіўся як жывёліна. Але яна б не даравала, яна б тулілася да мяне, як вяроўка да блока, калі б тая жанчына не апаганіла наш дом. Бо Сара Кушынг мяне кахала, вось курань усіх няшчасцяў. Кахала, пакуль каханне яе не ператварылася ў атрутную нянавісць, калі яна даведалася, што адбітак нагі маёй жонкі ў брудзе мне даражэйшы, чым яе душа і цела. Іх было 3 сястры. Першая была проста, хорошая жанчына, другая Дебал, а трэцяя Анёл. Калі мы з Мэры ажаніліся, ёй было 29, а Сары 33. Мы былі так бясхмарна шчаслівыя, прыдбалі дом, і ва ўсім Ліверпулі не было жанчыны, лепшая за маю Мэры. Але потым мы ніяк запрасілі Сару пагасцяваць тыдзень, а тыдзень ператварыўся ў месяц, а затым яшчэ ў 1, пакуль яна не ўвайшла ў нашую сям'ю. Я тады з выпіўкай завязаў, мы паціху адкладалі грошы, бясхмарныя былі дзянёчкі. Бог ты мой, ці ж мог хто падумаць, што скончыцца такім? Хто мог такое ўявіць? Я нярэдка прыязджаў дадому на выхадныя, а бывала, калі параход затрымліваўся, чакаючы грузу, то і на цэлы тыдзень заставаўся.
таму часта бачыў сваю швагерку Сару. Яна прывабная жанчына, высокая, чорнавалосая, энергічная і гарачая, галаву горда так трымала, а генчыкі ў вачах, бы іскры ад вогнішча ўспыхвалі. Але клянуся ўсім святым, калі мая Мэры была пабач, я і думаць не думаў пра Сару. Клянуся. Мне часам здавалася, што ёй падабаецца заставацца са мною сам на сам ці выцягваць мяне на шпацыр, але ні пра што такое я ніколі не думаў. І вось аднаго вечару вочы ў мяне раскрыліся. Я вярнуўся з карабля, Мэры дома не было, а Сара была. Дзе Мэры, пытаюся. Пайшла па нейкіх рахунках плаціць. Я пачынаю нецярпліва расхаджваць па пакоі. Ты нават 5 хвілінаў без Мэры пражыць не можаш, Джим, пытае. Кепскія ж мае справы, калі цябе нават на кароткі час не можа задаволіць мая кампанія. Усё ў парадку, мая харошая, кажу я, падаю ёй руку па-добраму, і тут яна хапае яе сваімі, а яны гарачыя, быццам у ёй ліхаманка ці што. Я ёй у вочы паглядзеў, усё там убачыў. Так ясна было, што і словы не патрэбныя. Я нахмурыўся і руку вырваў. Я на хвілю пастаяла моўчкі, а потым па плячы мяне паляпала. Стары верны Джим, кажа і са здзеклівым смехам выбягае з пакоя. Ну і з таго часу Сара ўзненавідзела мяне ўсім сэрцам і душой, а яна з тых, хто ненавідзець умее. Я дурань быў, што дазволіў ёй з намі застацца, п'яны дурань, але ні слаўца Мэры не сказаў, я ж ведаў, што гараваць будзе. Спачатку ўсё ішло як звычайна, але неўзабаве я заўважыў, што Мэры змянілася. Яна заўжды была даверлай і нявіннай, а тут нейкай дзіўнай зрабілася, падазронай. Увесь час распытвала, дзе я быў, што рабіў, ад каго мне лісты прыходзяць, што ў мяне ў кішэнях і яшчэ безліч дурасцяў. Дзень пры дні гэты яе дзівацтва і раздражнёнасць толькі раслі, і мы пастаянна без усялякай прычыны сварыліся. Я тады так заблытаўся ва ўсім гэтым. Сара мяне пазбягала, але з Мэры яны былі неразлучныя. Цяпер я разумею, што яна пляла інтрыгі, атручваючы розум маёй жонцы і настройваючы яе супраць мяне. Але тады я быў сляпым аслом і не бачыў нічога. Ну, потым я сарваўся і зноў пачаў піць. Толькі вось думаю, што ніколі б гэтага не было, калі б Мэры не змянілася. А так у яе з'явіліся падставы гідзіцца мяне, і прорва паміж намі ўсё шырэла. А потым намаляваўся гэты Алек Фейрберн, і ўсё тысячакроць пагоршала. Спачатку ён нібыта да Сары хадзіў, а потым ніяк так сталася, што і да нас, бо быў ён хлопец прыемны і лёгка заводзіў сябраў усюды. Франтаваты такі зух, кемлівы, кучаравы, які паўсвету аб'ездзіў і мог цікава пра гэта расказаць. З ім было добра ў кампаніі, не спрачаюся, ды і надзіва далікатны і вітлівы быў для матроса. Бачна, што некалі ён больш часу правадзіў на паюцы, чым у кубрыку. Месяц ён хадзіў да мяне дадому, і ні разу мне не прыйшло ў галаву, што гэтай яго мяккасць і абыходлівасць давядуць да бяды. Урэшце аднойчы ўва мне нарадзілася падазрэнне, і з таго часу жыццё маё паляцела к чорту. Гэта проста дробязь была. Я зайшоў у гасцёйню без папераджання і, пераступаючы праз парог, убачыў на жончыным твары радасць. Але калі яна ўбачыла, хто ідзе, то ўся звяла і адвярнулася з расчараваным выглядам. Ну і мне хапіла. Мае крокі яна магла зблытаць толькі з хадою Алека Фейрберна. Калі б ён тады быў пабач, я б яго забіў, я ж як вар'ят раблюся, калі страчваю вытрымку. Мэры ўбачыла д'ябальскія іскрынкі ў маіх вачах, падбегла да мяне і схапіла за рукаў. «Не трэба, Джим, не!» – закрычала. «Дзе Сара?» – пытаюся. «На кухні». Іду туды і кажу: «Сара, каб нагі гэтага Фейрберна ў маім доме больш не было». «Гэта чаму?» – пытае ў адказ. «Таму, што я так хачу». «О, кажа, калі мае сябры недастаткова добрыя для гэтага дому, тады і я таксама». «Ты рабі, што хочаш», кажу, «але калі Фейрберн яшчэ раз суне сюды нос, я дашлю табе ў падарунак яго вуха». Мабыць, яна вельмі спалахалася, паглядзеўшы мне ў твар, бо нічога не адказала і ў той жа вечар ад нас з'ехала. Не ведаю я, проста са злосці Яна, гэта рабіла ціхацела пасварыць мяне з жонкай, калі падбівала яе здрадзіць. Як бы там ні было, яна наняла дом праз 2 вуліцы ад нас і пачала здаваць пакоі маракам. Фейрберн звычайна жыў там, а Мэры хадзіла да яго і сястры на гарбату. Як часта, не ведаю, але аднойчы я за ёю сачыў, і калі ўварваўся ў дом, Фейрберн збег ад мяне праз заднюю сцяну саду, як баязлівы нягоднік, якім, зрэшты, і быў. Я пакляўся жонцы, што заб'ю яе. Калі яшчэ хоць раз з ім убачу, і пацягнуў за сабою, а яна ішла, плачучы і дрыжучы, бледна як смерць. Паміж намі не засталося ні следу кахання. Я бачыў, што яна мяне ненавідзіць і баіцца. Ад гэтага яшчэ больш піў, а яна яшчэ больш грэбавала мною.
Сара ж зразумела, што ў Ліверпулі яна на жыццё не зарабіць, таму паехала, як я зразумеў, да старэйшай сястры ў Кройдан. А ў нас з Мэры ўсё цягнулася па-ранейшаму. І вось надышоў дзень, калі здарылася гэтая бяда і ўсё развалілася. Было гэта так. Я адплыў на майскім у 7-дзённы рэйс, але адна бочка адвязалася і зрабіла нам прабоіну, таму мы былі вымушаныя на 12 гадзінаў вярнуцца ў порт. Я сышоў на бераг і адправіўся дадому, спадзеючыся, што зраблю жонцы сюрпрыз і што яна будзе радая ўбачыць мяне так хутка. З такімі думкамі я павярнуў на нашую вуліцу. І тут міма праехаў кэб, а яна была там. Сядзела побач з Фейрбернам, яны балбаталі і смяяліся, а пра мяне і не згадвалі. А я стаяў і глядзеў на іх сходніка. Кажу вам, слова даю, што з таго моманту я над сабой не ўладарыў, калі ўспамінаю, усё туманным сном падаецца. Апошнім часам я піў шмат, а тут ад усяго разам і ашалеў. Мне ў скроні і цяпер нібыта докерскім малатком б'юць, а тая раніцы, здаецца, цэлая нігара ў вушах шумела і гула. Я павярнуўся і кінуўся за кэбам. Пры сабе ў мяне была цяжкая дубовая палка, і кажу вам, я адразу стаў як шалёны. Але пакуль бег, вырашыў схітрыць і крыху запаволіўся, каб я мог іх бачыць, а яны мяне не. Кэб спыніўся на вакзале. Ля касаў быў ладны такі натоўп, і я лёгка ў ім схаваўся. Яны купілі білеты да Нью-Брайтана, ну і я купіў толькі сею на 3 вагоны далей. Па прыездзе яны пайшлі наперад, а я за імі на адлегласці не больш чым у 100 ярдаў. Яны нанялі лодку і паплылі. Было ж вельмі горача, і яны спадзяваліся, што на вадзе лягчэй. Цяпер іх нібыта хтосьці аддаў у мае рукі. Стаяў невялікі туман, і бачнасць была не большаю за пару сотняў ярдаў. Я таксама ўзяў лодку і паплыў за імі. Іх чаўнак цьмяна віднеўся наперадзе, але яны веславалі прыкладна гэтак жа, як я, таму адплылі ад берага на добрую мілю, перш чым я іх дагнаў. Дымка атачала нас як завеса, а мы трое былі пасярод яе. Божа мой, ці змагу я хоць калі забыць іхныя твары, калі яны ўбачылі, хто плыве ў суседняй лодцы? Яна закрычала. Ён пачаў шалёна лаяцца і тыкаць у мяне вяслам, мабыць, убачыў сваю смерць у маіх вачах. Я ўхіліўся і ўдарыў яго той палкай. Яго галава раскалолася, нібы яйка. Можа, над ёй бы я злітаваўся, забыўшы сваё шаленства, але яна пацягнулася да яго, плачучы і паклікала: «Алек». І я ўдарыў зноў, і яна ўпала побач з ім, а я ператварыўся ў дзікага звера, што адчуў пах крыві. Калі б там была Сара, клянуся, яна б адправілася ўслед за імі. Я дастаў нож і не хопіць. Я адчуваў нейкую жорсткую радасць, уяўляючы, што будзе з Сарай, калі яна ўбачыць гэта і зразумее, да чаго давяло яе ўмяшанне. Потым прывязаў цэлы да лодкі, прабіў дошку і пачакаў, пакуль яны патануць. Я ведаў, што гаспадар падумае, нібыта яны згубілі кірунак у гэтым тумане, і іх знесла ў мора. Прывёў сябе ў парадак, вярнуўся на бераг, адплыў на сваім параходзе, і ні адна жывая душа не западозрыла, што адбылося. Той ноччу я падрыхтаваў пасылку для Сары, а назаўтра адправіў яе з Белфаста. Вось вы ведаеце ўсё. Можаце павесіць, можаце што хочаце, але вы не здолееце мяне пакараць больш, чым я пакараны ўжо. Вачэй не магу заплюшчыць, каб не бачыць 2 твараў, што глядзяць на мяне. Глядзяць, як тады, калі мая лодка вынырнула з туману. Я забіў іх хутка, а яны забіваюць мяне павольна. Яшчэ адна такая ноч, я ці звар'яцею, ці не дажыву да раніцы. Вы ж не пасадзіце мяне ў адзіночку, сэр. Злітуйцеся, малю вас, і няхай у смяротную гадзіну нехта абыдзецца з вамі гэтак жа, як вы са мной цяпер. Дзеля чаго гэта ўсё, Уотсан? Сумна прамовіў Холмс, адклаўшы паперы. Які сэнс у гэтым кругавароце пакутаў, жорсткасці і страху? У гэтага ж мусіць быць нейкая мэта, іначай нашым сусветам кіруе выпадак. А гэта неверагодна. Але якая мэта? Вось вечнае пытанне, на якое чалавечы розум так і не знайшоў адказу. Пераклала Кацярына Мацееўская «Жоўты твар». Публікуючы гэтыя нарысы, заснаваныя на шматлікіх выпадках, калі выбітны талент майго таварыша зрабіў нас гледачамі, а часам нават акторамі нейкай дзіўнай п'есы, натуральна, я апавядаю хутчэй пра яго паспехі, чым пра няўдачы. І гэта не столькі дзеля падтрымання яго рэпутацыі, бо, наадварот, калі ён заходзіў у тупік, энергія і рознабаковасць ягонай асобы ўражвалі найбольш, але таму, што калі ён цярпеў паразу, зазвычай ніхто іншы таксама не спраўляўся, і гісторыя заставалася без фіналу. Аднак бывала, што нават калі ён памыляўся, праўда, ўсё адно выхадзіла на паверхню. Я занатаваў недзе з паўтузіна такіх гісторый. Найцікавейшыя з іх – рытуал Масгрэйваў і тая, што я апавяду зараз.
Шерлак Холмс рэдка займаўся практыкаваннямі дзеля практыкаванняў, але мала хто быў здольны на большыя фізічныя высілкі. І, бясспрэчна, ён быў адным з найлепшых баксёраў сваёй вагавай катэгорыі, прынамсі, сярод тых, каго я бачыў. Але нагрузкі без мэты ён разглядаў як марнаванне энергіі, і разварушыць яго магла толькі нейкая новая справа. Тады ён быў абсалютна нястомным і няўрымслівым. Пры гэтым, як ні дзіўна, ён заўсёды трымаў сябе ў форме, ды і харчаваўся вельмі ўмерана, а ў побыце быў амаль аскетам. Калі не лічыць ужывання раз-пораз какаіну, у яго не было заганаў, а да наркотыку ён звяртаўся толькі на знак пратэсту супраць аднастайнасці быцця. Калі справы былі мізэрнымі, а газеты нецікавымі. Аднойчы ранняй вясной ён да таго разбысціўся, што пайшоў са мной на шпацыр у Гайд-парк, дзе на вязах прабіваліся першыя кволыя парасткі зеляніны, а на каштанах толькі-толькі пачыналі пакацца ліпкія коп'і пупышкі, ператвараючыся ў пяціканцовыя лісткі. Мы гулялі 2 гадзіны, у асноўным моўчкі, як гэта бывае з людзьмі, што добра ведаюць адно аднаго. Калі мы вярнуліся на Бейкер-стрыт, было каля 5 вечара. «Прашу прабачэння, сэр», — сказаў хлопчык-служка, як толькі мы адчынілі дзверы. «Прыходзіў нейкі джентльмен і пытаўся пра вас, сэр». Холмс зірнуў на мяне з дакорам. «Вось табе і пагулялі ў абед», — сказаў ён. «Гэты джентльмен ужо сышоў». «Так, сэр, ты запрасіў яго зайсці?» «Запрасіў, сэр». Ён зайшоў. І колькі чакаў? Паўгадзіны, сэр. Надта неспакойны джентльмен, сэр. Хадзіў увесь час туды-сюды, ще й нагамі прытупаў. Я стаяў за дзвярыма, сэр, і ўсё чуў. А потым наогул выйшаў у вітальню і я гаркне. Дык прыйдзе ён ці не. Так і сказаў, сэр. А я яму кажу, пачакайце, калі ласка, яшчэ крыху. А ён такі, тады я пачакаю на вуліцы, бо тут я задыхаюся. Хутка вярнуся. З гэтымі словамі ён узяў і пайшоў. Я і так, і гэтак, але не здолеў яго затрымаць. «Ладна, ладна, ты зрабіў, што мог», — сказаў Холмс, увайшоўшы ў пакой. «Усё ж такі вельмі прыкра, Уотсан. Мне вельмі патрэбная справа, а раз мужчына быў так занепакоены, то, здаецца, гэта нешта важнае. О, гэта ж не вашая люлька на стале, відаць, ён забыўся. Добрая старая брыяравая люлька з доўгім цыбукам. Гандляры тытунём называюць такія бурштынавымі. Цікава, колькі муштукоў з сапраўднага бурштыну ёсць у Лондане. Некаторыя лічаць, што ў сапраўдным бурштыне ў сярэдзіне заўжды ёсць якая-небудзь мушка. Што ж, відаць, ён сапраўды вельмі ўзрушаны, калі забыў тут люльку, якую відавачна вельмі беражэ. «Адкуль вы ведаеце, што ён яе вельмі беражэ?» – спытаў я. «Ну, новая такая люлька каштуе 7,5 шылінгаў. Цяпер глядзіце, яна двойчы рамантавалася. Раз драўляная частка, раз муштук. Абодва разы, як бачыце, яна была змацаваная срэбным колцам, а гэта даражэй, чым проста купіць новую люльку. Гаспадар вельмі яе шануе, калі аддае ў рамонт, замест таго, каб купіць новую за тыя ж грошы. Што-небудзь яшчэ?» – спытаў я, бо Холмс круціў у руках люльку, задумена яе разглядаючы, як заўсёды ў такіх выпадках. Ён падняў люльку і пастукаў па ёй доўгім указальным пальцам, як прафесар, калі чытае лекцыю пра косткі. «Люлькі – рэч надзвычай цікавая», – сказаў ён. «Нішта не мае ў сабе столькі індывідуальнасці, магчыма, апрача гадзіннікаў і матускаў. Аднак тут прыкметы не вельмі выразныя і не вельмі значныя. Уладальнік, відавачна мускулісты чалавек, ляўшун з выдатнымі зубамі, зуб бесклапотны ў сваіх звычках і не мае патрэбы ашчаджаць грошы. Мой сябар кінуў гэтую інфармацыю быццам ненаўмысна, але я заўважыў, што ён падняў на мяне вочы праверыць, ці сачу я за яго разважаннямі. «Вы думаеце, што ў чалавека справы ідуць добра, калі ён курыць 7-шылінгавую люльку?» – сказаў я. «Гэта гросвінарская сумесь па 8 пенсаў за унцыю», – адказаў Холмс, пастукаўшы па люльцы, каб высыпаць крыху тытуню сабе на далонь. А ён мог купіць выдатнае курыва за паўцаны, значыць, яму не трэба эканоміць. А іншыя пункты. У яго ёсць звычка прыкурваць люльку ад лямпаў і газавых гарэлак. Можна ўбачыць, што яна абвугленая знізу з аднаго боку. Вядома, запалка такога зрабіць не магла. Навошта трымаць запалку збоку ад люлькі? Але немагчыма запаліць люльку ад лямпы, не абвугліўшы галоўкі. І ўсё гэта з правага боку люлькі. Адсюль я раблю выснову, што яе ўладальнік ляўшун. Паднясіце люльку да лямпы, і вы ўбачыце, як натуральнавы праўшун трымаецца яе з левага боку ад полымя. Вы можаце запаліць адной ці іншым бокам, але ніяк не пастаянна. Тут жа заўсёды запальвалі адным чынам далей. Ён пракусіў бурштынавы муштук.
Гэта можа зрабіць моцны энергічны мужчына з добрымі зубамі. Але калі не памыляюся, я чую яго на лесвіцы, так што зараз у нас будзе нешта цікавейшае для аналізу, чым ягоная люлька. Праз імгнення дзверы адчыніліся, і ў пакой зайшоў высокі малады чалавек. Ён быў у добрым, але някідкім цёмна-шэрым касцюме і трымаў у руцэ карычневы фетравы капялюш з шырокімі брылямі. Я даў бы яму каля 30 гадоў, хаця, відаць, насамрэч ён быў крыху старэйшы. Я прашу прабачення. Ён нібы трохі саромеўся. Відаць, я мусіў пастукаць. Вядома, я мусіў пастукаць. Проста я крыху не ў гуморы, і вы, мабыць, асудзіце мяне. Ён правёў рукой па ілбе, як ледзь прытомны чалавек і хутчэй упаў, чым сеў на крэсла. Бачу, вы не спалі ноч ці нават дзве, сказаў Холмс у сваёй простай і геніяльнай манеры. Гэта забірае больш нерваў, чым праца, і яшчэ больш, чым забавы. Дазвольце спытаць, чым я магу вам дапамагчы. Я хацеў папрасіць вашай парады, сэр. Я не ведаю, што рабіць, і, здаецца, усё маё жыццё развальваецца на кавалкі. Вы хочаце наняць мяне як дэтэктыва-кансультанта. Не толькі, я хачу пачуць вашае меркаванне як разважлівага чалавека, як чалавека, які ведае свет і людзей. Я хачу ведаць, што мне рабіць далей. Спадзяюся, вы зможаце мне нешта параіць. Ён гаварыў кароткімі, вострымі, адрывістымі фразамі, выбухамі, і было адчуванне, што ад кожнага слова яму балюча, і ён толькі праз сілу прымушае сябе гаварыць. Гэта вельмі далікатная справа, сказаў ён. Цяжка расказваць пра сямейнае жыццё чужым людзям, жудасна абмяркоўваць павадзіны жонкі з людзьмі, якіх дагэтуль ніколі не бачыў. І жахліва, што давядзецца такое рабіць. Але я ўжо дайшоў да мяжы, і мне вельмі патрэбная парада. Шаноўны містер Грант Манро, пачаў Холмс. Наш госць падскочыў з крэсла. Як? Ускрыкнуў ён. Вы ведаеце маё імя? Калі вы хочаце заставацца інкогніта, сказаў Холмс з усмешкай, я б вам параіў не пісаць сваё імя на падкладцы капелюша або прынамсі трымаць яго верхам да суразмоўцы. Я збіраўся сказаць, што мой сябар і я чулі процьму дзіўных сакрэтаў у гэтым пакоі, і нам пашчасціла прыносіць спакой у многія ўстурбаваныя душы. Я думаю, мы здолеем дапамагчы і вам. Магу я вас папрасіць неадкладна пазнаёміць мяне з фактамі справы, бо час можа гуляць супраць нас. Наш госць ізноў правёў рукой па ілбе, нібыта яму здавалася, што яго чакае нешта надта складанае. Па яго жэстах і міміцы я мог зразумець, што ён быў стрыманым, негаваркім чалавекам з пачуццём гонару. Такі хутчэй будзе хаваць уласныя раны, чым выстаўляць іх на паказ. Затым ён раптоўна зрабіў энергічны жэст рукой, нібы адмеўшы стрыманасць, і пачаў. Справа такая, містер Холмс, сказаў ён. Я жанаты ўжо 3 гады. Увесь гэты час мы з жонкай моцна кахалі адно аднаго і жылі шчасліва, як ніхто іншы. Мы не разыходзіліся ў думках і ўчынках. Але раптам з мінулага панядзелка паміж намі нібы вырасла сцяна, і я думаю, у яе жыцці з'явілася нешта, што цяпер я ведаю пра яе так мала, нібыта яна просты мінак на вуліцы. Мы аддаліліся, і я хачу ведаць чаму. Я хачу падкрэсліць адно, містер Холмс пакуль не пачаў далей. Эфі кахае мяне. У гэтым не можа быць сумневу. Яна кахае мяне ўсім сэрцам і душой і ніколі не кахала больш, чым цяпер. Я ведаю гэта, я адчуваю гэта. Я не хачу спрачацца пра гэта. Мужчына заўжды ведае дакладна, ці кахае яго жанчына. Але паміж намі ёсць таямніца, і ўсё не можа быць як раней, пакуль я не даведаюся, што за Яна. Містер Манро, калі ласка, факт толькі факты, крыху нецярпліва сказаў Холмс. Я раскажу вам, што я ведаю пра гісторыю Эфі. Калі я сустрэў яе, яна была ўдавой, хоць і вельмі малады, усяго 25. Яе звалі місіс Хэбран. Дзяўчына яна з'ехала ў Амерыку і жыла там у Атланце, дзе і выйшла за гэтага Хэбрана, які быў паспяховым юрыстам. Але ў тых мясцінах успыхнула эпідэмія жоўтай ліхаманкі, і яе муж і дзіця памерлі. Я бачу яго пасведчанне аб смерці. Гэта адвярнула яе ад Амерыкі, і яна вярнулася ў Мідлсекс, каб жыць са сваёй незамужняй цёткай у горадзе Пінеры. Я мушу згадаць, што муж пакінуў яе даволі забяспечанай. У яе быў капітал каля 4,5 тысяч фунтаў, які ён уклаў так добра, што яна атрымлівала каля 7%. Калі мы пазнаёміліся, яна правяла ў Пінеры ўсяго паўгоду. Мы закахаліся і праз некалькі тыдняў ажаніліся. Я гандлюю хмелем і атрымліваю 7-8 тысяч даходу. Здаецца, мы жывем няблага і здымаем прыгожую вілу ў Норберы за 80 фунтаў на год. У нас там усё як у вёсцы, хоць гэта і блізка ад горада.
Недалёка ёсць гатэль і 2 дамы і асобны катэдж з іншага боку поля, што перад нашым домам, і апрача гэтага больш ніякіх дамоў да палавіны дарогі на станцыю. Цягам году мне даводзіцца часта ездзіць па справах у мястэчка, але ўлетку працы менш, і ў нашым доме мы з жонкай жылі так шчасліва, як можна толькі марыць. Паверце, ніколі нічога не азмрочвала нашых стасункаў, пакуль не пачалася гэтая праклятая гісторыя. Перш чым працягнуць, я мушу сказаць адну рэч. Калі мы пажаніліся, Эфі перапісала ўсю сваю маёмасць на мяне. Хутчэй супраць маёй волі, бо я разумею, як няёмка было б, калі б мае справы пагоршыліся. Аднак яна настойвала, і так і сталася. Ну і нядзе 1,5 месяца таму яна прыйшла да мяне. «Джек, — гаворыць, — калі ты ўзяў мае грошы, ты сказаў, што як толькі яны мне спатрэбяцца, я павінна толькі сказаць». «Вядома, — адказваю я, — гэта ўсё тваё». «Тады, — кажа яна, — мне трэба 100 фунтаў». Відаць, гэта падаецца дзіўным, але тады я падумаў, што гэта ўсяго толькі новая сукенка ці нешта такое. «А навошта табе?» — спытаў я. «О, — сказала яна ў сваёй гуллівай манеры, — ты ж сказаў, што ты проста мой банкір, а банкіры ніколі не задаюць пытанняў, ты ж ведаеш». «Калі табе сапраўды трэба, то, канечне, бяры грошы», — адказаў я. «Так, мне сапраўды трэба. І ты не хочаш мне сказаць, навошта. Аднойчы, магчыма, я скажу, але не цяпер. Я мусіў гэтым задаволіцца, хаця яна ўпершыню нешта ад мяне схавала. Я выпісаў чэк і больш пра гэта не думаў. Гэта была дробязь у параўнанні з тым, што здарылася пазней, але я думаю, яе варта было згадаць. Я толькі што казаў, што недалёка ад нашага дома стаіць катэдж. Нас раздзяляе поле, але каб трапіць туды, трэба прайсці ўздоўж дарогі, а пасля звярнуць на сцяжыну. Адразу за ім прыемны сасоннік, і я вельмі любіў хадзіць туды на шпацыр, сярод дрэваў заўжды добра. Апошнія 8 месяцаў дом стаяў пусты. На жаль, бо гэта прыгожы 2павярховы будынак са старасвецкім ганкам і кустамі бружмелю, пабач. Шмат разаў я стаяў там і думаў, якая мілая сядзіба магла б атрымацца. Дык вось, у мінулы панядзелак, увечары, я гуляў па гэтай дарозе, як раптам сустрэў пусты фургон, які зварочваў на тую сцяжыну, і ўбачыў вязанку дыванаў і іншыя рэчы, што ляжалі на газоне перад ганкам. Я прайшоў міма, бо мне было цікава, што за людзі будуць нашымі суседзямі. І як толькі зірнуў, то зразумеў, што нейкі твар глядзіць на мяне з аднаго з верхніх вокнаў. Не ведаю, што не так было з гэтым тварам, містер Холмс, але ў мяне ад яго прабег мароз па скуры. Я стаяў далекавата і не мог разглядзець рысаў, але было ў ім нешта ненатуральнае і нечалавечае. Такое ў мяне было ўражанне, таму я тут жа падышоў бліжэй, каб лепей разглядзець чалавека, які пазіраў на мяне. Але як толькі я гэта зрабіў, твар раптоўна знік. Так раптоўна, нібыта нехта зацягнуў яго ў цемру пакоя. Я прастаяў хвілін 5, разважаючы і спрабуючы прааналізаваць сваё ўражанне. Я не мог сказаць, жанчына гэта ці мужчына, надта далёка ён быў, але больш за ўсё мяне ўразіў ягоны колер. Твар быў быццам васковы і нейкі бяскроўны, нерухомы, жахліва ненатуральны. Я так усхваляваўся, што вырашыў даведацца болей пра новых жыхароў. Падышоў і пагрукаў у дзверы. Іх тут жа адчыніла высокая хударлявая жанчына з суворым непрыемным позіркам. «Чаго вам надо?» – спытала яна з паўночным акцэнтам. «Я ваш сусед, жыву вунь там», – адказаў і паказаў на свой дом. «Бачу, вы толькі засяліліся, таму я падумаю, што, магчыма, вам патрэбная дапамога з...» «Як патрэбная будзе, пазавем», – сказала яна і бразнула дзвярыма ў мяне перад носам. Засмучаны гэтай грубай і катэгарычнай адмовай, я вярнуўся дадому. Увесь вечар, хоць я і намагаўся забыць, мае думкі круціліся вакол таго прывіду ў акне і грубай жанчыны. Я вырашыў нічога не гаварыць жанцы пра здарэнне, бо яна і так вельмі нервовая і ўзрушаная жанчына, і ў мяне зусім не было жадання, каб яна перажывала разам са мной. Аднак перад тым, як заснуць, я мімаходзь згадаў, што ў доме нехта пасяліўся, але яна на гэта нічога не адказала. Звычайна я сплю вельмі добра. З мяне пастаянна жартавалі, што мне хоць узвон бі. Але чамусьці акурат той ноччу, не ведаю, таму, што я быў крыху усхваляваны сваёй невялікай прыгодай, ці не, але я спаў больш чуйна, чым звычайна. Дрэмлючы, я праз сон зразумеў, што ў пакоі нешта адбываецца. І паступова ўсвядоміў, што жонка адзелася і ўжо накідвае паліто і капялюш. Соннымі вуснамі я прамармытаў нешта са здзіўленнем і пратэстам супраць такіх няўчасных збораў, як раптам мае напаўрасплюшчаныя вочы заўважылі яе твар, асветлены полымем свечкі, і я анямеў ад здзіўлення.
Такого выразу на яе твары я не бачыў ніколі ў жыцці. Я нават не ўяўляў, што яна можа так выглядаць. Смяротна бледная, яна хутка дыхала, краткам пазіраючы на ложак, пакуль зашпільвала паліто, каб упэўніцца, што не пабудзіла мяне. Затым, думаючы, што я ўсё яшчэ сплю, яна бесшумна выслізнула з пакоя, і праз імгненне я пачуў рэзкі характэрны скрып, так рыпяць толькі петлі на ўваходных дзвярах. Я сеў на ложку і стукнуў касцяшкамі пальцаў па яго перакладзіне, каб упэўніцца, што сапраўды прачнуўся. Потым дастаў з-пад падушкі гадзіннік. Было 3 гадзіны ночы. Якой трасцы рабіла мая жонка на вясковай дарозе а 3 ночы? Хвілін 20 я прасядзеў, абдумваючы ўсё гэта і спрабуючы знайсці лагічнае абгрунтаванне. Але чым больш я думаў, тым больш дзіўнымі і невытлумачальнымі былі мае здагадкі. Я ўсё яшчэ быў у роздумах, калі пачуў, што дзверы зноў мякка адчыніліся, і яе крокі загучалі на лесвіцы. «Эфі, дзе ты была?» – спытаў я, калі яна ўвайшла. Яна здрыганулася ад майго пытання і ўскрыкнула, цяжка дыхаючы. І гэты ўскрык і ўздрыгванне занепакоілі мяне больш, чым усё астатняе, бо акурат у гэтым адчувалася нейкая цьмяная віна. Мая жонка заўжды была шчырай, адкрытай жанчынай, і мяне прабраў холад, калі бачыў, як яна крадком захадзіць у наш пакой, ускрыквае і ўздрыгвае, калі да яе звяртаецца ўласны муж. «Джек, ты прачнуўся!» – выгукнула яна, нервова усміхнуўшыся. «Божа, я думала, цябе нічым не пабудзіш». «Дзе ты была?» – паўтарыў я больш цвёрда. «Я не пытаюся, чаму цябе гэта здзіўляе», – сказала яна, і я заўважыў, як дрыжаць яе пальцы, расшпільваючы паліто. «Божа, я не памятаю, каб раней са мной здаралася такое. Рэч у тым, што я адчула, што задыхаюся, і мне так захацелася падыхаць свежым паветрам. Я ўпэўненая, што страціла прытомнасць, калі б не выйшла на двор. Я пастаяла ў дзвярах пару хвілін і цяпер зноў адчуваю сябе добра». За ўвесь час, расказваючы мне гэта, яна ні разу не зірнула ў мой бок, і яе голас быў зусім не падобны да звычайнага. Было відавочна, што яна гаворыць няпраўду. Я нічога ёй не адказаў і з цяжкім сэрцам адвярнуўся да сцяны, а мае думкі былі поўныя ядавітых сумневаў і падазрэнняў. Што ж хавала ад мяне мая жонка? Дзе яна была падчас гэтай дзіўнай прагулянкі? Я адчуваў, што мне не будзе спакою, пакуль я не даведаюся адказу, і ўсё ж я пазбягаў зноў задаваць ёй пытанні, раз яна ўжо схлусіла. Рэшту ночы я круціўся і круціўся, выбудуваючы тэорыю за тэорыяй, кожную горшую за папярэднюю. На наступны дзень мне трэба было ў горад, але я быў такі ўсхваляваны, што проста не мог думаць пра справы. Жонка здавалася не менш засмучанай за мяне, і я мог бачыць па яе кароткіх запытальных позірках, якімі яна страляла ў мяне, што яна зразумела. Я не паверыў ёй, і цяпер яна не ведае, што рабіць. Мы перакінуліся толькі парай словаў за сняданкам, і я адразу пайшоў прагуляцца, каб усё абдумаць на свежым паветры. Я дайшоў да крыштальнага палаца, прабавіў гадзіну ў садзе і вярнуўся ў Норберы ў гадзіну дня. Здарылася так, што дарога павяла мяне міма катэджа, і на хвілю я спыніўся зірнуць у акно, каб убачыць, ці не пакажацца той дзіўны твар, які глядзеў на мяне на канадні. Я спыніўся, і уявіце маё здзіўленне, містер Холмс. Дзверы раптам адчыніліся, і з гэтага дома выйшла мая жонка. Убачыўшы яе, я анямеў ад здзіўлення, але мае эмоцыі нічога не значылі, у параўнанні з тымі, што паказаліся на яе твары, калі нашы вочы сустрэліся. На імгненне здалося, нібыта яна хоча прашмыгнуць назад у дом, але затым, убачыўшы, наколькі бессэнсоўна было б хавацца, яна выйшла да мяне, бледная з твару, са спалоханымі вачыма, што надта супярэчыла усмешцы на вуснах. «О, Джек», – сказала яна, – «я толькі зайшла спаць, ці магу я чым дапамагчы нашым новым суседзям. Чаму ты так глядзіш на мяне, Джек? Ты ж на мяне не злуешся». «Значыць», – сказаў я, – «гэта сюды ты хадзіла ўначы». «Што ты гаворыш?» – ускрыкнула яна. «Ты прыходзіла сюды, я ўпэўнены ў гэтым. Хто гэтыя людзі, што ты ходзіш да іх у такі час?» «Я не хадзіла сюды». «Як ты можаш казаць мне такое? Ты ж ведаеш, што гэта хлусня», – крыкнуў я. «Твой голас змяняецца, калі ты гаворыш пра гэта. Ці былі калі-небудзь у мяне сакрэты ад цябе? Я зараз увайду ў гэты дом і высветлю, у чым тут справа». «Не-не, Джек, богампро», – задыхалася яна, не ў стане стрымліваць эмоцый. А калі я пайшоў да дзвярэй, яна ўхапіла мяне за рукава і сутаргава пацягнула назад. «Джек, я малю цябе не рабіць гэтага», – ускрыкнула яна. «Клянуся, я ўсё раскажу табе аднойчы, але калі ты ўвойдзеш сюды зараз, здарыцца няшчасце».
Я паспрабаваў выбавіцца ад яе, але яна ўчапілася ў мяне з шалёнай мальбой. «Вер мне, Джек», — крыкнула яна. «Павер мне хаця б гэтым разам. Ты ніколі аб гэтым не пашкадуеш. Ты ведаеш, што я ні за што не стала б ад цябе нічога хаваць, толькі дзеля цябе самога. Ад гэтага залежыць усё нашае жыццё. Калі ты разам са мной пойдзеш зараз дадому, усё будзе добра. Але калі ты настаіш на сваім і зойдзеш у катэдж, паміж намі ўсё скончыцца». Столькі было шчырасці, столькі адчаю ў голасе, што яе словы скарылі мяне, і я нерашуча спыніўся перад дзвярыма. «Я паверу табе толькі з адной умовай», — сказаў я ўрэшце. «Калі з гэтага моманту больш ніякіх таямніц. Ты вольная захаваць свой сакрэт, але паабяцай мне, што больш ніякіх начных візітаў, больш нічога ты не будзеш хаваць ад мяне. Я гатовы забыць тое, што было, калі ты паклянешся мне, што больш такога не будзе». «Я ведала, што ты мне паверыш», — прамовіла яна з палёгкай. «Усё будзе так, як ты хочаш. Хадзем, калі ласка, хадзем дадому». Усё яшчэ цягнучы мяне за рукава, яна вывела мяне з катэджа. Ужо на дарозе я азірнуўся назад і ўбачыў той васковы твар, які назіраў за намі з верхняга акна. Што магло звязваць маю жонку з гэтай істотай? Або як магла грубая, вульгарная жанчына, якую я бачыў надоечы, мець нешта агульнае з Эфі? Гэта дзіўная загадка, і мне не будзе спакою, пакуль я яе не развяжу. 2 дні пасля гэтага я заставаўся дома, і жонка, здаецца, была вернай нашай дамове, бо, наколькі я ведаю, не выхадзіла з дома. На 3-й дзень, аднак, я атрымаў праўдзівы доказ, што ўрачыстага абяцання было недастаткова, каб Яна пазбавілася ад таямнічага ўплыву, які адцягваў яе ад мужа і ад свайго абавязку. У той дзень мне патрэбна было ў горад, аднак я вярнуўся цягніком на 14:40 замест 15:36, на якім прыязджаў звычайна. Калі я ўвайшоў у дом, нашая служанка, пераляканая, выбегла ў вітальню. «Дзе гаспадыня?» — спытаў я. «Здаецца, яна пайшла прагуляцца», — адказала тая. Мая галава тут жа напаўнілася рознымі падазрэннямі. Я падняўся наверх, каб упэўніцца, што яе няма дома. Зрабіўшы гэта, я вызірнуў з аднаго з верхніх вокнаў і ўбачыў служанку, з якой толькі што размаўляў. Яна бегла праз поле ў кірунку катэджа. Тут, канечне, я зразумеў, што гэта ўсё значыла. Мая жонка пайшла туды і папрасіла служанку паклікаць яе, калі я вярнуся дадому. Дрыжучы ад злосці, я спусціўся ўніз і паспяшаў да таго дома, каб скончыць з гэтым раз і назаўсёды. Я ўбачыў жонку са служкай, якія беглі дадому, але не спыніўся паразмаўляць з імі. У гэтым катэджы хаваецца таямніца, якая змрочвае ўсё маё жыццё. Я ўрачыста пакляўся. Што б там ні было, трэба раскрыць таямніцу. Я нават не пагрукаў, калі наблізіўся да дзвярэй, я павернуў ручку і зайшоў у вітальню. На першым паверсе было ціха і спакойна. У кухні свістаў на агні чайнік. Вялікі чорны кот ляжаў, скруціўшыся абаранкам у кошыку, але нідзе не было ні знаку жанчыны, якую я бачу надоечы. Я забег у іншы пакой, але ён таксама быў пусты. Тады я падняўся наверх, дзе знайшоў яшчэ 2 пустыя пакоі. У доме нікога не было. Мэбля і карціны былі даволі простыя і безгустоўныя, апрача адзінага пакоя, у акне якога я тады бачыў той дзіўны твар. Пакой быў утульны і вытанчаны, і мае падазрэнні выраслі ў яраснае полымя, калі я заўважыў, што на каміннай паліцы стаіць фотаздымак маёй жонкі ў поўны рост, які зрабілі ўсяго 3 месяцы таму на маю просьбу. Я прабыў там даволі доўга, каб упэўніцца, што ў доме нікога няма, і сышоў, адчуваючы такі цяжар на сэрцы, якога не меў ніколі раней. Жонка выйшла ў вітальню адразу пасля таго, як я вярнуўся, аднак я быў занадта пакрыўджаны і злосны, каб размаўляць, і, не зірнуўшы на яе, рушыў у кабінет. Аднак яна зайшла следам яшчэ да таго, як я паспеў зачыніць дзвяры. «Прабач, што я парушыла абяцанне, Джек», — сказала яна. «Але калі б ты ведаў усе акалічнасці, я ўпэўненая, ты б мне дараваў». «Дык раскажы мне ўсё», — сказаў я. «Я не магу, Джек, не магу», — заплакала яна. «Пакуль ты не раскажаш мне, хто жыве ў гэтым доме і каму ты падарыла фотаздымак, паміж намі не можа быць ніякага даверу», — сказаў я, і, вырваўшыся ад яе, выйшаў з дома. Гэта было ўчора, містер Холмс, і я не бачу яе з таго часу і не ведаю больш нічога пра гэтую дзіўную справу. Гэта першае, што азмрочыла нашыя стасункі, я так знерваваўся, што проста не ведаю, як мне быць. Раптам сёння раніцай я зразумеў, што вы можаце даць мне параду, таму адразу паспяшаўся да вас. І цяпер цалкам аддаюся ў вашы рукі. Калі вам нешта засталася няясным, прашу вас, задавайце пытанні.
Але перш за ўсё скажыце мне хутчэй, што рабіць, бо я ўжо не магу цярпець гэтай пакуты. Мы з Холмсам зацікаўлена слухалі гэты незвычайны перарывісты апавед усхваляванага чалавека. Мой кампаньён нейкі час сядзеў моўчкі, падпіраючы рукой падбароддзе, занураны ў свае думкі. «Скажыце», — прамавіў ён урэшце, «ці можаце вы паклясіся, што ў акне бачылі чалавечы твар?» Кожны раз, калі я яго бачыў, ён быў даволі далёка ад мяне, таму тут немагчыма паклясціся. Аднак вы былі ім непрыемна ўражаныя. Мне здавалася, што ён нейкага ненатуральнага колеру, да таго ж нібыта здранцвелы. Калі я падыходзіў бліжэй, ён рэзка знікаў. «Як даўно вашая жонка папрасіла 100 фунтаў?» «Недзе з 2 месяцы таму». «Вы бачылі фотаздымак яе першага мужа?» «Не, у Атланце ў хуткім часе пасля яго смерці быў пажар і ўсе яе паперы згарэлі. Але ў яе засталося пасведчанне аб смерці. Вы казалі, што бачылі яго». «Так, пасля пажару яна атрымала дублікат. Вы ведаеце каго-небудзь, хто быў знаёмы з ёй у Амерыцы?» «Не». «Ці гаварыла яна пра тое, каб зноў наведаць Амерыку?» «Не». «Можа, яна атрымлівала адтуль лісты?» «Не, дзякую. Зараз я хацеў бы крыху абдумаць справу. Калі цяпер у катэджы пастаянна пуста, будуць пэўныя цяжкасці. З іншага боку, што я лічу больш імаверным, калі жыхароў паперадзілі аб вашым прыходзе і яны сышлі да таго, як вы ўвайшлі учора, то сёння яны ўжо маглі вярнуцца, і мы з лёгкасцю ўсё гэта высветлім. Дазвольце параіць вам такім парадкам вяртацца ў Норберы і зноў праверыць вокны катэджа. Калі ў вас будуць падставы думаць, што ў ім нехта жыве, не трэба зноў прыхадзіць да мяне. Проста дашліце нам тэлеграму. Мы з сябрам прыедзем да вас не пазней, як праз гадзіну пасля яе атрымання, і тады вельмі хутка дабяромся да сутнасці ў гэтай справе. А калі там зноў пуста? У такім выпадку я прыеду да вас заўтра, і мы абмяркуем усё. Да пабачэння і, галоўнае, не хвалюйцеся, пакуль дакладна не даведаецеся, што ў вас ёсць на гэта прычына. «Баюся, О'Цан, справа кепская», — сказаў мой кампаньён, правёўшы містера Гранта Манро да дзвярэй. «Што вы можаце сказаць?» «Гучыць невесела», — адказаў я. «Тут мае месца шантаж, або я моцна памыляюся. А хто шантажыст?» «Думаю, гэта істота, што жыве ў адзіным утульным пакоі ў тым доме, там, дзе на каміннай паліцы стаіць фотаздымак. Шчыра кажучы, О'Цан, ёсць нешта вельмі прыцягальнае ў гэтым васковым твары ў акне, і я ні за што не хацеў бы пусціць гэты выпадак. У вас ёсць тэорыя?» «Так, толькі папярэдняя, але я буду здзіўлены, калі яна выявіцца памылковай. У доме жыве першы муж гэтай жанчыны». «Чаму вы так думаеце? Як яшчэ можна патлумачыць шалёны страх, што яе другі муж увойдзе ў дом?» «Факты, як я іх бачу, гавораць вось што. Гэтая жанчына была замужам у Амерыцы. Выявілася, што ў яе мужа жудасны характар. Ці наплын захварэў на нешта агіднае, можа праказу або звар'яцеў. Урэшце яна сыхадзіць ад яго, вяртаецца ў Англію, змяняе імя і пачынае новае жыццё, як ёй здаецца. Яна замужам 3 гады і верыць, што яе становішча даволі бяспечнае, паказвае мужу пасведчанне аб смерці нейкага выдуманага чалавека, чыё імя яна займела, як раптам пра яе месцазнаходжанне даведваецца першы муж, або можна меркаваць нейкая беспрынцыповая жанчына, якая вырашыла звязацца з хворым чалавекам. Яны пішуць жонцы ліст з пагрозай прыехаць і выкрыць яе. Яна просіць 100 фунтаў і спрабуе адкупіцца ад іх. Нягледзячы на гэта, яны прыязджаюць, і калі муж выпадкова згадвае пры жанцы, што ў катэджы пасяліліся новыя суседзі, яна разумее, што гэта яе пераследнікі. Яна чакае, пакуль муж засне, а затым ідзе паспрабаваць упэўніць іх пакінуць яе ў спакоі. Не дамогшыся поспеху, яна зноў ідзе туды на раніцу, і муж сустракае яе, як ён нам і сказаў, калі яна выходзіць. Яна абяцае яму больш туды не наведвацца, але праз 2 дні надзея пазбавіцца ад гэтых жудасных суседзяў стала такой моцнай, што жанчына зрабіла новую спробу, узяўшы з сабой фотаздымак, які першы муж, магчыма, патрабаваў ад яе. Пасярод размовы служанка бяжыць у дом, каб паведаміць, што гаспадар вярнуўся, і жонка, разумеючы, што ён тут жа пойдзе ў катэдж, вывадзіць жыхароў праз заднія дзверы, магчыма, у сасновы лясок, пра які згадвалі, што ён побач. Такім чынам, мужчына знаходзіць дом пустым. Аднак я вельмі здзіўлюся, калі ён застанецца такім і сёння. Што вы думаеце наконт маёй тэорыі? Гэта ўсё толькі здагадкі, але яны пакрываюць усе факты. Калі нам дадуць новыя факты, якія нельга будзе пакрыць, у нас будзе час пераглядзець тэорыю, а пакуль мы не атрымаем паведамлення з Норберы ад нашага сябра, нічога новага ў нас не з'явіцца. Доўга чакаць нам не давялося.
Паведамленне прыйшло, як толькі мы дапілі гарбату. «Катэдж усё яшчэ арандуюць», — гаварылася ў ім. «Зноў бачу твар у акне. Сустрэну цягнік, а сёмай нічога не раблю да вашага прыезду». Калі мы выйшлі з цягніка, Гранд Манро чакаў нас на платформе, і святле станцыйных ліхтароў мы ўбачылі, што ён вельмі бледны, проста трасе. «Яны ўсё яшчэ тут, містер Холмс», — сказаў ён, схапіўшы майго сябра за рукаво. «Я бачыў святло ў катэджы, калі ішоў сюды. Мы высветлім усё раз і назаўжды». «Які ваш план?» — спытаў Холмс, праходзячы паўз цёмную дарогу з дрэвамі паабапал. «Я ўварвуся туды і на свае вочы ўбачу, хто жыве ў гэтым доме. Я хачу, каб вы двое былі сведкамі. Вы цалкам упэўненыя, што хочаце гэта зрабіць, нягледзячы на засцярогі вашай жонкі, што лепей не чапаць таямніцы». «Так, я вырашыў. Ну, мне здаецца, гэта будзе правільна. Любая праўда лепшая за нявызначанасць і падазрэнні. Прапаную пайсці тут жа, не адкладаючы. Вядома, з юрыдычнага пункту гледжання мы ставім сябе ў кепскае становішча, аднак я думаю, што гэта таго каштуе». Быў вельмі цёмны вечар і пайшоў дробны дождж, калі мы звярнулі з шырокай дарогі на вузкую алею, усю ў каляінах, загароджай паабапал. Гранд Манро нецярпліва рухаўся наперад, і мы, спатыкаючыся, ледзь паспявалі за ім. «Вунь агні майго дома», — прамармытаў ён, паказваючы на мігцэнне паміж дрэвамі. «А вось катэдж, куды я ўсё-такі зайду». Пакуль ён гаварыў, вуліца звярнула, і мы ўбачылі дом. Жоўтая паласа, якая падала на чорны падворак, сведчыла, што дзверы прачыненыя, а акно на верхнім паверсе ярка асветленае. Зірнуўшы туды, мы ўбачылі, што нейкая цёмная пляма рухаецца па фіранцы. «Вось гэтая істота», — ускрыкнуў Гранд Манро. «Вы самі можаце ўпэўніцца, што ўнутры нехта ёсць. Цяпер хадзем за мной, і хутка мы ўсё дазнаемся». Мы падышлі да дзвярэй, але раптам з ценню дрэваў з'явілася жанчына і стала ў залатой паласе ліхтарнага святла. Я не мог разглядзець у цемры яе твару, але рукі яе былі выцягнутыя на знак мальбы. «Богам прашу, Джек, не трэба», — ускрыкнула яна. «Я прачувала, што ты прыйдзеш сёння вечарам. Падумай, любы, павер мне зноў, і ты ніколі пра гэта не пашкадуеш». «Я верыў табе надта доўга, Эфі», — з цвёрдасцю сказаў ён. «Пусці мяне, я прайду. Мы з сябрамі збіраемся высветліць усё раз і назаўжды». Ён адпіхнуў яе ў бок, і мы прайшлі за ім. Паколькі ён пакінуў дзверы адчыненымі, старая жанчына выбегла насустрач і паспрабавала не даць яму прайсці. Аднак ён адпіхнуў і яе, і праз імкненне мы ўжо падымаліся па лясвіцы. Гранд Манро кінуўся ў асветлены пакой наверсе, і мы скіраваліся проста за ім. Там было сапраўды ўтульна, прыгожая мэбля, дзве свечкі на стале і дзве на каміннай паліцы. У куцэ, згорбіўшыся над сталом, сядзела маленькая дзяўчынка. Калі мы ўвайшлі, яе твар быў адвернуты ад нас, але мы маглі ўбачыць, што яна ў чырвонай сукенцы і ў доўгіх белых пальчатках. Калі яна рэзка павярнулася да нас, я ўскрыкнуў са здзіўленнем і жахам. Яе твар меў дзіўны васковы колер, а яго рысы былі пазбаўленыя хоць якога выразу. Праз імкненне таямніца раскрылася. Холмс, рассмяяўшыся, выцягнуў руку да вуха дзіцяці, зняў маску з яе твару, і перад намі паўстала чорная мурыначка, бліскаючы ўсімі сваімі зубкамі і смеючыся з нашых здзіўленых твараў. Я выбухнуў смехам, раздзяляючы яе радасць, але Гранд Манро працягваў глядзець ва ўсе вочы, схапіўшыся рукой за горла. «Божа!» — ускрыкнуў ён. «Што гэта ўсё значыць?» «Я скажу табе, што гэта значыць», — адказала жанчына, заходзячы ў пакой з годным рашучым выразам на твары. «Ты мусіў мяне супраць майго жадання расказаць табе ўсё, і цяпер мы абое мусім вырашыць, як нам быць. Мой муж памёр у Атланце, а маё дзіця выжыла». «Тваё дзіця?» Яна зняла з шыі вялікі срэбны медальён. «Ты ніколі не бачыў, што тут унутры. Я думаў, ён не адчыняецца». Яна кранула спружыну, і пярэдняя частка медальёна адсунулася. Унутры быў партрэт надзвычай прыгожага і інтэлігентнага мужчыны, але ў яго рысах беспамылкова можна было адчытаць афрыканскае паходжанне. «Гэта Джон Хэбран з Атланты», — сказала жанчына, «і гэта быў самы высакародны чалавек у свеце. Я адвярнулася ад свайго народа, каб выйсці замуж, але пакуль ён быў жывы, ні на хвілю не пашкадавала пра гэта. На жаль, нашае адзінае дзіця падобнае больш да яго народа, чым да майго. Так часта бывае ў змешаных шлюбах, маленькая Люсі аказалася цямнейшай за свайго бацьку. Але хоць і чарнявая, яна ўсё адно мае любая дачушка. Маміна радасць». На гэтых словах маленькае стварэнне падбегла да маці і прытулілася да яе сукенкі. «Я пакінула яе ў Амерыцы», — працягвала яна.
толькі таму, што ў яе было слабае здароўе, і пераезд мог пагоршыць яе стан. Я і засталася даглядаць адданая шатландка, якая была раней нашай служанкай. Ні на імгненне я не думала адцурацца сваёй дачкі. Але калі лёс звёў нашы дарогі з табой, Джек, калі я зразумела, што кахаю цябе, я збаялася расказаць пра маё дзіця. Няхай Бог мне даруе, але я баялася страціць цябе. Мне не ставала смеласці расказаць табе ўсё. Я мусіла выбіраць паміж вамі і па сваёй слабасці адвярнулася ад маёй дзяўчынкі. 3 гады я хавала ад цябе яе існаванне, але распытвала пра яе ў нянькі і ведала, што ў яе ўсё добра. Аднак урэшце ў мяне з'явілася неадольнае жаданне зноў убачыць сваё дзіцятка. Я змагалася з ім, але марна. Хоць я і разумела небяспеку, але вырашыла запрасіць іх пажыць побач хаця б некалькі тыдняў. Я адправіла 100 фунтаў няньцы і дала ёй указанні наконт катэджа, каб яна была нібыта звычайнай суседкай, каб ніхто не зразумеў, што мы з ёй неяк звязаныя. Мая нездаровая пільнасць давяла да таго, што я загадала трымаць дзіця ў дзень дома і прыкрываць яму твар і рукі, каб ніхто, выпадкова пабачыўшы Люсі ў акне, не пусціў чуткі, маўляў, у суседзя жыве чарнаскурае дзіця. Трэба было быць менш асцярожнай, але я страціла розум ад страху, што ты даведаешся праўду. Ты першым сказаў мне, што ў доме нехта пасяліўся. Я мусіла дачакацца раніцы, але не магла заснуць ад узрушанасці і ўрэшце выслізнула з дома, ведаючы, як цяжка цябе пабудзіць. Але ты ўбачыў, як я выхаджу, і гэта быў пачатак майго галаўнага болю. На наступны дзень ты міласэрна прыняў маю таямніцу і высакародна ўтрымаўся ад высвятлення. Аднак праз 3 дні нянька з дзіцем ледзь паспелі ўцячы праз заднія дзверы, калі ты кінуўся ў пярэднія. Цяпер урэшце ты ведаеш усё, і я хачу спытаць цябе, што цяпер будзе з намі, маёй дачкой і мной. Яна сціснула кулакі і чакала адказу. Прайшлі доўгія 10 хвілін, пакуль Грант Манро не парушыў цішыню, і калі адказ прагучаў, гэта былі акурат тыя словы, які мне было прыемней за ўсё пачуць. Ён падняў на рукі дзяўчынку, пацалаваў і затым, усё яшчэ трымаючы яе, падаў другую руку жонцы і павярнуўся да дзвярэй. «Лепей нам абмеркаваць усё дома», — сказаў ён. «Эфі, я не вельмі добры чалавек, але магчыма лепшы, чым ты пра мяне думала. Холмс і я прайшлі за імі следам пра вуліцы, і мой сябар таргануў мяне за рукаво, каб мы адышлі. Я думаю, — сказаў ён, — ад нас будзе больш карысці ў Лондане, чым у Норберы». Больш ён не прамавіў ні слова да позняй ночы, калі, запаліўшы свечку, павярнуўся, каб ісці ў сваю спальню. «Отсан», — сказаў ён, — «калі аднойчы вы ўбачыце, што я раблюся надта самаўпэўненым або працую менш старанна, калі ласка, проста шапніце мне Норберы, і я буду вам моцна абавязаны». Пераклала Алена Петрович. Біржавы клерк. Неўзабаве пасля жаніцьбы я прыдбаў доктарскую практыку ў Падынгтане. Стары доктар Фаркар, што прадаў мне яе, калісьці меў шыкоўную кліентуру, аднак яго пахілы век і спецыфіка такой немачы, як харэя, на якую ён пакутаваў, істотна прарадзілі кола яго пацыентаў. Людзі не без падставаў кіруюцца прынцыпам, паводле якога чалавек, што ацаляе іншых і сам мусіць быць здаровым, і крыва паглядаюць на доктара, чыю ўласную хваробу не бяруць ягоныя ж лекі. Так што чым больш слабіў мой папярэднік, тым больш занепадала яго практыка, і калі я купіў яе, замест ранейшых 1200 яна давала ад сілы 300 фунтаў штогоду. Я, аднак, спадзяваўся на сваю маладасць ды імпэт і быў перакананы, што за якія пару-тройку гадоў кабінет расквітнее з былой сілай. 3 месяцы пасля пакупкі практыкі я працаваў зранку да ночы і амаль не бачыўся з маім сябрам Шэрлакам Холмсам, бо не меў часу наведвацца на Бейкер-стрыт, а ён рэдка выбіраўся куды-кольвек, калі гэтага не вымагалі яго дэтэктыўныя інтарэсы. Таму я вельмі здзівіўся, калі адным чэрвеньскім ранкам, седзячы пасля сняданку з выпускам брытанскага медыцынскага часопіса, я пачуў спачатку званок у дзвяры, а потым высокі рыпучы голас майго таварыша і яго энергічныя крокі. «Ах, дарагі мой Уотсан», — сказаў ён уваходзячы, — «як я рады вас бачыць. Спадзяюся, місіс Уотсан цалкам акрыяла пасля лёгкіх нязручнасцяў, прынесеных ёй мітуснёй вакол знаку 4. «Дзякуй, мы абое ў парадку», — сказаў я, прыязна рукаючыся з Холмсам. «Спадзяюся таксама», — працягнуў той, уладкуваючыся ў крэсле гушкалцы, што лекарскія турботы не да канца засланілі тую зазятаць, з якой вы зазвычай прымалі нашыя дэдуктыўныя галаваломкі. «Наадварот», — адказаў я, — «толькі ўчора ўвечары я праглядаў свае старыя нататкі. Я нават пачаў складаць рэестр нашых былых дасягненняў».
Трэба верыць, вы не лічыце сваю калекцыю давершанай. Ні ў якім разе. Новыя прыгоды – маё самае гарачае жаданне. Напрыклад, сёння. А чаму б не сёння? І, напрыклад, у Бірмінгеме. Чаму б не, калі вам так хочацца? А як жа пацыенты? Я падмяняю суседа, калі таму трэба з'ехаць. Ён заўсёды гатовы адплаціць мне тым жа. Ха, вось і слаўна, сказаў Холмс, адкідваючыся на крэсла і прыцэльна разглядаючы мяне прымружанымі вачыма. Бачу, апошнім часам вам не здаровілася. Летнія прастуды – яшчэ тая прыкрась. І сапраўды, на мінулым тыдні мяне на 3 дні зваліла з ног тэмпература. Аднак я думаў, што падбаўна, каб ад яе не засталося ні следу. Так і ёсць. Выглядаеце вы як ніколі здаровым. Але як вы здагадаліся пра хваробу? Дарагі дружа, вы ж ведаеце мае метады. Дэдукцыя, значыцца. Зразумела. І што ж мяне выдала? Вашыя пантофлі. Я зірнуў на лакаваныя пантофлі, у якія быў абуты. Але як? Пачаў быў я, але Холмс адказаў на маё пытанне, перш чым я паспеў задаць яго. Вы купілі гэтыя пантофлі нядаўна, сказаў ён, не больш як месяц таму. Падэшвы, якія вы цяпер мне дэманструеце, злёгку абвугліліся. Спачатку я падумаў, што вы іх прамачылі, і яны падгарэлі, сушачыся. Але на падёме ступы красуецца маленькі круглы цэтлік з крамы. Вільгаць бы размачыла яго. Значыць, вы сядзелі, выцягнуўшы ногі да каміна, чаго б ніколі не зрабілі нават у такі дажджлівы чэрвень, як гэты, калі былі ў добрым здароўі. Пасля тлумачэнняў Холмса ўсё здавалася надзвычай простым. Ён прачытаў гэтую думку па маім твары і горка ўсміхнуўся. «Баюся, я збіваю сабе цану, калі тлумачу ход сваіх думак», – сказаў ён. «Высновы без тлумачення ўражваюць значна болей. Дык што вы гатовыя выправіцца ў Бірмінгем? Зразумела. Што за справа гэтым разам? Усе дэталі ў цягніку. Мой кліент чакае нас знадворку ў Кэбе. Вы можаце выехаць зараз жа. Дайце мне хвіліну. Я накрэмзаў цыдулку суседу, збегаў наверх, каб паперадзіць жонку пра свой ад'езд і дагнаў Холмса на парозе дома. Ваш сусед таксама доктар, сказаў ён, ківаючы на масянжовую шыльдачку. Так, ён выкупіў практыку гэтак жа, як я. Даўнюю практыку, такую ж, як Мая. Дактары прымалі тут з часу пабудовы дамоў. Ну то вам дасталася найлепшая з дзвюх, святая праўда. Але як вы здагадаліся? Прыступкі, даражэнькі, вашыя сцэрліся на 3 цалі глыбей, чым суседскія. Джентльмен у Кэбе, мой кліент, містер Терхол Пайкрафт, я вас зараз пазнаёмлю. Гані шпарчэй чалавеча, цягнік вось-вось адыдзе. Чалавек насупраць мяне ў экіпажы быў добра складзеным маладзёнам са светлай скурай, адкрытым, шчырым тварам і злёгку падкручанымі саламянага колеру вусікамі. На ім быў неверагодна бліскучы цыліндр і цёмна-шэры ахайны гарнітур, які выдаваў у ім энергічнага маладога жыхара Сіці. Прадстаўніка класа, які атрымаў найменне Кокні і даў нам больш жаўнераў добраахвотнікаў, атлетаў ды спартсменаў, чым які-кольвек іншы клас на гэтых астравах. Яго круглае румянае аблічча свяцілася непадробнай бадзёрасцю, але ў апушчаных кутках вуснаў я прачытаў нешта накшталт паўкамічнай заклапочанасці. Але толькі калі мы пагрузіліся ў вагон першага класа і нашае падарожжа ў Бірмінгем пачалося, я змог даведацца, што прывяло яго да Шэрлака Холмса. «Ехаць нам гадзіну 10 хвілінаў», – зазначыў Холмс. «Я прашу вас, містер Пайкрафт, расказаць майму сябру пра ваш найцікавейшы выпадак, гэтак жа, як вы зрабілі надоечы і па магчымасці нават падрабязнай. Мне будзе карысна яшчэ раз прасачыць чараду падзеяў. Гэтая гісторыя можа аказацца надзвычай плённай або абсалютна пустою, але яна прынамсі неверагодна займальная, што вабіць вас, дарагі доктар, не менш, чым мяне. Усё, містер Пайкрафт, я вас больш не перапыняю». Наш малады спадарожнік бліснуў вачыма, звярнуўшыся да мяне. «Самы жах», – пачаў ён, што гэтая гісторыя выстаўляе мяне тым яшчэ дурнем. Вядома ж, усё можа і абыдзецца, я наўрад ці мог зрабіць іначай. Але ж калі выявіцца, што я страціў месца і не прыдбаў нічога ўзамен, то так мне цюхцяю і трэба. Апавядальнік з мяне няважны, доктар Вотсан, але было ўсё прыкладна гэтак. Я служыў у канторы Коксан і Вудхаўс у Дрейпер Гарденс, аднак гэтай вясною яны збанкрутавалі праз венесуэльскую пазыку, пра якую вы, імаверна, чулі. Адным словам, фірма развалілася. Я быў з імі 5 гадоў, і стары Коксан даў мне проста шыкоўныя рэкамендацыі, але ясна, усе мы клеркі апынуліся на вуліцы, усе 27 чалавек. Я быў сунуўся сюды-туды, але ўсюды хапала мальцаў з маёй кваліфікацыяй, таму доўгі час з працай у мяне быў поўны швах. У Коксана я атрымліваў 3 фунты на тыдзень, і мне ўдалося адкласці каля 70,
але даволі хутка я праеў гэтае ашчаджанне. Я ўжо ледзь зводзіў канцы з канцамі. Мне не ставала грошай нават на маркі, каб пісаць па аб'явах і на канверты, куды трэба было ляпіць тыя маркі. Я знасіў чаравікі, абіваючы парогі кантораў, але быў гак жа далёкі ад найму, як у весну. Нарэшце я адшукаў вакансію ў канторы Моусан і Ільямсы, вялікай біржавой фірме на Ломбард-стрыт. Думаецца, госць ва ўсходнім Чіпсайдзе, але даю вам зуб. Гэта найбагацейшэйшы банк ва ўсім Лондане. Яны прымалі паперы выключна па пошце. Я даслаў ім сваю заяўку і рэкамендацыі, не спадзеючыся на адказ. Аднак неўзабаве я атрымаў ліст, дзе значылася, што я магу прыйсці да іх у панядзелак і прыступіць да службы, калі мой выгляд не будзе выклікаць спярчанняў. Ніхто не ведае, як гэта працуе. Кажуць, кіраўнік проста засувае руку ў стос лістоў і выцягвае першы лепшы. Так ці іначай, мне выпаў шчаслівы білет, вы можаце ўявіць маю радасць. У Моусана клалі на фунт больш, чым у Коксана, а абавязкі былі амаль тымі ж. Тут і пачалася самае няяснае ва ўсёй справе. Я быў у сябе на кватэры ў Хэмпстэдзе на Поттерс-Тэрэс 17. Проста сядзеў, курыў цыгару, як і штовечар пасля таго, як атрымаў месца. І тут увайшла мая гаспадыня з візітоўкай, на якой было выціснута. Артур Пінер, фінансавы агент. Я ніколі не чуў такога імені і нават уявіць не мог, што гэтаму мальцу ад мяне трэба, але зразумела прыняў яго. І вось ён увайшоў. Чалавек сярэдняга росту, з цёмнымі валасамі, цёмнымі вачыма, чорнай барадой і крыху ільсненым кончыкам носа. Ён трымаўся бадзёра і гаварыў адрывіста, як чалавек, які ведае цану часу. «Містер Холл Пайкрафт, мяркую», — сказаў ён. «Ён самы, сэр», — адказаў я, пасуваючы да яго крэсла. «Колішні супрацоўнік Коксан і Вудхаус?» «Дакладна. А цяпер наняты Моусанам. Кшталту таго». «Што ж», — сказаў ён, адразу да справы. «Я чуў шмат выключных водгукаў пра вашыя здольнасці фінансіста. Вы памятаеце Паркера, кіраўніка ў Коксана. Ён вас моцна расхвальваў. Зразумела, мне было прыемна чуць гэта. Я заўсёды быў спрытным службоўцам, але і марыць не мог, каб пра мяне ў сеці хадзіла такая пагалоска». «Ці добрая вас памяць?» — спытаўся ён. «Пакуль не скардзіўся», — сціпла адказаў я. «Вы сачылі за рынкам, калі былі адлучаны ад працы?» — спытаўся ён. «Так. Я штораніцы чытаў біржавыя зводкі. Вось гэта кваліфікацыя», — усклікнуў ён. «Простая дарога да паспеху. Вы не будзеце супраць невялічкага экзамену. Дайце падумаць. Як там айшырскія акцыі?» «Ад 106,25 до 105,78. А аб'яднаныя Новай Зеландыі — 104. А брытанскія Брокен-Хілз ад 7 до 7,6. «Цудоўна», — закрычаў ён, ускідваючы рукі. «Гэта дакладна супадае з маімі звесткамі. Ах, хлопча, вы надта добры для го, каб працаваць на Моусана. Гэты выбух эмоцый вельмі мяне ўразіў, як вы можаце здагадацца. Ведаеце, — сказаў я, — іншыя не былі пра мяне такога высокага меркавання, як вы, містер Пінер. Мне давялося папацець, каб вычапіць гэтае месца, і я бязмежна рады, што мяне ўзялі. Дарагі мой, будзьце вышэйшым за гэта. Гэта не вашае. А цяпер я апішу свае ўмовы. Мая прапанова таксама не вартае вашых выключных здольнасцяў, але ў параўнанні з Моусанам гэта неба і зямля. Дайце падумаць, калі вы заступаеце ў панядзелак. Ха, гатовы біцца аб заклад, вы туды і носу не пакажаце. У Моусан і Ільямсы. Але чаму? Бо ў панядзелак вы ўжо будзеце кірайнікам франка-мідлендскай скабяной кампаніі, якая мае 134 філій у гарадах і вёсках Францыі, не кажучы пра Брусель і Сан-Рэма. У мяне дыханне пераняло. «Ніколі не чуў пра такую», — сказаў я. Ахвотна веру. Гэта была ціхая кампанія з прыватным капіталам, але цяпер яна, на шчасце, выходзіць з цемры на святло. Мой брат Гары Пінер, заснавальнік кампаніі, быў нядаўна прызначаны генеральным дырэктарам. Ён ведаў, што я заскочу ў Лондан і папрасіў мяне пашукаць яму добрага працаўніка за невялікія грошы. Маладога, прабіўнога, з дзелавой хваткай. Паркер згадаў вас, і вось я тут. Для пачатку мы можам прапанаваць вам нікчэмную суму ў 500 фунтаў. 500 фунтаў у год, усклікнуў я. Але гэта для пачатку і без уліку камісіі ў адсотак ад усіх угодаў з вашымі агентамі. Паверце мне, сума камісіі значна пераўзыдзе ваш заробак. Але я нічога не цямлю ў скабяных вырабах. Цю, хлопча, затое вы цяміце ў лічбах. Маё сэрца шалёна закалацілася, і я ледзь мог усядзець на крэсле, але раптам мяне праціў халадок сумневу. «Скажу вам шчыра», — пачаў я, — «Моусан дае мне 200 фунтаў, але гэта верняк. Пра вашу кампанію я нічога не ведаю, таму...» «Што за розум?
усклікнуў ён з захапленнем. Вы нашага поля ягада. Вас не надурыш, і гэта вельмі добрая якасць. Вось вам задатак у 100 фунтаў, і калі вы згодныя працаваць на нас, то можаце проста пакласці гэта сабе ў кішэню ў лік вашага будучага заробку. Як міла з вашага боку, сказаў я. Калі я магу прыступіць да працы? Будзьце ў Бірмінгеме заўтра ў гадзіну дня, быў адказ. У мяне ў кішэні цыдулка, якую вы адвезеце майму брату. Вы знойдзеце яго па адрасе Corporation Street, 126Б, дзе мясціцца часовая кантора нашай кампаніі. Зразумела, брат мусіць зацвердзіць вашае прызначанне, але, думаю, усё будзе ў парадку. Я, праўда, не ведаю, як вам дзячыць, містер Пінер, сказаў я. Не трэба падзякаў, вы проста атрымалі належнае. А цяпер засталася пара фармальнасцяў. Вось вам аркуш. Калі ласка, напішыце на ім. Выказваю згоду працаваць на пасадзе кіраўніка ў франка-мідлендскай скабяной кампаніі з мінімальным акладам у 500 фунтаў стэрлінгаў. Я зрабіў, як мяне прасілі, і містер Пінер паклаў паперку ў кішэню. Яшчэ адна дробязь, сказаў ён. Што вы мяркуеце рабіць з Моўсанам? На радасцях я зусім забыўся пра Моўсана і Ільямсаў. Я напішу ім, што адмаўляюся ад месца, сказаў я. Ні ў якім разе, малады чалавек. Я пасварыўся на ваш конт з іх кіраўнікам. Я зайшоў да іх спытацца пра вас, і ён зрэагаваў нервова. Звінаваціў мяне ў перавабліванні кадраў і ўсё такое. У выніку я страціў цярпенне. Калі вы хачаце добрага клерка, плаціце яму добрыя грошы, сказаў я. Ён хутчэй пагодзіцца на наш рэальны заробак, чым на ваш завоблачны, сказаў ён. Спрачаемся на 5 фунтаў, сказаў я, што калі мы зробім яму прапанову, вы пра яго больш ніколі не пачуеце. Згода, сказаў ён. Мы яго пад плотам падабралі, і ён мусіць быць удзячны нам на канца жыцця. Клянуся, так ён і сказаў. Вось мярзотнік, абурыся я. Я ў вочы яго ніколі не бачыў. Буду я яшчэ перад ім выбачацца. Вядома ж, я не напішу яму ні за што на свеце. Выдатнае рашэнне, сказаў містер Пінер, уздымаючыся з крэсла. Што ж, я рады быў адшукаць такога працаўніка для брата. Вось ваш аванс 100 фунтаў і вось ліст. Звярніце ўвагу на адрас. Corporation Street, 126Б. Вам прызначана заўтра ў гадзіну дня. Жадаю вам добрай ночі, і хай вам шчасціць так, як вы таго заслугоўваеце. Вось і ўся мая з ім размова, наколькі я магу спомніць. Уявіце сабе, доктар Уотсан, як мяне ўсцешыў такі незвычайны фарт. Я прабавіў палову ночы ў радасных прадчуваннях і ўжо назаўтра выехаў у Бірмінгем на цягніку, які прыходзіў туды значна раней за гадзіну дня. Я пакінуў багаж у гатэлі на Нью-стрыт, пасля чаго выправіўся па дадзеным мне адрасе. Я прыйшоў на 15 хвілін раней, але вырашыў, што гэта не страшна. 126Б аказаўся пажам паміж двума вялікімі складамі. У яго канцы адкрываліся вітыя каменныя сходы, на якія выхадзіла шмат памяшканняў, здадзеных пад канторы розным кампаніям або рамеснікам. Імёны арандатараў былі намаляваныя фарбай на сцяне ўнізе сходаў, але пра франка-мідлендскую скабяную кампанію не было ані згадкі. Усё ўва мне абарвалася. Я стаю там, раздумваючы, ці не зрабіўся ахвярай нейкага вышуканага розыгрышу, як раптам мяне аклікнуў чалавек. Ён быў вельмі падобны да мальца, які прыходзіў да мяне напярэдадні, але быў гладка паголены і валасы меў святлейшыя. «Містер Холл Пайкрафт, я мяркую», – спытаўся ён. «Ён самы?» – адказаў я. «О, я чакаў вас, але вы прыйшлі крыху раней за прызначаны час. Сёння зранку я атрымаў паведамленне ад брата, які вельмі высока цэніць вас як прафесіянала. Я акурат шукаў кантору, калі вы падышлі. Мы не паспелі змясціць шыльду на ўваходзе, бо толькі на мінулым тыдні арандавалі гэты часовы прытулак для нашага прадпрыемства. Хадзем за мной, абмеркуем нашыя справы. Я ўзняўся за ім на самы верх высачэзных сходаў, і мы ўвайшлі ў памяшканне, якое складалася з маленькіх мансардных каморак, пыльных і неабстаўленых. Я ўяўляў сабе вялізную кантору з шэрагам бліскучых сталоў і арміяй клеркаў, як было ў нас у Лондане, а пабачыў толькі 2 сасновыя крэслы і невялічкі стол. Канцылярская кніга на стале ды кош на смецце, вось і ўсё абсталяванне пакоя. «Бачу вашае расчараванне, містер Пайкрафт», – сказаў мой новы знаёмец. «Але не адразу Рым будаваўся. Да таго ж мы не прызвычаіліся дэманстраваць заможнасць праз раскошныя канторы. Прашу вас, сядайце і пакажыце ліст, які вам уручылі». Я падаў яму ліст, і ён уважліва прачытаў яго. «Бачу, вы зрабілі неабыякое ўражанне на майго брата», – сказаў ён, «а Артур – строгі суддзя. Яго ўпадабаннямі, праўда, кіруе пампезны дзелавы Лондан,
а маімі сціплы індустрыяльны Бірмінгем, але гэтым разам я яму даверуся. Віншую вас прынялі на працу. Якія мае абавязкі? Спытаўся я. З часам вы ачоліце буйную філію ў Парыжы, якая навадніць ангельскім фаянсам крамы 134 нашых прадстаўнікаў у Францыі. Праз тыдзень мы скончым закупкі, а да таго часу вы застаняцеся ў Бірмінгеме і будзеце карысныя нам тут. Якім чынам? Замест адказу ён выцягнуў са стала вялікую чырвоную кнігу. «Вось даведнік Парыжа», – сказаў ён, – «тут значацца імёны гандляраў. Калі ласка, выпішыце імёны і адрасы ўсіх гандляраў з кабянымі вырабамі. Гэта мне вельмі дапаможа ў далейшай працы». «Няжо няма гатовых рэестраў?» – спытаўся я. «Ёсць, але яны не вартыя даверу. Сістэма французаў адрозніваецца ад нашай. Праглядзіце ўсё гэта і прадстаўце мне спісы ў панядзелак о 12:00. Усяго найлепшага, містер Пайкрафт. Калі вы будзеце дэманстраваць імпэт і кемлівасць, кампанія адплаціць вам узаемнасцю». Я вярнуўся ў гатэль з цяжэзнай кнігай пад пахай і супярэчлівымі пачуццямі. З аднаго боку у мяне была праца і 100 фунтаў задатку, з іншага не даваў спакою выгляд канторы, адсутнасць шыльды і іншыя дробязі, праз якія дзелавы чалавек не мог скласці добрага ўяўлення пра статус маіх новых працадаўцаў. Аднак дзявацца не было куды, мне ўжо заплацілі, таму я ўзяўся выканваць даручэнне Пінера. Я аддана працаваў усю нядзелю і тым не менш зранку ў панядзелак скончыў толькі літару «І». Я пайшоў да працадаўцы, знайшоў яго ў тым жа катуху, і пакім плакаў рамонт, і атрымаў загад працягваць працу і прыйсці з вынікамі ў сераду. Але і ў сераду нічога не было дароблена. Я папрасіў адтэрміноўку да пятніцы і ў пятніцу, то бок учора прынёс спісы містэру Гары Пінеру. «Вялікі вам дзякуй», – сказаў ён. «Баюся, я недаацаніў складанасць задання, але гэтыя спісы мне сапраўды ўскрай неабходныя». «Так, давялося папрацаваць», – сказаў я. «А цяпер», – сказаў ён, – «я хачу, каб вы зрабілі спіс мэблевых крамаў, бо ўсе яны прадаюць посуд. Будзе зроблена. Прыходзьце заўтра о 7:00 вечара і паведаміце, як у вас усё рухаецца. Толькі не перагружайце сябе. Пару гадзін у мюзік-холе вечарам не зашкодзяць вам пасля ўсіх цяжкасцяў працоўнага дня». Сказаўшы гэта, ён рассмяяўся, і я з жахам пабачыў у ягоным зубе крыва зробленую залатую пломбу. Шэрлак Холмс задаволена пацёр рукі, а я здзіўлена паглядзеў на нашага кліента. «Я бачу, вы агаломшаныя, містер Уотсан, але вось у чым рэч», – сказаў той. Размаўляючы з іншым мальцам у Лондане, калі той выскаляўся наконт таго, ісці мне да Моўсана ці не, я прыкмеціў яго зуб акурат з гэткаю ж залатой пломбай. Разумеецца, у абодвух выпадках я зачапіў вокам выбліск каштоўнага металу. І калі ўзяць да ўвагі аднолькавыя голас і фігуру і адкінуць тое, што можна лёгка змяніць з дапамогай брытвы і парыка, не было сумневаў, у Лондане і Бірмінгеме быў адзін і той жа чалавек. Вядома ж, можна чакаць фамільнага падабенства паміж братамі, але аднолькавыя пломбы ў тым жа зубе. Ён ветліва правадзіў мяне, і я апынуўся на вуліцы, сам не свой ад пераляку. Я вярнуўся ў гатэль, засунуў галаву ў таз ледзяной вады і паспрабаваў усё як след абмазгаваць. Навошта ён вывез мяне з Лондана? Чаму прыехаў раней за мяне? І навошта напісаў сам сабе ліст? Усё гэта разам было для мяне занадта. Я не мог зразумець, што тут да чаго. І тут мяне азарыла тое, што для мяне цёмны лес можа быць вельмі простым для Шэрлака Холмса. Я акурат паспеў на начны да Лондана, каб нанесці яму візіт сёння зранку, і вось мы ўсе разам едзем у Бірмінгем. Калі біржавы клерк скончыў свой дзіўны апавед, павісла паўза. Потым Шэрлак Холмс ускінуў на мяне вочы, адкінуўся на вагонныя падушкі з выразам твару задаволеным, але адначасова крытычным, нібы знаўца, які толькі што зрабіў першы глыток калекцыйнага віна. «Ці не цуд, Уотсан», – сказаў ён, – «ёсць тут сёе-тое надзвычай цікавае для мяне. Я думаю, вы пагодзіцеся, што нам з вамі прынясе невычарпальную прыёмнасць спроба наняцца на працу да містера Артура Гары Пінера ў часовым офісе франка-мідлендскай скабіной кампаніі. Але як мы туды трапім? Няма нічога прасцейшага», – бадзёра сказаў Холл Пайкрафт. «Вы мае сябры, якія шукаюць працу, і няма нічога падазронага ў тым, што я прывяду вас да генеральнага». «Так мы і зробім», – сказаў Холмс. «Мне трэба зірнуць на гэтага джентльмена, каб зразумець, што за гульню ён вядзе. Якія вашыя якасці, мой юны дружа, зрабілі вас карысным для ягонага прадпрыемства? Або ўся справа, тут ён пачаў грызці пазногці і невыразна пазіраць у акно, і мы не змаглі выцягнуць з яго ні слова, пакуль не апынуліся на Нью-стрыт.
А 7 вечара мы ўтрох ужо накіраваліся па Карпарэйшн-стрыт у бок загадкавай канторы. «Няма сэнсу з'яўляцца раней за прызначаны час», – сказаў наш кліент. «Пінер, відавочна, прыходзіць туды толькі, каб сустрэцца са мной, бо да таго пакой пустуе». «Гэта нагода для развагаў», – зазначыў Холмс. «О гаспадзе, што я казаў!» – закрычаў клерк. «Вось жа ён наперадзе нас!» Ён паказаў на дробную, кепска асветленую паставу добраапранутага чалавека, які спяшаўся кудысьці па супрацьлеглым ходніку. Калі мы паглядзелі на яго, чалавек акурат звярнуў увагу на хлопчыка, які размахваў свежым выпускам вечаровай газеты і, кідаючыся пад кэбы і омнібусы, купіў асобнік. Потым, сціснуўшы газету ў руцэ, збочыў у пасаж. «Вось ён!» – усклікнуў Холл Пайкрафт. «Толькі што ўвайшоў у памяшканне кампаніі. Хадзім за мной, і я абстаўлю вашае з'яўленне як найлепш». Следам за клеркам мы ўскараскаліся на 5-й паверх, дзе пабачылі прачыненыя дзверы, у якія наш кліент і пагрукаў. Голас знутры запрасіў нас увайсці, і мы зайшлі ў пусты, неабстаўлены пакой, як яго і апісваў Холл Пайкрафт. За самотным сталом з цахлом сядзеў чалавек, якога мы бачылі на вуліцы. Перад ім была раскладзеная газета, і калі ён зірнуў на нас, мне здалося, што ніколі ў жыцці я не бачыў позірку. Больш поўнага горам і чымсьці большым за гора. Такім жахам, які зазнае мала хто на зямлі. На лобе чалавека праступіў пот, шчокі былі мярцвена-бледныя, як жывот рыбіны, вочы выкаціліся і блішчэлі дзікім бляскам. Ён паглядзеў на свайго клерка так, нібы бачыў яго ўпершыню, і па здзіўленым твары нашага правадніка я зразумеў, што гэта было нетыпавым выглядам яго працадаўцы. «Містер Пінер, вы не захварэлі?» – выгукнуў Пайкрафт. «Так, мне нядобра», – быў адказ. Нашаму суразмоўцу спатрэбіліся высілкі, каб сабрацца, ён аблізаў сухія вусны перад тым, як працягнуць. «Што з вамі за джентльмены? Маю гонар рэкамендаваць містера Харрыса з Бермансі, а таксама містера Прайса тутэйшага», – красамоўна пачаў клерк. «Гэта мае сябры і надзвычай дасведчаныя джентльмены, але яны часова без працы і спадзяюцца адшукаць адкрытыя вакансіі ў вашай кампаніі». «Чаму ж не?» – адказаў містер Пінер, старанна скрывіўшы вусны ва ўсмешцы. «Так, без сумневу, сёе-тое ў нас знойдзецца. Містер Харрыс, вашая спецыяльнасць». «Я бухгалтар», – адказаў Холмс. «О так, бухгалтары нам спатрэбяцца. А вы, містер Прайс?» «Я клерк», – адказаў я. «Ёсць вялікі шанец, што кампанія мае для вас вакансію. Я паведамлю, як толькі мы нешта вырашым. А цяпер вам лепш сысці. Дзеля Бога, пакіньце мяне аднаго». Апошнія словы вырваліся ў яго мімаволі, вытрымцы, рэшткі якой ён усё яшчэ спрабаваў нацягнуць на сябе, відавочна прыйшоў канец. Холмс і я пераглянуліся, а Холл Пайкрафт зрабіў крок да стала. «Містер Пінер, вы забылі, што прызначылі мне сустрэчу, каб даць распараджэнне?» «Вядома ж, містер Пайкрафт, вядома ж», – адказаў Пінер крыху спакайней. «Вы можаце крыху пачакаць тут, і вашыя сябры з вамі, чаму ж не? Я буду цалкам да вашых паслугаў ужо праз нейкія 3 хвіліны, калі я магу так злоўжываць вашым часам». Ён паважна ўзняўся і, пакланіўшыся нам, выйшаў у дзверы ў дальнім куце пакоя, зачыніўшы іх за сабой. «Што цяпер?» – прашаптаў Холмс. «Ён хоча ўцячы ад нас?» «Гэта немагчыма», – адказаў Пайкрафт. «Чаму? Гэта дзверы ў глухі пакой. З яго няма выхаду? Ніякага. А мэбля там ёсць. Учора ён быў пусты. Дык што ж ён там робіць? Ёсць толькі адно, што ва ўсёй гэтай справе застаецца для мяне незразумелым. Я пабачыў чалавека, які на 65% складаецца з вусцішы. Што магло нагнаць на столькі жаху? Можа, ён западозрыў у нас дэтэктываў?» – спытаўся я. «Так ладна», – усклікнуў Пайкрафт. Холмс адно пакруціў галавой. Ён не збляднеў. «Ён быў бледны, калі мы ўвайшлі», – сказаў ён. «Цалкам імаверна, што…» Яго перапыніў рэзкі грукат у дзверы, які данёсся з глухога пакоя. «Якога чорта ён грукаецца ва ўласныя дзверы?» – здзівіўся клерк. Грукат пачуўся зноў, гэтым разам мацнейшы. Мы ў чаканні ўпірылі вочы ў зачыненыя дзверы. Зірнуўшы на Холмса, я пабачыў, як скамянеў ягоны твар, а сам ён пахіснуўся наперад, стрункі ад узбуджэння. Раптам за дзвярыма пачулася хрыплае булькатанне, нейкі здушаны клёкат, а потым штосьці часта забарабаніла па драўніне. Холмс зрабіў імклівы скачок праз пакой і штурхнуў дзверы. Яны былі замкнёныя з іншага боку. Па ягоным прыкладзе я і Пайкрафт наваліліся на дзверы ўсёй вагой нашых цэлаў. Лопнула адна пятля, потым другая, і дзверы з трэскам выляцелі з вушака. Змёўшы іх з дарогі, мы апынуліся ў суседнім пакоі. Ён быў пусты. Але нашае замяшанне доўжылася ўсяго імкнення.
У адным з кутоў, блізкім да пакоя, які мы пакінулі, былі яшчэ адны дзверы. Холмс скокнуў да іх, адчыніўшы адным рыўкам. На падлозе ляжалі паліто і дажджавік, а з вешалкі каля дзвярэй звісіў на ўласных лямках, сцягнутых на шыі, генеральны дырэктар франка-мідлендскай скабяной кампаніі. Яго ногі баўталіся ў паветры, галава адхілілася ад цела пад ненатуральным вуглом, а грукат яго абцасаў аб сценку і быў крыніцай шуму, які перапыніў нашую размову. Праз імгненне я ўжо абхапіў яго за талію, трымаючы, пакуль Холмс і Пайкрафт адвязвалі эластычныя лямкі, якія цалкам патанулі ў сінявата-белых складках скуры. Потым мы аднеслі Пінера ў першы пакой, паклаўшы на падлогу. Яго твар меў колер глею, вусны былі ліловыя і прагна ганялі сюды-туды паветра, жахлівы цень чалавека, якім ён быў яшчэ 5 хвілінаў таму. «Што скажаце, Отсан?» – спытаўся Холмс. Я схіліўся над Пінерам і ўважліва яго аглядзеў. Яго пульс быў слабы і перарывісты, але дыханне паспакайніла і павекі злёгку дрыжэлі, агаляючы белыя сярпкі вочных яблыкаў. «Ён быў на валаску», – сказаў я, – «але жыць будзе. Адчыніце акно і дайце мне графін з вадаю». Я аслабаніў яму каўнер, пырснуў вадаю на твар і пачаў уздымаць апускаць яго рукі, пакуль гаротнік не пачаў дыхаць глыбока і натуральна. «Цяпер яго жыццю нічога не пагражае», – сказаў я, адварочваючыся. Холмс стаяў каля стала, засунуўшы рукі ў кішэні і нізка схіліўшы галаву. «Я мяркую, самы час выклікаць паліцыю», – сказаў ён, «і магу паклясціся, калі яны з'явяцца, я буду гатовы прадставіць ім усю справу». «Я ўсё яшчэ не магу даўмецца», – прамовіў Пайкрафт, чухаючы патыліцу, «для чаго яны столькі часу трымалі мяне тут? І чаму? З гэтым акурат усё ясна. Няясна толькі, чаму ён вешаўся. А рэшта для вас зразумелая. Я думаю, усё ясна як дзень. Што скажаце, Отсан?» – я паціснуў плячыма. «Усё гэта вышэйшае за маё разуменне. Ну што вы, калі сабраць разам усе падзеі, можна зрабіць толькі адну выснову. І якую ж, Холмс? Уся справа трымаецца на 2 петлях. Першы ключавы факт – тое, што Пайкрафта прымусілі пісьмова задэклараваць згоду працаваць на гэтую абсурдную кампанію. Гэта ні пра што вам не кажа?» «Баюся, што не. Ну навошта ім бы патрэбны гэты ліст? Бізнес тут ні пры чым, такая згода зазвычай даецца на словах, і ніякай істотнай прычыны для выключэння з правілаў не было. Хіба вы не разумееце, мой малады дружа, што ім было неабходна маць узор вашага почырку, і гэта быў адзіны спосаб. Але навошта? Менавіта навошта?» Адказ на гэтае пытанне амаль развяжа наш немудрагілісты рэбус. Навошта? Можа быць толькі адно рацыянальнае тлумачэнне. Камусьці спатрэбілася навучыцца падрабляць вашую руку, а для гэтага патрэбны першаўзор. А цяпер пераходзім да другога ключавога факта, цесна звязанага з першым. А менавіта просьбы Пінера не адмаўляцца ад вашага месца, пакінуўшы кіраўніка важнай карпарацыі ў чаканні, што нейкі містер Холл Пайкрафт, якога ён у вочы не бачыў, пераступіць парог ягонага офіса зранку ў панядзелак. «Божа мой!» – закрычаў наш кліент. «Якім жа сляпым кратом я быў?» Цяпер зразумелы хітрык з пачыркам. «Уявіце, што на вашым месцы апынуўся той, хто піша зусім не так, як вы напісалі свой ліст. Вядома ж, ягоная карта будзе бітая, але махляр відавочна папрактыкаваўся ў вашай манеры пісаць і таму быў у бяспецы, бо, мяркую, ніхто ў Моўсана вас у вочы не бачыў». «Ніводная жывая душа», – зароў Пайкрафт. «Цудоўна. Вядома ж, было ўскрай важна адцягнуць вашу ўвагу ад банка і перадухіліць ваш кантакт з кімсьці, хто мог бы паведаміць вам, што ваш двайнік заступіў на службу. Таму вам далі шчодры аванс, каб завабіць у Мідлендс, дзе вас завалілі працай, каб не даць вярнуцца назад у Лондан, дзе вы лёгка маглі б папсаваць ім планы. Усё гэта для мяне дастаткова празрыста. Але навошта гэты чалавек прыкідваўся ўласным братам? Ну, гэта таксама зразумела. Відавочна, хаўруснікаў было ўсяго 2. Другі прыкідваецца вамі ў канторы. Гэты граў ролю агента ў Лондане, але зразумела, узяць кагосьці на ролю працадаўцы значыла ўзяць у долю 3-ю асобу. А гэта яму рабіць яўна не хацелася. Ён як мог змяніў аблічча, спадзеючыся, што падабенства, якое вы не маглі не заўважыць, будзе спісанае на сямейнае. Калі б удача не усміхнулася вам, асляпіўшы бляскам залатой пломбы, вы наўрад ці б нешта западозрылі. Холл Пайкрафт сціснуў кулакі і патрос імі ў паветры. «Господзі мой Божа!» – усклікнуў ён. «Пакуль мяне вадзілі за нос, што гэты фальшывы Холл Пайкрафт вырабляў Моўсана. Што нам рабіць, містер Холмс? Скажыце, што рабіць?» «Трэба тэлеграфаваць Моўсану. У суботу яны зачыняюць апудні. Няважна.
Там яўна дзяжурыць які-небудзь наглядчык або швейцар. І сапраўды яны трымаюць сталага ахоўніка, там жа столькі каштоўных папіраў. Я помню, як пра гэта балбаталі ў сіці. Цудоўна. Мы дашлём яму тэлеграму з пытаннем, ці ўсё ў парадку і ці працуе ў іх клерк з вашым імем. З гэтым ясна. Няясна толькі чаму, пабачыўшы нас, адзін з махляроў тут жа схаваўся ў іншым пакоі і паспрабаваў забіць сябе. «Газета!» – пачуўся хрыплы голас у нас за спінамі. Махляр сеў на падлозе, мёртва-бледны, ягоны пазірк пакрыся ясніў, а рукі нервова цэрлі шыю, працятую шырокай барвовай паласкаю. «Ну, канечне ж!» «Газета!» – закрычаў Холмс у прыступе ўзбуджэння. «Ну, я і ідыёт. Я так зацыкліўся на нашым сюды прыходзе, што зусім не звярнуў увагі на газету. Вядома ж, у ёй разгадка». Ён схапіў газету са стала, і з яго вуснаў вырваўся пераможны крык. «Глядзіце, отсан!» – выгукнуў ён. «Гэта лонданская газета, свежы выпуск Evening Standard. Вось тое, што нам трэба. Зірніце на загаловак. Злачынства Сіці. Забойства кампаніі Моўсан і Ільямсы. Грандыёзная спроба рабунку. Зламыснік злоўлены. Отсан, нам усім цікава пачуць гэта, так што, калі ласка, чытайце ўголас». Навіна, відавачна, была адзінай істотнай падзеяй сёння ў Лондане, бо змяшчалася на перадавіцы і гучала так. Адчайная спроба рабунку, якая пацягнула за сабою смерць чалавека і арышт злачынцы, мела месца сёння ў дзень у Сіці. Ужо некаторы час Моўсан і Ільямсы, вядомы фінансавы дом, захоўвае каштоўныя паперы на агульную суму больш за 1 000 000 фунтаў стэрлінгаў. З увагі на гэта кіраўніцтва банка адказна падышло да бяспекі. Паперы змясцілі ў сейфы найноўшай канструкцыі. Будынак дзень і ноч вартаваў узброены ахоўнік. Як стала вядома, на мінулым тыдні прадпрыемствам быў наняты новы клерк па імені Холл Пайкрафт. Пад гэтым імем хаваўся ніхто іншы, як Бэдынгтан, вядомы злодзей і ўзломшчык, які на пару са сваім братам толькі нядаўна выйшаў на волю пасля 5 гадоў катаргі. Пакуль не ясна як, але яму удалося трапіць у банк пад выдуманым імем. Атрымаўшы доступ у кантору, зламыснік зрабіў копіі ўсіх магчымых замкоў і вывучыў месцазнаходжанне сховішча і сейфаў. У суботу клеркі Моўсанаў пакідаюць працоўныя месцы роўна апудні. Таму сяржант Тюсан, патрульны, які дзяжурыў у Сіці, здзівіўся, калі пабачыў, як чалавек з мяшком спускаецца па прыступках у 20 хвілінаў на першую. Ахоплены падазрэннямі, сяржант прасачыў за невядомым. Яму ўдалося здзейсніць арышт з дапамогай канстэбля Полака, нягледзячы на адчайны супраціў злачынцы. Адразу зрабілася ясна, што меў месца дзёрзкі і грандыёзны рабунак. У мяшку былі знойдзеныя акцыі амерыканскай чыгункі на суму ў амаль 100 000 фунтаў, акцыі капальняў і іншыя каштоўныя паперы. Падчас вобшуку банка паліцыя знайшла цела гаротнага ахоўніка. Яго склалі напалам і запхнулі ў адзін з сейфаў. Калі б не смелыя дзеянні сяржанта Тюсана, цела праляжала б там да панядзелка. Чэрап мужчыны быў праламаны ударам качаргі ззаду. Няма сумневу, што Бэдынгтан зайшоў у офіс, зрабіўшы выгляд, нібы забыўся на штосьці. Забіўшы ахоўніка, ён спрытна ўзламаў вялікі сейф, а потым пачаў уцякаць са здабычай. Паводле апошніх звестак, яго брат, які звычайна працуе з ім на пару, гэтым разам у справе не фігураваў, хоць паліцыя прыкладае ўсе намаганні, каб высветліць ягонае месцазнаходжанне. «Што ж, адносна апошняга мы зробім паліцыі невялічкую паслугу», сказаў Холмс, зірнуўшы на знясіленага мужчыну, які курчыўся каля акна. «Прырода чалавека, ты зумес, Эдсан. Як можна пабачыць, нават злодзей і забойца можа выклікаць такую прывязанасць, што чалавек спрабуе засіліцца, зразумеўшы, што яго нагароднага брата чакае шыбеніца. Аднак рабіць няма чаго. Доктар і я застанемся тут на варце, містер Пайкрафт, а вы зрабіце ласку. Спусціцеся і паклічце паліцыю», пераклала Марыя Мартысевіч. «Глорыя Скотт, у мяне тут такія паперы», сказаў аднойчы мой сябар Шерлак Холмс, калі зімовым вечарам мы сядзелі з ім па баках ад каміна. «Мяркую, Вотсан, вам было б нядрэнна на іх зірнуць. Гэтыя дакументы датычаць вельмі адметнай справы Глорыі Скотт. А вось запіска, якая вела ў магілу міравога суддзю Трэвара. Ён памёр ад жаху, прачытаўшы яе. З камоды Холмс дастаў маленькі пацямнелы скрутак і, разгарнуўшы яго, перадаў мне кароткую запіску, накрэмзаную на палове аркуша грубай шырай паперы. Гульня прыбытковая, але скончылася зерне, было там напісана. Ляснічы Хадсан чуў шмат расказаў ад пастаўшчыкаў. Усё з мухамі. Ратуйце курак фазана, сваё гадаванне птушкі жыццё палепшыць многім.
Прачытаўшы загадкавае паведамленне, я паглядзеў на Холмса і ўбачыў, што той пасміхаецца з выразу майго твару. «Выгляд у вас збянтэжаны», — сказаў ён. «Не магу ўявіць, якім чынам такое паведамленне можа кагосьці напалохаць, нейкая бязглуздзіца, падобна да таго. Але факт застаецца фактам. Дужага пажылога мужчыну ў добрым здароўі яно зваліла, быццам яго прыклалі дзяржальным пісталета. «Вы мяне зацікавілі», — сказаў я, «але чаму вам хочацца, каб я знаёміўся менавіта з гэтай справай? Таму што яна была першай, за якую я ўзяўся. Я часта спрабаваў дапытацца ў свайго кампаньёна, што менавіта падштурхнула яго заняцца крымінальнымі загадкамі, але ён ніколі не быў настроены дзяліцца ўспамінамі. І вось цяпер ён сядзеў перада мной на крэсле і раскладаў на каленях дакументы. Потым раскурыў люльку і пэўны час папыхкваў ёй, перагортваючы паперы. «Я калі-небудзь расказваў вам пра Віктара Трэвара?» – спытаў ён. «Гэта адзіны сябар, якога я займеў за 2 гады навучання ў каледжы. Я ніколі не вылучаўся камунікабельнасцю, Уотсан. Мне заўжды было цікавей занурыцца ў распрацоўку сваіх мысленчых тэхнік, таму з аднагодкамі я асабліва не дачыняўся. Апроч фехтавання і боксу я не бачыў інтарэсу ў спорце. Да таго ж сфера маіх акадэмічных зацікаўленняў была настолькі далёка іншым, што пагаварыць нам не было пра што. Я знаўся толькі з Трэварам, і тое дзякуючы таму, што аднойчы раніцай, калі я ішоў у капліцу, ягоны бультэр'ер усадзіў зубы мне ў нагу. Гэта даволі празаічны спосаб завадзіць сяброўства, але эфектыўны. 10 дзён я не мог хадзіць. Трэвар пастаянна зазіраў і пытаўся пра маё здароўе. Спачатку мы абмяжоўваліся кароткай гутаркай, але ён пачаў затрымлівацца ў мяне ўсё даўжэй, і да канца семестра мы блізка сышліся. Шмат у чым ён быў маёй супрацьлегласцю, дабрадушны, усмешлівы, натхнёны, імпэтны, але нешта нас і аб'ядноўвала. Я адчуў асаблівую прыхільнасць да яго, калі высветлілася, што ён таксама не меў сяброў. Нарэшце ён запрасіў мяне ў госці да свайго бацькі ў Даніторпе, што ў Норфалку, і я выправіўся туды на месяц у час доўгіх вакацый. Стары Трэвар, відавачна, быў чалавекам даволі заможным і паважаным, міравы суддзя, землеўласнік. Даніторп – гэта вёсачка на поўнач ад Лангмера ў мясцовасці Бродс. Дом быў старасвецкі, прасторны цагляны, з дубовымі балькамі. Уздоўж дарогі да яго раслі прыгожыя ліпавыя прысады. На балотах вадзілася багата качак, на якіх можна было паляваць, цудоўная рыбалка. Бібліятэка ў доме была невялікая, але з густам падабраная. Наколькі я зразумеў, мінулымі гаспадарамі кухарка гатавала прыстойна. Словам, толькі вельмі пераборлівы чалавек застаўся б незадаволены такім месячным адпачынкам. Трэвар бацька жыў удаўцом, мой сябар ягоны адзіны сын. Мне казалі, некалі была і дачка, але яна памерла ад дыфтэрыі, калі паехала ў Бірмінгем. Бацька надзвычай мяне зацікавіў. Чалавек ён быў малаадукаваны, але ў ягоных паставе і духу адчувалася грубая сіла. Наўрад ці ён нешта чытаў, але яму давялося далёка і шмат падарожнічаць і бачыць свет. Ён добра памятаў усё, пра што даведаўся. Гэта быў каржакаваты дужы мужчына з густымі сівымі валасамі, загарэлым абветраным тварам і строгім, амаль жорсткім поглядам пранізлівых блакітных вачэй. Зрэшты, у ваколіцах яго ведалі як чалавека спагадлівага, які займаўся дабрачыннасцю, прысуды, вынесеныя ім, вылучаліся літацю. Аднойчы ўвечары, хутка пасля майго прыбыцця, калі мы сядзелі за вечаровай шклянкай партвейну, малады Трэвар завёў гутарку пра маю практыку назіранняў і выснова, якая на той час аформілася ў сістэму, хоць я тады яшчэ не ўяўляў, якую ролю яна адыграе ў маім жыцці. Стары відавачна вырашыў, што ягоны сын перабольшвае, апісваючы 1 ці 2 выпадкі, дзе я паказаў яе ў дзеянні. «Дык што, містер Холмс, — сказаў ён з весёлым запалам, — пакажыце мне вашае ўмельства, ці дапаможа дэдукцыя нешта расказаць пра мяне?» «Баюся, што няшмат, — адказаў я. Мяркую, апошнія 12 месяцаў вы пражылі, баючыся, што нехта можа на вас напасці». Усмешка знікла з ягоных вуснаў, і ён вырачыўся на мяне ў вялікім здзіўленні. «Па шчырасці так і ёсць, — пацвярдзіў ён і паглядзеў на сына. Ведаеш, Віктар, калі мы разагналі тую хеўру браканьераў, яны пагражалі ўсіх нас зарэзаць. І сапраўды быў замах на сэра Эдварда Холі. З таго часу я заўжды пільнуюся, але ўявіць не магу, як вы пра гэта здагадаліся». «У вас вельмі прыгожы кій, — адказаў я. Па пазнацы на ім я бачу, што купілі вы яго год таму, пры гэтым парупіліся прасвідраваць у булдавешцы дзірку і заліць туды свінец, каб ператварыць кій у сур'ёзную зброю.
Мяркую, вы не ўзялі б на сябе гэты клопат, калі б вам не было чаго баяцца. А яшчэ што-небудзь раскажацца, спытаў гаспадар дома з усмешкай. У юнацтве вы займаліся боксам. Зноў у яблычак. Але як? У мяне што нос трохі скрыўлены. Не, адказаў я. Вас выдаюць вушы. Яны прыціснутыя і таўставатыя, як у баксёраў. Яшчэ штосьці? Вам давялося шмат капаць, пра гэта кажуць вашыя мазалі. Усе мае грошы я зарабіў на залатых капальнях. Вы бывалі ў Новай Зеландыі, зноў рацыя. Наведвалі Японію. Было такое. І блізка дачыняліся з кімсьці з ініцыяламі Дж.А., пра каго потым пажадалі забыць назаўжды. Містер Трэвар марудна ўзняўся, яе блакітныя вочы глядзелі на мяне агаломшана. А потым ён страціў прытомнасць, зваліўшыся на стол тварам з тагу арэхавае шкарлупінне, якім быў засыпаны абрус. Можаце ўявіць, Оцан, наколькі мы абодва, я і ягоны сын, былі ўражаныя. Тым не менш, ягоны прыступ быў нядоўгім. Калі мы расшпілілі яму каўнер і папырскалі ў твар вадой з місачкі для спалосквання пальцаў, раз ці два ён сутаргава ўцягнуў ротам паветра і сеў. «Вох, хлопцы», — сказаў ён са змушанай усмешкай, — «спадзяюся, я вас не вельмі напалохаў. Выглядаю я моцным, але сэрца ў мяне слабае, мне шмат не трэба, каб паваліцца. Не ведаю, як вы з гэтым патрапляеце, містер Холмс, але ўсе дэтэктывы і прафесійныя і аматары у параўнанні з вамі проста дзеці. Ваш кон займацца гэтай справай, паверце слову чалавека, які тое-сёе пабачыў на свеце. Паверце, Уотсан, гэтая парада, хоць і заснаваная на перабольшанай ацэнцы прадэманстраваных мною здольнасцяў, была першым штуршком да думкі, што занятак, які раней я разглядаў як хобі, можа зрабіцца прафесіяй. Што праўда, у той момант я быў больш заклапочаны раптоўным нездаровым гаспадара дома, каб думаць яшчэ пра нешта. «Спадзяюся, я не сказаў нічога, што закранула вашыя пачуцці», — сказаў я. «Ведаеце, вы зачепілі адну далікатную тэму. Я магу спытаць, як вы даведаліся і ці шмат вам вядома». Ён казаў ужо быццам паўжартам, але ягоны позірк усё яшчэ выдаваў прытоеную боязь. «Вельмі проста», — адказаў я. «Калі вы загалілі руку, каб перакінуць рыбіну ў лодку, я пабачыў, што на локцевым згіне вытутаяваныя ініцыялы. Літары яшчэ чытаюцца, але па іх размытасці і тым, як афарбавалася скура вакол, абсалютна ясна, што татуіроўку спрабавалі звесці. Відавочна, што ініцыялы для вас калісьці нешта значылі, але потым вы пажадалі забыць іх. Якое ж у вас вострае вока», — выгукнуў ён з палёгкай. «Усё дакладна так, як вы сказалі, але давайце больш не будзем пра гэта. Ад усіх прывідаў найгоршыя, прывіды нашых колішніх любовяў. Хадзем у більярдны пакой, памаўчым і выкурым па цыгары. З таго дня, пры ўсёй гасціннасці, якую выказваў мне містер Трэвар, у яго стаўленні да мяне з'явілася насцярожанасць. Гэта было зразумела нават ягонаму сыну. Вы так уразілі бацьку. Цяпер ён ніколі не зможа быць упэўнены, што вам вядома, а што не. Мяркую, стараму не хацелася гэта паказваць, але трывога так моцна засела ў ім, што заўважалася ў кожным дзеянні. Нарэшце я зразумеў, што трэба заканчваць візіт, каб містер Трэвар перастаў пачувацца няёмка. Але за дзень да майго ад'езду здарылася тое, што пасля выявілася надзвычай важным. Мы ўтрох насалоджваліся сонцам і цудоўным відам на Бродс, сядзячы ў садовых крэслах на газоне, калі ўвайшла пакаёўка і сказала, што ў дзвярах чакае чалавек і хоча пабачыцца з містэрам Трэварам. «Як яго завуць?» – спытаў гаспадар дома. Ён ніяк не прадставіўся. «Дык чаго яму трэба?» «Гаворыць, што вы яго ведаеце, і ён хоча з вамі перамавіцца. Праводзьце сюды». Неўзабаве мы пабачылі невысокага зморшчанага суб'екта. Трымаўся ён несамавіта, ідучы шургаў нагамі. На ім былі расшпіленая куртка з плямай ад дзёгцю на рукаве, кашуля ў чорную і чырвоную клетку, парусінавыя штаны і вельмі зношаныя цяжкія боты. З яго загарэлага худога тварыка не спаўзала прышпіленая ўсмешка, што адкрывала няроўны шэраг жоўтых зубоў. Зморшчаныя рукі ён склаў на марацкі манер. Калі госць ішоў праз газон, містера Трэвара ўзяла нейкая дзіўная гарлавая ікаўка. Ускочыўшы з крэсла, ён пабег у дом, але вельмі хутка вярнуўся, і, калі праходзіў паўз мяне, я адчуў моцны пах брэндзі. «Дык што, брацэ?» – сказаў ён, «чым магу дапамагчы?» Марак глядзеў на яго, прымружыўшы вочы, усё з той жа гадкай усмешачкай на твары. «Не прызнаеце мяне?» – спытаўся ён. «Чакайце, дык гэта ж Хадсан!» – усклікнуў містер Трэвар, быццам здзівіўшыся. «Самы ён Хадсан, сэр!» – адказаў Марак. «Больш за 30 гадоў мы з вамі не бачыліся. Вось вы ўжо і дом займелі, а я ўсё саланіну з бочкі цягаю.
О, вы пабачыце, што я не забыў старыя часы, гучна прамавіў містер Трэвар і, падышоўшы да марака, штосьці ціха сказаў яму. Ідзіце на кухню, працягнуў ён у голас. Вас накормяць і напояць. Я ўпэўнены, што мы вырашым вашу сітуацыю. Дзякую, сэр, дакрануўся пальцальцамі да чупрыны, адказаў мараход. Апошнія 2 гады я хадзіў на 8-вузловым грузавым судне, дзе было мала ахвотнікаў працаваць, мне б адпачыць ужо. Падумаў, што падамся да містера Бедоуса або да вас. О, выгукнуў Трэвар. Вы ведаеце, дзе містер Бедоус? А як жа, сэр, я ведаю, дзе ўсе мае старыя прыяцэлі, адказаў госць, усё гэтак жа непрыемна пасміхаючыся, і пацягнуўся за пакаёўкай на кухню. Містер Трэвар штосьці прамармытаў нам пра сваё таварышаванне з гэтым чалавекам яшчэ да залатых капальняў. Потым ён скіраваўся ў дом, а мы засталіся на дварэ. Калі праз гадзіну мы таксама зайшлі ў будынак, то пабачылі, што Трэвар напіўся да непрытомнасці і ляжыць на канапе ў гасцёўні. Гэты выпадак непрыемна ўразіў мяне, і я ні кроплі не шкадаваў, калі наступнага дня паехаў з Даніторпа, каб болей не турбаваць майго сябра. Усё гэта здарылася ў першы месяц доўгіх вакацыяў. Я вярнуўся ў сваю ланданскую кватэру і 7 тыдняў прабавіў за эксперыментамі ў арганічнай хіміі. Але аднойчы, калі ўжо надышла восень і вакацыі амаль скончыліся, прыйшла тэлеграма, у якой сябар вельмі прасіў мяне зноў прыехаць у Даніторп, бо меў вялікую патрэбу ў маіх парадах і дапамозе. Натуральна, што я кінуў усе справы і яшчэ раз выправіўся ў паўночным кірунку. На станцыі Віктар сустрэў мяне на 2-месным экіпажы, і я адразу заўважыў, якімі цяжкімі сталі для яго прамінулыя 2 месяцы. Ён змарнеў і выглядаў стомленым, страціўшы ўласцівую яму весёлую гаманлівасць. «Бацька памірае». Гэта былі першыя словы, якія ён мне сказаў. «Не можа быць», — выгукнуў я. «Што з ім здарылася?» Апаплексічны ўдар, нервавае ўзрушэнне, увесь дзень ён вельмі слабы. Не ведаю, ці заспеем мы яго жывым. Як вы можаце здагадацца, от сан мяне скаланула ад такіх нечаканых навінаў. Але ад чаго гэта ўсё? — спытаў я. О, вам варта пра гэта паслухаць. Сядайце ў экіпаж, пагаворым па дарозе. Памятаеце чалавека, які прыйшоў да нас увечар перад вашым ад'ездам? Памятаю вельмі добра. Ведаеце, каго мы тады пусцілі ў дом? Каго ж? Сапраўднага д'ябла, Холмс, выгукнуў ён. Я паглядзеў на яго агаломшана. Сапраўды гэта было д'ябальскае насенне. Мы больш не мелі спакойнай часіны. Бацька з таго вечара не падымаў галавы, а цяпер ён пры смерці пасля ўсіх пакутаў і ўсё праз гэтага клятага Хацана. Дык як ён уплываў на вашага бацьку? Я б шмат аддаў, каб даведацца. Сардэчны, дабрадзейны мой дарагі стары бацька. Як ён мог падпасці пад уплыў такога злачынца? Але я так рады, што вы прыехалі, Холмс. Я вельмі давяраю вашаму меркаванню і розуму, ведаю, што вы кепскага не параіце. Мы імчалі роўнай і светлай прасёлкавай дарогай, перад намі ў чырвоным святле вечаровага санца сцяліліся разлогі броўца. Праз дрэвы па левы бок дарогі я мог бачыць высокія дымаходы і флагшток сядзібы міравога суддзі. «Бацька зрабіў гэтага чалавека садоўнікам», — сказаў мой таварыш, а потым, паколькі той застаўся незадаволеным, яго падвысілі да дварэцкага. Цяпер ён мог рабіць у доме ўсё, што хацеў, чым і займаўся. Пакаёўкі скардзіліся на яго п'янства і брыдкаслое. Тата ўсім падняў плату за службу, каб кампенсаваць раздражненне ад тых выхадак. Гэты чалавек мог узяць бацькаву лодку і найлепшую стрэльбу, каб пабавіцца паляваннем. І ўсё з такой мярзотнай усмешачкай і нахабствам, што калі б ён быў майго веку, я б ужо 20 разаў яго пабіў. Кажу вам, Холмс, мне даводзілася з усіх сіл стрымлівацца ўвесь гэты час, і цяпер я пытаю сябе, ці не зрабіў бы я як наймудрэй, калі б усё-ткі не стрымаўся. Справы нашыя ішлі ад кепскага да горшага. Гэтая жывёліна. Хацан рабіўся ўсё больш дакучлівым, пакуль нарэшце, пасля таго, як ён дазволіў сабе нагрубіць бацьку ў маёй прысутнасці, я не ўзяў хама за плечы і не вывеў прэч. Твар у яго пры гэтым быў барвовы ад злосці, погляд люты, думаю, вочы перадавалі яшчэ больш нянавісці, чым мог бы выказаць язык. Не ведаю, што і як ён казаў майму бацьку пасля гэтага, але наступнага дня бацька папрасіў мяне зрабіць ласку і выбачыцца перад Хацанам. Як можаце здагадацца, я адмовіўся і спытаў бацьку, як можа ён дараваць каму шальму такія вольнасці ў дачыненні да сябе і ўсіх, хто ў доме. «О, мой хлопчык», — адказаў ён мне. «Разумею, як гэта выглядае, проста ты не маеш уяўлення пра маё становішча. Але ты даведаешся, Віктар? Бачу, што мусіш даведацца, і хай будзе, што будзе.
Ты ж не дасі веры, калі пра твайго старога бедака бацьку скажуць дурное, праўда ж, сын? Кажучы гэта, ён быў вельмі ўзрушаны. Потым зачыніўся ў кабінеце на цэлы дзень, і я бачыў праз акно, што ён штосьці піша. Тым вечарам здарылася нешта, што, як на мяне, мусіла прынесці вялікую палёгку. Хацан заявіў, што пакідае нас. Ён зайшоў у гасцёйню, калі мы вечаралі, і грубым прапітым голасам паведаміў пра свой намер. «Хопіць з мяне Норфалка», – сказаў ён. «Паеду пабачуся з містэрам Бедоусам у Хэмпшыры. Мяркую, ён будзе так жа рады сустрэчы са мною, як і вы». «О, калі ласка, не пакідайце нас, Хацан», – сказаў мой бацька так пакорліва, што гэта прымусіла маю кроў ускіпець. «А вунь ён у мяне прабачення не папрасіў», – кіўнуўшы на мяне, буркнуў Хацан. «Віктар, прызнай жа, што груба павадзіўся з гэтым годным чалавекам», – сказаў тата, павярнуўшыся да мяне. «Якраз наадварот. Думаю, мы абодва выказвалі надзвычайную цярплівасць да яго», – адказаў я. «О, дык ты так», – хмыкнуў Хацан. «Вельмі добра, хлопча, то яшчэ паглядзім». Ён пацягнуўся прэч з пакоя, а праз паўгадзіны паехаў, пакінуўшы майго бацьку няшчасным і ўстрывожаным. Штоночы я чуў, як ён усё ходзіць у сваім кабінеце, і калі ўпэўненасць пачала пакрысе да яго вяртацца, нас спасціг удар. «І што ж гэта было?» – спытаў я нецярпліва. «Штосьці абсалютна бязглуздае. Учора ўвечары майму бацьку прыйшоў ліст, праштэмпеляваны Фордынкамі. Бацька яго прачытаў, схапіўся за галаву і пачаў бегаць коламі па пакоі, як чалавек, які страціў розум. Калі нарэшце мне ўдалося пасадзіць яго на канапу, я ўбачыў, што рот і павекі ў яго скрывіліся на адзін бок і зразумеў, што яго схапіў удар. Вельмі хутка прыйшоў доктар Фордхэм. Мы паклалі бацьку ў ложак, але параліч пашырыўся і хворы не апрытомніў. Думаю, мы наўрад ці заспеем яго жывым. Вы палохаеце мяне, Трэвар. Што ў лістце магло прывесці да такога страшнага выніку? Ды нічога асаблівага. Гэта самая незразумелая частка гісторыі. У запісцы нейкая лухта пра штодзённыя рэчы. О, Божа! Усё так, як я і баяўся. Дарога павярнула, і ў прыцэмках мы ўбачылі, што ўсе вокны ў доме заштораныя. Твар майго сябра змрочыўся, калі з дзвярэй насустрач нам выйшаў спадар у чорным. «Калі гэта здарылася, доктар?» – спытаў Трэвар. «Амаль адразу, як вы паехалі». Ён прыходзіў у свядомасць, толькі на хвілю перад самым канцом. «Перадаў мне што-небудзь?» Сказаў толькі, што паперы ў дальняй камодзе ў японскім кабінеце. Мой сябар прайшоў з доктарам у пакой да нябожчыка, а я застаўся ў кабінеце і працягваў думаць пра ўсю гэтую гісторыю ў самым змрочным настроі. Што за мінулае меў гэты Трэвар, баксёр-падарожнік і залаташукальнік? Як здарылася так, што той з'едлівы прайдзісвет займеў над ім уладу? Чаму Трэвар страціў прытомнасць ад згадкі пра паўсцёртыя ініцыялы на руцэ і памёр ад страху, атрымаўшы ліст з Фордынхэма? Потым я згадаў, што Фордынхэм знаходзіцца ў Хэмпшыры. А Марак казаў, што збіраецца наведаць і, імаверна, шантажаваць містера Бедоуса, які жыве ў Хэмпшыры. Значыць, ліст быў альбо ад Марака Хацана, які пісаў, што раскрыў ганебную таямніцу, альбо ад Бедоуса з папераджаннем старому супольніку, што такое раскрыццё можа здарыцца. Калі так, то ўсё зразумела. Але тады чаму сын напісаў гэты ліст як лухту пра штодзённыя рэчы? Мусіць, ён няправільна яго прачытаў. Хутчэй за ўсё там быў скарыстаны які-небудзь хітрамудры код, калі падаецца, што напісана адно, а маецца на ўвазе зусім іншае. Мне хацелася зірнуць на гэты ліст. Я быў упэўнены, што калі там схаванае нейкае паведамленне, я змагу яго расчытаць. Каля гадзіны я прасядзеў у змроку з такімі думкамі, пакуль нарэшце заплаканая пакаёўка не прынесла лямпу. Адразу за ёй увайшоў мой сябар Трэвар, бледны, але стрыманы. У руцэ ён трымаў вось гэтыя паперы, якія цяпер у мяне на каленях. Ён сеў насупраць мяне, лямпу пасунуў на край стала і перадаў мне кароткую запіску, напісаную, як вы бачыце, на адным аркушы шырай паперы. Гульня прыбытковая, але скончылася зерне, было там напісана. Ляснічы Хацан чуў шмат расказаў ад пастаўшчыкаў. Усё з мухамі. Ратуйце курак фазана, сваё гадаванне птушкі жыццё палепшыць многім. Думаю, калі я ўпершыню прачытаў гэты ліст, выгляд у мяне быў не менш збянтэжаны, чым у вас цяпер. Я адразу ж перачытаў уважлівей. Відавачна, што, як я і меркаваў раней, за гэтым дзіўным спалучэннем словаў хаваўся нейкі сэнс. Ці магло быць так, што мухі альбо куркі фазана – гэта ўмоўленыя сігналы? Калі так, то іх значэнне магло быць любым, і дэдукцыя не дапамагла. Але такую версію я прымаў з неахвотай. Наяўнасць слова «хацан» давала спадзеў,
што я разважаю ў правільным кірунку і, хутчэй за ўсё, ліст ад Бедуса, а не ад Марака. Я паспрабаваў чытаць задам наперад, але фазана «Курак, ратуйце» гучала не лепш. Тады я прачытаў праз слова толькі камбінацыі гульня але зернец і прыбытковая скончылася ляснічы таксама не мелі сэнсу. І ўсё ж раптам ключик да загадкі падабраўся. Я ўбачыў, што калі чытаць кожнае трэцяе слова, пачынаючы з першага, атрымліваецца паведамленне, якое цалкам магло давесці старога Трэвара да адчаю. Гэта было вельмі сціслае папереджанне, я зараз жа прачытаў яго свайму таварышу. Гульня скончылася. Хадсан расказаў усё, ратуйце сваё жыццё. Віктор Трэвар закрыў твар дрыготкімі далонямі. «Усё так. Мабыць, усё так і ёсць», – сказаў ён. «Яшчэ горай за смерць паабяцае ганьбу. Але ў чым сэнс усіх гэтых ляснічых і курак фазана? Для паведамлення гэтыя словы значэння не маюць, але калі нам няма больш чым кіравацца, каб знайсці адпраўніка ліста, яны надзвычай істотныя. Разумееце, спачатку ён напісаў «гульня скончылася», «хац» і гэтак далей. А потым яму проста трэба было пісаць у прамежкі па два любыя словы, каб зашыфраваць паведамленне. Натуральна, ён пісаў першае, што прыходзіла да галавы. І паколькі многія словы тут на адну тэму, можна ўпэўнена сцвярджаць, што ён альбо заўзяты паляўнічы, альбо займаецца птушкагадоўляй. Вы што-небудзь ведаеце пра Бедуса? Як толькі вы гэта сказалі, я згадаў, што мой бедны бацька штовосень атрымліваў ад яго запрашэнне на паляванне ў ягоных угоддзях. «Ну, то ліст, пэўна, даслаў ён», – сказаў я. «Нам засталося толькі даведацца, у чым той сакрэт, з дапамогай якога Марак Хадсан займеў уладу над двума заможнымі і паважанымі людзьмі. Баюся, Холмс, гэта штосьці непрыстойнае і ганебнае. Мой сябар не мог стрымаць слёз, але ад вас у мяне няма сакрэтаў. Вось ліст, які напісаў бацька, калі даведаўся, што помсты Хадсана не пазбегнуць. Я знайшоў яго ў японскім кабінеце, як і сказаў доктар. Вазьміце і прачытайце мне, бо сам я не маю ні сіл, ні адвагі на гэта. Гэтыя паперы ён перадаў мне ад сан, і я прачытаю іх вам, як прачытаю яму тым вечарам у старым кабінеце. Як бачыце, на тытульнай старонцы напісана «Некаторыя акалічнасці рэйса карабля «Глорыя Скотт», які выйшаў з Фалмута 8 кастрычніка 1855 году і затануў на 15 градусах 20 хвілінах паўночнай шыраты і 25 градусах 14 хвілінах заходняй даўгаты». Напісана ўсё ў форме ліста і гучыць так. «Мой дарагі любы сын, цяпер, калі ў канцы дзён жыццё маё азмрочанае пагрозай знявагі, я пішу з усёй магчымай праўдзівасцю і шчырасцю, што ні пераслед закону, ні страта рэпутацыі ў графстве, ні маё падзенне ў вачах усіх, хто мяне ведае, не раніць маё сэрца. А толькі думка, што табе давядзецца чырванець ад сораму за мяне. Табе, хто любіць мяне і ў каго, я спадзяюся, рэдка была нагода для чагосьці, апроч павагі. Але калі ўдар, пагроза якога вісела нада мною ўсё жыццё, усё-ткі мяне спасцігне, я хачу, каб ты гэта прачытаў, каб ведаў менавіта ад мяне, наколькі я вінаваты. Але з іншага боку, калі нягода нас абміне, а літасцівы Бог можа ўсё, а гэтыя паперы захаваюцца і трапяць у твае рукі, заклінаю цябе ўсімі святымі памяццю тваёй мілай маці і нашай з табой любою. Кінь іх у агонь і больш ніколі не згадвай. Калі табе даводзіцца чытаць гэта, значыць, я ўжо выкрыты і вымушаны пакінуць свой дом, ці, што больш імаверна, бо ты ведаеш, што сэрца маё слабае, пячатка смерці легла на мае вусны назаўжды. У любым разе час таямніц мінуў, і кожнае слова, напісанае мной для цябе, гэта голая праўда. У гэтым я клянуся, бо спадзяюся на тваё дараванне. Завуць мяне, мой дарагі хлопчык, не Трэвар. У маладыя гады я зваўся Джеймсам Армітэджам. І ты можаш уявіць маю агаломшанасць, калі некалькі тыдню таму твой сябар з каледжа звярнуўся да мяне са словамі, якія маглі азначаць, што мой сакрэт яму вядомы. Пад імем Армітедж я некалі паступіў на службу адзін з лонданскіх банкаў. І пад імем Армітедж быў абвінавачаны ў парушэнні законаў маёй краіны і прыгавораны да высылкі. Не судзі мяне строга, хлопчык. Я мусіў сплаціць, як кажуць, доўг гонару, і для гэтага скарыстаўся не сваімі грашыма, перакананы, што змагу іх вярнуць да таго, як заўважаць іх знікненне. Але ўдача была не на маім баку. Я так і не атрымаў грошай, на якія разлічваў, а датэрміновая праверка рахункаў выявіла нястачу. Той выпадак маглі б разглядзець і паблажліва, але 30 гадоў таму законаў датрымліваліся больш жорстка, чым цяпер. І ў дзень, калі мне спаўнілася 23,
Мяне ў кайданах разам з яшчэ 37 асуджанымі пагрузілі на двухпалубны барк «Глорыя Скот», каб адправіць у Аўстралію. Гэта быў 1855 год, самы разгар Крымскай вайны, і былыя караблі для катаржнікаў шырока выкарыстоўваліся як транспартныя ў Чорным моры. Адпаведна, для перавозкі вязняў дзяржава была вымушаная задзейнічаць меншыя па памеры і менш прыдатныя для гэтай мэты судны. Раней Глорыя Скот вазіла з Кітая чай, але карабель быў са старэлай мадэлі, непаваротлівы і зашырокі, таму новыя кліперы хутка выцеснілі яго з гэтай сферы. Важыла судна 500 тонн і апроч 38 зняволеных везла 26 матросаў, 18 салдат капітана, 3 ягоных памочнікаў, доктара, святара і 4 наглядчыкаў. Агулам пры адпраўцы з Фалмута на борце налічвалася каля сотні чалавек. Перагародкі паміж камерамі арыштантаў былі не з тоўстых дубовых дошак, як звычайна на караблях для катаржнікаў, а тонкія і ненадзейныя. Маім суседам з боку кармы аказаўся чалавек, на якога я звярнуў асаблівую увагу, калі нас вялі па прычале. Ён быў малады, з чыстым безвалосым тварам, доўгім і тонкім носам і даволі цяжкім падбароддзем. Паглядаў ён звысоку, трымаўся пагардліва і ад усіх адрозніваўся надзвычайнай росласцю. Не думаю, што хаця б хтосьці з нас даставаў макаўкай да ягонага пляча, мяркую, росту ім было не менш за 6,5 футаў. Дзіўна было сярод сумных і змораных твараў убачыць такі жывы і рашучы, як ягоны. Ён падзейнічаў на мяне як агеньчык у завіруху. Мне было ўсцешна, калі выявілася, што ён мой сусед, і яшчэ болей я ўзрадаваўся, калі пасярод ночы пачуў ягоны шэпт, бо ў яго атрымалася пракалупаць адтуліну ў дошцы, якая нас аддзяляла. «Здароў, малец», — шапнуў ён. «Як цябе завуць і за што цябе ўзялі?» Я расказаў яму пра сябе і ў сваю чаргу запытаўся, з кім маю гонар гаварыць. «Я Джек Прендергаст», — адказаў ён. «Відаць, не памылюся, калі скажу, што маё слаўнае імя табе даўно знаёмае». І сапраўды, я ведаў пра ягоную справу, бо яна нарабіла шуму на ўсю краіну незадоўга да майго арышту. Гэты чалавек быў добрага паходжання і надзвычай здольны, але меў невылечна заганныя звычкі. Праз створаную ім хітрую махлярскую схему ён патрапіў выцягнуць вялізныя грошы ў найбуйнейшых лонданскіх гандляраў. «Ха-ха! Дык ты памятаеш пра маю справу», — горда сказаў ён. «Сапраўды, вельмі добра памятаю. А не памятаеш ніякіх дзіўных акалічнасцяў у ёй?» «Якіх менавіта? Я займеў каля 250 000, так? Казалі, што так, але грошай жа не знайшлі». «Не. І дзе яны ўсе, як думаеш?» «Адкуль жа мне ведаць?» «Ды вось проста тут», — выгукнуў ён. «Божа, літасцівы, ды ў мяне грошай больш, чым у цябе валасоў на галаве. А калі маеш грошы, сынок, і ведаеш, як імі карыстацца і куды ўкласці, то можаш зрабіць усё, што хочаш. І ты ж не думай, што чалавек, які можа рабіць, што хоча, будзе праседжваць штаны ў гэтай смярдзючай камеры, прапахлай пацукамі і паточанай казюркамі на нейкай старой плывучай труне часоў дынастыі Цынь. Не, сэр, такі чалавек можа паклапаціцца і пра сябе, і пра сваіх мальцаў. Будзь пэўны, трымайся яго, і можаш прысягаць на святым пісьме». Такая ў яго была манера гаварыць, і спачатку я думаў, што гэта ўсё пустыя словы, але праз пэўны час, пераканаўшыся ў маёй надзейнасці і ўзяўшы з мяне клятву з усёй магчымай урачыстасцю, сусед даў мне зразумець, што існуе змова наконт таго, каб захапіць кіраванне суднам. Тузін вязняў змовіся яшчэ да таго, як іх даставілі на борт, Прендергаст іх ачольваў, а ягоныя грошы былі рухавіком. «У мяне ёсць кампаньён», — казаў ён, «на рэдкасць харошы чалавек, верны як рэвальвер. Каса ў яго, і дзе ты думаеш ён цяпер? Ха, ён карабельны святар, капелан, а не хто-небудзь». Ён узышоў на борт у чорнай мантыі і з падробленымі дакументамі, а грошай у ягоным куфу піць, каб купіць тут усё ад кіля да грот мачты. Каманда аддана яму цэлам і душой. Яму было нескладана купіць іх усіх оптам і са зніжкай. Так ён і зрабіў яшчэ да таго, як яны наняліся. Наглядчыкі, ягоныя людзі, мэрыер, другі памочнік. Таксама купіць ён і капітана, калі палічыць патрэбным. «І які ў нас план?» — спытаў я. «А ты як думаеш?» — адказаў ён. «Некаторым салдатам мы арганізуем мундзіры, чырванейшыя, чым ім пашыў шавец». «Але ж у іх зброя», — сказаў я. «І ў нас будзе, хлопча мой. На кожнага нашага дзецюка ёсць па пісталет, і калі мы не патрапім узяць верх на гэтым караблі з падтрымкай каманды, дык варта нас адпраўляць у дзявычы пансіён. А табе заданне перагаварыць з суседам злева і праверыць, ці варты гэты хлопец даверу».
Я так і зрабіў і высветліў, што другі мой сусед юнак, чый выпадак вельмі нагадваў мой. Ён мусіў адбываць пакаранне за фальшываманецтва. Звалі яго Эванс. Пазней, як і я, ён узяў іншае імя і цяпер жыве на поўдні Англіі як заможны і шаноўны спадар. Ён быў гатовы далучыцца да змовы як да нашага адзінага спосабу выратавацца. І яшчэ да таго, як мы прамінулі заліў, заставалася толькі двое вязняў, якія не ведалі пра сакрэт. Адзін з іх быў прыдуркаваты, і мы не наважыліся яму даверыцца, а другі хварэў на жаўтуху, і карысці з яго быць не магло. Ад самага пачатку не існавала нічога, што магло б перашкодзіць нам захапіць уладу на караблі. Каманда складалася з наўмысна набраных шыбенікаў. Фальшывы капелан наведваў нас нібыта з тым, каб гаварыць пра слова Божае, і заўжды пры ім была чорная сумка, у якой мусілі ляжаць царкоўныя брашуры. Візіты ягоныя былі такімі частымі, што ўжо на трэці дзень у кожнага з нас у нагах ложка было схавана па напільніку, пары пісталетаў, фунце пораху і 20 куль. Двое наглядчыкаў былі памагатымі Прендергаста, а другі памочнік ягонай правай рукой. Капітан, двое памочнікаў, двое наглядчыкаў, лейтенант Марцін, ягоныя 18 салдат і доктар, вось і ўсе, хто мог аказаць нам супраціў. Але як бы бяспечна для нас усё не выглядала, мы вырашылі не грэбаваць асцярожнасцю і пачаць паўстанне ўночы. Здарылася ўсё, тым не менш, хутчэй, чым мы чакалі. Вось як яно было. Аднойчы ўвечары, прыкладна на трэці тыдзень, доктар спусціўся наведаць хворага вязня і, абапёршыся рукой на ложак, намацаў пісталет. Калі б ён прамаўчаў, уся справа магла б накрыцца, але быў ён нервовы хлопец. Таму з нечаканкі ўскрыкнуў і так спалатніў, што арыштант адразу зразумеў, што да чаго і схапіў яго. Доктару заткнулі рот да таго, як ён змог падняць трывогу і звязалі на ложку. Ён пакінуў адамкнёнымі дзверы, якія вялі на палубу, і мы ірванулі праз іх. Двух вартавых застрэлілі, як і капрала, які выбег паглядзець, што здарылася. Яшчэ два салдаты стаялі ля ўваходу ў капітанскую каюту, і падобна, што іх мушкеты не былі зараджаныя, бо яны ні разу не стрэлілі ў нас, абодва атрымалі па кулі, калі спрабавалі замацаваць штыхі. Калі мы прарываліся скрозь дзверы ў каюту, адтуль пачуўся стрэл. Капітан ляжаў там з мазгамі, размазанымі па карце Атлантыкі, прышпіленай да стала, а побач стаяў капелан, у паўсагнутай руцэ трымаючы пісталет, з якога яшчэ ішоў дымок. Каманда звязала абодвух памочнікаў і падавалася, што справа зробленая. Салон знаходзіўся побач з капітанскай каютай. Усе разам мы заваліліся туды і рассяліся на казетках, гаварылі не сціхаючы, шалёныя ад адваяванай свабоды. Усюды стаялі шафкі з замкнёнымі шуфлядамі. Ілсан, фальшывы капелан, выбіў адну з іх і павыцягваў тузін бутэлек карычневага херасу. Мы пазбівалі з іх рыльцы, разлілі вадкасць па келіхах і акурат узяліся іх куляць. Як у адно імгненне без папераджання грымнуў мушкетны залп, у салоне стала так дымна, што ўжо праз стол не было нічога відаць. Калі дым рассеяўся, я ўбачыў сапраўдную бойню. Ілсан і яшчэ 8 чалавек курчыліся адзін на адным на падлозе. Мне і цяпер млосна, калі я згадваю кроў і херас, што расцякліся па стале. Відовішча нас так напалахала, што тут мы маглі б і зда, калі б не Прендергаст. Ён зароў як бык і кінуўся на дзверы з усім адчаем, на які быў здольны. Астатнія выбылі за ім, як выявілася, насустрач лейтенанту і 10 ягоным людзям, што былі на карме. Светлавы люк над сталам у салоне быў прачынены, і праз гэтую шчыліну яны змаглі ў нас стрэліць. Мы дабраліся да іх хутчэй, чым яны змаглі перазарадзіцца, супраціўляліся яны адважна, але нас было болей, і за 5 хвілін усё было скончана. Божа мой, ці здаралася яшчэ дзе-небудзь такая крывавая разня, як на тым караблі? Прендергаст лютаваў, што д'ябал. Ён хапаў жаўнераў як дзяцей і выкідаў за борт жывых ці мёртвых. Быў адзін сяржант, які, нягледзячы на жахлівыя раны, вельмі доўга трымаўся на вадзе, пакуль нехта з літасці не выбіў яму мазгі. Калі страляніна сціхла, з нашых варагаў жывымі засталіся толькі наглядчыкі, памочнікі капітана і доктар. Акурат праз іх і ўшчалася вялікая сварка. Шмат хто з нас радаваўся вернутай свабодзе, але мець на сваім сумленні забойствы не хацеў. Адна справа – пайсці на салдат, узброеных мушкетамі, і зусім іншая – падтрымаць халаднакроўнае забойства бяззбройных людзей. 8 з нас, 5 вязняў і 3 матросаў сказалі, што не жадаюць быць гэтаму сведкамі, але на Прендергаста і ягоных супольнікаў гэта не падзейнічала.
Ён сказаў, што наш адзіны шанец на бяспеку зрабіць усё чыста і што ён не збіраецца пакідаць кагосьці, хто зможа потым мянціць языком у судзе ў якасці сведкі. Ішло да таго, што мы раздзелім лёс захопленых, але ўрэшце ён сказаў, што калі мы хочам, то нам дазволяць перасесці ў шлюпку. Мы ухапіліся за прапанову, бо ад усіх крывавых спраў было ўжо маташна і зразумела, што далей будзе горай. Нам выдалі касцюмы матросаў, каць вады, 2 бочкі, адну з саланінай і адну з сухарамі і компас. Прендергаст кінуў нам марскую карту, загадаў казаць, што мы матросы з карабля, які нядаўна пацярпеў крушэнне на 15 градусе паўночнай шыраты і 25 градусе заходняй даўгаты, а потым перарэзаў фалінь і адпусціў нас. А зараз я пераходжу да самай дзіўнай часткі гісторыі. Мой любы сын. Падчас паўстання матросы спынілі карабель носам супраць ветру, але калі мы пакінулі яго, судна змяніла курс і, паколькі дзьмуў лёгкі паўночна-ўсходні вецер, барк пачаў марудна аддаляцца ад нас. Нашая шлюпка ўздымалася і ападала на доўгіх мяккіх хвалях, а Эванс і я, як найбольш адукаваныя з усяе кампаніі, сядзелі над картай, вылічваючы нашае месцазнаходжанне, каб вырашыць, да якога берага найлепш кіравацца. Пытанне было няпростае, бо астравы Каба-Верде былі на поўнач ад нас міляў за 500, а ад афрыканскага ўзбярэжжа на ўсходзе нас аддзяляла 700 міляў. З улікам таго, што вецер мяняўся на паўночны, мы падумалі, што найлепш узяць курс на Сьера-Леоне і развярнулі шлюпку ў гэтым кірунку. Барк ужо быў па правым борце ад нас і амаль схаваўся за гарызонтам. І тут, зірнуўшы на яго, мы ўбачылі, як з карабля вырвалася воблака густога чорнага дыму, якое жудасным дрэвам павісла ў небе. Праз некалькі секунд да нас данёсся страшэнны грукат накшталт грому, а калі дым рассеяўся, аніякага знаку Глорыі Скот ужо не было. Мы зноў павярнулі шлюпку і з усіх сіл паспяшаліся да месца, дзе дым усё яшчэ вісеў над вадой, адзначаючы месца катастрофы. Але дайсці туды мы змаглі не меней, чым праз гадзіну і спачатку баяліся, што запозна, каб каго-небудзь уратаваць. Раструшчаная шлюпка, скрыні і кавалкі дрэва гайдаліся на хвалях там, дзе затанула судна, але жывых не было бачна. Адчаяўшыся, мы ўжо змянілі курс на адваротны, калі пачулі крык аб дапамозе і ўбачылі, што трохі далей на абломку карабля ляжыць чалавек. Калі мы зацягнулі яго на борт, выявілася, што гэта малады матрос, якога звалі Хадсан. Ён меў такія апёкі і быў настолькі знесілены, што толькі наступнай раніцай змог расказаць нам, што здарылася. Пасля таго, як мы ад іх аддзяліліся, Прендергаст і ягоная Хеўра працягнулі расправу над 5 палоннымі. 2 наглядчыкаў застрэлілі і скінулі за борт, гэткі ж лёс чакаў і 3-го памочніка. Потым Прендергаст спусціўся на ніжнюю палубу і сваімі рукамі перарэзаў горла няшчаснаму доктару. Заставаўся толькі першы памочнік, смелы і дзейны чалавек. Калі ён убачыў, што да яго набліжаецца злачынец закрываўленым нажом, то скінуў вяроўкі, якія нейкім чынам змог аслабіць і, перабегшы праз палубу, заскочыў у кармавы трум. Тузін былых вязняў, якія кінуліся за ім з пісталетамі, убачыў, што ён з запалкамі ў руках сядзіць за бочкай пораху, якіх на борце былі сотні. Хлопец крыкнуў, што калі толькі да яго хоць нехта дачепіцца, ён падарве ўсіх. І праз імгненне грымнуў выбух, хаця Хадсан меркаваў, што прычына яго стала хутчэй чыясьці нятрапная куля, чым запалка памочніка. Так ці інакш, гэта быў канец Глорыі Скот і той шушымецы, якая захапіла. Вось у такую, калі пераказаць каротка, жахлівую гісторыю быў я ўцягнуты, дарагі мой хлопчык. Назаўтра нас падабраў брык Хотспур, які ішоў у Аўстралію, і капітан якога лёгка паверыў, што мы з затанулага пасажырскага карабля. Катаржнае судна Глорыя Скот паводле адміралцэйства лічылася згубленым у моры і ні слова ніколі не ўсплыла пра яго сапраўдны лёс. Хотспур даставіў нас у Сідней, дзе Эванс і я, змяніўшы імёны, выправіліся на залатыя капальні. Там, сярод безлічы людзей самых розных нацыянальнасцяў, было нескладана пазбыцца свайго сапраўднага мінулага. Астатняе ўжо няма патрэбы згадваць. Справы нашыя ішлі з поспехам. Мы падарожнічалі, вярнуліся ў Англію як заможныя жыхары калоніяў і набылі маёнткі ў сельскай мясцовасці. Больш за 20 гадоў мы жылі мірным жыццём з карысцю для ўсіх і спадзяваліся, што нашае мінулае пахаванае назаўжды. Уяві сабе мае пачуцці, калі матрос, які прыйшоў да нас, я адразу ж пазнаў чалавека, якога мы выцягнулі з вады падчас крушэння.
Ён неяк высачыў нас і вырашыў жыць з нашага страху. Цяпер ты разумееш, чаму я так імкнуся не пасварыцца з ім, і ў нейкай ступені паспачуваеш маім слязам, ад якіх я не магу ўтрымацца, і цяпер, калі ён пайшоў ад мяне да наступнай ахвяры, з пагрозамі ўсё расказаць. А ўнізе падпісана дрыготкай рукой так, што ледзь можна разабраць яшчэ некалькі слоў. Бэдоус зашыфраваў у запісцы паведамлення, у якім перадае, што Хех расказаў усё. Божа літасцівы, уратуй нашыя душы. Вось такую гісторыю я прачытаў тым вечарам малодшаму трывару і лічу яе з улікам усіх абставінаў сапраўды драматычнай. Мой добры сябар, прыгнечаны горам, з'ехаў у Тэрай, заняўся там вырошчваннем чаю, і я чуў, што не без паспеху. Што да матроса і Бэдуса, ні пра кога з іх ніхто не чуў пасля таго дня, калі быў напісаны ліст з папярэджаннем. Яны абодва зніклі з канцамі. У паліцыю ніхто не падаваў ніякіх скаргаў, так што Бэдоус памыляўся, думаючы, што пагроза здзейсненая. Лічылі, што Хацан схаваўся, бо паводле паліцыі ён расправіўся з Бэдоусам і ўцёк. А я перакананы якраз у адваротным. Мяркую, што менавіта Бэдоус, даведзены да адчаю і ўпэўнены, што яго здалі, адпамсціў Хацану і ўцёк з краіны, прыхапіўшы столькі грошай, колькі мог. Вось такія абставіны гэтай справы, доктар, і калі яны падаюцца вам вартымі вашай калекцыі, я буду ўсцешаны, калі вы іх скарыстаеце. Пераклала Алена Казлова. Рытуал Масгрэйваў. У характары майго сябра Шерлака Холмса мяне заўсёды здзіўляла адна непаслядоўнасць. Хаця ў яго быў самы адпрацаваны і метадычны спосаб мыслення ў сусвеце, хаця ён аддаваў перавагу сціпламу і строгаму стылю адзення, ва ўсіх астатніх звычках ён быў чалавекам неахайным, які мог давесці да вар'яцтва любога суседа. Я сам у гэтым плане не такі ўжо традыцыяналіст. Безладная праца ў Афганістане ўзмацніла маю схільнасць да неўпарадкаванага ладу жыцця і зрабіла мяне больш абыякавым да чысціні, чым належыць доктару. Але ўсё мае межы. І калі я бачу чалавека, які захоўвае цыгары ў вядзерцы для вугалю, тытунь у мыску персідскай пантофлі, а лісты, на якія яшчэ не адказаў, прышпільвае сцізорыкам да цэнтру каміннай дошкі, то адчуваю сябе надзвычай акуратным чалавекам. Яшчэ я заўсёды трымаўся меркавання, што ў стральбе варта практыкавацца выключна на свежым паветры. І калі Холмс у адным са сваіх дзівакаватых настрояў сядае ў фатэль, бярэ рэвальвер, 100 патронаў боксера і пачынае ўпрыгожваць процілеглую сцяну дзірачкамі ад куляў, што ўтвараюць патрыятычныя ініцыялы VR, я вельмі сумняюся, што гэта ідзе на карысць атмасферы ці выгляду нашага пакоя. Тут заўсёды стаяла мноства хімікатаў і нейкіх крымінальных рэліквіяў, якія часта блукалі ў прасторы і апыналіся ў самых неверагодных месцах, у найлепшым выпадку знаходзіліся ў масляніцы. Але самым жахам былі яго папёры. Ён проста панічна баяўся знішчаць дакументы, асабліва звязаныя з яго мінулымі справамі, але толькі раз на год ці два збіраўся з сіламі і прывадзіў іх у парадак, бо, як я згадваў дзесьці ў гэтых бязладных нататках, выбухі яго неўтаймоўнай энергіі, калі ён рабіў тыя неймаверныя цуды, што праславілі яго імя, чаргаваліся з перыядамі апатыі, і тады ён ляніва валяўся з кнігамі ці скрыпкай, не адыходзячы ад канапы далей за стол. А там у месяц за месяцам паперы збіраліся, пакуль кожны кут не загрувашчваўся пачкамі рукапісаў, якія ні за што нельга было спаліць ці перасунуць без спецыяльных распараджэнняў іх уласніка. Аднаго зімовага вечару мы разам сядзелі ля каміна, і я насмеліўся намякнуць Холмсу, што, калі ён закончыў уклейваць у блакнот аркушы з асобнымі нататкамі, наступныя 2 гадзіны варта прысвяціць таму, каб ператварыць наш бярлог у нешта больш падобнае да жытла. Ён не мог не прызнаць маю просьбу справядлівай і з кіслым тварам адправіўся ў сваю спальню, адкуль хутка выцягнуў вялікую бляшаную скрыню. Паставіўшы яе ў сярэдзіне пакоя і прысеўшы побач на зэдліку, ён адкінуў века, і я ўбачыў, што скрыня на траціну запоўненая паперамі, перавязанымі чырвонай стужкай і раздзеленымі на асобныя пачкі. «Тут нямала справаў, Уотсан», — сказаў ён, гарэзліва гледзячы на мяне. «Калі б вы ведалі ўсё, што я хаваю ў гэтай скрыні, вы папрасілі б адтуль нешта дастаць, замест таго, каб хаваць туды новыя дакументы. Дык гэта справаздачы па вашых ранніх справах?» Пацікавіўся я. Даўно хацеў здабыць запісы тых часоў. Так, мой сябра, усё яны зробленыя яшчэ да таго, як мой біёграф праславіў мяне. Ён асцярожна і вельмі пяшчотна даставаў са скрыні пачак за пачкам. Не ўсе яны былі паспяховыя, Уотсан.
але сярод іх хапае досыць займальных задачак. Вось запісы пра забойца да Тарлетана, а вось пра справу Вамберы, гандляра віном і пра прыгоду старой рускай жанчыны яшчэ пра алюмініевую мыліцу, а вось поўная справаздача пра кульгавага рэкалеці і яго гнюсную жонку. А вось, гэта для сапраўдных знаўцаў. Ён засунуў руку на самае дно сховішча і выцягнуў драўляную скрынку з высунай крышкай. У такой дзеці трымаюць цацкі. Адтуль ён дастаў з мэты аркуш, старадаўні масянжавы ключ, драўляны калок з прывязаным да яго матком і 3 заржавелыя металічныя дыскі. «Ну, сябра, што вы думаеце пра гэты пакунак?» – спытаў ён, смяючыся з выразу майго твару. «Цікавая калекцыя». «Надзвычай цікавая, а звязаная з ёй гісторыя падасца вам яшчэ цікавейшай. Значыць, у гэтых рэчаў ёсць гісторыя. Больш за тое, яны і ёсць гісторыя. Што вы маеце на ўвазе?» Шэрлак Холмс дастаў рэліквіі адну за адной і выклаў іх на стол. Потым перасеў у фатэль і зіходкімі ад задавальнення вачыма зноў іх аглядзеў. «Усё гэта я пакінуў на памяць пра справу, звязаную з рытуалам Масгрэйваў», – адказаў ён. Ён не раз згадваў пра гэтую справу, але я ніколі не мог сабраць дэталі ў адно цэлае. «Буду рады, калі вы раскажаце пра яе», – сказаў я. І пакінуў пакой усё як ёсць, гарэзліва пацікавіўся ён. «Вашая ахайнасць, О'Сан, не вытрымае новых выпрабаванняў. Але мне будзе прыёмна, калі вы дадасце гэты выпадак у свой летапіс, бо некаторыя акалічнасці робяць яго унікальным у крымінальнай гісторыі не толькі нашай, але іншых краінаў. Апісанне маіх дробных дасягненняў без гэтай вельмі незвычайнай гісторыі будзе няпоўным. Вы, пэўна, памятаеце, як справа Глорыі Скотт і мая размова з няшчасным джентльменам, пра якога я вам расказваў, упершыню прымусіла мяне задумацца пра занятак, які зрабіўся цяпер сэнсам майго жыцця. І вось перад вамі я, чыё імя вядомае ўсюды і чыё меркаванне ў сумнеўных справах як грамадскасцю, так і афіцыйнымі ўладамі прызнаецца як найвышэйшы апеляцыйны суд. Нават у раннія часы нашага знаёмства, калі я займаўся справай, якую вы ўганаравалі назвай «Эцюд пунсовым», я ўжо меў сур'ёзную, хай сабе і не надта прыбытковую практыку. Не думаю, што вы уяўляеце, як цяжка мне было спачатку і колькі давялося чакаць хоць нейкага поспеху. Калі я ўпершыню прыехаў у Лондан, я зняў кватэру на Монтегю-стрыт ля самага брытанскага музея і чакаў там свайго лёсу, займаючы ўвесь вольны час. А было яго нямала, вывучэннем тых галінаў навукі, якія маглі спатрэбіцца. Час ад часу мне трапляліся нейкія справы, у асноўным дзякуючы знаёмствам старых аднакурснікаў. Бо ў апошнія гады майго навучання ва ўніверсітэце пра мяне і мае метады хадзіла мноства чутак. Трэцяя мая справа датычыла рытуалу Масгрэйваў, і цікавасць, якую выклікаў гэты незвычайны ланцуг падзеяў, а таксама папярэджаныя мной сур'ёзныя вынікі аказаліся першымі крокамі да становішча, якое я сёння займаю. Рэджыналд Масгрэйв вучыўся ў адным каледжы са мной, і калісьці мы нават былі знаёмыя. Ён не быў сярод студэнтаў асабліва папулярным, хаця яго так званая пыхлівасць здавалася мне не больш чым спробай схаваць празмерную прыродную сарамлівасць. У яго было надзвычай арыстакратычнае аблічча, хударлявая фігура, высакародны нос, вялікія вочы, апатычныя і тым не менш вытанчаныя манеры. Ён сапраўды быў нашчадкам аднаго з найстаражытнейшых родаў каралеўства, хаця і малодшай яго Галіны, якая прыкладна ў 16 стагоддзі аддзялілася ад паўночных Масгрэйваў і атабарылася ў заходнім Сасексе. Іх маёнтак Харлстан належыць, відаць, да найстарэйшых жылых дамоў графства. Здавалася, што на твары гэтага чалавека адбілася месца яго нараджэння. І калі я глядзеў на яго паставу і бляклы, востры твар, мне адразу ўспаміналіся шэрыя аркады, вокны з папярочкамі і ўсе гэтыя паважныя рэшткі феадальнай крэпасці. Раз ці два мы заводзілі размову, і мне прыгадваецца, што ён заўсёды выказваў гарачую цікавасць да маіх метадаў назірання і выснаваў. Я не бачу яго гады 4. Пакуль аднаго ранку ён не зайшоў у мой пакой на Монтегю-стрыт. Ён амаль не змяніўся і быў апрануты як малады свецкі леў. Зрэшты, дэндзі ён быў заўсёды. І захоўваў усё тыя ж спакойныя і далікатныя манеры, якімі вылучаўся і раней. «Як маецеся, Масгрэйв?» – спытаў я, сардэчна паціснуўшы яму руку. «Магчыма, вы чулі пра смерць майго беднага бацькі», – адказаў ён. «Гэта здарылася 2 гады таму, і мне, безумоўна, давялося стаць на чале маёнтка Харлстан. Апроч гэтага, я яшчэ і дэпутат ад сваёй акругі, а таму жыццё маё вельмі насычанае. Як я разумею, вы, Холмс, вырашылі прымяніць здольнасці, якімі так нас уражвалі на практыцы.
Але, адказаў я, зарабляю розумам на жыццё. Рады гэта чуць, бо цяпер мне неабходная вашая парада. У нас у Харлсане адбылася нешта вельмі дзіўнае, і паліцыя не змагла праліць на гэта святло. Усё так незвычайна не паддаецца тлумачэнню. Можаце сабе ўявіць Уотсан, з якім запалам я слухаў яго, бо мне ўрэшце быў дадзены шанец, якога я з трымценнем чакаў доўгія месяцы бяздзеяння. У глыбіні душы я верыў, што магу дасягнуць паспеху там, дзе іншыя пацярпелі паразу, і цяпер мог сябе праверыць. «Прашу вас, раскажыце падрабязней», — усклікнуў я. Рэджыналд Масгрэйв сеў насупраць мяне і закурыў прапанаваную цыгарету. «Вы мусіце ведаць», — пачаў ён, «што хоць я і халасцяк, але ўсё адно павінны трымаць у Харлстане вялікі штат прыслугі, бо стары маёнтак пабудаваны досыць неахайна і патрабуе сур'ёзнага догляду. Апроч гэтага ў мяне ёсць запаведнік, і ў сезон палявання на фазанаў прыязджае шмат гасцей, што таксама патрабуе вялікай колькасці слуг. Усяго я трымаю 8 пакаёвак кухара, дварэцкага і хлопчыка пасыльнага. І, безумоўна, свой штат наймаецца для саду і стайняў. Даўжэй за астатніх у нас служыць Брантан, дварэцкі. Калі бацька наняў яго, Брантан быў маладым школьным настаўнікам без працы, але ўжо тады чалавекам вялікай энергіі і моцнага характару. Хутка ён праявіў сябе як бясцэнны працаўнік. Гэта высокі прывабны мужчына з цудоўнай галавой, і хаця ён праслужыў у нас 20 гадоў, дагэтуль выглядае на 40. Неверагодна, што з усімі сваімі якасцямі і надзвычайнымі талентамі, а ён ведае некалькі моваў і грае ледзь не на любым музычным інструменце, ён ужо столькі часу задаволены сваім становішчам. Думаю, яму ў нас утульна, а можа не стае сілаю штосьці змяніць. У любым разе харлстанскі дварэцкі западае ў душу кожнаму нашаму наведніку. Але і ў гэтай дасканаласці ёсць недахон, трошкі Дон Жуан, і вы можаце ўявіць, з якой лёгкасцю можа граць гэтую ролю ў ціхай вясковай акрузе. Пакуль ён быў жанаты, усё было добра, але цяпер, калі ён аўдавеў, нашым праблемам не бачна канца. Некалькі месяцаў таму мы пачалі ўжо спадзявацца, што ён зноў супакоіцца. Брантан заручыўся з малодшай пакаёўкай Рэйчел Хоуэлс, але ён кінуў яе і сышоўся з Джэнет Трэджэліс, дачкой старшага егера. Рэйчел цудоўная дзяўчына, але вельмі ўражлівая, як любая іншая валійка. Яна моцна захварэла на запаленне мозгу і цяпер ходзіць па доме. Дакладней, хадзіла да ўчарашняга дня, як цень з чорнымі кругамі пад вачыма. Такой была першая харлстанская драма, але яе сцерла з нашых успамінаў другая, якой папярэднічала ганьба і звальнене дварэцкага Брантана. Вось як гэта адбылося. Я казаў ужо, што ён разумны чалавек, і менавіта розум зрабіўся прычынай яго ганебнага выгнання, бо ў ім абудзілася прагная цікавасць да таго, што яго зусім не датычыць. Я не ўяўляў, як далёка ён можа зайсці, пакуль выпадак не адкрыў мне вочы. Я згадваў, што маёнтак пабудаваны неахайна. Неяк на мінулым тыдні, калі дакладна вечарам у чацвер, я зразумеў, што не магу заснуць, бо бяздумна выпіў пасля абеду кубак моцнай чорнай кавы. Пазмагаўшыся гадзінаў да дзвюх з бяссоннем, я адчуў, што высілкі марныя, а таму падняўся, запаліў свечку і ўжо сабраўся вярнуцца да рамана, які чытаў удзень. Аднак кніга засталася ў більярдным пакоі, таму я накінуў халат і адправіўся ўніз. Каб дабрацца да мэты, я мусіў спусціцца на адзін лясвічны пралёт і перасячы калідор, які вёў у бібліятэку і збройню. Уявіце маё здзіўленне, калі я ўбачыў у калідоры бляклае святло, якое ішло з адчыненых дзвярэй бібліятэкі. А я перад сном уласнымі рукамі пагасіў там лямпу і зачыніў дзверы. Спачатку я, канечне, падумаў пра рабаўнікаў. Сцэны харлстанскіх калідораў багата ўпрыгожаныя ваеннымі трафеямі, старадаўняй зброяй. А таму, паставіўшы свечку на падлогу, я зняў са сцяны алебарду, на дыбачках падабраўся да бібліятэкі і зазірнуў туды. У бібліятэцы быў Брантан, дварэцкі. Цалкам апрануты, ён задуменна сядзеў у фатэлі, паклаўшы на калені падобны да карты аркуш і падпёршы лоб рукой. Аслупянеўшы ад здзіўлення, я сачыў за ім з цэмбры. Маленькай свечкі, што стаяла на краі, стала і струменіла бляклае святло. Мне хапіла, каб заўважыць, што ён не пераапранаўся для сну. Раптам я ўбачыў, як ён падняўся з крэсла, прайшоў да найбліжэйшага бюро, адамкнуў яго і выцягнуў адну з шуфлядаў. Дастаўшы адтуль нейкую паперу, ён вярнуўся да ранейшага месца. У святле свечкі расправіў аркуш і надзвычай уважліва пачаў яго разглядаць. Тут маё абурэнне такім спакойным вывучэннем нашых фамільных дакументаў дайшло да мяжы,
Я зрабіў крок наперад, і Брантан убачыў мяне ў дзвярах. Паблядніўшы ад страху, ён ускочыў і сунуў за пазуху падобны да карты аркуш, які ад пачатку разглядаў. «Дык вось як вы адплацілі мне за давер», – сказаў я. «Вы пакінеце мой дом заўтра». З выглядам зруйнаванага дашчэнту чалавека ён пакланіўся і маўкліва праслізнуў міма. Свечка засталася на стале, і ў яе святле я зірнуў на паперу, якую Брантан дастаў з бюро. На маё здзіўленне, гэта быў зусім нязначны дакумент, нейкая копія пытанняў і адказаў для аднаго старадаўняга абраду, што называецца рытуалам Масгрэйваў. Штосьці накшталт асаблівай сямейнай цырымоніі, якую цягам стагоддзяў праходзіць кожны Масгрэйв, дасягнуўшы паўналецця. Апроч нашага роду і, магчыма, археолагаў, рытуал наўрад ці каму цікавы і не мае ніякага практычнага прымянення, як і ўсе нашыя гербы і эмблемы. «Да гэтай паперы мы вернемся пазней», – сказаў я. «Калі вы думаеце, што гэта і праўда так важна», – завагаўся ён. Аднак скончу апавед. Ключом, які пакінуў Брантан, я замкнуў бюро, павярнуўся, каб сысці, і здзівіўся зноў, убачыўшы перад сабой дварэцкага. «Містер Масгрэйв», – усклікнуў ён хрыплым ад хвалявання голасам. «Такой ганьбы я не перажыву, сэр. Я заўсёды ганарыўся сваім становішчам, і ганьба мяне заб'е. Мая кроў будзе на вашых руках, сэр, дакладна будзе, калі вы даведзеце мяне да адчаю. Калі вы не можаце пакінуць мяне, богам малю, дазвольце сысці праз месяц, быццам на маё ўласнае жаданне. Гэта я вытрымаю, містер Масгрэйв, але не ганебнае звальненне на вачах у тых, каго я добра ведаю». «Вы не вартыя такога стаўлення, Брантан», – адказаў я. «Ваш учынак абуральны, але вы доўгі час служылі маёй сям'і, і я не хачу наклікаць на вас публічнае асуджанне. Толькі месяц, гэта задоўга. Вы з'едзеце праз тыдзень і патлумачыце гэта, як вам зажадаецца». «Усяго праз тыдзень, сэр», – ускрыкнуў ён у адчаі. «Дайце мне хаця б 2 тыдні». «Тыдзень», – паўтарыў я, – «і лічыце, што да вас паставіліся вельмі паблажліва». Апусціўшы галаву, ён паплёўся прэч, як паламаны жыццём чалавек, а я пагасіў святло і вярнуўся ў пакой. Наступныя 2 дні Брантан надзвычай старанна выконваў усе свае абавязкі. Я не згадваў пра тое, што адбылося ноччу, і з нейкай цікавасцю чакаў, як ён будзе хаваць сваю ганьбу. Аднак на 3-й ранак ён не з'явіўся пасля сняданку атрымаць у мяне распараджанні на дзень. Пакінуўшы сталоку, я сустрэў Рэйчэл Хоуэлс, пакаёўку. Я ўжо казаў, што яна зусім нядаўна ачуняла пасля хваробы і выглядала надта бледнай і змучанай, а таму быў супраць таго, каб яна адразу вярталася да працы. «Вам варта яшчэ паляжаць», – сказаў я. «Займецеся справай, калі паздаравееце». Яна дзіўна на мяне паглядзела, і я пачаў падазраваць, што хвароба пашкодзіла яе розум. «Я ўжо здаровая, містер Масгрэйв», – адказала яна. «Паглядзім, што скажа доктар», – запярэчыў я. «А цяпер кідайце працу, а калі спусціцеся ўніз, скажаце заадно Брантану, што я хачу яго бачыць». «Дварэцкі знік», – сказала яна. «Знік? Куды?» «Проста знік. Ніхто яго не бачыў. Яго пакой пусты. Ён знік. Зусім знік». Яна адступіла да сцяны і выбухнула смехам, што перамяжоўваўся з крыкамі, і я, спалоханы гэтым раптоўным істэрычным прыпадкам, кінуўся да званка, каб паклікаць на дапамогу. Хутка дзяўчыну, якая ўсё яшчэ крычала і румзала, адвялі ў яе пакой, а я пачаў распытваць пра Брантана. Сумневаў не было, ён знік. Яго ложак не сцяліўся, і з таго часу, як ён адправіўся мінулым вечарам спаць, яго ніхто не бачыў. Тым не менш, было незразумела, як ён пакінуў дом, бо ранкам усе вокны і дзверы былі замкнёныя. Яго адзенне, гадзіннік і грошы засталіся ў пакоі, але знік чорны касцюм, які ім пантуфляў, таксама не было. Затое боты стаялі на месцы. Куды ж мог сысці ўначы дварэцкі Брантан і што з ім здарылася? Безумоўна, мы абшукалі дом ад сутарэння да гарышча, але не знайшлі і следу. Як я казаў, стары дом – гэта сапраўдны лабірынт, асабліва даўняе крыло, цяпер амаль не заселенае. Мы абшнарылі гарышча і кожны пакой і не знайшлі ні намёку на тое, куды сышоў дварэцкі. Не магу паверыць, што ён пакінуў маёнтак, не ўзяўшы нічога са сваіх рэчаў. Але як яшчэ можна патлумачыць знікненне? Я выклікаў мясцовую паліцыю, але гэта не дапамагло. Папярэдняй ноччу ішоў дождж, таму нашыя спробы аглядзець газоны і сцяжынкі вакол дома былі марныя. Такія былі справы на той момант, калі новая падзея адцягнула нашу ўвагу ад гэтай загадкі. Наступныя 2 дні Рэйчэл Хоуэлс моцна хварэла. Часам у яе было трызненне, часам істэрыка, і мы нанялі сядзелку, якая заставалася з ёй уначы.
На трэцюю ноч пасля знікнення Брантана сядзелка вырашыла, што пацыентка моцна спіць і сама задрамала ў фатэлі. Прачнуўшыся ў ранку, яна ўбачыла, што ложак пусты, акно адчыненае, а хворай няма і знаку. Мяне тут жа паднялі, і я разам з 2 лёкаямі адразу пачаў пошукі зніклай дзяўчыны. Мы лёгка вызначылі кірунак, у якім яна збегла, бо заўважылі пад акном яе сляды і прасачылі іх ад газона да стаўка. Дзеля жвіровай сцяжыны, што вядзе за межы маёнтка, яны заканчваліся. Глыбіня става ў гэтым месцы дасягае 8 футаў, і вы можаце ўявіць нашыя пачуцці, калі мы ўбачылі, што сляды звар'яцэлай дзяўчыны абарваліся ля самай вады. Мы, безумоўна, тут жа прынеслі тралы і заняліся пошукам парэшткаў, але цела бясследна знікла. Затое мы выцягнулі штосьці іншае, нашмат больш нечаканае, а менавіта палатняны мяшачак, набіты кавалкамі праржавелага абясколеранага металу і нейкімі бляклымі аскепкамі ці то галькі, ці то шкла. Больш у возеры нічога не было. І хаця ўчора мы зрабілі ўсё магчымае, каб адшукаць зніклых, даведацца пра лёс Рэйчэл Хоуэлс ці Рычарда Брантана не змаглі. Паліцыя акругі збітая з панталыку, і я прыйшоў да вас, як да апошняй надзеі. Цяпер вы ўяўляеце, Уотсан, з якім запалам выслухаў я апавед пра надзвычайны шэраг падзеяў і паспрабаваў злучыць іх у адно, каб знайсці нітку, што прывядзе да разгадкі. Дварэцкі знік, знікла і пакаёўка. Пакаёўка кахала Дварэцкага, а пасля мела прычыны яго ўзненавідзець. Яна была валійкай, запальчывай і нястрымнай. Адразу пасля яго знікнення яна была надта ўзбуджаная. Яна кінула ў стаў сумку з незвычайным змясцівам. Усе гэтыя акалічнасці варта было ўзяць пад увагу, але ніводная з іх не тлумачыла сутнасці справы. Якое звяно ў гэтым заблытаным ланцугу падзеяў было пачатковым. Перада мной быў толькі канец загадкавай справы. «Я мушу ўбачыць паперы, Масгрэйв», — сказаў я. «Тыя самыя, якія ваш Дварэцкі захацеў знайсці нават цаной страчанай працы». «Гэты наш рытуал досыць бязглузды», — адказаў Масгрэйв, «але яго выбачае прынамсі абаянне захаванай даўніны. Я прынёс копію пытанняў і адказаў на выпадак, калі б вам захацелася прабегчыся па іх вачыма. І ён даў мне вось гэтую паперу, Уотсан, якую я тут заховаю». Гэта дзіўны катэхізіс з пытаннямі, на якія мусіць адказаць кожны Масгрэйв, калі ўзмужнее. Я па чарзе прачытаю вам пытанні і адказы. Чыё гэта было? Таго, хто сышоў? Чыё гэта будзе? Таго, хто прыйдзе. Які быў месяц? 6 ад пачатку. Дзе было сонца? Проста над дубам. Дзе быў цень? Проста пад вязам. Колькі ісці? На поўнач 10,10, на ўсход 5,5, на поўдзень 2,2, на захад 1,1 і ўніз. Што за гэта дамо? Усё, што ў нас ёсць. Дзеля чаго? Дзеля вернасці. Даты ў арыгінале няма, але, мяркуючы з правапісу, ён належыць да 17 стагоддзя, зазначыў Масгрэйв. Аднак, баюся, ён не надта дапаможа вам разгадаць нашую загадку. Прынамсі, ён загадвае нам наступную, адказаў я, і яна нават цікавейшая за першую. Магчыма, развязанне першай акажацца адначасовае развязаннем другой. Думаю, вы прабачыце мне, Масгрэйв, калі я скажу, што ваш Дварэцкі здаецца мне вельмі разумным чалавекам, разумнейшым за 10 пакаленняў яго гаспадараў. «Нешта я вас не разумею», — сказаў Масгрэйв. «Я думаў, папера не мае ніякай практычнай карысці. А мне яна падаецца акурат вельмі карыснай і, мяркую, Брантан мог бы са мной пагадзіцца. Ён, відаць, бачыў яе і да той ночы, калі вы яго падлавілі. Цалкам магчыма. Мы не надта яе хавалі. Думаю, што тады ён проста хацеў асвяжыць сваю памяць. Як я разумею, у яго было штосьці накшталт карты ці плана, які ён параўноўваў з рукапісам і які засунуў у кішэню, калі вы з'явіліся. Усё правільна. Але навошта яму нашая старая сямейная традыцыя? Што значаць усе гэтыя бздуры? Думаю, мы досыць лёгка зможам гэта высветліць, сказаў я. З вашага дазволу мы першым жа цягнікам адправімся ў Сасекс і на месцы трохі заглыбімся ў справу. Вечар заспеў нас абодвух ужо ў Харлстане. Магчыма, вы бачылі выяву гэтага знакамітага старога маёнтка, альбо чыталі яго апісанне, а таму я скажу толькі, што будынак мае форму літары «Г», даўжэйшае адгалінаванне пабудаванае ў пазнейшы час, а карацэйшае узведзенае даўно, гэта сэрца дома, з якога вырасла ўсё астатняе. Над нізкімі дзвярыма з цяжкай перамычкай у цэнтры старадаўняга крыла выбітая дата 1107, але знаўцы пагаджаюцца на тым, што бэлькі і кладка нашмат старэйшыя. Таўшчэзныя сцэны і маленькія вокны ў мінулым стагоддзі прымусілі сям'ю пабудаваць новае крыло. Старое, калі і выкарыстуваецца,
то толькі як кладоўка і склеп. Пабудову атачае раскошны парк з прыўкраснымі старымі дрэвамі, а ля самай прысады, прыкладна за 200 ярдаў ад дома, ляжыць стаў, пра які згадваў мой кліент. На той момант у Цан я быў цвёрда ўпэўнены, што загадак было не 3, а ўсяго адна. І калі б я мог правільна рассчытаць рытуал Масгрэйваў, я здабыў бы ключ, які прывёў бы да разгадкі як у справе дварэцкага Брантана, так і ў справе пакаёўкі Хоуэлс. У гэтым кірунку я і скіраваў усе свае здольнасці. Навошта слуга прагнуў зразумець гэтую старую формулу? Відаць, ён убачыў у ёй тое, што прапусцілі ўсе пакаленні мясцовых джэнтры і што магло прынесці яму пэўную выгаду. Але што менавіта? І як гэта паўплывала на яго лёс? Калі я прачытаў апісанне рытуалу, то зразумеў, што колькасць крокаў адсылае да месца, пра якое вядзецца ў астатніх фразах, і калі мы знойдзем гэтае месца, то ступім на дарогу да разгадкі таямніцы, якую ранейшыя Масгрэйвы палічылі патрэбным зашыфраваць такім цікавым чынам. Нам дадзеныя 2 пункты адліку дуб і вяз. Пытанняў наконт дуба ў мяне не ўзнікла. Проста перад домам, злева ад пад'язной дарогі, стаяў дуб-патрыярх, адно з найцудоўнейшых дрэваў, якое мне давадзілася бачыць. У часы напісання вашага рытуалу ён там ужо рос? Спытаў я, калі мы праязджалі ля дуба. Хутчэй за ўсё ён расце тут з часоў нарманскага заваявання, адказаў Масгрэйв. Ён мае 23 футы ахопу. А ці ёсць у вас тут старыя вязы? Пацікавіўся я. Вунь там раней быў адзін, але 10 гадоў таму яго ўдарыла маланка, і мы яго ссеклі. Вы памятаеце, дзе ён рос? Безумоўна. Іншых вязу тут няма? Старых няма? Затое шмат букаў. Я хачу зірнуць на месца, дзе ён рос. Мы прыехалі ў двухколцы, і мой кліент адразу, не заходзячы ў дом, павёў мяне да лужка, на якім стаяў вяз. Гэта было прыкладна на сярэдзіне дарогі паміж дубам і домам. Здаецца, маё расследаванне прасунулася наперад. Як я разумею, вышыню вяза вызначыць цяпер немагчыма? Спытаў я. Я магу адразу ж яе назваць 64 футы. Адкуль вы ведаеце? Здзіўлена спытаў я. Калі мой дамашні настаўнік задаваў мне задачы па трыганаметрыі, у іх заўсёды патрабавалася вымераць вышыню. Хлопцы, я вылічыў вышыню кожнага дрэва і кожнага будынка ў маёнтку. Якая нечаканая ўдача. Я здабыў патрэбную інфармацыю хутчэй, чым можна было чакаць. Скажыце, калі ласка, спытаў я. Ваш дварэцкі задаваў вам такое пытанне. Рэджыналд Масгрэйв здзіўлена паглядзеў на мяне. Цяпер мне прыгадваецца, адказаў ён, што некалькі месяцаў таму Брантан пытаў пра вышыню вяза ў сувязі з нейкай спрэчкай са стайнікам. Навіна была цудоўнай, Уотсан, бо пацвярджала, што я на правільнай дарозе. Я зірнуў на сонца. Яно кацілася да захаду, і я падлічыў, што менш чым праз гадзіну яно апынецца рад над самым высокімі галінамі старога дуба. Такім чынам, адна са згаданых у рытуале умоваў будзе выкананая. Што да цэню вяза, тут, відаць, маецца на ўвазе самы далёкі канец гэтага цэню, і на чай у якасці пункту адліку быў бы абраны камель. Значыць, трэба вызначыць, куды падаў канец цэню, калі сонца апыналася над самым дубам. Мабыць, гэта было няпроста, Холмс, калі вяза ўжо не існавала. Ну, я ведаў, што калі Брантан змог, змагу і я. Дарэчы, ніякай складанасці. Разам з Масгрэйвам я адправіўся ў яго кабінет і вытачыў вось гэты калок, да якога прывязаў доўгую вяроўку з вузялкам на кожны ярд. Потым узяў 2 вудзільны агульнай даўжынёй 6 футаў і разам з кліентам вярнуўся да лужка, дзе рос вяз. Сонца акурат дакранулася да верхавіны дуба. Я змацаваў і ўсталяваў свой вымяральны прыбор, адзначыў кірунак цэню і памераў яго. Атрымалася 9 футаў. Цяпер засталіся зусім простыя вылічэнні. Калі палка 6 футаў адкідвае цень на 9 футаў, то дрэва 64 футаў мусіць адкідваць цень даўжынёй 96 футаў, а кірунак першага і другога будуць, безумоўна, супадаць. Я адмераў патрэбную адлегласць і, апынуўшыся амаль ля сцяны дома, адзначыў канец меркаванага цэню калком. Уявіце маю радасць, Ватсан, калі за 2 цалі ад майго калка я убачыў у зямлі канічнае паглыбленне. Я зразумеў, што гэтую пазнаку зрабіў Брантан і што я не губляю яго следу. З гэтага пункту адліку я зрабіў патрэбныя крокі, з дапамогай кішэннага компаса вызначыўшы кірункі свету. Першыя 10 крокаў на пераменку кожнай нагой вялі мяне паралельна сцяне дома і, адміраўшы іх, я зноў пазначыў калкам месца. Потым я асцярожна зрабіў 5,5 кроку на ўсход і 2,2 на поўдзень. Яны прывялі мяне да самага парога старых дзвярэй.
1 крок на захад значылі, што я мушу ступіць на каменную падлогу калідора, дзе і знаходзіцца вызначанае рытуалам месца. Яшчэ ніколі я так моцна не расчароваўся, Отсан. На хвіліну мне падалося, што ў мае разлікі закралася вялікая памылка. Сонца захадзіла і ярка асвятляла падлогу калідора. І я добра бачыў, што ўжо шмат гадоў ніхто не чапаў гэтыя старыя, сцёртыя нагамі шэрыя камені, трывала змацаваныя цэментам. Брантан тут дакладна нічога не шукаў. Я абстукаў падлогу, але гук усюды быў аднолькавы, нізвання шчылінак і расколінаў. Але, на шчасце, Масгрэйв пачаў разумець сэнс маіх дзеянняў і, захоплены не менш за мяне, выцягнуў скрутак, каб праверыць разлікі. «І ўніз!» – закрычаў ён. «Вы забылі пра словы «і ўніз». Я думаў, што нават закапаць, але цяпер разумею, што памыліўся. Ёсць тут склеп?» «Ёсць, такі ж стары, як сам дом. Вось дзверы хутчэй уніз». Мы спусціліся вітымі сходамі, і мой спадарожнік запаліў вялікі ліхтар, які стаяў на бочцы ў куцэ. Мы адразу зразумелі, што ўрэшце дайшлі да патрэбнага месца і што мы не адзіныя, хто апошнім часам тут пабываў. У склепе заховалі дровы, але паленне, раней раскіданае па ўсёй падлозе, цяпер акуратна ляжала ўздоўж сцэнаў, вызваліўшы прастору пасярэдзіне. Там мы ўбачылі вялізную і цяжкую каменную пліту з праржавелым жалезным кальцом, да якога быў прывязаны цёплы шалік у кратку. «Нічога сабе!» – усклікнуў мой кліент. «Гэта шалік Брантана. Магу паклясціся, я бачу гэты шалік на ім. Але што гэты нягоднік тут рабіў? Я прапанаваў выклікаць 2 мясцовых палісменаў і пасля іх прыходу паспрабаваў падняць пліту, цягнучы за шалік. Але змог я хіба што крыху яе зрушыць і толькі з дапамогай аднаго з канстэбляў урэшце сунуў каменную глыбу. Пад плітай зіўрала чорная яміна, у якую мы ўсе зазірнулі. Масгрэйв, укленчышы, апусціў туды свой ліхтар. Перад намі адкрыўся маленькі пакойчык на 7 футаў углыб, даўжынёй і шырынёй 4 футы. Ля яго сцяны стаяў нізкі, акаваны масям куфар, вечка якога было адкінутая, а ў замку тырчаў старадаўні ключ. Тоўсты слой пылу пакрываў куфар звонку, а сырасць і чарвякі так патачылі дрэва, што куфар нават унутры зарос шараватай плесняй. Некалькі металічных дыскаў, відаць старыя манеты, такія як ляжаць у мяне, валяліся на дне. Але больш у куфры нічога не было. Аднак у той момант мы нават не думалі пра старую скарбонку, бо нашыя позіркі прыкавала тое, што скурчылася побач з ёй. Гэта было цела апранутага ў чорны касцюм мужчыны, які прысеў на карачкі, апусціўшы галаву на край куфра і абхапіўшы яго рукамі. Праз такую позу твар чалавека быў у трупных плямах, што сказіла яго да непазнавальнасці. Але калі мы выцягнулі цела, рост, адзенне і валасы няшчаснага дапамаглі майму кліенту пазнаць свайго зніклага дварэцкага. Ён памёр некалькі дзён таму, але ніякая рана ці крывапацёк не сведчылі пра тое, як ён сустрэў сваю жахлівую смерць. Калі мы вынеслі цела са склепа, перад намі паўстала новае пытанне, не менш злавеснае за тое, з якога мы пачалі. Прызнаюся, Отсан, тады я быў расчараваны сваім расследаваннем. Калі я знайшоў месца, да якога адсылае рытуал, я спадзяваўся, што справа развязаная, але цяпер я стаяў тут і быў, відавачна, гэтак жа далёкі ад разгадкі таямніцы, якую сям'я Масгрэйваў з такой пільнай асцярожнасцю захоўвала. Я, безумоўна, праліў святло на лёс Брантана, але цяпер мусіў высветліць, якім чынам ён загінуў і якую ролю ва ўсіх гэтых падзеях адыграла зніклая жанчына. Я прысеў на бачурку ў куцэ і старанна ўзважыў акалічнасці справы. Мой метад у такіх выпадках вам вядомы, Отсан. Я стаўлю сябе на месца злачынцы і, ацаніўшы для пачатку яго разумовыя здольнасці, спрабую уявіць, што на яго месцы зрабіў бы я сам. У нашым выпадку справа спрашчалася, бо Брантан меў выбітны розум і мне не давялося рабіць персанальнае выроўніванне, як яго называюць астраномы. Брантан ведаў, што дзесьці схаваныя нейкія каштоўнасці. Ён вызначыў схавішча. Зразумеў, што пліта, пад якой хаваецца скарб, занадта цяжкая, каб падняць яе без дапамогі. Што ён зрабіў потым? Ён не мог звярнуцца да кагосьці чужога, нават калі меў на прыкмеце асобу вартую даверу, бо ў гэтым выпадку давялося б адчыняць дзверы дома, што павялічыла б рызыку выкрыцця. Нашмат лепш знайсці памочніка ў доме. Да каго ж ён пайшоў? Да адданай яму дзяўчыны. Як бы кепска не ставіўся мужчына да закаханай у яго жанчыны, ён ніколі да канца не паверыць, што яго каханне для яго страчанае. З дапамогай дробных знакаў увагі ён паспрабаваў памірыцца з Хоуэлс, а потым зрабіў яе сваёй саўдзельніцай.
Яны разам прыйшлі ноччу ў склеп і, аб'яднаўшы сілы, прыпаднялі камень. Да гэтага моманту я мог прасачыць іх дзеянні, нібыта бачу іх на свае вочы. Але падняць такі камень двум людзям, асабліва калі адзін з іх жанчына, надта цяжка. Нават нам з дужым сасекскім палісменам было нялёгка. Што яны зрабілі, каб палегчыць справу? Тое відаць, што зрабіў бы і я. Я падняў і уважліва разглядзеў некалькі паленаў, раскіданых па падлозе, і хутка ўбачыў тое, што чакаў. Адно з паленаў, даўжынёй каля 3 футаў, мела на канцы вельмі выразныя расколіны, іншыя ж былі прыціснутыя з бакаў. Быццам іх сплюшчылі чымці надзвычай важкім. Цягнучы пліту, дварэцкі з пакаёўкай відавачна падсоўвалі дровы ў шчыліну, пакуль урэшце адтуліна не зрабілася такой шырокай, што ў яе мог пралезці чалавек. Яны падперлі пліту пастаўленым вертыкальна паленам. Пра гэта выразна сведчаць расколіны на ніжнім яго канцы, куды перанеслася ўся вага пліты. Пакуль мае дапучэнні заслугувалі даверу. Але як я мусіў разважаць далей, каб узнавіць драматычныя падзеі той ночы? У адтуліну бязчна мог залезці толькі адзін чалавек, і гэта быў Брантан. Дзяўчына мусіла чакаць вонкі. Брантан адамкнуў замок, імаверна, перадаў ёй змясціва куфра, а іначай куды знік скарб. І тады... Што ж здарылася тады? Калі яна ўбачыла, што мужчына, які яе пакрыўдзіў, магчыма, нават мацней, чым мы думалі, цяпер у яе руках агонь помсты, што дагэтуль тлеў у палкай кельцкай душы, раптам разгарэўся. Ці выпадкова павалілася палена і пліта зачыніла Брантана ў каморцы, якая зрабілася яго труной? Ці вінаватая яна толькі ў тым, што прамаўчала пра гэтае здарэнне? А можа, гэта ўдар яе рукі выбіў падпорку, каб пліта легла на месца? Як бы там ні было, я амаль бачыў фігуру гэтай жанчыны, што прыціснула да сябе скарб і ашалела бегла па прыступках, а ў яе вушах гучалі прыглушаныя крыкі і шалёныя ўдары па каменнай пліце, пад якой задыхаўся яе няверны каханы. Вось у чым хаваўся сакрэт яе бледнага твару, узбуджаных нерваў і выбухаў істэрычнага смеху наступным ранкам. Але што было ў куфры, што яна зрабіла з яго змясцівам? Безумоўна, гэта былі тыя самыя кавалкі старога металу і аскепкі галькі, якія мой кліент выцягнуў са става. Яна пры першай жа магчымасці закінула іх у ваду, каб схаваць апошні след свайго злачынства. Наступныя 20 хвілінаў я нерухома сядзеў, абдумваючы справу. Збляднелы Масгрэйв стаяў побач, гайдаючы ліхтар і пазіраючы ў адтуліну. «Гэта манеты Карла І», – сказаў ён, падаючы мне знойдзеныя рэшткі скарбу. «Бачыце, мы не памыліліся з вызначэннем даты ўзнікнення нашага рытуалу. Мы знойдзем яшчэ штосьці з часоў Карла І», – усклікнуў я, раптам здагадаўшыся пра магзначэнне першых 2 пытанняў рытуалу. «Дайце мне зірнуць на змясціва вылаўленага ў ставе мяшка». Мы падняліся ў кабінет, і Масгрэйв паплаклаў аскепкі перада мной. Калі я зірнуў на гэты амаль счарнелы метал і цьмяныя бляклыя камені, я зразумеў, чаму ён палічыў іх за смецце. Калі я працёр адзін з каменьчыкаў рукавом, ён зазяў на маёй далоні як іскра. Кавалкі металу мелі выгляд падвойнага кола, але яно пагнулася і страціла першапачатковую форму. «Вы мусіце помніць», – сказаў я, што партыя караля панавала Англіі нават пасля смерці ўладцы. Перад тым, як збегчы, яны, відаць, схавалі тут многія свае каштоўнасці, плануючы вярнуцца ў мірны час. Мой продак, сэр Ральф Масгрэйв, быў выбітным раялістам і правай рукой Карла II ў яго вандроўках, сказаў мой сябар. «Вось як», – адказаў я. «Што ж, тады гэта патрэбнае нам апошняе звяно. Я віншую вас. Вы атрымалі, праўда, пры досыць трагічных абставінах рэліквію, каштоўную як з матэрыяльнага, так і гістарычнага гледзішча. Што гэта такое?» Ад здзіўлення ён сцяў дыханне. Нішто іншае, як старажытная карона ангельскіх каралёў. Карона? Менавіта. Успомніце словы рытуалу. Чыё гэта было? Таго, хто сышоў. Ён з'явіўся пасля страты Карла. Далей, чыё гэта будзе? Таго, хто прыйдзе. Маецца на ўвазе Карл Дэдрэ, чые вяртанне ўжо прадбачылі. Думаю, тут не можа быць сумняваў. Гэтая змятая і бясформенная дыядэма калісьці вянчала галавы ўладных сцюартаў. Але як яна трапіла ў ваду? О, хутка на гэтае пытанне не адкажаш. З гэтымі словамі я выклаў перад ім увесь пераказаны вам толькі што ланцуг выбудаваных мной здагадак і доказаў. Пакуль я расказваў, сцямнела і ў нябёсах ярка зазяў месяц. «Але чаму Карл не атрымаў карону, калі вярнуўся?» – спытаў Масгрэйв, зноў кладучы рэліквію ў палатняны мяшок. «О, тут вы трапляеце ў самую кропку і задаяце папытанне, на якое мы, відаць, ніколі не атрымаем адказу.
Магчыма, за часамі выгнань памёр той Масгрэйв, які захаваў таямніцу, і праз нейкую памылку перадаў спадчынніку дакумент, не патлумачыўшы яго значэння. Дакумент перадаваўся ад бацькі да сына да нашых дзён, пакуль урэшце не трапіў на вочы чалавеку, што разгадаў яго загадку і страціў праз гэта жыццё. Вось уся гісторыя рытуалу Масгрэйваў у Отсан. Карона дагэтуль захоўваецца ў Харлстане. Хаця давялася прыкласці шмат намаганняў і заплаціць шмат грошай, каб ім дазволілі яе пакінуць. Я ўпэўнены, што калі вы згадаеце маё імя, вам ахвотна яе пакажуць. Пра жанчыну мы больш нічога не чулі. Магчыма, яна пакінула Англію, забраўшы ў заморскія краіны і памяць пра сваё злачынства. Пераклала Ганна Янкута, райецкія сквайры. Мінуў пэўны час, перш чым мой сябар Шэрлак Холмс акрыяў ад ператамлення, выкліканага неймаверным напружаннем сілаў у весну 1887. Падзеі вакол нідэрландска-суматранскай кампаніі і грандыёзныя махінацыі барона Маперцюі былі занадта свежыя ў памяці грамадскасці і занадта цесна звязаныя з дзяржаўнай палітыкай і фінансамі, каб апісваць усё гэта ў маіх нататках. Зрэшты, яны зрабіліся ускоснай прычынай незвычайнага і заблытанага выпадку, калі мой сябар змог прадэманстраваць новую зброю са свайго арсеналу, з дапамогай якога ён усё жыццё змагаўся са злачынствамі. Гартаючы свае запісы, я натыкаюся на пазнаку пра тое, што 14 красавіка атрымаў тэлеграму з Ліёна. Холмс ляжыць хворы ў гатэлі Дзюлонг. Праз суткі я быў у яго і з палёгкай упэўніўся, што нічога пагрозлівага ў ягоных сімптомах няма, хаця нават гэтае жалезнае здароўе пахіснулася ад напружання, выкліканага расследаваннем. Больш чым 2 месяцы ён працаваў штодзень мінімум 15 гадзінаў і неаднойчы, паводле яго ж запэўненняў, не рабіў перапынку цягам 5 сутак запар. Нават трыумфальны вынік ягонай працы не ахаваў яго ад наступстваў такой жахлівай знясіленасці, і хоць па ўсёй Еўропе гучала ягонае імя, а пакой літаральна патана ў віншавальных тэлеграмах, я знайшоў яго ў найчарнейшай прыгнечанасці. Нават усведамленне таго, што ён перамог там, дзе паліцыя 3 краінаў пацярпела паразу, што ён па ўсіх пунктах абыграў найхітрэйшага махляра на кантыненце, не здолела ўратаваць яго ад нервовага разладу. Праз 3 дні мы разам вярнуліся на Бейкер-стрыт, але было відавочна, што Холмсу нашмат больш карысці прынесла б змена абстаноўкі, ды і мяне вельмі вабіла думка пра вясенні тыдзень за горадам. Мой стары сябар, палкоўнік Хейтер, якога мне здаралася лячыць у Афганістане, наймаў дом каля гарадка Райгет у Сурэі і часта запрашаў мяне да сябе. А апошняга разу заўважыў, што калі мой кампаньён пажадае прыехаць са мною, ён будзе рады прадэманстраваць гасціннасць і яму таксама. Карацей, спатрэбілася крыху дыпламатычных хітрыкаў, і калі Холмс зразумеў, што гаспадар халасцяк і што мы будзем карыстацца поўнаю свабодай, ён прасякнуўся маім энтузіязмам, і праз тыдзень пасля вяртання з Ліёна мы апынуліся пад дахам палкоўніка. Хейтер быў добрым старым салдатам, шмат пабачыў і вельмі хутка. Як я і чакаў, зразумеў, што ў яго з Холмсам шмат агульнага. Увечар нашага прыезду мы паабедалі і скіраваліся ў гаспадарскую збройню, дзе Холмс расцягнуўся на канапе, пакінуўшы нас з палкоўнікам уважліва аглядаць яго невялікую калекцыю зброі з усходу. Дарэчы, раптам сказаў Хейтер, я, мабыць, вазьму адзін з гэтых пісталетаў з сабою наверх на выпадак трывогі. Трывогі, усклікнуў я. Так, у нас тут нядаўна перапалох здарыўся. У мінулы панядзелак узламалі дом старога Эктана, аднаго з найбагацейшых землеўласнікаў графства. Вялікай шкоды не зрабілі, але злачынцы пакуль на волі. І ніякіх слядоў? Спытаў Холмс, падняўшы вочы на палкоўніка. На сёння не. Але ж справа дробязная, адно з гэткіх маленькіх вясковых здарэнняў, не вартых вашай увагі пасля такога грандыёзнага міжнароднага поспеху, містер Холмс. Мой сябар ад кампліменту адмахнуўся, хоць па ўсмешцы было бачна, што яму прыёмна. Нічога вартага ўвагі, мне здаецца, не. Злодзеі залезлі ў бібліятэку, але здабыча высілкаў не каштавала. Увесь пакой перавярнулі ўверх дном, павыцягвалі шуфляды, перарылі шафы, а забралі ўсяго толькі томік няшчаснага паўпава Гамера, 2 пазалочаныя падсвечнікі, прэс-пап'е са сланавай косткі, маленькі дубовы барометр і скрутак шпагату. Які дзіўны набор, сказаў я. Ды яны відавачна хапалі ўсё, што пад руку трапляла. Холмс прамармытыў з канапы. Паліцыі графства варта было б штось з гэтага вынесці. Відавачна ж, што я папераджальна падняў палец.
Вы прыехалі сюды адпачываць, дарагі сябра. Прашу вас, не трэба ўвязвацца ў новую справу з такімі расхістанымі нервамі. Холмс паціснуў пляж з камічнай пакорлівасцю, зірнуў на палкоўніка, і размова пацякла ў больш бяспечным рэчышчы. Але ўсім маім медыцынскім перасцярогам наканавана было пайсці намарна, бо наступнай раніцы справа вярнулася ў такім выглядзе, што адмахнуцца ад яе было ўжо немагчыма, і нашая паездка за горад набыла паварот, якога ніхто з нас не мог прадбачыць. Мы снедалі, калі ўбег дварэцкі палкоўніка, з якога зляцела ўся прафесійная стрыманасць. «Вы чулі навіны, сэр?» Ён задыхаўся. «У Канінгема, сэр, узлом!» — усклікнуў палкоўнік, не данёсшы да вусна кубак з кавай. «Забойства!» — палкоўнік прысвіснуў. «Божа мой!» — сказаў ён. «Хто забіты?» «Міравы судзяць ягоны сын». «Не той, сэр. Забіты Ільям Фурман. Стрэлілі ў сэрца і канец. Хто ж яго забіў? Узломшчык, сэр. Як куля паляцаў, і толькі яго і бачылі. Ён акурат праз акно каморы лез, калі Ільям кінуўся на яго і загінуў, ратуючы майно гаспадара». «Калі?» «Мінулай ноччу, сэр, недзе каля 12. «Добра, тады мы зазірнем туды пазней», — адказаў палкоўнік, спакойна вяртаючыся да сняданку. «Справа дрэнь», — дадаў ён, калі дварэцкі выйшаў. «Стары Канінгем, ён у гэтай акрузе самы ўплывовы і да таго ж вельмі прыстойны хлопец. Навіна яго падкосіць, бо Ільям верай і праўдаю служыў яму шмат гадоў. Несумненна, гэта тыя самыя нягоднікі, што залезлі да Эктана і знеслі такі займальны набор», — задуменна прамавіў Холмс. «Іменна. Гэта можа аказацца найпрасцейшай справай у свеце, але на першы погляд усё адно выглядае вельмі цікавым, праўда? Здавалася б, хеўра-злодзею будзе мяняць месцы, замест таго, каб ламануць дзве суседнія хаткі з перапынкам у некалькі дзён. Калі вы ўчора казалі пра меры перасцярогі, у мяне, помніцца, мільганула думка, што гэта, мабыць, апошняя акруга ў Англіі, на якую звярнулі б увагу злодзеі. Значыць, я мушу яшчэ шмат даведацца. Мне здаецца, гэта нехта з мясцовых», — сказаў палкоўнік. Тады не дзіўна, што ён выбраў сядзібы Канінгемаў і Эктана. У гэтых краях яны найбуйнейшыя і найбагацэйшыя. Ну, мусілі б, але некалькі гадоў таму яны захраслі ў судовым працэсе, які добра папіў крыві ў абадвух. Стары Эктан заявіў прэтэнзіі на палову ўладанняў Канінгемаў, і адвакаты добра так сабе нагрэблі. Калі гэты нягоднік мясцовы, злавіць яго будзе няцяжка, пазяхаючы, прамавіў Холмс. «Ладна, сан, не буду я ўмешвацца. Інспектар Форестер, сэр», — паведаміў дварэцкі, расчыняючы дзверы. У пакой зайшоў малады чалавек з разумным праніклівым тварам. «Добры дзень, палкоўнік», — павітаўся ён. «Не хацеў бы перашкаджаць, але мы чулі, што тут містер Шерлок Холмс з Бейкер-стрыт». Палкоўнік паказаў на Холмса, і інспектар пакланіўся. «Мы падумалі, што вы, магчыма, захочаце далучыцца, містер Холмс». «Лёс супраць вас, Вотсан», — засмяяўся Холмс. «Мы якраз размаўлялі пра гэтае здарэнне, інспектар. Мажліва, вы дадасце колькі дэталяў». Ён адкінуўся на спінку крэсла ў знаёмай да дробязя ў позе, і я зразумеў, што мае высілкі з'ехалі на пшык. «У нас няма зачэпак па справе Эктана, але ёсць чаго пачаць. Няма сумневаў, што абодва здарэнні справа адных рук. Злачынцу бачылі». «Вось як. Так, сэр. Але ён збег хутчэй за аленя адразу пасля таго, як выпусціў кулю, што забіла няшчаснага Ільяма Кірвіна. Містер Канінгем бачыў яго з акна спальні, а містер Алек Канінгем з чорнага ходу. Было без чвэрці 12, калі ўшчаўся перапалох. Містер Канінгем ужо быў у ложку, а містер Алек курыў люльку, пераадзеўшыся ў халат. Яны абодва чулі, як Ільям Фурман паклікаў на дапамогу, і містер Алек пабег уніз паглядзець, што здарылася. Заднія дзверы былі адчыненыя, і, збегшы па лесвіцы, ён убачыў на дварэ двух мужчынаў, што барукаліся між сабой. Адзін з іх стрэліў, другі паваліўся, забойца перабег цераз сад і пралез праз жывую агароджу. Містер Канінгем, які вызірнуў з акна спальні, бачыў, як ён выскачыў на дарогу, але тут жа згубіў яго з вачэй. Містер Алек затрымаўся, каб паглядзець, ці можа ён дапамагчы Фурману, вось так нягоднік і здолеў уцячы. Мы ведаем толькі, што гэта мужчына сярэдняга росту, апрануты ў чорнае, ніякіх асаблівых прыкметаў. Але мы актыўна шукаем, і калі гэта чужак, нікуды ён не падзенецца. Што там рабіў Ільям? Ён што-небудзь сказаў перад смерцю? Ні слова. Ён жыў у вартоўні разам з маці, і паколькі быў вельмі адданым слугою, можна дапусціць, што перад сном ён пайшоў агледзець дом, каб упэўніцца, ці ўсё ў парадку. Няма сумневу, што пасля здарэнняў Эктана ўсе былі напагатове. Рабаўнік, відаць, паспеў толькі адчыніць дзверы,
Замок быў зламаны, як на яго наткнуўся Ільям. Ці сказаў Ільям што-небудзь сваёй маці перад тым, як пайсці? Яна старая глухая жанчына і нічым не можа нам дапамагчы. Да таго ж пасля здарэння напалову звар'яцала, але я так разумею, ніколі і не была надта кемлівай. Затое ёсць адна важная дэталь – зірніце. Ён дастаў з нататніка шматок паперы і разгладзіў на калене. Знайшлі заціснутым у пальцах забітага. Відаць, гэта адарваны кавалак большага аркуша. Звярніце ўвагу, час тут пазначаны акурат той, у які няшчасны Ільям сустрэўся са смерцю. Тут ці то забойца адбіраў паперку ў фурмана, ці фурман у забойцы. Здаецца, у запісцы прызначалі нейкую сустрэчу. Холмс узяў паперку, змест якой я прыводжу тут. Без чвэрці 12 і дазнаецеся? Зможа. Калі дапусціць, што дамаўляліся пра сустрэчу, працягваў інспектар, заслугувае ўвагі гіпотэза, што Ільям Кірвен, хоць і меў рэпутацыю сумленнага чалавека, мог быць у змове са злодзеем. Ён мог сустрэцца з ім там, магчыма, нават дапамог узламаць дзверы, а потым яны, імаверна, пасварыліся. Запіска ў найвышэйшай ступені цікавая, сказаў Холмс, які разглядаў паперку напружана і засяроджана. Усё далёка не так праста, як я думаў. Ён апусціў галаву на рукі, і інспектар усміхнуўся, усцешаны эфектам, які зрабіла ягоная справа на знакамітага лонданскага спецыяліста. Вашая апошняя заўвага, праз хвілю прамавіў Холмс, пра магчымасць змовы паміж фурманам і ўзломшчыкам і пра тое, што ў гэтай запісцы прызначалася сустрэча. Арыгінальная і не такая ўжо немагчымая. Але гэтая запіска выкрывае. Ён зноў апусціў галаву на рукі і некалі хвілінаў сядзеў так, глыбока задумаўшыся. Калі ён падняў твар, я са здзіўленнем убачыў, што ягоныя шчокі паружавелі, а вочы блішчаць зусім як да хваробы. Ён ускочыў на ногі са сваёй ранейшай энергічнасцю. «Вось што», — сказаў ён, — «мне трэба спакойна зірнуць на абставіны справы. Ёсць у ёй штось такое, што надзвычай мяне захапляе. Калі вы дазволіце, палкоўнік, я пакіну вас з Уотсанам тут, а сам прагуляюся з інспектарам, каб праверыць парачку сваіх здагадак. Вярнуся праз паўгадзіны». Мінула паўтары, інспектар вярнуўся адзін. «Містер Холмс гуляе па полі туды-сюды», — паведаміў ён. «Ён хоча, каб мы ўсе разам пайшлі з ім». «Да Канінгемаў?» «Так, сэр. Навошта?» Інспектар паціснуў плячыма. «Хто ж ведае, сэр? Калі паміж намі, я думаю, містер Холмс яшчэ не зусім ачуняў ад хваробы. Ён павадзіўся вельмі дзіўна і быў вельмі схваляваны. Не думаю, што варта падымаць трывогу», — сказаў я. «Я заўсёды лічыў, што ў ягоным вар'яцтве ёсць метад. Многія сказалі б, што ў ягоным метадзе ёсць вар'яцтва», — прабурчаў інспектар. «Але ён там б'е капытам, палкоўнік, і калі вы гатовыя, нам лепш ужо ісці». Дабраўшыся да месца, мы ўбачылі, што Холмс няспынна хадзіць туды-сюды па полі, апусціўшы галаву на грудзі і засунуўшы рукі ў кішэні штаноў. «А справа ўсё цікавейшая», — паведаміў ён. «Уотсан, ваша ідэя паехаць за горад аказалася надзвычай удалаю. Якая цудоўная раніца ў мяне сёння была. Я так разумею, вы пабывалі на месцы злачынства», — сказаў палкоўнік. «Так, мы з інспектарам правялі невялікую разведку. Паспяхова. Ну, мы знайшлі сёе-тое цікавае. Раскажу, пакуль будзем ісці. Па-першае, мы бачылі цела таго няшчаснага, як і паведамлялася, ён сапраўды памёр ад рэвальвернай раны. А вы што ў гэтым сумняваліся? Ніколі не зашкодзіць усё праверыць, і нашая праверка марнаю не была. Мы паразмаўлялі з містерам Канінгемам і яго сынам, якія паказалі нам, дзе дакладна забойца, уцякаючы, пралез праз жывую агароджу. Гэта вельмі важна. Безумоўна. Потым мы наведалі маці беднага Ільяма. Зрэшты, нічога не даведаліся, яна вельмі старая і нядужая. І да чаго ж прывялі вашыя розшукі? Да ўпэўненасці, што злачынства вельмі своеасаблівае. Магчыма, наш цяперашні візіт нешта праясніць. Мяркую, інспектар, мы сыходзімся ў тым, што на паперцы ў руцэ забітага пазначаны дакладны час ягонай смерці і што гэта надзвычай важна. Гэта мусіць даць нам ключ, містер Холмс. Гэта дасць нам ключ. Хто б не напісаў запіску, гэта быў чалавек, які падняў Ільяма Кірвена з ложка ў той вечар. Але дзе ж рэшта аркуша? Я ўважліва агледзеў зямлю, спадзеючыся яе знайсці, уздыхнуў інспектар. Паперу вырвалі з пальца ў мерцвяка. Чаму той, хто гэта зрабіў, так хацеў ёю заваладаць? Таму, што яна яго выкрывае. І што ён з ёй зрабіў? Хутчэй за ўсё засунуў у кішэню, не заўважыўшы, што кавалачак застаўся ў кулаку трупа. Калі нам удасца знайсці рэшту паперкі, мы ступім на сцежку разгадкі таямніцы. Але як мы залезем у кішэні злачынцы, не злавіўшы яго самога? Пра гэта варта падумаць. А вось яшчэ.
Запіску прынеслі Ільяму, але гэта быў не той, хто яе напісаў, бо іначай ён бы паведаміў усё вусна. Тады хто яе прынёс? Ці яна прыйшла па пошце? Я даведаўся, сказаў інспектар. Ільям атрымаў ліст з вечаровай поштай. Канверт ён знішчыў. Бліскуча, усклікнуў Холмс, пляснуўшы яго плячы. Вы ўжо сустрэліся з паштальёнам. Працаваць з вамі адно задавальненне. А вось і вартоўня, палкоўнік. Зараз я пакажу вам месца злачынства. Мы прамінулі прыгожы дамок, дзе жыў забіты, і пайшлі дубовай алеяй да цудоўнага старога будынка ў стылі каралевы Анны з высечанай датай бітвы пры мальплаке над пірамычкай. Холмс з інспектарам абагнулі дом, падвёўшы нас да бакавай брамы, якую сад аддзяляў ад жывой агароджы, што выцягнулася ўздоўж дарогі. Ля дзвярэй кухні стаяў паліцэйскі. «Расчыніце дзверы, канстабль», — сказаў Холмс. «Значыць так. Вось лясвіца, з якой малады містер Канінгем назіраў бойку двух мужчынаў, акурат з гэтага месца. Стары містер Канінгем стаяў вунь ля таго акна, другога злева, і бачыў, як забойца ўцёк праз тыя кусты. Затым містер Алек збег уніз і схіліўся над параненым. Зямля вельмі цвёрдая, як бачыце, і слядоў, якія мы маглі б прасачыць, няма ўвогуле. Пакуль ён гаварыў, з-за рогу выйшлі двое мужчын і па садовай сцежцы скіраваліся да нас. Першы пажылы, са строгім тварам, з пярэшчаным глыбокімі зморшчынамі і цяжкім позіркам. Другі зухаваты малады хлопец, чыя прыяз смешка і яркі касцюм дзіўна кантраставалі з абставінамі, што прывялі сюды нас. «Што, ніякіх зрухаў?» – спытаў ён у Холмса. «А я думаў, вы, ланданцы, ніколі не прамахваецеся. Вы ўвогуле не выглядаеце надта спрытным». «О, дайце нам крыху часу», – дабрадушна адказаў Холмс. «Ён вам спатрэбіцца», – кінуў Алек Канінгем. «Не бачу ў гэтай справе ніякіх зачепак». «Адна ёсць», – заўважыў інспектар. «Мяркую, калі мы знойдзем». «Божа мой, містер Холмс, што з вамі?» Твар майго беднага сябра раптам набыў страшны выраз. Вочы вырачыліся, рысы сказіла пакута, і з прыдушаным стогнам Холмс паваліўся на зямлю. У жаху ад такога раптоўнага і цяжкога прыпадку мы аднеслі яго ў кухню, дзе ён некалькі хвілінаў цяжка дыхаў, паўляжачы на вялікім крэсле, пасля чаго падняўся на ногі і сарамліва перапрасіў за сваю слабасць. «От сан пацвердзіць, што я толькі-толькі ачуняў ад цяжкой хваробы», – растлумачыў ён. «Са мною здараюцца раптоўныя нервовыя прыпадкі». «Можа, адправіць вас дамоў на маёй двухколцы?» – запытаў стары Канінгем. «Пакуль я тут, ёсць адно пытанне, якое я хачу удакладніць. Мы вельмі лёгка спраўдзім яго. Што за яно?» Мне падаецца цалкам магчымым тое, што няшчасны Ільям зайшоў у дом не да, а пасля з'яўлення там забойцы. Вы, здаецца, адназначна ўпэўненыя, што рабаўніка ўнутры не было, хаця дзверы і ўзламаныя. «Я лічу, што гэта відавачна», – сур'ёзна сказаў містер Канінгем. «Мой сын Алек яшчэ не клаўся спаць, і ён абавязкова пачуў бы, калі б там нехта быў. Дзе ён сядзеў? Я курыў у гардэробным пакоі. Гэта якое акно? Першае злева, побач з бацькавым. Вы запалілі абедзве вашыя лямпы, мяркую». «Безумоўна. Тут ёсць некалькі вартых увагі момантаў», – з усмешкай сказаў Холмс. «Вам не падаецца непраўдападобным, што ўзломшчык, які ўжо меў досвед такіх злачынстваў, свядома ўварваўся ў дом, калі па запаленых лямпах было бачна, што вы абодва яшчэ не спіце. Відаць, у яго жалезная вытрымка. Калі б справа не была заблытанай, мы б не звярнуліся да вас па яе тлумачанне», – заўважыў малады містер Алек. «Але ваша ідэя пра тое, што забойца паспеў абрабаваць дом да таго, як яго заспеў Ільям, падаецца мне абсурднай. Няўжо б мы не ўбачылі беспарадку і не заўважылі, што нешта скралі?» «Гледзячы, што скралі», – адказаў Холмс. «Варта памятаць, што мы маем дачыненне з даволі эксцэнтрычным рабаўнікам, які працуе па ўласнай схеме. Вось, напрыклад, рэчы, скрадзеныя ў Эктана. Што там? Скрутак шпагату, прэс-пап'е і яшчэ нейкі хлам. «Што ж, аддаемся ў вашыя рукі, містер Холмс», – сказаў стары Канінгем. «Мы выканаем усё, што прапануеце вы з інспектарам». «Перш за ўсё», – пачаў Холмс. «Я прапаную вам прызначыць узнагароду ад свайго імені, бо пакуль у паліцыі дамовяцца пра суму, міне час, а ў такіх справах варта спяшацца. Я тут накідаў тэкст, і калі вы не маеце перечанняў, будзьце ласкавы яго падпісаць. Думаю, 50 фунтаў будзе дастаткова». «Я ахвотна даў бы і 5 сотняў», – сказаў міравы суддзя, беручы пададзены яму Холмсам аркуш і аловак і бегла праглядаючы тэкст. «Але тут не ўсё слушна, дарэчы. Я крыху спяшаўся. Зірніце на пачатак. Паколькі ў ноч на аўторак, а палове 12-й была здзейсненая спроба, і гэтак далей. Вядома ж, што ўсё здарылася без чвэрці 12.
Мяне засмуціла Холмсава памылка. Я добра ведаў, як блізка да сэрца ён бярэ любую сваю прамашку. Ён заўсёды славіўся дакладнасцю ў тым, што датычыла фактаў, але хвароба падкасіла яго, і гэты дробны выпадак паказаў мне, наколькі мой сябар яшчэ не падобны да сябе ранейшага. Холмс на хвілю сумеўся, інспектар здзіўлена падняў бровы, а Алек Канінгем пырснуў смехам. Стары ж джентльмен выправіў памылку і вярнуў паперку Холмсу. «Надрукуйце як мага хутчэй», — сказаў ён. «Ідэя цудоўная». Холмс асцярожна паклаў аркуш у свой нататнік. «А цяпер», — сказаў ён, — «было б добра разам прайсціся па доме і паглядзець, ці не знёс усё ж такі чагу гэты арыгінал». Перад тым, як увайсці, Холмс старанна аглядзеў узламаныя дзверы. Было відавочна, што папрацавалі стамескай альбо моцным нажом, якім адвялі назад зашчапку замка. На дрэве мы ўбачылі сляды ў тым месцы, дзе прайшліся вострым. «А вы на засаўку не замыкаеце?» – спытаў Холмс. «Мы ніколі не лічылі гэта патрэбным». «Сабакі няма?» «Ёсць, але ён навязаны на ланцуг з іншага боку дома. Калі кладзецца спаць прыслуга?» «Каля дзяці». «Як я разумею, Ільям зазвычай таксама клаўся ў гэты час». «Так, дзіўна, што менавіта ў гэтую ноч ён быў на нагах. А цяпер я буду вельмі ўдзячны, калі вы зробіце ласку паказаць нам дом, містер Канінгем». З выкладзенага каменнай плітамі калідора, праз які можна было прайсці да кухняў, на другі паверх вяла драўляная лесвіца. Яна выхадзіла на пляцоўку, насупраць больш пышнай лесвіцы, якая вяла з хола. З пляцоўкі ж была бачная гасцёня, а таксама некалькі спальняў, у тым ліку абодвух Канінгемаў. Холмс ішоў павольна, робячы праніклівыя заўвагі наконт архітэктуры будынка. Па яго твары я зразумеў, што ён узяў след, але не меў ніякага ўяўлення, у якім кірунку вядуць ягоныя выснавы. «Паважаны сэр, крыху нецярпліва прамавіў містер Канінгем. Гэта сапраўды залішне. Мой пакой у канцы лесвіцы, пакой майго сына наступны. Мяркуйце самі, ці мог злодзей падняцца сюды, не патрывожыўшы нас. Лепш абыдзіце вакол і пашукайце свежых слядоў», — сказаў ягоны сын з даволі злоснай усмешкай. «Усё ж вымушаны прасіць яшчэ крыху паспагадаць мне. Напрыклад, я б хацеў паглядзець, які агляд даюць вокны спальняў. Вось гэта, я так разумею, пакой вашага сына». Холмс расчыніў дзверы. «А гэта, мабыць, гардэробны пакой, дзе ён курыў, калі ўшчаўся перапалох. Куды выхадзіць акно гэтага пакоя?» Ён прайшоў праз спальню, пхнуў дзверы і бегла аглядзеў суседні пакой. «Спадзяюся, вы ўрэшце задаволеныя?» З'едліва спытаў містер Канінгем. «Дзякую, здаецца, я ўбачыў усё, што хацеў. Калі гэта сапраўды неабходна, можам прайсці ў мой пакой. Калі гэта не моцна вас абцяжарыць». Міравы суддзя паціснуў плячыма і правёў нас у сваю спальню, цалкам звычайна абстаўленую. Калі мы скіраваліся да акна, Холмс запаволіў крок, і мы з ім аказаліся апошнімі ў нашай невялікай групе. Ля ложка на стале стаялі спод з апельсінамі і графін з вадою. Праходзячы міма, Холмс, да майго неймавернага здзіўлення, нахіліўся і наўмысна перавярнуў усё гэта проста перада мной. Графін разбіўся на 1000 аскепкаў, апельсіны разляцеліся па ўсім пакоі. «Што вы нарабілі, Отсан?» – бессаромна сказаў Холмс. «На дыване цяпер чорт ведае, што творыцца». Збянтэжаны я спыніўся і пачаў падбіраць фрукты, зразумеўшы, што мой кампаньён чамусьці хоча б я ўзяў віну на сябе. Астатнія паспяшаліся мне магчы і паставілі стол на ножкі. «Гэй!» – усклікнуў інспектар. Куды ён падзеўся? Холмса ў пакоі не было. «Пачакайце тут хвіліну», – сказаў Алек Канінгем. «Мне здаецца, хлопец з'ехаў з глузду. Хадзем, тата, паглядзім, дзе ён прапаў». Яны выбеглі з пакоя, пакінуўшы нас з інспектарам і палкоўнікам ашалела пазіраць адзін на аднаго. «Шчыра кажучы, я амаль згодны з містерам Алекам», – прамавіў Форэстер. «Магчыма, гэта праз хваробу, але мне здаецца, што…» І тут яго перарваў раптоўны крык. «Дапамажыце? Забіваюць». Я з жахам пазнаў голас майго сябра і на злом галавы пабег на пляцоўку. Крык, які ўжо змяніўся неразборлівым хрыпеннем, ішоў з пакоя, які мы аглядзелі першым. Я кінуўся туды і ўварваўся ў гардэроб. Абодва Канінгемы схіліліся над распасцёртым на падлозе цэлам Шэрлака Холмса. Малодшы душыў яго абедзвюма рукамі, а старэйшы выкручваў яму запясці. Праз імгненне мы ўтраіх адарвалі іх ад дэтэктыва, і Холмс, хістаючыся, падняўся на ногі, вельмі бледны і відавачна вельмі ўзрушаны. «Арыштуйце гэтых людзей, інспектар, задыхаючыся», – сказаў ён. «А падстава?» «Па абвінавачанні ў забойстве іхнага фурмана Ільяма Кірвіна». Інспектар разгублена утарапіўся ў яго. «Вы ж не маеце на ўвазе, што… Ды чорт бяры, вы зірніце на іх».
рэзка ўскрыкнуў Холмс. Ніколі раней я не бачу на чалавечых тварах такога відавочнага прызнання віны. Бацька здранцвею знямеў, а яго суровы твар застыў панурай маскаю. Сын жа, наадварот, скінуў усю сваю жвавасць і зухаватасць, і ягоныя цёмныя вочы загарэліся лютасцю дзікага небяспечнага звера, якая сказіла прыгожыя рысы. Інспектар нічога не сказаў і, адступіўшы да дзвярэй, падзьмуў у свісток. У пакой зайшлі два канстэблі. «У мяне няма выбару, містер Канінгем», – сказаў ён. «Веру, што гэта выявіцца недарэчнай памылкаю, але ж вы самі разумееце. Ах, вось вы як! А ну кіньце!» Ён зрабіў выпад, і рэвальвер з узведзеным курком, які трымаў малады Канінгем, з грукатам зваліўся на падлогу. «Забярыце гэта», – сказаў Холмс, спакойна на яго наступіўшы. «У справе ён прыдасца. А вось тое, што нам сапраўды было неабходна, ён паказаў маленькую скамечаную паперчыну. Другая частка запіскі», – усклікнуў інспектар. «Менавіта. Дзе ж яна была? Там, дзе я і думаў, зараз усё растлумачу. Думаю, Отсан, вы з палкоўнікам ужо можаце вяртацца, а я далучуся да вас самае позняе праз гадзіну. Нам з інспектарам трэба перамовіцца крыху з арыштаванымі, але я дакладна буду да абеду». Шэрлак Холмс сваё слова стрымаў і каля гадзіны дня зайшоў да нас з палкоўнікам у курыльны пакой. Яго суправаджаў невысокі пажылы джентльмен, якога мой сябар прадставіў як містера Эктана, чый дом узламалі на праўду. «Я хацеў, каб містер Эктан прысутнічаў, калі я буду расказваць вам пра гэтую нязначную справу», – сказаў Холмс, «бо, натуральна, яму вельмі цікавыя падрабязнасці. Дарагі палкоўнік, баюся, вы шкадуеце пра тую хвіліну, калі прынялі ў сябе такую неспакойную птушку, як я». «Наадварот», – сардэчна адказаў палкоўнік, «я лічу вялікім гонарам магчымасць паназіраць за тым, як вы працуеце. Мушу прызнацца, што гэта пераўзышло ўсе мае чаканні, і я абсалютна не ўяўляю, як у вас гэта атрымалася». «Дагэтуль не бачу нават цэню разгадкі. Баюся, мае тлумачэнні вас расчаруюць, але я ніколі не хаваў сваіх метадаў ні ад майго сябра Отсана, ні ад любога іншага, хто можа імі зацікавіцца. Але спачатку дазвольце падмацавацца вашым брэндзі, палкоўнік. Мяне ўсё яшчэ крыху трасе пасля той сутычкі ў гардэробе. За апошні час мая трываласць зазнала сур'ёзныя выпрабаванні. Спадзяюся, нервовых прыпадкаў у вас больш не было». Шэрлак Холмс ад душы рассмяяўся. «Мы да гэтага вернемся ў сваю чаргу», – сказаў ён. «Я паслядоўна выкладу вам справу, згадваючы ўсё, што прывяло мяне да разгадкі. Калі ласка, спыняйце мяне, калі штосьці падасца вам не зусім зразумелым. Надзвычай важнай у мастве раскрыцця злачынстваў ёсць здольнасць сярод мноства фактаў распазнаваць і аддзяляць выпадковыя ад істотных. Іначай ваш імпэт і назіральнасць, замест таго, каб сканцэнтравацца, рассеюцца. А гэтай справе у мяне ад пачатку не было нават найменшага сумневу, што ключ да ўсяго трэба шукаць у шматку паперы з рукі мерцвяка. Перш чым да гэтага перайсці, звяртаю вашу ўвагу на той факт, што калі б апавет Алека Канінгема быў праўдаю, калі б нападнік пасля стрэлу Ваілема Кірвенана неадкладна ўцёк, вырываць паперку з пальца ў апошняга проста не было б каму. І калі гэта не ўзломшчык, то гэта сам Алек Канінгем, бо перш чым спусціўся ўніз ягоны бацька, некалькі слуг ужо прыбегла на месца. Думка ляжыць на паверхні, але інспектару яна не прыйшла ў галаву. Бо ён пачаў расследаванне з упэўненасцю, што гэтыя прыстойныя сквайры тут ні пры чым. Я ж быў свабодны ад любой перадузятасці і паслухмена ішоў за фактамі, таму адразу западозрыў містера Алека Канінгема. Я вельмі ўважліва аглядзеў кавалак запіскі, якую інспектар нам паказаў. Было ясна, што гэта частка вельмі цікавага дакумента. Вось ён. «Навадзіць што-небудзь на думкі. Вельмі няроўны пачырк», – сказаў палкоўнік. «Ох, дарагі мой сэр», – усклікнуў Холмс, «ты тут не можа быць ні ценю сумневу, што гэта па адным слове чаргуючыся пісалі два чалавекі. Паглядзіце, адна і тая ж літара ў розных словах напісана з рознай сілаю, і прызнайце, што іншага тлумачэння няма. Да таго ж самы павярхоўны аналіз гэтага тэксту упэўнена скажа вам, што словы «дазнаецеся» і «можа» напісаныя мацнейшай рукой, а чвярці слабейшай. «Божа мой, ды гэта ж ясна, як дзень», – усклікнуў палкоўнік. «Але навошта, чорт бяры, два чалавекі пісалі ліст такім чынам?» Відавачна, справа была дрэнь, і адзін з іх, не давяраючы другому, вырашыў, што калі нешта здарыцца, адказнасць трэба падзяліць. І ясна, што той з іх, хто напісаў словы «без» і «12», быў завадатарам. Як вы гэта зразумелі?
Мы можам вывесці гэта з параўнання пачыркаў, але была і больш грунтоўная прычына так лічыць. Калі вы уважліва прыглядзіцеся да гэтага абрыўка, то ўбачыце, што чалавек з мацнейшай рукой пісаў усе свае словы першым, пакідаючы пропускі, каб другі іх запоўніў, і прапускаў, гэтых не заўсёды хапала. Зірніце, другі вымушаны быў ціскаць слова чвэрці паміж без і 12. Гэта сведчыць, што апошнія ўжо былі напісаныя. Чалавек, які напісаў свае словы першым, несумненна спланаваў гэта ўсё. «Бліскуча», — усклікнуў містер Эктан. «Але вельмі павярхоўна», — зазначыў Холмс. «А цяпер перайдзем да аднаго важнага моманту. Магчыма, вы не ведалі, што ўзрост чалавека спецыялісты даволі дакладна могуць вызначыць па ягоным пачырку. Звычайна яны ўсталёўваюць вартыя даверу межы ў 10 гадоў. Я кажу звычайна, бо хвароба альбо слабае здароўе спараджаюць прыкметы старасці нават у маладога. Таму зірніце на рашучую цвёрдую руку аднаго і няўпэўненую другога. Почырк усё яшчэ разборлівы, але літары «Т» пачынаюць ужо губляць папярочныя крэскі. Такім чынам можна сказаць, што першы чалавек малады, а другі ўжо ў гадах, але не зусім стары. «Бліскуча», — паўтарыў містер Эктан. Наступны пункт менш відавачны, але больш цікавы. Было нешта падобнае ў гэтых пачырках, яны належалі кроўным сваякам. Для вас пра гэта можа сведчыць тое, што літары «Е» яны пішуць як грэцкія, а я бачу яшчэ шмат дробных прыкметаў таго самага. Я не сумняваўся, што ў двух гэтых узорах пачырку прасочваецца сямейная манера. Я, безумоўна, пераказваю вам толькі асноўныя вывады, якія зрабіў пасля вывучення запіскі, а астатнія 23 будуць цікавыя хутчэй спецыялістам. Але ўсе яны паглыблялі маю ўпэўненасць, што той ліст напісалі бацька і сын Канінгемы. Пасля гэтага варта было, безумоўна, высветліць падрабязнасці злачынства і паглядзець, наколькі яны змогуць нам дапамагчы. Я падышоў з інспектарам дадома і аглядзеў усё, што толькі мог. Рана Ільяма, як я змог упэўніцца, была ад кулі, выпушчанай з рэвальвера з адлегласці каля 4 ярдаў. На адзенні не было слядоў пораху, таму Лек Канінгем відавочна маніў, кажучы, што двое мужчын біліся, калі прагрымеў стрэл. Далей бацька і сын паказалі на адно і тое ж месца, дзе рабаўнік быццам бы выскачыў на дарогу. Але якраз там праходзіць шырокая сырая канава, і паколькі ніякіх слядоў я ў ёй не адшукаў, то канчаткова ўпэўніўся, што Канінгемы зноў схлусілі, а на месцы злачынства ўвогуле не было ніякага незнаёмца. Цяпер трэба было высветліць матыў такога незвычайнага забойства. Для гэтага я спачатку паспрабаваў даведацца сапраўдную прычыну ўзлому ў містера Эктана. Са словаў палкоўніка я зразумеў, што паміж вамі і Канінгемамі, містер Эктан, даўно цягнецца судовы працэс, і, канечне, мне адразу прыйшло ў галаву, што ў вашу бібліятэку залезлі, каб знайсці дакумент, які мог бы дапамагчы іх справе. «Менавіта так», — сказаў містер Эктан. «У іх намерах не даводзіцца сумнявацца. У мяне ёсць неаспрэчнае права на палаву іх сённяшніх уладанняў, і калі б яны здолелі адшукаць адзін важны дакумент, які, на шчасце, ляжыць у сейфе ў маіх адвакатаў, яны несумненна выйгралі б справу». «Вось-вось?» — усміхнуўся Холмс. Гэта была рызыкоўная неразважная спроба, у якой я бачу сляды ўплыву на бацьку маладога Алека. Нічога не знайшоўшы, яны паспрабавалі стварыць уражанне звычайнага ўзлому, дзеля чаго пахапалі ўсё, што пад руку трапіла. Гэта было ясна, але цьмяныя месцы ў справе яшчэ заставаліся. Больш за ўсё я хацеў знайсці астатнюю частку запіскі. Я быў упэўнены, што Алек вырваў паперу з пальца ў мерцвяка, і амаль упэўнены, што ён паклаў яе ў кішэню халата. Больш не было куды. Адзінае пытанне было ў тым, ці яна ўсё яшчэ там. Гэта варта было намаганняў, таму мы ўсе скіраваліся дадома. Як вы, безумоўна, помніце, Канінгемы далучыліся да нас ля дзвярэй кухні. Вельмі важна было не нагадаць ім пра існаванне гэтай запіскі, іначай яны б неадкладна яе знішчылі. Інспектар ужо амаль расказаў ім, якое значэнне мы надаём гэтай паперчыне, але, на шчасце, са мною здарыўся, можна сказаць, прыдак, які змяніў тэму размовы. «Божа мой!» — разрагатаўся палкоўнік. «Хочаце сказаць, вы прыкідваліся, і мы дарма вам спачувалі». «Як медык заўважу, што разыграна было выключна», — усклікнуў я з захапленнем, гледзячы на чалавека, які пастаянна адкрываў мне новыя бакі сваёй вынаходлівасці. «Такое майстэрства заўсёды прыдасца», — зазначыў Холмс. «Калі я ачымаўся, мне ўдалося з дапамогай не такога ўжо хітрага прыёму змусіць старога Канінгема напісаць слова «чвэрці», каб параўнаць яго з чвэрцю ў запісцы».
Божа, ну я і асёл, прастагнаў я. Я бачыў, як вы спачуваеце мне з нагоды маёй слабасці, засмяяўся Холмс. Перапрашаю за гэты спагадлівы боль. Ну а потым мы падняліся наверх, зайшлі ў гардэробны пакой, і я ўбачыў халат, што вісеў за дзвярыма. Перавярнуўшы стол, я на момант адцягнуў ад сябе іхную ўвагу і праслізнуў назад праверыць кішэні. Не паспеў я знайсці запіску, якая, як я і чакаў, была ў халаце, як на мяне накінуліся абодва Канінгемы. Калі б не вашая неадкладная сяброўская дапамога, амаль не сумняюся, што быў бы мёртвы. Карацей, малады сціснуў пальцы ў мяне на горле, а стары пачаў выкручваць рукі, каб забраць запіску. Яны зразумелі, што я ўсё ведаю, і адчуванне поўнай бяспекі імгненна перайшло ў поўны адчай. Пасля арышту я пагаварыў са старым Канігемам пра матыў забойства. Ён быў дастаткова згаворлівы ў адрозненне ад свайго сына, які аказаўся сапраўдным чортам, гатовым высадзіць мазгі і сабе, і любому іншаму. Толькі рэвальвер у рукі дай. Калі Канігем зразумеў, што доказы супраць яго неабвержныя, вытрымка яго пакінула, і ён расказаў усё. Выглядае на тое, што Ільям таемна сачыў за гаспадарамі ў ноч, калі яны зрабілі вылазку ў дом містера Эктана, і, займеўшы такім чынам уладу на імі, пад пагрозай выкрыцця пачаў вымагаць грошы. А містер Алек аказаўся занадта небяспечным чалавекам для такіх гульняў. Ён насамрэч геніяльна ўгледзеў у спробе ўзлому, што напалахала ўсю акругу, магчымасць пазбавіцца чалавека, якога ён баяўся, не выклікаўшы падазрэнняў. Ільям быў застрэлены, не здолеўшы разглядзець пастку, а калі б яны забралі запіску цалкам і надалі крыху больш увагі прапрацоўцы сваёй хлусні, цалкам магчыма, што іх ніколі б не западозрылі. «А запіска?» – спытаў я. Шэрлак Холмс разгарнуў перад намі склеены аркуш. «Прыходзьце да ўсходняй брамы без чвэрці 12 і дазнаецеся пра тое, што вас вельмі прыемна здзівіць і зможа саслужыць добрую службу вам і Энні Морысан. Толькі нікому ні слова. Гэта прыкладна тое, чаго я і чакаў», – сказаў ён. «Мы не ведаем, якія адносіны звязвалі Алека Канінгема, Ільяма Кірвена і Энні Морысан. Вынік паказвае, што пастку расставілі па-майстэрску. Упэўнены, вам прынясе задавальненне прасачыць сваяцкія рысы ў манеры напісання літары П і хвосціка ў літары G. Адсутнасць кропак над «і» у старога Канінгема таксама характэрная. От сан, мне здаецца, наш спакойны адпачынак за горадам атрымаўся выдатным, і заўтра я з новымі сіламі вярнуся на Бейкер-стрыт», пераклала Кацярына Мацейская. Скурчаны чалавек. Адным летнім вечарам праз пару месяцаў пасля жаніцьбы я сядзеў дома ля каміна, змораны цяжкім працоўным днём, курыў апошнюю люльку перад сном і кляваў носам над кнігай. Жонка ўжо была наверсе. Пару хвілінаў таму бразнулі дзверы ў вітальні. Значыць, прыслуга таксама сышла. Я быў узняўся з фатэля, каб выбіць попел з люлькі, калі раптам у дзверы пазванілі. Я паглядзеў на гадзіннік. Без 15 поўнач. Якія госці ў такі час? Пацыент, вырашыў я. Найхутчэй, нешта тэрміновае давядзецца працаваць усю ноч. Я выйшаў у вітальню з кіслай мінай і адчыніў дзверы. Да майго вялікага здзіўлення на ганку стаяў Шэрлак Холмс уласнай персонай. «А, Уотсан», – сказаў ён. «Я вельмі спадзяваўся, што вы яшчэ не ляглі. Заходзьце, дарагі сябра. На вашым твары я бачу здзіўленне, што натуральна. Але спадзяюся і палёгку. О, вы ўсё яшчэ курыце Аркадыю, той жа тытунь, што і да жаніцьбы. Толькі яна дае такі пухнаты попел, як гэты на вашым пінжаку. Адразу бачна, што калісьці вы насілі мундзір, Уотсан. Вы не мімікруеце пад цывільнага, пакуль не пазбавіцеся ад звычкі засоўваць насоўку за абшлаг. Можна я ў вас пераначую? Ласкава запрашаю. Вы казалі, што маеце спальню для аднаго госця, і, як я бачу, цяпер у вас няма ніводнага. Вашая вешалка красамоўна пра гэта кажа. Я буду рады, калі вы застаняцеся. Дзякуй, я займу свабодны кручок. О, бачу, у вас пабываў брытанскі рабочы. Гэта знак бяды. Спадзяюся, не каналізацыя? Не, газ? Ну, канечне, я бачу цвікі яго падэшваў на лінолеуме. Вунь там, у пляме святла. Не, дзякуй. Я перакусіў на Ватерлоа, але з прыёмнасцю выкуру з вамі люльку. Я падаў яму капшук з тытунём, ён усеўся ў фатэль насупраць мяне і некаторы час курыў у маўчанні. Я добра ведаў, толькі важная справа магла прывесці яго да мяне, а таму цярпліва чакаў, пакуль ён пачне размову. «Бачу, вы загружаныя працай», – сказаў ён, пранікліва мяне аглядаючы. «Так, у мяне быў напружаны дзень», – адказаў я. «Разумею, што выглядаю дурнем у вашых вачах, але мне сапраўды не ясна, як вы здагадаліся». Холмс ціха хіхікнуў.
Я меў магчымасць добра вывучыць вашыя звычкі, дарагі Отсан, сказаў ён. Калі ў вас мала пацыентаў, вы ідзяце пешкі, а калі шмат, наймаеце кэб. А паколькі вашыя боты, хоць і ношаныя, зусім не запыленыя, я раблю выснову, што сёння вы не шпацыравалі. Неверагодна, усклікнуў я. Элементарна, сказаў Холмс. Проста зручны прыклад, каб паказаць, як логік можа ўразіць суразмоўцу проста таму, што апошні прапусціў маленькую дэталь, ключавыя звяну дэдукцыі. Тое самае, мой дарагі дружа, можна сказаць пра вашыя зацэмкі. Яны так уражваюць чытача, бо вы не выкладаеце яму ўсіх фактаў адразу. Што праўда, цяпер я і сам пачуваюся такім заінтрыгаваным чытачом, бо трымаю ў руках некалькі нітак аднаго здарэння, найдзіўнейшага з усіх, якія толькі бянтэжылі чалавечы розум, і мне ўсё яшчэ не стае пары зачэпак, каб дайсці да праўды. Але я атрымаю іх, Отсан. Даль Бог, атрымаю. Яго вочы бліснулі, а на шчоках выступіў лёгкі румянак. На імгненне з яго спала маска, агаліўшы сапраўднае жарснае і чулівае аблічча, але гэта доўжылася ўсяго секунду. Калі я зноў зірнуў на Холмса, то пабачыў той самы каменны твар індзейца, праз які ён і займеў славу чалавека-машыны. «Справа займальная», — сказаў ён. «Я б нават сказаў, выключна займальная. Я залез у яе з галавой, і мне здаецца, я на парозе разгадкі. Калі вы пагодзіцеся далучыцца, апошні крок мы зробім разам. Вашая дапамога будзе неацэннай. Я з радасцю далучуся. Ці маглі б вы заўтра паехаць са мной у Олдэршат? Вядома ж. Джексон, не сумняюся, прыме маіх пацыентаў. Проста цудоўна, я збіраюся выехаць у 12:10 з Ватерлоа. Значыць, я паспею з ім дамовіцца. Тады, калі вы не засынаеце, я сцісла апішу вам сутнасць справы і тое, што яшчэ засталося зрабіць. Я засынаў, пакуль вы не прыйшлі. Але цяпер я сама бадзёрасць. Паспрабую пераказаць усё вельмі сцісла, пакінуўшы толькі істотнае. Цалкам магчыма, што некаторыя абставіны ўжо вядомыя вам з газетаў. Гаворка пра смерць Джеймса Барклі, палкоўніка каралеўскага манстэрскага палка, які стаіць у Олдэршаце. Гэта, верагодна, забойства, таму я падключуся да расследавання. Упершыню чую. Магчыма, пакуль розгалас не сягнуў далей за Олдэршат. Не дзіва. Здарэнню ўсяго 2 дні. Вось калі сцісла абставіны справы. Каралеўскі манстэрскі фузілёрны полк, як вам вядома, адзін з самых слаўных ірландскіх палкоў брытанскай арміі. Яны здзяйснялі цуды падчас Крымскай вайны і паўстання сіпаяў. Да мінулага панядзелка манстэрскім камандаваў Джеймс Барклі, бравы ветэран, які прыйшоў у войска шарагоцам, атрымаў афіцэрскі чын за адвагу ў барацьбе з сіпаямі і ў выніку зрабіўся камандзірам палка, дзе калісьці быў простым стралком. Палкоўнік Барклі жаніўся яшчэ сяржантам, і ягоная жонка ў дзявоцтве міс Нэнсі Девой была дачкой адстаўнога штаб-сяржанта таго ж палка. Таму трэба думаць, калі юная пара, а яны абое былі ў вельмі пяшчотным веку, трапіла ў афіцэрскае кола, пачуваліся яны крыху непамысна. Аднак, даволі хутка, як можна меркаваць, Барклі атабарыліся ў вышэйшым свеце. І Нэнсі Барклі з таго часу была, як я разумею, гэткай жа папулярнай дамай між афіцэрскіх жонак, як яе муж у коле саслужыўцаў. Дадам, што яна была неймаверна прыгожай і нават цяпер, пасля 30 гадоў шлюбу, уражвае сваёй каралеўскай паставай. Жыццё палкоўніка Барклі было напоўненае ціхім сямейным шчасцем. Маёр Мерфі, якому я абавязаны большасцю звестак, не чуў ні пра якія непаразуменні паміж сужэнцамі. У цэлым, на яго думку, Барклі быў больш прывязаны да жонкі, чым яна да яго. Палкоўнік месца са сабе не знаходзіў, калі разлучаўся з ёю хоць бы на дзень. Яна ж, хоць і была адданай і вернай, асаблівай жарцю не палала. У палку, аднак, іх лічылі узорнай парай сярэдняга веку. У іх стасунках не было абсалютна нічога, што прадракала б трагедыю, якая здарылася 2 дні таму. Палкоўнік Барклі меў дзіўнаваты нораў. Звычайна гэта быў энергічны, вясёлы ваяка, але часам павадзіўся як жорсткі і памслівы чалавек. Аднак ён ніколі не скіроўваў гэтыя свае выбрыкі на жонку. Што моцна ўражвала маёра Мерфі і іншых афіцэраў, з якімі я пагутарыў, дык гэта нейкая дзіўная маркота, якая апаноўвала яго час ад часу. Як апісваю гэта маёр, бывала, нехта нібы выціраў усмешку з твару Барклі сярод шуму і гаму афіцэрскага застолля. У выніку цэлымі днямі ён мог перабываць у глыбокай дэпрэсіі. Гэта ды яшчэ яго лёгкая прымхлівасць, вось і ўсё незвычайнае ў характары палкоўніка, якім яго ведалі ў палку. Апошняе дзівацтва выяўлялася ў тым, што ён баяўся заставацца адзін, асабліва ў цэмры.
З гэтай дзіцячай рысы чалавека, мужнага ва ўсім астатнім, часта пакіплівалі ў яго за спінай. Першы батальён манстэрскага палка, былы 117-й пяхотны полк, раскватараваны ў Олдэршаце ўжо некалькі гадоў. Жанатыя афіцэры не жывуць у казармах, і палкоўнік увесь гэты час займаў вілу пад назвай Ляшын за паўмілі ад Нордкемпа. Дом абкружаны невялікім паркам, але з заходняга боку ён не адстаіць ад дарогі і на 30 ярдаў. Абслугі ў іх фурман, кухарка і пакаёўка. Яны гаспадар і гаспадыня вось і ўсе жыхары вілы, бо ў Барклі няма дзяцей і ніхто ў іх зазвычай падоўгу не гасцюе. Цяпер да падзеяў на віле Ляшын паміж 9 і 11 вечара ў панядзелак. Місіс Барклі, як выявілася, каталічка і шчыруе па справах гільдыі святога Георгія, створанай пры царкве на От-стрыт, каб забяспечваць бяздольных патрыманай вопраткай. У той вечар гільдыя сустракалася а 8, і місіс Барклі выйшла адразу пасля вячэры, каб паспець на сход. Фурман чуў, як, пакідаючы дом, яна сказала пару словаў мужу, маўляў, адлучаецца ненадоўга. Потым яна зайшла па міс Морысан, маладую даму, што жыве на суседняй віле, і яны разам выправіліся ў царкву. Сустрэча доўжылася 40 хвілінаў, і ў 8:45 місіс Барклі вярнулася дадому, развітаўшыся з міс Морысан на парозе яе вілы. У віле Ляшын ёсць пакой, які выкарыстоўваюць як ранішнюю гасцёйню. Гэты пакой павернуты да дарогі вялікімі французскімі вокнамі, праз якія можна выйсці ў сад. Паміж вокнамі і дарогай усяго 30 ярдаў траўнік абнесены нізкай агароджай з жалезнымі парэнчамі. Менавіта ў гэты пакой місіс Барклі прайшла адразу па вяртанні. Шторы не былі апушчаныя, бо ў гасцёўні рэдка бывалі вечарамі, але місіс Барклі сама запаліла лямпу і пазваніла ў званок, папрасіўшы Джейн Стюарт, пакаёўку, прынесці філіжанку гарбаты, што раней не ўваходзіла ў яе звычкі. Палкоўнік сядзеў у ядальні, але, пачуўшы, што жонка вярнулася, зайшоў да яе. Фурман заўважыў, як гаспадар перасек вітальню і знік у ранішняй гасцёўні. Жывым ён яго больш не бачыў. Замоўленую гарбату прынеслі крыху менш, чым праз 10 хвілінаў. Пакаёўка са здзіўленнем пачула за дзвярыма гасцёўні галасы гаспадароў, непазнавальна змененыя гневам. Яна пастукала, але ніякага адказу не атрымала. Дзяўчына пацягнула ўніз клямку, але дзверы былі замкнёныя знутры. Яна натуральна, пабегла ўніз, каб паклікаць кухарку, і дзве жанчыны і фурман сабраліся ў вітальні, прыслухаючыся да спрэчкі, што разгаралася ўсё больш. Усе трое сцвярджаюць, што чуваць былі толькі два галасы – палкоўніка Барклі і яго жонкі. Рэплікі Барклі былі няўцямныя і абрывістыя, таму слухачы не маглі разабраць іх. Жанчына, ў сваю чаргу, гаварыла рэзка, і калі яна зусім падвышала голас, яны яе выразна чулі. «Ты баязлівец!» – увесь час паўтарала яна. «Баязлівец! Баязлівец! Што цяпер рабіць? Вярні мне назад маё жыццё! Я не хачу больш дыхаць адным паветрам з табою! Баязлівец! Баязлівец!» Гэтыя абрыўкі яе прамовы скончыліся жахлівым крыкам, які вылецеў з грудзей мужчыны, потым пачуўся трэск і пранізлівы жаночы крык. Зразумеўшы, што адбылася трагедыя, фурман кінуўся да дзвярэй і паспрабаваў выламаць іх, а знутры ўсё даносіліся крыкі. У пакой яму трапіць не ўдалося, а ад дзвюх на смерць перапужаных жанчын, зразумела, не было ніякай дапамогі. Аднак тут яго азарыла, і ён выбег на двор, а потым на траўнік да французскіх вокнаў. Адна створка была адчыненая, што цалкам звычайна для летняга вечара, таму фурман без перашкодаў зайшоў у гасцёню. Яго гаспадыня больш не крычала. Яна ляжала на падлозе непрытомная, а каля яе, абхапіўшы рукамі парэнчы крэсла, пад самай каміннай рашоткай скурчыўся ў лужыне ўласнай крыві бравы ваяка Барклі. Пабачыўшы, што гаспадару ўжо не дапамагчы, фурман першай справай захацеў адчыніць дзверы, але нечакана на яго дарозе паўстала дзіўная перашкода. Ключа не было ні ў замку, нідзе яшчэ ў пакоі. Таму фурман зноў выйшаў праз акно і вярнуўся, заручыўшыся дапамогай палісмена і доктара. Усё яшчэ непрытомную жанчыну, якая цяпер была галоўнай падазраванай, перанеслі ў яе спальню. Цела палкоўніка тым часам паклалі на канапу і месца трагедыі дбайна агледзелі. Рана на патыліцы, ад якой памёр няшчасны, аказалася няроўнай рванай даўжынёй у 2 цалі. Відавочна меў месца ўдар тупым прадметам. Няцяжка было здагадацца, якім. На падлозе пабач з цэлам ляжаў незвычайны дручок з цвёрдага дрэва з касцяным дзяржальным. Палкоўнік меў багатую калекцыю экзатычнай зброі з краінаў, дзе ваяваў, і паліцыя зрабіла выснову, што гэта адзін з трафеяў. Служкі, аднак,
Сказалі, што ніколі раней гэтага прадмета не бачылі. Што праўда, у доме было столькі цікавастак, што яго лёгка было не заўважыць. Больш нічога істотнага паліцыя не выявіла, калі не лічыць невытлумачальнага факту, што ні ў місіс Барклі, ні ў ахвяры, ні нідзе яшчэ ў гасцёўні зніклага ключа не знайшлі. У выніку дзверы ўзламаў слесар з Олдэршата. Такім быў стан рэчаў Уотсан, калі раніцай у аўторак я на запрашэнне маёра Мерфі прыехаў у Олдэршат, каб дапамагчы паліцыі. Я думаю, вы пагодзіцеся, што справа і так выглядала цікавай, але мой агляд неўзабаве паказаў, што яна нават больш экстраардынарная, чым здавалася. Перш чым аглядзець пакой, я апытаў служак, але мне ўдалося здабыць толькі тыя факты, якія я вам ужо выклаў. Яшчэ адну цікавую дэталь згадала Джейн Стюарт, пакаёўка. Як вы памятаеце, пачуўшы сварку, яна спусцілася на кухню і вярнулася з іншымі служкамі. Але спачатку, калі яна была адна, гаспадары, паводле яе слова, размаўлялі ціха, так што яна нічога не разабрала і толькі па тоне зразумела, што адбываецца нешта нядобрае. Але пасля маіх распытаў яна ўспомніла, што чула імя Давід, якое двойчы паўтарыла гаспадыня. Гэта вельмі важны момант, калі браць да ўвагі, што спрэчка разгарэлася з нічога ніякага. Палкоўніка, як вы памятаеце, звалі Джеймс. Было яшчэ адно, што моцна ўразіла і служак, і паліцыю. Выраз твару палкоўніка, на якім, паводле іх пераканання, застыг найбольшы жах і вусціш, што толькі можа спазнаць чалавечая істота. Усе, хто бачыў твар нябожчыка, бялелі ад пераляку, такім ён быў жахлівым. Было зразумела, што ён прадбачыў свой лёс, адсюль і вусціш на яго твары. Гэта, вядома ж, добра стасавалася з версіяй паліцыі. Маўляў, палкоўнік бачыў, як жонка збіраецца нанесці яму смяротны ўдар. Тое, што ўдар нанеслі ззаду, магло тлумачыцца спробай ахвяры ўхіліцца. Сама місіс Барклі нічога не магла расказаць, бо ўсё яшчэ не апамяталася ад шоку. Паліцыя паведаміла мне, што міс Морысан, якая, як вы памятаеце, прабавіла вечар з місіс Барклі, сказала, што не бачыла нічога, што магло б выклікаць у яе таварышкі кепскі настрой адразу па вяртанні дадому. Сабраўшы гэтыя факты, у Уотсан я выкурыў колькі люлек, спрабуючы аддзяліць сапраўды важнае ад таго, што трапіла ў абойму выпадкова. Без сумневу, найбольш падазроным было знікненне ключа ад дзвярэй. І самы старанны агляд гасцёўні не даў ніякага выніку. Значыць, нехта знёс ключ з сабою. Але палкоўнік і яго жонка былі ні пры чым. Гэта абсалютна ясна. Значыць, у пакой уваходзіў нехта яшчэ. І гэты нехта мог прыйсці толькі праз акно. Мне здалося, што руплівы агляд гасцёўні і траўніка можа выявіць нейкія сляды гэтага загадкавага суб'екта. Вы ведаеце мае метады, Уотсан. У гэтым расследаванні я ўжыў іх усе і ў выніку знайшоў след, але зусім не такі, які чакаў пабачыць. У пакоі быў чалавек, ён перасек траўнік з боку дарогі. Я адшукаў 5 вельмі выразных адбіткаў падэшваў. 1 на дарозе, там, дзе чалавек пералез нізкую агароджу, 2 на траўніку і 2 ледзь бачныя на фарбаваных масніцах каля акна, дзе ён увайшоў. Цераз траўнік ён відавачна бег, яго мыскі адбіліся значна глыбей за абцасы. Але здзівіў мяне не чалавек, у яго быў спадарожнік. Спадарожнік? Холмс выцягнуў з кішэні сурвэтку і акуратна распрастаў яе на калене. «Што вы пра гэта скажаце?» – спытаўся ён. Папера была пакрытая слядамі нейкага невялікага звярка. Лапка мела 5 выразных падушачак і пакінула адмеціны даўгіх кіпцюраў, а весь адбітак быў велічынёй з дэсертную лыжачку. «Гэта сабака», – сказаў я. «А вы калі-небудзь чулі, каб сабакі лазілі па шторах? Я пабачу яго сляды нават там. Можа, малпачка? Але сляды не малпіныя. Тады хто гэта? Не сабака і не малпа. Гэтая жывёла мне невядомая. Я спрабаваў вылічыць яе памеры. Вось 4 сляды, дзе яна стаяла нерухома. Бачыцца ў ёй не менш як 15 цаляў ад задніх да пярэдніх лапак. Дададзім шыю, хвост і галаву, і вось вам звер не менш як на 2 футы даўжынёй, а з хвастом яшчэ болей. Але цяпер зірніце на іншыя разлікі. Жывёла рухалася, і я маю даўжыню яе кроку. Гэта не больш за 3 цалі. Вы бачыце, у звярка вельмі даўгое цела з кароткімі лапкамі. З яго боку было не надта тактоўным не пакінуць па сабе крыху посці. Але ўвогуле ён такі, як я апісаў, ён можа лазіць па фіранках і ён драпежны. Драпежны? Як вы даведаліся? Бо ён палез на штору. На акне вісела клетка з канарэйкай, і звер відавачна хацеў дабрацца да птушкі. Дык што гэта быў за звер? Ах, развязанне гэтай загадкі амаль раскрыла б справу. Увогуле гэта нейкая жывёла з сямейства гарнастаевых, толькі большая за любых, якіх дасюль бачыў.
Але як гэта звязана са злачынствам? Таксама пакуль што загадка. Але зразумейце, гэта ўжо шмат нам дае. Мы ведаем, што нейкі чалавек назіраў з дарогі за сваркай паміж Барклі, шторы былі не паднятыя, у пакоі было светла. Мы ведаем таксама, што ён прабег паўз траўнік, увайшоў у пакой у кампаніі дзіўнай жывёлы і або ўдарыў палкоўніка, або, што больш імаверна, палкоўнік знепрытомнеў ад жаху, пабачыўшы гэтага чалавека, і ўдарыўся галавой аб край каміннай рашоткі. І нарэшце мы маем цікавы факт. Няпрошаны госць знёс ключ ад пакоя. «Вашыя адкрыцці робяць справу яшчэ больш заблытанай», — сказаў я. Менавіта, яны без сумневаў паказваюць, што адбылося нешта сур'ёзнейшае, чым здавалася спачатку. Я яшчэ раз усё добра абдумаў і прыйшоў да высновы, што трэба паглядзець на справу з іншага гледзішча. Але вы мусіць хочацца спаць, я скончу аповед заўтра, калі мы выправімся ў Олдэршат. Дзякуй. Але вы зайшлі надта далёка, каб спыніцца. Абсалютна відавачна, што калі місіс Барклі выхадзіла з дому а палове на 7, яна зусім не злавалася на мужа. Яна, як я, здаецца, згадваў, ніколі не дэманстравала глыбокіх пачуццяў, але фурман чуў, як яна прыязна перамаўлялася з палкоўнікам. Зноў жа, абсалютна ясна, што, вярнуўшыся дадому, яна пайшла ў той пакой толькі каб размінуцца з мужам, папрасіла гарбаты. Так робіць жанчына, якой трэба супакоіцца. І нарэшце, калі муж зайшоў да яе, пачала яго ў чымці абвінавачваць. Значыць, нешта здарылася паміж паловай на 8 і 9 гадзінамі, што абсалютна змяніла яе пачуцці. Але міс Морысан была з ёй усе гэтыя 1,5 гадзіны. Так што абсалютна ясна. Нягледзячы на яе словы, нешта яна ўсё ж ведае. Спярша я падумаў, што, магчыма, была нейкая інтрыжка паміж гэтай маладой лэдзі і палкоўнікам, у якой апошні прызнаўся жонцы. Гэта магло патлумачыць і вяртанне ў гневе, і заявы паненкі, што нічога не адбылося. Спалучалася яно і са словамі, якія потым падслухалі служкі. Але там згадваўся Давід, і прывязанасць палкоўніка да жонкі таксама сведчыць супраць гэтай версіі, не кажучы ўжо пра трагічнае ўмяшанне трэцяга чалавека, магчыма, абсалютна не звязанае з тым, што адбывалася дагэтуль. У выніку напружаных роздумаў я мусіў адпрэчыць версію раману паміж палкоўнікам і міс Морысан, хоць яшчэ больш пераканаўся ў тым, што маладая лэдзі можа ведаць прычыну ненавісці місіс Барклі да ўласнага мужа. Таму, само сабою, я зайшоў да місым, патлумачыў ёй, што абсалютна дакладна ведаю пра яе абазнанасць у справе і пераканаў, што яе сябраўка місіс Барклі можа аказацца на лаве падсудных пад пагрозай пакарання смерцю. Калі справа не праясніцца. Міс Морысан бязважка, як эфір, істота з сарамлівымі вачыма і светлымі валасамі, але па маіх назіраннях зусім не абдзеленая праніклівасцю і цвярозым розумам. Выслухаўшы, яна задумалася, а потым павярнула да мяне азораны рашучасцю тварык. «Ты раду, якую яна мне выдала, я для вашай зручнасці працытую ў скарочаным выглядзе. Я дала слова сяброўцы, што не раскажу пра гэта ніводнай жывой душы, а слова ёсць слова. Але раз я магу дапамагчы зняць з яе ўсе гэтыя жахлівыя абвінавачанні ў час, калі вусны гаротнай скавала пячатка хваробы, то, думаю, слова можна парушыць. Я раскажу вам усю праўду пра тое, што адбылося ў панядзелак вечарам. Мы вярталіся з царквы на Уот-стрыт прыкладна ў 8:15. Нашая дарога пралягала па Хадсан-стрыт. Ці хай хоць гэта і праезд. На ёй гарыць толькі адзін ліхтар, над левым ходнікам, і калі мы выйшлі на яго святло, я пабачыла мужчыну з жахліва крывою спінай, які ішоў нам насустрач з нейкай скрынкай за плячыма. Гэта быў наўсуцэль скалечаны чалавек, яго галава вісела ніжэй за плячы, а калені былі выкручаныя. Калі мы праміналі яго, ён ускінуў галаву і паглядзеў на нас, ліхтар асвятліў яго твар. Раптам ён спыніўся і ўскрыкнуў голасам, ад якога ў мяне пайшлі дрыжыкі. «Божа, гэта ж Нэнсі!» Місіс Барклі пабялела як смерць, і ўпала бы, калі б страшнае стварэнне не падхапіла яе. Я збіралася паклікаць паліцыю, але місіс Барклі, да майго здзіўлення, вельмі прыязна загаварыла з незнаёмцам. «Я 30 гадоў лічыла цябе мёртвым, Генры. Генры», — сказала яна з трымценнем у голасе. «Дык я і быў», — адказаў ён, і ягоны тон ледзяніў жылы. На яго цёмным страшным твары злавесна міргалі вочы. Цяпер я бачу іх у кашмарах. Яго валасы і бакенбарды былі пабітыя сівізною, а твар скукожаны і зморшчаны, нібы высахлы яблык. «Калі ласка, абганіце нас», — сказала мне місіс Барклі. «Я хачу абмяняцца парай словаў з гэтым чалавекам. Вам няма чаго баяцца». Яна спрабавала выглядаць упэўнена,
але твар яе ўсё яшчэ быў белы, як у нябожчыцы, і яна ледзьве магла гаварыць. Так у ёй трэсліся вусны. Я зрабіла так, як яна папрасіла, і яны размаўлялі некалькі хвілінаў. Потым місіс Барклі падышла да мяне, вочы яе палалі, а гаротны калека стаяў пад ліхтарам, размахваючы ў паветры кулакамі, нібы яго калаціла ад ятры. Місіс Барклі не прамавіла ні слова да майго парога. І толькі тады яна ўзяла мяне за руку і ўзмалілася, каб я маўчала пра тое, што адбылася. «Гэта мой стары знаёмы, які вярнуўся з таго свету», — сказала яна. Калі я паабяцала ёй, што буду нямая як рыба, яна пацалавала мяне, і з таго часу мы не бачыліся. Ну вось, гэта ўся гісторыя, і калі я і ўтаіла яе ад паліцыі, то толькі таму, што не ўсведамляла, у якой небяспецы мая дарагая сяброўка. Цяпер я разумею, што толькі праўда ёй дапаможа. Вось што расказала мне маладая лэдзі Уотсан, і гэта, як вы разумееце, было промнем святла сярод цёмнай ночы. Усе разрозненыя кавалачкі галаваломкі пачалі станавіцца на месцы, і ў мяне з'явілася цьмянае прадчуванне, што я вось-вось ухаплю чараду падзеяў. Наступным маім крокам, зразумела, было знайсці чалавека, які зрабіў на місіс Барклі такое неверагоднае ўражанне. Калі ён яшчэ заставаўся ў Олдэршаце, гэта мусіла быць нескладаным. Цывільных тут можна пералічыць па пальцах, а скурчаны чалавек, безумоўна, прыцягваў увагу. Я прабавіў дзень у пошуках, і вечарам, гэтым самым вечарам Уотсан натрапіў на яго след. Яго завуць Генры Вуд, ён здымае жытло на той самай вуліцы, дзе яго сустрэлі дамы. Прыехаў усяго 5 дзён таму. У абліччы рэгістрацыйнага агента я слаўна папляткарыў з яго гаспадыняй. Ён фокуснік і цыркач, вечарамі абыходзіць вайсковыя піўнушкі, даючы ў кожнай кароткае прадстаўленне. У скрынцы ён носіць з сабой нейкую жывёлу. У гаспадыні яна выклікае сапраўдны жах. Гэткага звера яна ў жыцці не бачыла. Як мяркуе жанчына, жывёліна паказвае нейкія штукі. Вось і ўсё, што сказала мне гаспадыня, хіба яшчэ дадала, маўляў, дзіўна, што чалавек з такім выкручаным цэлам усё яшчэ ходзіць па белым свеце, а часам ад яго чуваць дзіўныя гукі. Напрыклад, апошнія 2 ночы ён стагнаў і ўсхліпваў у сваім пакоі. Усё было добра, пакуль ён даваў грошы, але ўчора ён расплаціўся, як ёй здалося, фальшывай манетай. Яна паказала яе мне Уотсан. Гэта была індыйская рупія. Так што, дарагі дружа, цяпер вы ведаеце ўсё, у тым ліку тое, чаму мне патрэбная вашая дапамога. Не выклікае сумневу, што, развітаўшыся з дамамі, гэты чалавек здалёк прасачыў за імі, пабачыў, як сварацца муж і жонка, уварваўся праз акно, а стварэнне, якое ён нёс з сабой у скрынцы, выскачыла вонкі ясна. Але ён адзіны чалавек на зямлі, які можа расказаць, што далей адбывалася ў тым пакоі. І вы збіраецеся спытацца ў яго? Вядома ж, але толькі ў прысутнасці сведкі. І сведкам буду я? Калі вам не цяжка. Калі Вуд праясніць нам справу, будзе проста шыкоўна. Калі ж адмовіцца, нам не застанецца нічога іншага, як звярнуцца ў паліцыю па ордар. Але адкуль вы ведаеце, што ён будзе на месцы, калі мы прыедзем? Вы ж не думаеце, што я нічога не зрабіў. Адзін з маіх падшыванцаў з Бейкер-стрыт вартуе яго, куды б ён не пайшоў. Мы знойдзем хлопчыка на Хадсан-стрыт заўтра, і Уотсан. А я, здаецца, сам здзейсню злачынства, калі пратрымаю вас на нагах яшчэ крышачку. Апоўдні мы апынуліся ў гарадку, дзе адбылася забойства, і мой таварыш неадкладна павёў мяне на Хадсан-стрыт. Нягледзячы на здольнасць Холмса стрымліваць эмоцыі, я бачыў, як цяжка яму ўтаймаваць узбуджэнне. Самога ж мяне білі дрыжыкі напаўспартовага, напаўінтэлектуальнага запалу, які непазбежна ахопліваў мяне, калі я дапамагаў Холмсу ў расследаваннях. «Вось гэтая вуліца», — сказаў Холмс, калі мы збочылі ў кароткі праезд, аточаны 2павярховымі цаглянымі будынкамі. «А вось і Сімпсан з рапартам, ён на месцы, містер Холмс», — закрычыў беспрытульны хлопчык, падбягаючы да нас. «Дзякуй, Сімпсан», — сказаў Холмс, гладзячы яго па галаве. «Хадзем, Уотсан. Вось патрэбны нам дом». Ён перадаў сваю візітоўку з паведамленнем, што мы прыйшлі па важнай справе, і праз хвіліну мы ўбачылі чалавека, якога шукалі. Нягледзячы на цёплае надвор'е, ён курчыўся каля каміна, а маленькі пакой быў распалены як грубка. Чалавек скруціўся і сціснуўся на крэсле ў паставе, якая дэманстравала найвышэйшую ступень фізічнага выроцтва. Але твар яго, цяпер пацямнелы і патрапаны, мусіў быць калісьці надзвычай прыгожым. Калека з падазрэннем паглядзеў на нас памутнелымі ад разліцця жоўці вачыма і, не кажучы ні слова і не ўздымаючыся, махнуў рукою на 2 крэслы. «Містер Генры Вуд, толькі што з Індыі, я мяркую».
прыязна сказаў Холмс. Я прыйшоў да вас з невялічкім інцыдэнтам, у выніку якога памёр палкоўнік Барклі. І пры чым тут я? Гэты момант мне і хацелася праясніць. Бо я маю падставы меркаваць, што іначай вашую даўнюю сяброўку місіс Барклі будуць судзіць за забойства. Нашага суразмоўцу перасмыкнула. Я не ведаю, хто вы, закрычаў ён, і адкуль вам вядома тое ж на тое, што вам вядома, але пакляніцеся мне, што вы толькі што сказалі праўду. Ну, паліцыя чакае, пакуль дама апрытомнее, каб арыштаваць яе. Божа, а вы самі з паліцыі? Не. Тады які ваш клопат, правасуддзе? Яно мусіць быць клопатам любога чалавека. Даю вам слова, яна не вінаватая. Значыць, вінаватыя вы, гэта не так. Тады хто забіў палкоўніка Барклі? Божая воля забіла яго. Але вось што скажу. Нават, калі б я ласнаручна выбіў яму мазгі, чаго прагнуў усёй душаю, гэта было б адно справядлівай адплатай. І калі б яго ўласнае нячыстае сумленне не даканала яго раней, хутчэй за ўсё яго кроў была б на маіх руках. Вы хочаце, каб я ўсё расказаў вам. Што ж, не бачу прычынаў маўчаць, бо мне няма чаго саромецца. Вось як усё было, сэр. Вы бачыце перад сабой гарбатага вярблюда, рэбры якога тырчаць ва ўсе бакі, але былі часы, калі капрал Генры Вуд быў найпрыгажэйшым хлопцам 17-га пяхотнага палка. Мы стаялі ў Індыі, а менавіта ў вайсковым лагеры пад Бхурці. Небожчык Барклі быў сяржантам у маёй роце, а красой палка і наймілейшай дзяўчынай, якая, калікольвек прыходзіла ў гэты свет, была Нэнсі Дэвой, дачка штаб-сяржанта. Два чалавекі кахалі яе, а яна кахала толькі аднаго, і вы маеце права з недаверам глядзець на гэтае кубла крывых касцей перад вамі, якое сцвярджае, што яна кахала мяне за прыгажасць. І хоць сэрца Нэнсі належала мне, яе бацька настойваў, каб яна выйшла за Барклі. Я быў легкаважны малет з ветрам у галаве, а яна адукаваная дзяўчына на выданні, вартая не менш як афіцэра. Але Нэнсі кахала мяне без памяці і, відаць, усё ж мусіла зрабіцца маёй, як раптам паўсталі сіпаі, і, здавалася, усе чарці пекла карагодам закружылі па Пенджабе. Наш лагер у Бхурці трапіў у аблогу, пяхотны полк з палавай артылерыйскай батарэі, купкай сікхаў і кучай цывільных і жанчын. Нас атачыла 10 000 паўстанцаў, якія раіліся вакол нашага лагера, як тэр'еры вакол клеткі з пацукамі. На другі тыдзень аблогі скончылася вада, і было пытаннем жыцця і смерці звязацца з калонай генерала Ніла, якая дыслакавалася паблізу. Гэта быў наш адзіны шанец, бо мы не змаглі б выйсці з абкружэння з усімі жанчынамі і дзецьмі, таму я выклікаўся папярэдзіць генерала Ніла пра нашае становішча. Маю кандыдатуру ўхвалілі, і я атрымаў указанне ад сяржанта Барклі, які ведаў тэрыторыю лепш за ўсіх астатніх. Барклі намаляваў маршрут, па якім я мог прабрацца праз пазіцыі паўстанцаў. Ад 10-й вечара таго ж дня я выправіўся на заданне. Трэба было ўратаваць тысячы жыццяў, але я думаў толькі пра адно, калі пералазіў на ночы праз умацаванне. Мая дарога пралягала па сухім рэчышчы. Яно мусіла схаваць мяне ад паўстанцкай варты. Але за павароткай я трапіў у рукі 6 сіпаяў, якія сядзелі ў засадзе, пільнуючы мяне. У тую ж хвілю мяне аглушылі і звязалі па руках і нагах. Сапраўдны ж удар пацэліў не ў маю галаву, а ў маё сэрца, бо калі я прытомніў і прыслухаўся да таго, што мог з іх размовы разабраць, то зразумеў, што мой таварыш, чалавек, які праклаў мой маршрут, здрадзіў мяне з дапамогай лёкая туземца, выправіўшы проста ў рукі ворага. Зрэшты, што тут расказваць? Цяпер вы ведаеце, на што быў здольны Джеймс Барклі. Генерал Ніл вызваліў Бхурці на наступны дзень, але паўстанцы забралі мяне з сабою ў свой схоў, і прайшло шмат гадоў, перш чым я зноў змог пабачыць твар еўрапейца. Мяне катавалі, я спрабаваў уцячы, мяне схапілі і катавалі зноў. Вы самі бачыце, у што яны мяне ператварылі. Частка паўстанцаў адступіла ў Непал, узяўшы мяне з сабою. У выніку я апынуўся ў гарах над Дарджилінгам. Горны народ, які мы там спаткалі, перабіў тых, хто трымаў мяне ў палоне, і я зрабіўся іх рабом, пакуль мне не ўдалося ўцячы. Але пайшоў я не на поўдзень, а на поўнач, апынуўшыся ў афганцаў. Я прабадзяўся там шмат гадоў, але нарэшце вярнуўся ў Пенджаб, дзе жыў пераважна з туземцамі, зарабляючы на жыццё штукамі, якім навучыўся. Які сэнс быў мне, няшчаснаму калеку, вяртацца ў Англію ці аб'яўляцца перад старымі таварышамі? Нават мая прага помсты не магла змусіць мяне да гэтага. Лепш бы Нэнсі і мае баявы таварышы думалі, што Генры Вуд памёр з правоспінаю, чым бачылі мяне жывым, але з кійком у руках, скурчанага як шымпанзе.
Яны былі перакананыя, што я загінуў, і я не хацеў іх расчароўваць. Я чуў, што Барклі ажаніўся з Нэнсі і зрабіў імклівую кар'еру, але нават гэта не змусіла мяне гаварыць. На старасці, аднак, усіх нас цягне на радзіму. Я гадамі марыў зноў пабачыць зялёныя палі і жывыя парканы Англіі. Нарэшце я вырашыў зірнуць на іх перад смерцю. Я накапіў грошай на падарожжа і ў выніку трапіў сюды, у ваенны гарнізон, бо ведаю густы жаўнераў і як іх насмяшыць, а значыць, магу пракарміцца. Тое, што вы расказалі, надзвычай цікава, сказаў Шерлак Холмс. Я ўжо чуў пра вашу сустрэчу з місіс Барклі і пра тое, як вы пазналі адно аднаго. Потым, як я разумею, вы пайшлі за ёю і праз акно пабачылі сварку паміж ёй і яе мужам. Місіс Барклі, без сумневу, кінула яму ў твар абвінавачанні ў тым, што ён зрабіў з вамі. Вашыя пачуцці ўзялі верх, вы перасеклі траўнік і ўварваліся ў дом. Так і было, сэр. Барклі глянуў на мяне нечалавечым пазіркам, а потым упаў галавою на камінную рашотку. Але ён быў мёртвы яшчэ да падзення. Я прачытаў смерць на яго твары гэтак жа ясна, як чытаю гэты надпіс над камінам. Само маё з'яўленне было куляй у яго чорнае сэрца. А потым Нэнсі страціла прытомнасць. Я ўзяў з яе рукі ключ, каб адчыніць дзверы і паклікаць на дапамогу. Я быў кінуўся рабіць гэта, але потым зразумеў, што лепш даваць лататы, бо ўсё будзе сведчыць супраць мяне, і калі мяне схопяць, мая таямніца раскрыецца. У спешцы я сунуў ключ у кішэню, а пакуль лавіў Тэдзі, які ўскараскаўся па шторы, упусціў свой кій. Я пасадзіў Тэдзі ў скрынку, з якой той выслізнуў, і ўцёк так хутка, як толькі мог. «Хто такі Тэдзі?» – спытаўся Холмс. Мужчына нахіліўся і адкрыў дзіўнага выгляду клетку ў куце пакоя. У тое ж імгненне адтуль выслізнула чырвона-бурае стварэнне, гнуткае і танклявае, на тоўстых ножках, з доўгім тонкім носам і парай найсімпатычнейшых чырвоных вочак, якія я толькі бачыў на звярынай пысцы. «Гэта ж мангуст!» – усклікнуў я. «Так, адны называюць яго мангустам, іншыя фараонавай мышу», – сказаў калека. «Я заву яго лаўцом змяяў. Тэдзі выдатна палюе на кобраў. Я прывёз з сабою адну з вырванымі зубамі, і Тэдзі штовечар ловіць яе на пацэху публіцы ў піўнушцы. Яшчэ пытанне, сэр? Мы можам звярнуцца да вас, калі нешта будзе пагражаць місіс Барклі. У гэтым выпадку я, канечне, выйду з сцэню. А калі не, то няма сэнсу ўздымаць скандал вакол смерці чалавека, хай ён і здзейсніў такі пачварны ўчынак. Вы, прынамсі, атрымалі сваё, дазнаўшыся, што 30 гадоў жыцця былі для палкоўніка Барклі пакутлівай дарогай да бясслаўнага скону. А я бачу на вуліцы майора Мерфі. Да пабачэння, Вуд. Хачу даведацца, ці ёсць якія навіны. Мы акурат паспелі перахапіць майора на рагу вуліцы. А Холмс, сказаў ён. Спадзяюся, вы чулі, што ўвесь Верхал закончыўся пшыкам. У сэнсе? Справу толькі што закрылі. Медычны агляд вызначыў прычыну смерці, апаплексічны ўдар. Як бачыце, у выніку справа аказалася вельмі лёгкай. Ага, ніякіх падводных камянёў, сказаў Холмс з усмешкай. Хадзем, Отсан, я думаю, у Олдэршаце мы больш не патрэбныя. Адно засталася няясным, сказаў я, калі мы вярталіся на станцыю. Калі мужа звалі Джеймс, а іншага мужчыну Генры, да чаго былі гэтыя размовы пра Давіда? Адно гэтае слова, дарагі Отсан, дало б мне ключ да разгадкі, калі б я сапраўды быў такім геніем думкі, якім вы мяне выстаўляеце. Гэта, вядома ж, быў папрок. Папрок? Так. Як вам вядома, біблійны Давід часам збочвае з праведнай дарогі, а аднойчы нават у тым жа кірунку, што і сяржант Джеймс Барклі. Вы ж памятаеце той эпізод з Урыя і Версавіяй? Я невялікі знайца старога запавету, але вы знойдзеце гэтую гісторыю ці то ў першай, ці то другой кнізе царстваў. Пераклала Марыя Мартысевіч. Пастаянны пацыент. Перабіраючы паасобныя ўрыўкі на так, у якіх я пастараўся выявіць адметныя разумовыя якасці майго сябра Шерлака Холмса, я сутыкнуўся з праблемай, спрабуючы падабраць адзін прыклад, які б ахарактарызаваў яго напоўніцу. Бо ў выпадках, калі Холмс праяўляў сваё майстэрства аналітычных развагаў і дэманстраваў неверагодныя вынікі адмысловых метадаў расследавання, факты былі настолькі дробныя або настолькі відавочныя, што я, мяркую, проста не маю права выносіць іх на публіку. З іншага боку, часта здаралася і так, што ён цалкам паглыбляўся ў чарговае расследаванне, дзе факты былі выразныя і яскравыя, але ягоная роля ў высветленні прычын здарэння была зусім не такой значнай, як хацелася б ягонаму біёграфу, то бок мне. Невялікае здарэнне, апісанае мной пад назвай «Эцюд у пунцовым» і яшчэ адно?
звязаныя са знікненнем Глорыі Скотт, могуць паслужыць прыкладам Сцылы і Харыбды, што пагражаюць кожнаму гісторыку. Магчыма, у справе, што я апішу зараз, удзел майго сябра недастаткова ўражвае, і ўсё ж ланцуг падзеяў настолькі выразны, што абмінуць яе ў гэтых нататках проста не выпадае. Я не ўпэўнены, у які дакладна дзень гэта адбылося, бо некаторыя нататкі пра тую справу згубіліся. Гэта мусіў быць прыкладна канец першага году, калі мы з Холмсам разам арандавалі пакой на Бейкер-стрыт. Было шалёнае кастрычніцкае надвор'е, і мы абодва ўвесь дзень сядзелі дома, бо я, маючы слабае здароўе, баяўся пранізлівага восеньскага ветру. Холмс жа заглыбіўся ў свае складаныя хімічныя доследы. Калі ўжо ён за іх браўся, то браўся ўсур'ёз. Аднак бліжэй да вечара разбітая прабірка вярнула яго эксперымент на першапачатковую стадыю. І ён, нахмурыўшыся, ускочыў з крэсла і нецярпліва ўскрыкнуў: «Уся сённяшняя праца змарнаваная, Уотсан!» і падышоў да акна. «Ха! Вось і зоркі паказаліся, а вецер сціх. Ці не жадаецца трохі прагуляцца па Лондане?» Трэба сказаць, мне надакучыла сядзець цэлы дзень у вялікай гасцёўні, і я з радасцю пагадзіўся. 3 гадзіны мы гулялі па горадзе, назіраючы за няспынным калейдаскопам жыцця, што віравала на Фліт-стрыт і Стрэндзе. Як заўсёды, я быў у поўным захапленні ад таго, як тонка Холмс умеў заўважаць самыя нязначныя дробязі і наколькі трапныя высновы рабіў. Калі мы вярнуліся на Бейкер-стрыт, было ўжо 10. А ля пад'езда стаяў экіпаж. «Ого! Доктар! Агульнай практыкі, я мяркую», — сказаў Холмс. «Практыкую не так даўно, але справы ў яго ідуць добра. Б'юся аб заклад, прыехаў да нас на кансультацыю. Цудоўна, што мы вярнуліся. Я ўжо досыць добра вывучыў метады Холмса, каб паспяваць за ягонымі вывадамі, і адразу зразумеў, што гэтым разам ён іх зрабіў, зірнуўшы на стан медыцынскіх інструментаў у лазавай торбе пад ліхтаром у брогаме. Святло ў нашым акне сведчыла, што госць прыехаў менавіта да нас. Не зусім разумеючы, што магло прывесці майго сабрата па прафесіі ў такі час, я рушыў за Холмсам у наш кабінет. Як толькі мы ўвайшлі, з крэсла пры каміне устаў бледны чалавек з рудаватымі бакенбардамі і конусападобным тварам. З выгляду яму было 30-34 гады, але змардаванасць і нездаровы колер твару казалі пра тое, што жыццё высмактала з яго ўсе сілы і заўчасна скрала маладосць. Ён павадзіўся нервова і нясмела, выглядала, што быў датклівы, а тонкая белая рука, якой ён устаючы абапёрся на камінную паліцу, больш нагадвала руку мастака, чым хірурга. Апрануты ён быў стрымана і проста, чорны сурдут, цёмныя штаны і крыху ярчэйшы гальштук. «Добры вечар, доктар», — бадзёра павітаўся Холмс. «Рады, што вам не давялося чакаць больш за пару хвілін. Вы, відаць, размаўлялі з фурманам? Не, я здагадаўся па свечцы на століку. Калі ласка, сядайце і раскажаце, чым я магу вам дапамагчы». «Мяне завуць доктар Персі Трэвельян», — прадставіўся госць. «Я жыву на Брук-стрыт, дом 4-4. Ці не вы аўтар той манаграфіі пра малавядомыя нервовыя хваробы?» — спытаў я. Бледныя шчокі госця адразу пачырванелі, калі ён пачуў, што мне вядомая ягоная кніга. Я так рэдка чую нейкія водгукі. «Ужо нават падумаў, што ўсе пра яе забыліся», — сказаў ён. «Калі я спытаў у выдавецтве, як прадаецца наклад, яны толькі развялі рукамі. А вы, як я разумею, таксама медык, ваенны хірург у адстаўцы. А мяне заўсёды цікавілі нервовыя захворванні. Я б толькі імі і займаўся, але, вядома, трэба пачынаць з чагосьці больш запатрабаванага. Аднак я прыехаў не таму, містер Шерлок Холмс, не буду траціць ваш час. Рэч у тым, што нядаўна ў маім доме на Брук-стрыт адбыліся вельмі дзіўныя падзеі. А сёння ўвечары дайшло да таго, што я больш не мог чакаць і адправіўся да вас прасіць парады і дапамогі». Шерлок Холмс сеў і запаліў люльку. «Што ж, гатовы вам даць і першае, і другое», — адказаў ён. «Прашу вас, падрабязна раскажыце пра ўсё, што вас так занепакоіла». «Некаторыя акалічнасці настолькі банальныя», — пачаў доктар Трэвельян, «што нават няёмка пра іх казаць. Але справа такая невытлумачальная, а апошнія падзеі так непрадказальна закруціліся, што я вымушаны расказаць усё як ёсць, а вы ўжо самі вырашыце, што важна, а што не. Варта пачаць з пары словаў пра маю доктарскую кар'еру. Я скончыў Лонданскі універсітэт і не палічыце за самахвальства, але яшчэ за часамі майго студэнцтва прафесары былі ўпэўненыя, што я далёка пайду. Пасля універсітэта я і надалей цалкам прысвячаў сябе навуковай працы, займаючы дробную пасаду ў шпіталі каралеўскага каледжа.
І мне пашчасціла, маімі даследаваннямі такой паталогіі, як каталепсія, зацікавіліся, і я атрымаў прэмію Бруса Пінкертана і медаль за манаграфію пра нервовыя хваробы, якую якраз згадваў ваш сябар. Я не схлушу, калі скажу, што пасля таго ўсё прадракала мне выбітную кар'еру. Але на дарозе да поспеху легла адна перашкода. Як вы самі разумееце, спецыяліст, які мыціць высока, мусіць высока і пачынаць. Хаця б з таго, каб зняць пакоі на адной са шматлікіх вуліц вакол Кавендыш-сквер, што вымагае значных выдаткаў на аплату рэнты і мэблю. Апрача таго, трэба паклапаціцца пра сродкі хаця б на некалькі гадоў і на прэзентабельны экіпаж. Усё гэта было мне не па кішэні, і адзінае, на што заставалася спадзявацца, гэта паціху адкладаць грошы і, можа, гадоў праз 10 я б змог сабе нешта такое дазволіць. Але аднаго цудоўнага дня шчаслівы выпадак адкрыў перада мной новыя перспектывы. Аднойчы зранку да мяне завітаў джентльмен па імені Блесінгтан, якога я бачыў упершыню. Без лішніх цырымоній ён адразу перайшоў да справы. Вы той самы Персі Трэвельян, які нядаўна атрымаў прэмію, якому ўсе прадракалі выбітную кар'еру? Спытаў ён. Я кіўнуў. Давайце паразмаўляем шчыра, працягваў ён. Бо гэта ў вашых жа інтарэсах. У вас ёсць талент, а значыць, вы можаце дасягнуць паспеху, але ці тактоўны вы чалавек? Агаламшаны такім пытаннем я не змог стрымаць усмешку. Хацелася б верыць, што так, адказаў я. Дрэнныя звычкі, алкаголем не злоўжываеце? Ты годзе вам, сэр, абурыўся я. Добра, не буду больш, але я мусіў спытаць. Дык чаму тады, маючы такія здольнасці, вы не практыкуеце? Я пацісну плячыма. Ясна, гукнуў ён і сам заклапочана адказаў. Старое як свет, у галаве густа, а ў кішэнях пуста. А што вы скажаце, калі я прапаную вам месца на Брук-стрыт? Я са здзіўленнем утаропіўся ў яго. Я раблю гэта дзеля сябе, не дзеля вас, сказаў ён. Буду з вами абсалютна шчыры. Калі вас задаволіць мая прапанова, я таксама буду задаволены. Разумееце, у мяне ёсць некалькі тысяч, якія я збіраюся куды-небудзь укласці, і я хачу іх укласці ў вас. У мяне? Аслупяніў я. Ну, ёсць і іншыя варыянты, але гэты, як на мяне, самы бяспечны з усіх. І што я мушу зрабіць? Зараз патлумачу. Я найму вам дом, абстаўлю, аплачу пакаёку і вазьму на сябе ўсе выдаткі. Вам застанецца толькі сядзець у кабінеце і прымаць пацыентаў. Грошы на жыццё і ўсё неабходнае ў вас будуць. За гэта вы будзеце аддаваць мне 3/4 свайго заробку, апошняя чвэрць застанецца вам. Скажу вам шчыра, містер Холмс, прапанова гэтага Блесінгтана падалася мне вельмі дзіўнай. Не буду стамляць вас апаведамі, як мы ўсё абгаворвалі і заключалі дамову. Урэшце, акурат на Дабравешчыне, я пераехаў у новы дом і пачаў практыкаваць. Усё было так, як і абяцаў джентльмен. Сам жа ён пераехаў да мяне жыць на правах пастаяннага пацыента. Аказваецца, у яго было слабае сэрца, і ён мусіў знаходзіцца пад пастаянным наглядам доктара. З 2 найлепшых пакояў на другім паверсе ён зрабіў сабе гасцёйню і спальню. Блесінгтан аказаўся чалавекам з дзіўнымі звычкамі. Ён цураўся кампаній і надзвычай рэдка выходзіў у свет. Лад жыцця ў яго быў пераменлівы, але ў адным ён быў сама стабільнасць. Штовечар, у адзін і той жа час ён спускаўся да мяне ў прыёмны пакой, правяраў кнігу ўліку і пакідаў мне па 2 манеты, 5 і 3 пенсы за кожную заробленую гінею, а рэшту забіраў сабе ў сейф, які стаяў у ягоным пакоі. Можаце быць пэўныя, ён ніколі не меў падставаў пашкадаваць пра свае інвестыцыі. Справы ад самага пачатку ішлі добра. Пара паспяховых выпадкаў плюс рэпутацыя, якую я меў яшчэ са шпіталя, адразу ж прынеслі мне славу. І за апошнія гады я зрабіў яго багатым чалавекам. Цяпер, містер Холмс, вы ведаеце, хто я такі і што мяне звязвае з містерам Блесінгтанам. Засталося расказаць пра ўчорашні вечар і пра тое, што прывяло мяне сюды. Пару тыдняў таму містер Блесінгтан спусціўся да мяне ў кабінет, як мне падалося, нічым вельмі ўстурбаваны. Ён казаў пра зладзейства, якое, па яго словах, было ўчыненае ў Уэст-Эндзе, і я памятаю, ён быў настолькі ўсхваляваны, што загадаў на ўсе вокны і дзверы неадкладна паставіць мацнейшыя засаўкі і завалы. Цэлы тыдзень трывожнасць не праходзіла, ён увесь час вызіраў у акно і не наважваўся выйсці з дому нават на кароткі шпацыр, які звычайна рабіў перад абедам. Містер Блесінгтан павадзіўся так, быццам да смерці баяўся чагосьці або кагосьці. Але калі я спытаўся ў яго, ён так абурыўся, што я вырашыў больш не закранаць гэтую тэму. З часам ягоны страх аціх, і ён вярнуўся да свайго распарадку,
але потым ад раптоўнай навіны зусім заняпаў духам, і да сёння стан ягоны не змяніўся. А адбылася вось што. 2 дні таму я атрымаў ліст, які зараз вам зачытаю. Ні адрасу, ні даты на ім не пазначана. Расійскі арыстакрат, які ў цяперашні момант пражывае ў Англіі, з радасцю звярнуўся б да Персі Трэвельяна па прафесійную кансультацыю. Ужо некалькі гадаў ён пакутуе ад каталептычных атак, а ў гэтай галіне Трэвельян – адзін з самых вядомых спецыялістаў. Ён прасіць дазволу завітаць у 6:15 заўтра ўвечары, калі Трэвельян здалее ў гэты час прыняць. Прызнаюся, гэты ліст вельмі мяне зацікавіў, бо асноўная цяжкасць у вывучэнні каталепсіі – рэдкасць самога захворвання. Як вы можаце здагадацца, у той вечар я заставаўся ў сваім кабінеце, і ў азначаны час слуга паведаміў, што прыйшоў пацыент. Гэта быў стрыманы пажылы чалавек, які без сумневу адпавядаў усім уяўленням пра расійскага арыстакрата. А вось выгляд яго спадарожніка мяне сапраўды здзівіў. Гэта быў высокі малады чалавек, вельмі сімпатычны, з цёмным суровым тварам і проста геркулесавым цэласкладам. Ён падтрымліваў старэйшага за руку і дапамагаў яму сесці ў крэсла, і ўсё з такой далікатнасцю, якой не чакаеш, гледзячы на яго. «Доктар, я перапрашаю за нечаканы візіт», – звярнуўся ён да мяне, крыху шапялявячы. «Гэта мой бацька, і яго здароўе для мяне на першым месцы. Я быў крануты такім сыноўскім клопатам. Магчыма, вы хочаце застацца падчас кансультацыі?» – спытаў я. «Ні ў якім разе», – з непадробным болем усклікнуў ён. «Вы не ўяўляеце, якая гэта будзе для мяне пакута. Паверце, я не перажыву, калі зноў убачу бацька ў прыпадак. У мяне самога надзвычай слабая нервовая сістэма. З вашага дазволу я пачакаю ў прыёмным пакоі, пакуль вы яго абследуеце». Вядома, я пагадзіўся, і малады чалавек выйшаў. Мы з пацыентам паглыбіліся ў абмеркаванне яго хваробы, і я падрабязна ўсё занатоўваў. Ён не вылучаўся вялікім розумам, яго адказы часта гучалі цьмяна, але я спісаў гэта на недасканалае валоданне мовай. Зрэшты, як толькі я сеў запісваць, ён змоўк і нічога не адказваў, а калі я павярнуўся, то быў уражаны. Ён застыў у крэсле і з нерухомым адстароненым тварам вытарапіўся на мяне. Таемная хвароба ізноў захапіла яго ў палон. Спярша я адчуў жаль і страх, але потым, баюся, пэўнае прафесійнае задавальненне. Я памераў пацыенту пульс і тэмпературу, праверыў напружанне цягліц і рэфлексы. Усе гэтыя паказчыкі былі ў норме, што супадала з маім папярэднім досведам. Я выявіў, што добрыя вынікі ў такіх выпадках давалі інгаляцыі амілнітрыту, і цяпер меў выдатную магчымасць чарговы раз праверыць яго гаючае ўздзеянне. Бутэлька стаяла ў мяне ў лабараторыі ўнізе, таму, пакінуўшы пацыента ў кабінеце, я пабег туды. Спатрабілася зусім мала часу, каб яе знайсці. Хвілін 5, не болей. А калі я вярнуўся, на маё здзіўленне пацыента ў пакоі ўжо не было. Вядома, я адразу зазірнуў у прыёмны. Але сын таксама кудысьці знік. Уваходныя дзверы былі зачыненыя, але не замкнёныя на ключ. Слуга, які сустракае пацыентаў, працуе ў нас нядаўна, і хлопец ён надзвычай хуткі. Звычайна ён чакае на першым паверсе і, як толькі я званю ў званок, прыбягае наверх, каб правадзіць наведнікаў да выхаду. Гэтым разам ён таксама нічога не чуў і заставалася толькі здагадвацца, што здарылася. У хуткім часе з прагулкі вярнуўся містер Блэсінгтан, але я нічога яму не сказаў, бо па шчырасці апошнім часам стараўся кантактаваць з ім як мага меней. Я ўжо не спадзяваўся яшчэ пабачыць расійца і ягонага сына, і вы толькі явіце, як здзівіць, калі сёння ўвечары, у той самы час яны ўдвух як нічога ніякага зайшлі да мяне ў кабінет. Я мушу вельмі і вельмі выбачыцца перад вамі, доктар, што так нечакана пайшоў учора, сказаў мой пацыент. Прызнаюся, вы мяне збянтэжылі, адказаў я. Рэч у тым, зазначыў ён, што калі гэтыя прыпадкі праходзяць, у галаве ў мяне проста куламеса, і я слаба памятаю, што дзеялася перад тым. Агалом шаны, што апрытомнею ў незнаёмым месцы, я ўстаў і выйшаў на вуліцу, пакуль вас не было. А я, дадаў сын, убачыўшы, як бацька выхадзіць з кабінета, падумаў, што кансультацыя скончылася. І толькі калі мы вярнуліся дадому, сцяміў, што насамрэч адбылося. Што ж, усміхнуўся я, ніхто не пацярпеў, калі не лічыць таго, як моцна вы мяне азадачылі. Калі вы, сэр, пачакаеце ў прыёмным пакоі, звярнуўся я да сына, мы працягнем нашу знянацку перарваную кансультацыю. Недзе з паўгадзіны мы размаўлялі з бацькам пра сімптомы хваробы, затым я прапісаў яму лячэнне і правадзіў у прыёмны пакой. Сын узяў яго пад руку, і яны пайшлі.
Я ўжо казаў, што менавіта ў гэты час містер Блэсінгтан штодзень выхадзіць шпацыраваць. Неўзабаве ён вярнуўся і падняўся да сябе, але праз хвіліну я пачуў, як ён хапатліва спускаецца ўніз. Праз імгненне ён уварваўся да мяне ў шалёным прыступе панікі. «Хто захадзіў у мой пакой?» Пракрычыў ён. «Ніхто», адказаў я. «Хлусня», не сунімаўся ён. «Хадзімце са мной». Я не нада ўвагі ягонай грубасці, бо з перапуду ён, здавалася, быў сам не свой. Калі я падняўся, ён паказаў мне на сляды ад чаравікаў на светлым дыване. «Вы хочаце сказаць, што гэта быў я?» – запытаўся я. Сляды былі свежыя і належалі некаму з яўна большым памерам нагі, чым у яго. Калі памятаеце, пасля абеду сёння ліў моцны дождж, і акрамя тых двух маіх пацыентаў наведніка не было. Па ўсім відаць, малады чалавек, што застаўся ў прыёмным пакоі з нейкай невядомай прычыны, пакуль я займаўся ягоным бацькам, падняўся ў пакой майго пастаяннага пацыента. Усё было на сваіх месцах, нічога не знікла, але адбіткі ног бясспрэчна сведчылі пра тое, што тут пабываў нехта чужы. Містера Блэсінгтана гэтае здарэнне ўразіла нашмат больш, чым я мог чакаць, хаця хто б на ягоным месцы не ўсхваляваўся. Ён сеў у фатэль і пачаў плакаць, і я не мог выцягнуць з яго ніводнага ўцямнага тлумачання. Але потым ён прапанаваў мне паехаць да вас, і я адразу ж пагадзіўся, што гэта самае правільнае рашэнне. Бо, вядома, выпадак даволі адметны, хоць містер Блэсінгтан яго залішне драматызуе. Калі б вы пагадзіліся паехаць са мной, упэўнены, вам удалося б хаця б яго супакоіць, бо наўрад ці можна спадзявацца, што ў вас атрымаецца растлумачыць сэнс дзіўных падзей. Шэрлак Холмс вельмі уважліва слухаў доўгі апавед, і я зразумеў, што ён усур'ёз зацікавіўся справай. Твар яго быў, як заўсёды, абыякавы, але павекі апускаліся павольна і рэдка, а дым з люлькі віўся штораз гусцейшы, быццам падкрэсліваў кожны новы паварот у апавяданні доктара. Як толькі госць змоўк, Холмс без слова ўскочыў, падаў мне капялюш, узяў са стала свой і следам за доктарам Трэвельянам скіраваўся да выхаду. Праз чвэрць гадзіны мы выйшлі з экіпажа перад згаданым домам на Брук-стрыт, адным з тых хмурых звычайных дамоў, якія ўяўляеш, калі чуеш пра дактару з Эст-Энда. Нас сустрэў хлопчык-слуга, і мы адразу ж рушылі наверх па шырокіх сходах, высланых самавітым дыванам. Але нас супыніла неспадзяванка. Святло ў канцы лесвіцы раптам згасла, і з цэмры даляцеў дрохкі пранізлівы крык. «У мяне пісталет, клянуся, я стрэлю, калі вы падыдзеце яшчэ хоць на крок». «Містер Блэсінгтан, гэта ўжо ні ў якія вароты не лезе», – крыкнуў яму доктар Трэвельян. «А, гэта вы, доктар», – чулос адказаў голас з яўнай палёгкай. «А астатнія джентльмены, ці тыя яны, за каго сябе выдаюць?» Мы адчулі на сабе доўгі дапытлівы пазірк з цэмры. Урэшце голас прамовіў: «Ладна, ладна, няхай ужо, падымайцеся. І даруйце мне маю празмерную абачлівасць». Кажучы гэта, ён зноў запаліў лесвічны ліхтар, і мы ўбачылі незвычайнага чалавека, чый выгляд, як і голас перад гэтым, сведчыў аб расхістаных нервах. Ён быў вельмі тоўсты, але некалі, відаць, яшчэ таўсцейшы, бо скура на твары мешкавата абвісла, нібы шчокі ў бладханда. Скура хваравіта пажавцела, а тонкія рудаватыя валасы, здавалася, падняліся дыбарам ад перажыванняў. У руцэ ён трымаў пісталет, але калі мы падышлі, хутка сунуў яго ў кішэню. «Добры вечар, містер Холмс», – прывітаўся ён. «Бязмежна ўдзячны вам, што пагадзіліся прыехаць. Яшчэ ніхто дагэтуль не меў патрэбы ў вашай парадзе так, як я. Думаю, доктар Трэвельян расказаў вам пра гэта недаравальнае ўварванне ў мае пакоі». «Вядома», – адказаў Холмс. «Хто гэтыя двое? Містер Блэсінгтан, і што ім ад вас трэба?» «Ну», – зноў занерваваўся пастаянны пацыент. «Як вам патлумачыць?» «Не думаю, містер Холмс, што магу адказаць на вашае пытанне. Хочаце сказаць, вы не ведаеце. Прашу вас, праходзьце, зрабіце ласку, зайдзіце і паглядзіце самі». Ён правадзіў нас у спальню, даволі прасторную і добрамабляваную. «Бачыце», – сказаў ён, паказваючы на вялікую чорную скрыню за ложкам. «Я ніколі не быў надта багатым чалавекам, містер Холмс, і за ўсё сваё жыццё зрабіў толькі адно ўкладанне. Доктар Трэвельян вам расказваў. Проста я не веру банкам. Я ніколі не даверу банку сваіх грошай, містер Холмс. Між намі кажучы, усё, што я маю, ляжыць у гэтай скрыні, таму можаце ўявіць, як мне непрыемна, калі невядомыя людзі ўрываюцца ў мае пакоі». Холмс паглядзеў на Блэсінгтана ў сваёй запытальнай манеры і пакруціў галавой. «Я наўрад ці змагу вам дапамагчы, калі вы не скажаце мне праўды», – прамавіў ён. «Але я расказаў вам усё, што ведаю». «Добра, містер Холмс, — сказаў Блэсінгтан, — я не ведаю, як вас зваць. Як вас зваць?» «Холмс», – адказаў Холмс. «Гэта мой імя, містер Холмс. Можаце зваць мяне Холмс».
З непадробнай агідай Холмс развярнуўся на апсах і сказаў: «Дабранач, доктар Трэвельян. Дык вы мне нічога не параіце?» — ускрыкнуў Блэсінгтан, зрываючы голас. «Магу параіць адно, сказаць праўду». Праз хвіліну мы былі ўжо на вуліцы і крочылі ў кірунку дома. Мы мінулі Оксфард-стрыт і прайшлі палову Харлі-стрыт, калі я ўрэшце здолеў выцягнуць з майго спадарожніка хоць слова. «Прабачце, Отсан, што ўцягнуў вас у такія справункі», — нарэшце вымавіў ён. «Хаця па шчырасці выпадак даволі цікавы. А мне ўсё гэта падаецца глупствам», — прызнаўся я. «Ну, дастаткова відавачна, што ёсць двое мужчынаў, магчыма, больш, але як мінімум двое, якія з нейкіх прычынаў хочуць дабрацца да гэтага Блэсінгтана. У мяне няма ніякіх сумневаў у тым, што абодва разы той малады чалавек пранікаў у пакой наверсе, пакуль ягоны саўдзельнік вынаходліва адцягваў увагу доктара. А каталепсія. Гнюсная пастанока і Отсан, хаця я б не стаў засмучаць гэтым фактам нашага калегу-доктара. Такую хваробу замітаваць вельмі проста, я сам так рабіў. Дапусцім. Чыста выпадкова Блэсінгтана не было дома абодва разы. Яны нездармава выбралі такі незвычайны час для кансультацыі, бо ведалі, што іншых пацыентаў не будзе. Аднак атрымалася так, што іх візіты супалі па часе з прагулкамі Блэсінгтана. Значыць, яны не вельмі добра ведалі яго распарадак. Няма сумневу, што калі б яны проста хацелі яго абрабаваць, то спачатку разведалі б усё як след. Акрамя таго, я па вачах бачу, калі нехта трасецца за сваю скуру, і проста неверагодна, каб такога кшталту чалавек займеў двух такіх лютых ворагаў і нічога пра гэта не ведаў. Таму я мяркую, што ён ведае, хто яны, але з невядомай прычыны хоча змаўчаць. Магчыма, заўтра ён будзе больш настроены на размову. А можа, ёсць іншыя тлумачэнні, выказаўся я. Якія-небудзь неверагодныя, але тым не менш дапушчальныя. Можа, усю гэтую гісторыю з расійскім каталептыкам і яго сынам прыдумаў сам доктар Трэвельян, і гэта ён быў у Блэсінгтана ў пакоі. У святле ліхтара я ўбачу на твары Холмса гарэзлівую смешку ў адказ на маю здагадку. «Мой дарагі дружа», — сказаў ён, — «гэта першае, пра што я падумаў, але далейшы апавяд доктара мяне пераканаў. Той малады чалавек наслядзіў на лесвічным дыване, так што вялікага сэнсу зазіраць у пакой для мяне ўжо не было. А калі я скажу, што чаравікі ў яго былі з тупымі насамі, не вострымі, як у Блэсінгтана, і на цалю з трацінай даўжэйшыя, чым у доктара, вы пагодзіцеся, што гэта дакладна быў нехта іншы. Але давайце пачакаем раніцы, бо я буду надзвычай здзіўлены, калі заўтра мы не атрымаем з Брук-стрыт ніякіх звестак». Прароцтва Шэрлака Холмса спраўдзілася, але надта драматычным чынам. А палове на 8 з першымі пробліскамі святла, апрануты ў халат, ён ужо стаяў ля майго ложка. «Нас чакае экіпаж», — сказаў ён. «Што здарылася? Едзем на Брук-стрыт». «Ёсць навіны?» «Сумныя, але нічога не ясна», — адказаў ён, адсуваючы штору. «Вось аркуш, вырваны з нататніка, алоўкам напісана: «Дзеля ўсяго святога прыязджайце хутчэй». Наш калега-доктар моцна ціснуў на аловак, калі пісаў цыдулку. «Хадземцы, дружа, трэба спяшацца». Недзе праз 15 хвілін мы зноў былі ў доктара. Ён выбег нам насустрач з выразам жаху на твары. «Якое няшчасце!» — крыкнуў ён, хапаючыся за галаву рукамі. «Што такое? Блэсінгтан забіў сябе». Холмс прысвіснуў. Павесіўся ўначы. Мы ўвайшлі, і доктар адвёў нас у пой, які па ўсім відаць служыў яму прыёмным. «Я абсалютна не ведаю, што рабіць», — усклікнуў ён. «Паліцыя ўжо там. Я ў страшэнным шоку ад усяго гэтага». «Калі вы яго знайшлі?» Штораніцы яму ў пакой прыносяць кубак гарбаты. Калі пакаёўка зайшла да яго недзе а 7, небарака ўжо вісеў пад столю. Ён прывязаў вяроўку да крука, на якім раней вісела цяжкая жырандоля, і саскочыў уніз з той самай скрыні, якую паказваў нам учора. На нейкі час Холмс застыў у роздуме. «З вашага дазволу», — сказаў ён урэшце, — «я б хацеў падняцца наверх і сам усё аглядзець». Услед за доктарам мы абодва падняліся ў пакой. Калі мы зайшлі ў спальню, перад намі паўстала даволі жудаснае відавішча. Я ўжо казаў, што яшчэ пры першай сустрэчы Блэсінгтан падаўся мне нейкім абвіслым. Цяпер жа, баўтаючыся на круку, ён абвіс яшчэ мацней, так што ўжо і не вельмі быў падобны да чалавека. Шыя выцягнулася, як у абшчыпанай курыцы, і цела ў параўнанні з ёй здавалася яшчэ больш тоўстым і ненатуральным. На ім была толькі піжама, з-пад якой нерухома тырчалі распухлыя шчыкаладкі і няеглыя ступні. Побач з ім стаяў гожа апрануты інспектар і нешта запісваў у нататнік. «О, містер Холмс», — сардэчна павітаўся ён, калі мы ўвайшлі. «Рады вас бачыць».
Добрай раніцы, Ленар, адказаў Холмс. Спадзяюся, вы не палічыце, што я ўмяшваюся. Вы чулі пра падзеі, што папярэднічалі здарэнню. Так, нешта чуў. І што вы пра ўсё гэта думаеце? Наколькі я магу меркаваць, гэты чалавек проста страціў розум ад страху. Начаваў ён дома, як бачыце. Ложак добра прыметы, у ім спалі. Вы ж ведаеце, бальшыня самагубстваў здзяйсняецца каля 5 раніцы. Недзе ў гэты час ён і павесіўся. Выглядае на тое, што гэта было абдуманае рашэнне. Мяркую, ён мёртвы ўжо гадзіны 3, як, гледзячы па здранцвеласці цягліц, дадаў я. Нічога незвычайнага ў пакоі не заўважылі, спытаў Холмс. Знайшлі адкрутку і пару шрубаў ля рукамыйніка. Яшчэ, здаецца, ён многа курыў уначы. Я знайшоў акуркі 4 цыгар у каміне. Прамавіў Холмс. А муштук у яго вы не знайшлі? Не бачыў. А партсігар? Так, ён быў у кішэні пінжака. Холмс раскрыў партсігар і панюхаў адзіную цыгару, якая ім засталася. Гэта гаванская, а тыя ўсе іншага гатунку, завезеных галандцамі з калоній ва ўсходняй Індыі. Яны звычайна загорнутыя ў салому і танчэйшыя за ўсе іншыя маркі такой даўжыні, думаю, вы ведаеце. Ён узяў 4 акуркі і пачаў разглядаць праз кішэнную лупу. 2 з іх курылі з муштуком, а 2 без, сказаў ён. Краю 2 зрэзаныя не вельмі вострым нажом, а ў 2 іншых адкушаныя выдатнымі зубамі. Гэта не самагубства, містер Ленар. Гэта вельмі старанна спланаванае і жорсткае забойства. Неверагодна, усклікнуў інспектар. Чаму ж? Навошта камусьці спатрэбілася забіваць чалавека так нязграбна праз павешанне? А вось гэта нам трэба высветліць. Як думаеце, яны праніклі? Праз парадны ўваход. Але дзверы былі зачыненыя на засаўку. Тады іх зачынілі пасля злачынцаў. Адкуль вы ведаеце? Пабачыў сляды. Дайце мне хвіліну, і я змагу расказаць вам, што адбылося потым. Ён падышоў да дзвярэй і ўзяўся метадычна правяраць замок. Затым дастаў ключ, які заставаўся знутры пакоя, і таксама яго аглядзеў. Тады даследаваў ложак, дыван, крэслы, камін, цела памерлага і вяроўку, пакуль на яго твары не з'явілася задаволенасць. Мы з інспектарам дапамаглі яму зняць няшчаснага з крука і акуратна накрыць прасціной. А што з вяроўкай? Спытаў Холмс. Відаць, адрэзалі адсюль, паказаў доктар Трэвельян, выцягваючы з-пад ложка вялікі скрутак. Ён панічна баяўся пажару і зайсёды трымаў побач вяроўку, каб спусціцца праз акно, калі лесвіца будзе ў агні. Так, гэта спрасціла ім працу, задуменна прамавіў Холмс. Што ж, усе факты на відавоку, і я больш чым упэўнены, што яшчэ да абеду змагу патлумачыць і матыў забойства. З вашага дазволу я вазьму гэты фотаздымак Блэсінгтана, што стаіць на каміне. Ён дапаможа мне ў расследаванні. Але патлумачце нам хоць што-небудзь, усклікнуў доктар. Магу дакладна апісаць, як усё адбывалася, сказаў Холмс. Іх было 3. Малады, стары і яшчэ адзін, асобы мне невядомыя. Першыя 2 варта зазначыць, тыя самыя, што выдавалі сябе за расійца і яго сына, іх мы ўжо добра ведаем. У гэтым доме ў іх быў свой чалавек, які іх і пусціў. Магу вам параіць арыштаваць слугу, інспектар, які, як я разумею, толькі недаўна ўладкаваўся да вас на працу, доктар. Падшыванец некуды знік, сказаў доктар Трэвельян. Пакаёка і кухар усюды яго шукалі-перашукалі. Холмс паціснуў плячыма. Хлопец адыграў важную ролю ў гэтай драме, зазначыў ён. 3 мужчын на дыбачках падняліся па лесвіцы. Спачатку старэйшы, за ім малады і потым той невядомы. Неймаверна, Холмс, не ўтрымаўся я. Ну, гэта няцяжка зразумець па тым, як адбіткі накладзеныя адзін на адзін. Пагату учора я ўжо меў шанец вызначыць, дзе чые сляды. Дык вось, яны падняліся наверх, але дзверы ў пакой містера Блэсінгтана аказаліся замкнёнымі. З дапамогай дроту яны хутка правярнулі ключ. Драпіны нацыпілі ключа добрабачныя нават простым вокам. Зайшоўшы ў пакой, яны перш-наперш заткнулі містеру Блэсінгтану рот. Мабыць, ён яшчэ спаў або здранцвею ад жаху так, што не змог вымавіць ні слова. Сцэны тут тоўстыя, і цалкам магчыма, што яго крыку, калі ён усё ж такі паспеў нешта крыкнуць, ніхто не пачуў. Не сумняюся, што, абясшкодзіўшы яго, яны пачалі раіцца між сабой. Магчыма, іх размова ў нічым нагадвала судовую працэдуру. Падчас ёй яны і выкурылі гэтыя цыгары. Стары сядзеў у пляцэным крэсле, і гэта ён курыў праз муштук. Малады сядзеў вунь там, а трэці хадзіў туды-сюды па пакоі. Блэсінгтан, мяркую. Так і застаўся сядзець у ложку, але дакладна я не ўпэўнены. Скончылася ўсё тым, што яны вырашылі павесіць Блэсінгтана. Яны так добра падрыхтаваліся, што, імаверна, прыхапілі нешта накшталт блока ці шківа, каб выкарыстаць як шыбеніцу.
Можна меркаваць, адкрутка і шрубы якраз для яго і прызначаліся, каб гэтую канструкцыю замацаваць. Але, убачыўшы крук, яны натуральна абышліся без лішніх клопатаў. Зрабіў сваю справу, злачынцы зніклі, а памагаты закрыў за імі засаўку, скончыў Холмс. Мы з глыбокай цікаўнасцю слухалі гэты аповед пра начныя падзеі, якія Холмс вывеў з такіх, здавалася б, мізэрных і няўлоўных прыкмет, што нават цяпер, калі ён нам на іх паказаў, мы з цяжкасцю прасачылі хаду ягоных разваг. Інспектар тут жа адправіўся дазнацца пра слугу, а мы з Холмсам скіравалі назад на Бейкер-стрыт, каб паснедаць. «Вярнуся да 3 гадзіны», – сказаў Холмс пасля сняданку. «Інспектар і доктар мусяць таксама завітаць у гэты час, і я спадзяюся, што змагу датуль высветліць усе няясныя акалічнасці ў гэтай справе. У дамоўлены час госці ці былі ў нас, але майго сябра давялося чакаць яшчэ чвэрць гадзіны. Калі ён увайшоў, увесь ягоны выгляд сведчыў пра паспехі расследавання. Што-небудзь разведалі, інспектар? Мы знайшлі мальца, сэр. Выдатна. А я знайшоў злачынцаў. Знайшлі? Усклікнулі мы ў адзін голас. Ну, як мінімум, я дазнаўся, хто яны такія. Як я і чакаў, у галоўным упраўленні ведаюць пра гэтага так званага Блэсінгтана, як і пра яго забойцаў. Іх завуць Бідл, Хейвард і Мофат. «Банда, якая абчысціла Ортынгтанскі банк», – згадаў інспектар. «Менавіта, пацвердзіў Холмс. Тады сапраўднае імя Блэсінгтана мусіць быць Сатан». «Так і ёсць», – кіўнуў Холмс. «Цяпер усё стала на месцы», – сказаў інспектар. Мы з Трэвельянам перазірнуліся, нічога не зразумеўшы. «Вы мусіце памятаць нашумелае абрабаванне Ортынгтанскага банка», – патлумачыў Холмс. «Злодзеяў было 5, 4 нашыя і 5 на імя Картрайт. Яны забілі вартаўніка Тобіна і забралі 7000 фунтаў. Здарылася гэта ў 1875 годзе. Усіх 5 арыштавалі, бо сведчанні супраць іх былі надзіва пераканаўчыя. Гэты Блэсінгтан, або Сатан, самы люты з усёй банды, аказаўся даносчыкам. Па яго сведчаннях Картрайта павесілі, а 3 астатнім далі па 15 гадоў турмы. Калі настаў дзень іхнага вызвалення, што адбылося на некалькі гадоў раней за тэрмін, яны дамовіліся, як вы разумееце, знайсці здрадніка і адпамсціць за смерць таварыша. 2 спробы праваліліся, а вось 3 мела паспех. «Нешта яшчэ не зразумела, доктар». «Не, вы ўсё выдатна патлумачылі», – адказаў Трэвельян. Па ўсім відаць, якраз у той дзень, калі ён занепакоіўся, ён і прачытаў у газеце, што іх выпусцілі. Так і ёсць. А размовамі пра крадзеж ён проста пускаў нам пыл у вочы. Але чаму ён не сказаў вам праўду? Разумееце, мой дарагі сэр, ведаючы памслівы характар былых паплечнікаў, ён спрабаваў хаваць ад усіх сваё сапраўднае аблічча як найдаўжэй. Такім сакрэтам нельга было пахваліцца, і ён саромеўся сябе выдаць. Тым не менш, гэты негоднік спакойна працягваў жыць пад шчытам брытанскіх законаў. І я ўпэўнены, вы мяне зразумееце, інспектар. Гэты шчыт бывае няздольны нас абараніць, але меч правасуддзя спраўна карае вінаватых. Вось такія дзіўныя акалічнасці суправаджалі падзеі, звязаныя з пастаянным пацыентам на Брук-стрыт. З той ночы 3 забойцаў ніхто больш не бачыў, паліцыя іх не злавіла, але ў Скотланд-Ярдзе меркавалі, што яны маглі быць сярод пасажыраў сумнавядомага парахода Нора Крэйна, які знік пару гадаў таму разам з усёй камандай ля партугальскага ўзбярэжжа за некалькі лігаў на поўнач ад порту. Слугу праз адсутнасць доказаў давялося адпусціць, а пра загадкавае здарэнне на Брук-стрыт, як яго празвалі, да гэтага дня нічога істотнага ў друку не з'яўлялася. Пераклаў Сяржук Мядзведзеў, грэк-перакладчык. Я быў даўно і вельмі блізка знаёмы з містэрам Шэрлакам Холмсам, але ў маёй прысутнасці ён ніколі не казаў пра крэўных і хіба пару разоў згадваў сваё юнацтва. Такая выбарачная скрытнасць рабіла Холмса бесчалавечным у маіх вачах, і часам я думаў пра яго як пра унікальную істоту. Мозг без сэрца, чалавека, у якім брак спагады да людзей кампенсаваўся выбітным розумам. Ён цураўся жанчын і неахвотна завадзіў сяброў, што было вельмі ўласціва такому няпалкаму чалавеку, як ён. Але найбольш ягоная безэмацыйнасць праяўлялася ў абсалютным нежаданні расказваць пра сям'ю. Я ўжо пачаў думаць, што ён сірата і не мае ніводнай роднай душы. Як аднойчы, на маё вялікае здзіўленне, ён загаварыў пра брата. Гэта здарылася аднойчы ўлетку пасля вечаровай гарбаты. Размова, падчас якой мы пераскоквалі з прадмету на прадмет ад гольф-клубаў да змены нахілу экліптыкі, нарэшце стачылася да спадчынных схільнасцяў.
Мы спрачаліся, у якой ступені той ці іншы талент індывіда паходзіць ад продкаў, а наколькі ёсць вынікам навучання. «Што да вас», — сказаў я, — «з вашых апавядаў вынікае, што вашая дар назіральніка і фенаменальная дэдукцыя — вынік сістэматычных практыкаванняў». «У нейкай ступені так», — задумліва адказаў Холмс. «Мае продкі былі правінцыйнымі сквайрамі і вялі лад жыцця, больш-менш уласцівы іх класу. Тым не менш, мой дар, хутчэй спадчыны, імаверна, паходзіць ад бабулі, сястры французскага мастака Верне. Артыстызм, калі ён у крыві, можа прыняць самыя нечаканыя формы. Але адкуль вы ведаеце, што гэта спадчыннае? У майго брата Майкрафта ўсё гэта праявілася ў большай ступені, чым у мяне. Гэтая навіна мяне агаломшыла. Калі ў Англіі быў яшчэ адзін чалавек з такімі выключнымі здольнасцямі, чаму ён невядомы ні паліцыі, ні публіцы? Я спытаў пра гэта ў Холмса, намякаючы, што, магчыма, ён сціпла перабольшвае братавы здольнасці. Холмс засмяяўся ў адказ. «Дарагі Отсан», — сказаў ён, — «я не магу пагадзіцца з тымі, хто лічыць сціпласць цнотай. Чалавек, што мысліць лагічна, мусіць бачыць усё такім, якім яно ёсць, і недаацаніць свае здольнасці. Такі ж грэх супраць ісціны, як перабольшыць таленты іншых. Таму, калі я кажу, што назіральнасць Майкрафта пераўзыходзіць маю разы, будзьце пэўныя. Гэта чысцюткая праўда. Ён маладзейшы за вас, на 7 гадоў старэйшы. Як жа так выйшла? Што ніхто пра яго не ведае. Ён шырока вядомы ў вузкіх колах. Гэта ў якіх? Ну, напрыклад, у клубе «Дыяген». Я ніколі не чуў пра такі клуб, і гэта было напісана на маім твары, бо Холмс выцягнуў гадзіннік. Клуб «Дыяген» – самы дзівацкі клуб у Лондане, а Майкрафт – адзін з самых галоўных яго дзівакоў. Ён бывае там штодня з без 15 до 20 хвілінаў на 8. Цяпер 6. Таму, калі вы не супраць шпацыру гэты слаўны вечар, я з радасцю прадэманструю вам абодва дзівы. Праз 5 хвілінаў мы ўжо кіраваліся да Рыджэн Цыркус. «Вам цікава», — сказаў мой таварыш, — «чаму Майкрафт не выкарыстоўвае свае здольнасці як дэтэктыў? Ён да гэтага не здатны. Але вы сказалі». Я сказаў, што ён пераўзыходзіць мяне ў назіральнасці і дэдукцыі. І калі б майстэрства дэтэктыва пачыналася і заканчвалася развагамі ў зручным фатэлі, мой брат быў бы найлепшым дэтэктывам, які калі-коль-век жыў на зямлі. Але ў яго няма амбіцый, і ён надта лянівы. Ён і пальцам не паварушыць, каб праверыць уласныя высновы. Яму лягчэй, каб усе лічылі, што ён памыляецца, чым напружыцца і давесці сваю рацыю. Ужо колькі разоў я дзяліўся з ім сваімі загадкамі і кожнага разу атрымліваў тлумачэнне, якое выяўлялася правільным. Аднак ён абсалютна не здатны нешта зрабіць, каб давесці справу да суда. Значыць, гэта не яго прафесія. Ні ў якім разе. Тое, што дае мне хлеб, для яго хобі-дылетанта. Ён фенаменальны матэматык і рэвізуе бухгалтарскія кнігі ў адной дзяржаўнай установе. Майкрафт жыве на Пэл-Мэл, штораніцы ходзіць на працу ва Айтхол за 5 хвілінаў ад дому, а ўвечары вяртаецца назад. І так з году ў год. Ён гадамі не мяняе гэтага маршрута, зазіраючы адно Дыян, які месціцца насупраць яго кватэры. Гэтая назва мне нічога не кажа. Не сумняюся. У Лондане ёсць шмат людзей, якім каму ад сарамлівасці, каму ад мізантропіі не патрэбнае таварыства іншых. Але яны не супраць уладкавацца са свежай газетай у зручным фатэлі. Для іх камфорту і створаны клуб «Дыяген». Ён аб'яднаўвае найбольш замкнёных і некампанейскіх лонданцаў. Чальцам клуба забаронена звяртаць увагу адзін на аднаго. Крый вас Божа вымавіць хоць слова дзесьці апроч пакоя для гасцей. Калі старшыням паступіць 3 скаргі на парушальніка, таго тут жа выключаюць з клуба. Мой брат адзін з заснавальнікаў, і мне падаецца, такая атмасфера вельмі супакойвае. Пакуль ён гаварыў, мы сягнулі вуліцы Пэл-Мэл, увайшоўшы на яе з боку парка Сент-Джеймс. Холмс спыніўся каля дзвярэй проста побач з Карлтан-хаус і, нагадаўшы мне, што трэба маўчаць, зайшоў у хол. За шкляной перагародкай я краем вока згледзеў вялікую раскошную залу, дзе сядзела ўнушальная колькасць мужчын з газетамі, кожны ў сваім закутку. Холмс кіўнуў у бок невялікага кабінета з вокнамі на Пэл-Мэл і, пакінуўшы мяне на хвіліну, вярнуўся з джентльменам, які, несумненна, і быў яго братам. Майкрафт Холмс быў вышэйшы і таўсцейшы за брата, цела зусім рыхлае, але твар, хоць і масіўны, меў тыя ж рэзкія рысы, якімі вылучаўся Шэрлак. Яго незвычайныя вадзяніста-шэрыя вочы запаміналіся адсутным, накіраваным углыб сябе пазіркам, які я заўважаў у Шэрлака, толькі калі той выхадзіў на пік сваіх здольнасцяў.
Рады пазнаёміцца з вамі, сэр, сказаў Майкрафт, падаючы мне шырокую тлустую далонь, падобную да ласта цюленя. Я ўсюды чую пра Шэрлака з часу, калі вы сталі яго хранікёрам. Дарэчы, Шэрлак, я чакаў цябе на мінулым тыдні, каб параіцца наконт той справы ў Монархаўс. Я ўжо думаў, ты не даў рады. Чаму ж я знайшоў адгадку, сказаў мой сябар, пасміхаючыся. Гэта, безумоўна, быў Адамс. Так, Адамс. Я ведаў з самага пачатку. Браты прыселі каля панарамнага акна ў эркеры. Найзручнейшае месца для таго, хто хоча вывучыць чалавецтва, сказаў Майкрафт. Глядзі, якія фактурныя тыпы. Напрыклад, гэтыя двое, што набліжаюцца да нас. Більярдны маркёр і яго таварыш? Менавіта. Што скажаш пра другога? Два мінакі спыніліся насупраць акна. Кішэня паліто. Выпацканая крайдай была адзінай прыкметай більярду, якую я здолеў згледзець на адным з іх. Другі быў дробны цёмнаваласы хлопец. Капялюш у яго з'ехаў на патыліцу, а да грудзі ён прыціскаў нейкія пакункі. «Мяркую, былы салдат», — сказаў Шэрлак. «І толькі недаўна ў адстаўцы», — дадаў яго брат. «Наколькі я бачу, служыў у Індыі». «Унтэр-афіцэр». «Думаю, артылерыя», — сказаў Шэрлак, — «і ўдавец. Але мае дзіця». «Дзяцей, мой хлопча, дзяцей». «Ды ну», — сказаў я, смеючыся. «Гэта ўжо перабор». «Безумоўна», — адказаў Холмс. Няцяжка здагадацца, што чалавек з такім уладным тварам і такі загарэлы вайсковец, прычым непросты салдат, і што ён толькі з Індыі. А пра тое, што ён нядаўна пакінуў службу, гавараць паходныя боты, якія пакуль не стапталіся, зацэміў Майкрафт. Хада не кавалерыйская, але шлем насіў на бакір. На адным баку шчака светлейшая. Сапёрам быць не дазваляе вага. Значыць, артылерыя. Ён носіць жалобу, а значыць, нядаўна страціў блізкага чалавека. Сам ходзіць па пакупкі, значыць, жонку. Ён купіў дзіцячыя рэчы, як вы бачыце. Бразготка паказвае на немаўля. Жонка, магчыма, памерла падчас родаў. А тое, што ён сціскае пад пахай кнігу з карцінкамі, кажа, што трэба падбаць пра яшчэ адно дзіця. Я пачаў разумець, што меў на ўвазе мой сябар, калі казаў, што братавы здольнасці пераўзыходзяць нават ягоныя ўласныя. Шэрлак паглядзеў на мяне і ўсміхнуўся. Майкрафт узяў панюшку тытуню з чарапахавай табакеркі і змеў драпкі з лацкана пінжака вялікай насоўкай з чырвонага ядвабу. «Дарэчы, Шэрлак», — сказаў ён, — «маю нешта, што будзе табе вельмі па сэрцы. Надзвычай небанальная справа, з якой да мяне звярнуліся. Мне было ляніва займацца ёю, я зрабіў усяго пару крокаў, але я дала мне прыемную магчымасць напружыць звіліны. Калі табе цікава паслухаць падрабязней». «Дарагі Майкрафт, мне вельмі цікава». Брат Шэрлака накрэмзаў цыдулку на аркушыку з нататніка і, пазваніўшы, уручыў яе афіцыянту. «Я запрасіў містера Меласа зазірнуць да нас», — сказаў Майкрафт. «Ён наймае пакоі паверхам вышэй. Мы крыху знаёмыя, таму ён прыйшоў да мяне са сваёй праблемай. Містер Мелас — грэк па паходжанні, наколькі я разумею, і выбітны лінгвіст. Зарабляе часткова перакладамі ў судзе, часткова як гід для заможных гасцей з усходу, якія спыняюцца ў гатэлях на Нартумберленд-авеню. Думаю, будзе лепей, калі ён сам раскажа сваю гісторыю». Праз некалькі хвілінаў да нас далучыўся невысокі таўставаты джельмен, чые аліўкавая скура і чорныя, як смала, валасы казалі пра паўднёвае паходжанне, хоць размаўляў ён як адукаваны англічанін. Ён энергічна паціснуў руку Шэрлаку Холмсу, і вочы яго заблішчэлі, калі ён пачуў, што яго выслухае спецыяліст. «Падазраю, паліцыя не ўспрымае мяне ўсур'ёз», — крыху пакрыўджана сказаў ён. «Яны ніколі не чулі пра нешта такое, таму мяркуюць, што гэта немагчыма ў прынцыпе. Але я ведаю сябе і не супакоюся, пакуль не дазнаюся, што сталася з тым бедаком, якому залепілі твар пластырам». «Уважліва слухаю», — сказаў Холмс. «Сёння вечар серады», — сказаў містер Мелас. «Значыць, гэта здарылася вечарам у панядзелак, усяго 2 дні таму. Я перакладчык, мой сусед, мабыць, сказаў вам пра гэта. Я перакладаю з усіх моваў, ці амаль з усіх, але паколькі грэк па нараджэнні і маю грэцкае імя, больш за ўсё працую з грэцкай мовай. Шмат гадаў я быў галоўным грэцкім перакладчыкам у Лондане, маё імя добра ведаюць у гатэлях. Здараецца, хоць і нячаста, што мяне выклікаюць на працу ў нязвыклы час, да падарожных, у якіх нешта здарылася, або для позніх кліентаў, што патрабуюць маёй дапамогі. Таму я не вельмі здзівіўся, калі ў панядзелак познім вечарам містер Латымер, модна апрануты малады чалавек, прыйшоў да мяне дадому і папрасіў спусціцца з ім да кэба, які чакаў унізе. Маўляў, да яго ў госці прыехаў па справах сябар з Грэцыі, размаўляе толькі па-грэцку, таму вельмі патрэбны перакладчык.
Ён даў мне зразумець, што яго дом не блізка, недзе ў Кенсінгтане, і ён, здаецца, моцна спяшаўся, бо проста запхаў мяне ў кэб, як толькі мы апынуліся на вуліцы. Я сказаў у кэб, але неўзабаве зрабілася ясна, што мы хутчэй у карэце. Экіпаж быў значна прасторнейшы за гэтыя лонданскія непаразуменні на 4 колах. Унутранае ўбранне было хоць і пацяганае, але даволі багатае. Містер Латымер сеў насупраць мяне, і мы рушылі па Чарынг-крос, а потым па Шэфтсбэры-авеню. Калі мы выехалі на Оксфард-стрыт, я пачаў быў казаць, што гэта крыху кружная дарога на Кенсінгтан, але Латымер спыніў мяне нечакана агрэсіўнымі паводзінамі. Спачатку ён выцягнуў з кішэні нейкую жахлівага выгляду бінку і пачаў круціць у руках, нібы правяраючы яе вагу і моц. Потым моўчкі паклаў яе на сядзенне поруч з сабою. Пасля гэтага падняў акенцы з 2 бакаў, і я ў здзіўленні пабачыў, што яны абцягнутыя паперай, так што я нічога не магу скрозь іх разглядзець. «Мне прыкра затуляць вам агляд, містер Мелас», — сказаў ён. «Але так атрымалася, што я не збіраюся пасвячаць вас у тое, куды мы кіруемся. Баюся, калі вы потым знойдзеце дарогу да мяне, гэта прынясе мне нязручнасці. Як вы разумееце, такое абыходжанне мяне агаломшыла. Мой спадарожнік быў магутным, шыракаплечым маладым чалавекам, і нават калі б ён быў бяззбройны, я не змог бы супрацьстаяць яму». «Гэта вельмі незвычайныя павадзіны, містер Латымер», — прамовіў я, запінаючыся. «Вы ж усведамляеце, што ўсё гэта незаконна?» «Гэта несумненна маё свавольства», — сказаў ён, «але я вам яго кампенсую. Толькі мушу паперадзіць, містер Мелас, калі сёння ўночы вы паспрабуеце падняць Вэрхал або парушыць мае інтарэсы, у вас будуць вялікія праблемы. Хачу вам нагадаць, ніхто не ведае, дзе вы цяпер, і ў гэтым экіпажы або ў маім доме вы цалкам пад ёй уладай». Ён гаварыў ціха, але такім рыпучым голасам, што ў мяне мурашкі па цэле пайшлі. Я сядзеў моўчкі, спрабуючы зразумець, навошта ўвогуле спатрэбілася звозіць мяне кудысьці такім незвычайным спосабам. Але любы супраціў не меў сэнсу. Мне заставалася чакаць, што будзе далей. Мы ехалі гадзіны 2. Увесь гэты час я не меў уяўлення, куды мы кіруемся. Часам па грукаце камянёў можна было здагадацца, што мы выехалі на брук. Часам мяккая, бесшумная язда падказвала, што пад намі асфальт, але гэтая змена гукаў ніяк не дапамагала мне арыентавацца. Папяровыя заслоны на вокнах не прапускалі святла, а пярэдняе шкло затуляла сіняя шторка. Мы пакінулі Пэл-Мэл у 15 хвілінаў на 8, і мой гадзіннік паказваў без 10:09, калі экіпаж спыніўся. Містер Латымер апусціў акно, і я краем вока пабачыў нізкі аркападобны дзвярны прахон, над якім гарэў ліхтар. Мяне паспешліва высадзілі з карэты, дзверы расхінуліся, і я апынуўся ўнутры, прычым у мяне было каламутнае ўражанне, што я мінаю траўнік і дрэвы абапал яго. Быў гэта сад вакол гарадскога ці, што больш праўдападобна загараднага дома, мне цяжка сказаць. Вітальню асвятляла газніца з каляровым шкельцам, але кнот быў прыкручаны, так што бачыў я няшмат. Яна была яўна прасторная, і там віселі карціны. У цьмяным святле я толькі разгледзеў, што нам адчыніў дзверы маленькі някіткі, чалавек сярэдняга веку з пакатымі плячыма. Калі ён павярнуўся да нас, на яго твары бліснулі акуляры. «Гэта містер Мелас, Гаральд?» — спытаўся ён. «Так». «Выдатна спрацавана, проста выдатна. Спадзяюся, без крыўдаў, містер Мелас. Нам без вас ніяк не даць рады. Калі вы сумленна зробіце сваю справу, то не пашкадуецца. Любыя ж фокусы скончацца кепска». Яго манера гаварыць была рэзкаю і нервовай. Словы перапыняліся вясёлымі смяшкамі, але чамусьці ён нагнаў на мяне больш страху, чым яго таварыш. «Чаго вам ад мяне трэба?» — спытаўся я. «Усяго толькі, каб вы задалі пару пытанняў джентльмену з Грэцыі, які ў нас гасцюе, і каб пераклалі яго адказы. Але перакладайце толькі тое, што просяць». Тут пачуўся чарговы нервовы смяшок. «І на чай дапамагай вам Божа». Кажучы гэта, ён адчыніў дзверы ў багата абстаўлены пакой, але яго таксама асвятляла толькі самотная лямпа з нізка апушчаным абажурам. Пакой быў дакладна вялікі, а таўшчыня дывана, у якім патанулі мае ногі, сведчыла пра безумоўную раскошу. Я заўважыў крэслы, абабітыя аксамітам, высокі камін з белага мармуру, а збоку ад яго нешта, што здалося мне калекцыяй японскай зброі. Проста каля лямпы стаяла крэсла, і старэйшы з мужчын махнуў рукою, маўляў, гэтае месца для мяне. Маладзейшы пакінуў нас, але нечакана ўвайшоў праз іншыя дзверы, ведучы з сабою чалавека захуданага ў нейкі халат. Чалавек паволі наблізіўся да нас.
Калі ён выйшаў на святло цьмянай лямпы, якое дазволіла разглядзець яго крыху лепей, я скалануўся. Так жахліва ён выглядаў. Ён быў смяротна бледны і неверагодна змучаны. Яго выпуклыя вочы блішчэлі, як у чалавека, чый дух мацнейшы за цела. Але больш, чым яго фізічная слабасць, мяне ўразіў ягоны твар. Ён быў гратэскна, крыж на крыж, залеплены пластырам, а адна шырокая паласа затуляла вусны. Ён хутчэй паваліўся на крэсла, чым сеў на яго. «Дзе грыфельная дошка, Гаральд?» – закрычаў стары. «Ты развязаў яму рукі. Добра, дай яму аловак. Вы мусіце задаваць пытанні, містер Мелас, а ён будзе пісаць адказы. Найперш спытайце, ці гатовы ён падпісаць дакументы». Вочы незнаёмца палыхнулі. «Ніколі», – напісаў ён па-грэцку на грыфелі. «Ні пры якіх умовах», – спытаю я назагад яго катаў. «Толькі калі іх у маёй прысутнасці павянчае грэцкі святар, якога я ведаю». Стары зноў ядавіта гігікнуў. «Вы ведаеце, што вас іначай чакае? Маё жыццё мне абыякавае». Вось прыкладныя пытанні і адказы, з якіх складаўся наш дзіўны напаўвусны напаўпісьмовы дыялог. Зноў і зноў я мусіў пытацца, ці падпіша ён дакументы, і зноў атрымліваў тую ж рашучую адмову. Але неўзабаве мне ў галаву прыйшла шчаслівая думка. Я пачаў дадаваць да кожнага пытання маленькія сказы ад сябе. Спачатку падробязі, каб праверыць, ці заўважаць гэта брытанцы, а потым, пабачыўшы, што яны ніяк не рэагуюць, я пачуў больш небяспечную гульню. Нашая размова ў выніку выглядала так. Вашая ўпартасць не давядзе да дабра. Хто вы? Мне ўсё адно, я чужынец у Лондане. Вы самі выбралі свой лёс. Як даўно вы тут? Хай так, 3 тыдні. Мы забярэм у вас маёмасць. Чаму вы такі хворы? Я нічога не дам нягоднікам, мяне мораць голадам. Мы адпусцім вас, калі вы падпішаце. Што гэта за дом? Ні за што? Не ведаю. Гэта для яе ж дабра. Як вас завуць? Хай яна сама мне гэта скажа. Кратыдэс. Вы пабачыце, як толькі падпішаце. Адкуль вы? Тады я ніколі я не пабачу. Афіны. Яшчэ 5 хвілінаў, містер Холмс, і я выцягнуў бы на свет Божы ўсю гісторыю проста ў іх з-пад носу. Наступнае маё пытанне мусіла ўсё праясніць, але тут дзверы адчыніліся, і ўвайшла жанчына. Я не разглядзеў яе як след. Прыкмеціў толькі, што яна высокая, грацыёзная, з цёмнымі валасамі ў нейкай свабоднай белай апранасе. «Гаральд!» – сказала яна на ламанай ангельскай. «Я не магу больш заставацца наверсе адна, з адной толькі». «О, Божа, гэта ж Павел!» Апошнія словы яна сказала па-грэцку, і ў тое ж імгненне мужчына сутаргавым рухам здзёр пластыр з вуснаў і, закрычаўшы «Сафія, Сафія!», кінуўся ёй на грудзі. Іх абдоймы доўжыліся, аднак не больш за імгненне, бо малады чалавек схапіў жанчыну і выштурхнуў яе з пакоя. У той час, як стары лёгка скруціў сваю знясіленую ахвяру і выцягнуў супрацьлеглыя дзверы. На хвіліну я застаўся адзін. Я ўскочыў на ногі ў няясным парыве, агледзецца і зразумець, што гэта за дом, але, на шчасце, не ступіў і кроку, бо, падняўшы галаву, пабачыў, як стары стаіць у дзвярным прахоне, свідруючы мяне вачыма. «На гэтым усё, містер Мелас», – прамавіў ён. «Як вы разумееце, нам давялося ўцягнуць вас у вельмі кандэнцыйную справу. Мы б ніколі не звярнуліся да вас, калі б наш сябар, які размаўляе па-грэцку, які пачаў для нас гэтыя перамовы, не мусіў тэрмінова вярнуцца на ўсход. Нам была неабходная замена і пашчасціла пачуць пра вас як пра добрага перакладчыка». Я пакланіўся. «Тут 5 саверэнаў», – сказаў ён, падыходзячы да мяне. «Спадзяюся, гэтага дастаткова. Але памятайце», – дадаў стары, злёгку пляснуўшы мяне па грудзях і выдаўшы свой характэрны смяшок, «калі вы раскажаце пра нас хоць адной жывой душы, не чакайце дабра. Не магу вам перадаць, якія жах і агіду выклікаў у мяне гэты мізэрны чалавек». Цяпер, калі на яго падала святло лямпы, я мог лепей яго разглядзець. Ён меў зямлісты, хваравіты твар, а казліная бародка распадалася на рэдзенькія нітачкі. Ён нахіліўся да мяне, пакуль гаварыў, і я пабачыў, што вусны і павекі ў яго торгаюцца, як у апанаванага скокамі святога Віта. У гэты момант мне прыйшло да галавы, што яго дзіўнаватыя рэзкія смяшкі таксама сімптом нейкага нервовага разладу. Але найбольш жахлівым на яго твары былі вочы. Колеру сталі, яны мігцэлі ў вачніцах халодным, злавесным, бязлітасным бляскам. «Калі вы раптам загаворыце, мы адразу пра гэта дазнаемся», – сказаў ён. «У нас свае каналы інфармацыі. Вас чакае экіпаж. Мой сябар вас правадзіць. Мяне спехам правялі цераз вітальню і зноў увапхнулі ў карэту. І зноў я на імгненне пабачыў дрэвы і ўвесь сад. Містер Латымер, які ішоў за мной, моўчкі сеў у экіпаж насупраць мяне.
У поўнай цішыні мы адолелі нейкую бясконцую адлегласць, вокны, як і перад тым, былі заслоненыя. Нарэшце, як толькі прабіла поўнач, экіпаж спыніўся. «Выходзьце тут, містер Мелас», — сказаў мой спадарожнік. «Прабачце, што пакідаю вас так далёка ад дому, але ў мяне няма выбару. Любая спроба прасачыць маршрут экіпажа можа прынесці вам шкоду». Кажучы гэта, ён адчыніў дзверы, і я ледзьве паспеў выскачыць на дарогу, бо фурман падсцёбнуў каня, і карэта з грукатам рушыла. Я галомшана азірнуўся. Я стаяў пасярод верасавай пусткі, па якой рассыпаліся цёмныя кубкі жаўтазелю. Удалечыні быў відаць шнур дамоў, сям-там у верхніх вокнах гарэла святло. У супрацьлеглым баку я пабачыў сігнальныя агні чыгункі. Экіпаж, што прывёз мяне, ужо знік з вачэй. Я стаяў, круцячы галавою, спрабуючы зразумець, дзе я ўвогуле, і тут пабачыў, як нехта набліжаецца да мяне ў цемры. Калі чалавек падышоў, я зразумеў, што гэта рабочы станцыі. «Скажыце, калі ласка, дзе я?» – спытаў я. «Он Суарт-Коман», – сказаў ён. «Як тут сесці на цягнік да Лондана?» «Вам трэба прайсці недзе з мілю да станцыі Клэпхем», – сказаў рабочы. «Вы акурат паспееце на апошні да вакзала Вікторыя». Так скончылася мая прыгода, містер Холмс. Я не ведаю, дзе я быў і з кім размаўляў. Я пераказаў вам усё, што мне вядома. Зразумела адно, нехта займаецца чорнымі справамі, і я хачу дапамагчы таму няшчаснаму, калі здолею. Я расказаў усё містеру Майкрафту Холмсу наступным жа ранкам, а потым звярнуўся ў паліцыю. Пасля таго, як Грэк скончыў свой незвычайны апавед, мы все некаторы час сядзелі моўчкі. Потым Шэрлак падняў вочы на брата. «Што-небудзь зрабілі?» – спытаўся ён. Майкрафт узяў са століка выпуск Daily News. Любы, хто мае інфармацыю пра джентльмена з Афінаў на імя Павел Кратыдэс, які не размаўляе па-ангельску, атрымае ўзнагароду. Такую ж узнагароду атрымае той, хто прадставіць інфармацыю пра грэцкую даму, якую завуць Сафія. «Іксвіксіці-3» – гэта было ва ўсіх газетах. Адказаў няма. Як наконт грэцкай місіі? Я звяртаўся туды, яны нічога не ведаюць. Тады трэба тэлеграфаваць шэфу грэцкай паліцыі. «Уся энергія Холмсаў дасталася Шэрлаку», – сказаў Майкрафт, паварочваючыся да мяне. «Рабі ўсё, што магчыма, і паведамляй мне, калі нешта зрушыцца». «Абавязкова», – адказаў мой сябар, уздымаючыся з крэсла. «Буду трымаць у курсе цябе і містера Меласа таксама. А пакуль, містер Мелас, я на вашым месцы быў бы вельмі асцярожны, бо з гэтых абвестак яны зразумеюць, што вы іх выдалі». Па дарозе дадому Холмс зазірнуў на тэлеграф і адаслаў некалькі тэлеграмаў. «Што ж, Уотсан», – зазначыў ён, – «мы зусім не змарнавалі сённяшні вечар. Так Майкрафт пастаўляў мне найцікавейшыя мае справы. Загадка, якую нам толькі што задалі, хоць і мае адзінае яснае тлумачанне, але цікавая пэўнымі дэталямі. Вы спадзеяцеся развязаць яе? Ну, ведаючы столькі, колькі ведаем мы, было б надзвычай арыгінальна не дакапацца да ісціны. Ды і ў вас, мусіць, склалася сваё тлумачанне фактаў, што нам прадставілі. Ну, у агульных рысах так. І што вы думаеце на гэты конт? Мне здаецца відавочным, што паненка з Грэцыі была скрадзеная ангельскім джентльменам на імя Гаральд Латымер. Скрадзеная адкуль? За фінаў, магчыма. Шэрлак заматляў галавой. Гэты малады чалавек ні слова не ведае па-грэцку. Дама даволі добра размаўляе па-ангельску. Адсюль вынікае, што я на пэўны час пражыла ў Англіі, а ён ніколі не быў у Грэцыі. Тады мы можам дапусціць, што яна прыехала наведаць кагосьці ў Англіі, а гэты Гаральд схіліў яе да ўцёкаў. Гэта больш імаверна. Значыць, брат, бо, я так разумею, яны сваякі, прыбывае з Грэцыі, каб умяшацца. Ён неасцярожна аддае сябе пад уладу маладога чалавека і яго старэйшага таварыша. Гэтыя двое хапаюць гаротніка і гвалтам спрабуюць прымусіць яго падпісаць паперы па перадачы ім спадчыны дзяўчыны, магчыма, палонны, яе апякун. Той адмаўляецца, ім патрэбны перакладчык, і яны кідаюцца па містера Меласа, а да таго ім перакладаў іншы чалавек. Паненка не ведае, што яе брат у Англіі, і адкрывае гэта выпадкова. «Выдатна, Уотсан», – усклікнуў Холмс. «Мяркую, вы недалёкі ад ісціны. Як вы бачыце, усе карты ў нас у руках, нам варта баяцца толькі таго, што гэтыя двое могуць ужыць гвалт, але яшчэ крыху, і мы схопім іх. Як жа нам знайсці той дом?» Калі нашыя здагадкі правільныя і імя дзяўчыны ёсць або было Сафія Кратыдэс, мы лёгка адшукаем яе сляды. Гэта нашая галоўная надзея, бо брат, ясна, абсалютна нікому невядомы ў Англіі. Зразумела таксама, што з часу, як Гаральд уступіў у сувязь з паненкай, прайшло прынамсі некалькі тыдняў, пакуль брат даведаўся пра здарэнне, пакуль прыехаў з Грэцыі.
Калі яны ўвесь гэты час не мянялі адрасу, мы мусім атрымаць адказ на абвестку Майкрафта. Размаўляючы, мы дайшлі да нашага дома на Бейкер-стрыт. Холмс першы ўзняўся па сходах і, адчыніўшы дзверы ў нашу гасцёўню, ускрыкнуў ад здзіўлення. Я агаломшана вызірнуў з-за пляча сябра. Яго брат Майкрафт сядзеў у фатэлі і курыў цыгару. «Заходзь, Шэрлак, заходзьце, шаноўны!» — ветліва запрасіў ён з усмешкай, разглядаючы нашыя здзіўленыя твары. «Ты не чакаў ад мяне такога спрыту, Шэрлак, правда? Але гэтая справа мяне зацягнула. Як ты сюды трапіў?» «Абагнаў вас на экіпажы. Нейкія зрухі. Я атрымаў адказ на абвестку. Ого, так, прынеслі, як толькі вы сышлі. І што паведамляюць?» Майкрафт Холмс выцягнуў паперчыну. «Трымайце», — сказаў ён. Напісана асадкай тыпу Джэй на каралеўскай крэмавай паперы чалавекам сярэдняга веку астэнічнага цэласкладу. Змест такі: «Сэр, вось адказ на вашую сённяшнюю абвестку. Паведамляю, што вельмі добра ведаю маладую даму, пра якую вы пытаецеся. На асабістай сустрэчы я раскажу вам ее трагічную гісторыю. Яна жыве ў маёнтку Мірты ў Бекінгеме. Шчыра ваш Джэш Дэвенпорт». Ліст адпраўлены з ніжняга Брыкстана. Як думаеш, ці не паехаць туды, каб ён расказаў нам усе дэталі? Дарагі Майкрафт, жыццё брата каштоўнейшае за драму сястры. Я думаю, трэба заехаць у Скотланд-Ярд па інспектара Грэксана ды імчаць у Бекінгем. Мы ведаем, што ў гэтым чалавеку ледзьве цяпліцца жыццё. Кожная гадзіна можа стаць апошняй. Варта таксама захапіць містера Меласа, прапанаваў я. Нам можа спатрэбіцца перакладчык. Выдатная ідэя, сказаў Шэрлак Холмс. Скажыце хлопчыку, каб знайшоў кэб, мы зараз жа выязджаем. Ён высунуў шуфлядку стала, і я заўважыў, што ён кладзе ў кішэню рэвальвер. Так, сказаў Холмс, перахапіўшы мой пазірк. З усяго пачутага я раблю выснову, што мы маем справу з вельмі небяспечнай хеўрай. Калі мы дабраліся да Пэлмэл, было ўжо амаль цёмна. У пакоях містера Меласа нам сказалі, што ён толькі што з'ехаў кудысьці з нейкім джентльменам. Вы не ведаеце, куды? Спытаў Майкрафт. Не ведаю, сэр, адказала жанчына, якая адчыніла дзверы. Ведаю толькі, што гэта быў вялікі экіпаж. Джентльмен прадставіўся? Не, сэр. Гэта высокі, прыгожы малады чалавек з цёмнымі валасамі? Не, сэр. Гэты быў нізенькі джентльмен у акулярах з худым тварам, але так-такі прыязны, бо смяяўся ўвесь час, як гаварыў. Паехалі? Рэзка закрычаў Шэрлак Холмс. Гэта ўжо сур'ёзна, прамавіў ён па дарозе да Скотланд-Ярда. Мелас зноў у іхных руках. Ён не здольны супраціўляцца, яны маглі пераканацца ў гэтым мінулай ноччу. Адзін выгляд нягодніка выклікае ў яго непадробны жах. Не сумняюся, ім зноў патрэбныя яго паслугі. Але скарыстаўшыся з іх, яны могуць адплаціць яму за тое, што ён іх выдаў. Мы спадзяваліся, што на цягніку дабяромся да Бекінгема хутчэй, чым у экіпажы, аднак больш за гадзіну прабавілі ў Скотланд-Ярдзе. Спачатку чакалі інспектара Грэксана, потым выпісвалі ордар. Толькі ў 10 хвілінаў на 10 мы селі на цягнік на станцыі Лондан-Брыдж і праз паўгадзіны высадзіліся на платформе ў Бекінгеме. Праехаўшы паўмілі экіпажам, мы дабраліся да Міртаў, вялікага цёмнага будынка, аддзеленага ад дарогі немалым паркам. Тут мы адпусцілі кэб і рушылі алеяй. «Святла ў вокнах няма», — сказаў інспектар. «Здаецца, у доме пуста». «Птушачкі выпырхнулі, але гняздзечка яшчэ цёплае», — сказаў Холмс. «З чаго вы ўзялі?» «Цяжка нагружаны багажом, экіпаж праехаў тут не раней, як гадзіну таму». Інспектар засмяяўся. «Я бачыў сляды кола ў святле прыбрамнага ліхтара, але з чаго вынікае багаж?» «Магчыма, вы заўважылі тыя ж сляды ў іншым кірунку. А тыя, што вядуць ад дома, значна глыбейшыя, такія глыбокія, што можна з пэўнасцю сказаць, карету проста перагрузілі рэчамі». «Ну што ж, вашая ўзяла», — паціснуў плячыма інспектар. «А вось як вы збіраецеся адамкнуць такія грувасткія дзверы? Давядзецца ламаць, калі не адчыняць». Ён гучна пастукаў уваходным малатком і пацягнуў званок, але безвынікова. Холмс кудысьці знік, але праз пару хвілінаў вярнуўся. «Я адчыню акно», — сказаў ён. «Як добра, што вы працуеце на закон, а не супраць яго, містер Холмс», — адзначыў інспектар, пабачыўшы, як спрытна Холмс адсунуў аконную засаўку. «Думаю, беручы да ўвагі абставіны, мы можам увайсці без запрашання». Адзін за адным мы залезлі ў вялікую залу, імаверна тую самую, якую апісваў нам містер Мелас. Інспектар запаліў паліцэйскі ліхтар, і ў яго святле мы пабачылі двое дзвярэй, заслону, лямпу і калекцыю японскай зброі, якую апісваў перакладчык. На стале стаялі дзве шклянкі, пустая бутэлька брэндзі і недаедзеная вячэра. «Што гэта?» — раптам спытаў Холмс.
Мы застылі на месцы і прыслухаліся. Хрыплы стогн пачуўся нідзе над нашымі галавамі. Холмс выбег у вітальню. Страшны гук даносіўся з другога паверха. Холмс рынуўся наверх, за ім мы з інспектарам, а ззаду так хутка, як дазваляла яму камплекцыя, паспяшаў брат Холмса Майкрафт. На другім паверсе мы пабачылі трое дзвярэй. Гукі ішлі з-за тых, што былі пасярэдзіне. Манатоннае мычанне змянялася пранізлівым скавытам. Дзверы былі замкнутыя, але ключ тырчаў звонку. Холмс тут жа адчыніў і праз імгненне выскачыў з пакоя, трымаючыся горла. «Угарны газ!» – закрычаў ён. «Трэба пачакаць, каб выветрыўся». Зазірнуўшы ў сярэдзіну, мы пабачылі, што адзінай крыніцай святла ў пакоі быў слабы блакітны агеньчык, які мігцеў над мядзянай трыногай па цэнтры. Ад яго па падлозе разбягаліся ліловыя водбліскі, а ў паўзмроку пад імі мы пабачылі цьмяныя абрысы. Два чалавекі курчыліся каля сцяны. Нас ахутала воблака туману, ад якога мы пачалі задыхацца і кашляць. Холмс паляцыў па сходах да паддашка, каб праветрыць, а потым, кінуўшыся ў пакой, расчыніў акно і выкінуў трыногу ў сад. «Праз хвіліну можна будзе ўвайсці», – сказаў ён, хапаючы ротам паветра, калі зноў далучыўся да нас. «Дзе свечка?» «Запалка наўрад ці загарыцца ў такім паветры. Трымай яе пры ўваходзе, Майкрафт, трэба зараз жа выцягнуць іх адтуль. Хутчэй». Мы падляцелі да атручаных і выцягнулі іх на калідор. Абодва былі непрытомныя. Вусны ў іх пасінелі, твары распухлі, наліліся крывёю, вочы вылезлі з вачніц. Яны так змяніліся, што толькі па чорнай барадзе і мажной паставе мы пазналі грэка-перакладчыка, з якім усяго некалькі гадзінаў таму развіталіся ў клубе «Дыяген». Ён быў надзейна звязаны па руках і нагах, а на лобе віднеў гузак ад моцнага ўдару. Другі чалавек, таксама звязаны, быў высокі і вельмі змораны, з палоскамі пластыру на твары, якія складаліся ў гратэскны. Ён перастаў стагнаць, як толькі мы паклалі яго на падлогу, і мне хапіла аднаго позірку, каб зразумець, што да яго мы спазніліся. Аднак містер Мелас быў жывы, і менш чым праз гадзіну, выкарыстаўшы аміяк і брэндзі, я з радасцю пабачыў, што ён расплюшчыў вочы і што маёй руцэ ўдалося выцягнуць яго з таго змрочнага долу, якім збягаюцца ўсе сцежкі. Гісторыя, якую ён нам расказаў, была немудрагілістая і толькі пацвердзіла нашыя здагадкі. Наведаўшыся да яго, нервовы стары выцягнуў з рукава металёвы дручок і, пагражаючы забіць на месцы, скраў грэка другі раз. Выгляд галаварэза і яго неўратычны смех падзейнічалі на няшчаснага лінгвіста проста гіпнатычна. Таму падчас размовы з выкрадальнікам у яго трэсліся рукі і кроў адлівала ад твару. Яго даімчалі да Бекенхэма, і ён пераклаў другую размову з вязнем, драматычнейшую за першую, падчас якой каты палохалі ахвяру вокамгнанай смерцю, калі яна не выканае іх умоваў. Нарэшце, калі зразумелі, што грэка ім не запужаць, яны кінулі яго назад у вязніцу і, абвінаваціўшы Меласа ў здрадзе, пра якую даведаліся з абвесткі ў газеце, аглушылі яго ударам кія. З таго моманту Мелас нічога не памятаў. Ачуняўшы, ён пабачыў нас. Такая вось дзіўная справа грэка-перакладчыка, абставіны якой дагэтуль ахутаныя туманам. Наведаўшы джентльмена, які адказаў на абвестку, мы высветлілі, што няшчасная маладая дама паходзіць з заможнай грэцкай сям'і і што яна гасцявала ў Англіі ў сяброў. У іх доме яна сустрэла маладога чалавека на імя Гаральд Латымер, які займеў над ёй уладу і пераканаў уцячы з ім. Сябры Сафіі, спалоханыя тым, што адбылося, паведамілі пра ўсё яе брату ў Афінах, а потым цалкам адгарадзіліся ад здарэння. Брат, прыбыўшы ў Лондан, неасцярожна трапіў у палон да Латымера і яго таварыша, якога завуць Ілсан Кэмп, чалавека з цёмным мінулым. Гэтыя двое, пабачыўшы, што з прычыны поўнага няведання ангельскай чужынец у іх руках, трымалі яго ў няволі, голадам і катаваннямі прымушаючы адпісаць ім усю маёмасць ягоную і сястры. Паненка не ведала, што яе брат у тым жа доме, а пластыр на твар яму наляпілі, каб яна, выпадкова пабачыўшы яго, не пазнала. Але жаночае сэрца не падманеш маскіроўкай. Падчас першага візіту перакладчыка Сафія ўпершыню пабачыла брата і тут жа пазнала. Бедная дзяўчына, аднак, сама была ў палоне, у доме не было больш нікога, апроч фурмана і яго жонкі, бязвольных памагатых зладзеяў. Зразумеўшы, што іх таямніца раскрытая, а вязня не зламаць, два нягоднікі тэрмінова адмовіліся ад дома, які наймалі, і ўцяклі, адпамсціўшы напаследак таму, хто не падпарадкаўся ім, і таму, хто іх выдаў. Праз колькі месяцаў нам даслалі з Будапешта цікавую газетную выразку. У ёй вялося пра тое, як двух ангельцаў, што падарожнічалі ў кампаніі дамы,
напаткала гвалтоўная смерць. Іх зарэзалі, і венгерская паліцыя зрабіла выснову, што яны ўшчалі сварку, якая скончылася панажоўчынай. Аднак Холмс, наколькі я магу меркаваць, бачыць усё іначай. Ён дагэтуль перакананы, што, адшукаўшы грэцкую паненку, можна даведаецца, як менавіта яна адпамсціла за сябе і брата. Пераклала Марыя Мартысевіч. Марская дамова. Ліпень пасля маёй жаніцьбы быў адметны 3 цікавымі справамі, у якіх я меў гонар таварышаваць Шэрлаку Холмсу, вывучаючы яго метады. У маіх нататках яны маюць назвы «Другая пляма», «Марская дамова» і «Стомлены капітан». Першая з іх, аднак, закранае такія важныя інтарэсы і звязаная з такой колькасцю першых сям'яў каралеўства, што абнародаваць яе можна будзе толькі праз шмат гадоў. Але гэтая справа, як ніякі іншы трыумф Холмса, прадэманстравала каштоўнасць яго аналітычнага метаду і ўразіла тых, хто блізка з ім дачыняўся. Я дагэтуль заховаю амаль даслоўны запіс размовы, у якой ён асвятліў сапраўдную хаду падзеяў мсье Дзюбугу з парыжскай паліцыі і Фрыцу фон Вальдбауму, вядомаму дэтэктыву з Данцыга, якія змарнавалі шмат часу, ідучы па аблудным следзе. На жаль, нашае стагоддзе мусіць сысці ў нябыт, перш чым можна будзе безбоязна расказаць гэтую гісторыю. Між тым я перасоўваюся да нумара 2 ў маім спісе. Гісторыі, якая свайго часу таксама была справай нацыянальнай важнасці і вызначалася рысамі, што надалі ёй сапраўды унікальны характар. У школе я даволі блізка дачыняўся з маладым чалавекам па імені Персі Фэлпс. Ён быў маім аднагодкам, але вучыўся на 2 класы старэй за мяне. Гэта быў бліскучы вучань, лаўрэат усіх мах школьных узнагародаў. У выніку ён выйграў стыпендыю, якая дазваліла яму працягнуць зорную кар'еру ў Кембрыджы. Ён меў, наколькі я памятаю, вельмі удалае сваяцтва. Нават такія падшыванцы, як мы, ведалі, што яго родны дзядзька па Кудзелі, лорд Холтхёрст, выбітны палітык-кансерватар. Такая раскошная пратэкцыя, праўда, мала дапамагала яму ў школе. Наадварот, ганяць лордавага пляменнічка па крыкетным полі, лупячы яму па лытках драўлянымі калкамі для брамак, здавалася нам даволі займальнай справай. Але ў дарослым жыцці ўсё змянілася. Да мяне даходзілі чуткі, што выбітныя здольнасці, памножаныя на выключныя сувязі, прынеслі яму неабыякую пасаду ў міністэрстве замежных справаў. Потым я надоўга забыўся пра яго існаванне, пакуль у ліпені ён не нагадаў пра сябе наступным лістом. Брайарбрэ, Окінг, дарагі отцан. Вы, несумненна, памятаеце Фэлпса, якога ўсе звалі Апалонікам і які вучыўся ў 5 класе, калі вы дружа пераходзілі ў 3. Магчыма, вы нават чулі, што па дзядзькавай пратэкцыі я цяпер займаю пост у міністэрстве замежных справаў і што мой гонар і мая рэпутацыя пацярпелі ад няшчасця, якое так раптоўна паставіла крыж на маёй кар'еры. Няма сэнсу выкладаць дэталі той жахлівай падзеі пісьмова. Калі вы прымеце маю прапанову, я паведамлю вам іх асабіста. Я толькі што апамятаўся пасля разумовай гарачкі, якая прыкула мяне да ложка больш чым на 2 месяцы, і я дагэтуль моцна аслаблены. Ці не маглі б вы прывесці да мяне свайго сябра, містера Холмса? Я прагну пачуць, што ён думае пра маю справу, хоць паліцыя пераконвае, што ўсё магчымае ўжо зроблена. Калі ласка, прыязджайце з ім і як найхутчэй. Кожная хвіліна невядомасці цягнецца для мяне як гадзіна. Перадайце яму, што я не звяртаўся да яго раней не таму, што сумняваўся ў яго талентах, але таму, што быў у беспамяцтве пасля цяжкога прыступу. Цяпер я крыху ачуняў, хоць хвалявацца мне ўсё адно шкодна, бо гарачка можа вярнуцца. Я пакуль не адужаў на гэтулькі, каб трымаць пяро. Як вы бачыце, ліст я прадыктаваў. Абавязкова прывязіце Шэрлака Холмса. Ваш стары аднакашнік Персі Фэлпс? Мяне вельмі крануў гэты ліст, асабліва адчайныя просьбы майго таварыша прывесці да яго Холмса. Я быў так узрушаны, што ўзяўся б за гэтую справу, нават калі б яна была зусім цяжкай, але я ведаў, што Холмсу было да душы ўсё таямнічае. Таму ён дапаможа майму школьнаму таварышу з тым жа імпэтам, з якім той прыме дапамогу. Жонка пагадзілася са мной, што варта не марудзячы звярнуцца да Холмса. Таму адразу пасля сняданку я выправіўся ў дарогу, і ўжо праз гадзіну мяне ў які раз віталі старыя сцэны Бейкер-стрыт. Холмс сядзеў за працоўным сталом у халаце, заняты нейкім хімічным доследам. Над блакітным агеньчыкам бунзінавай гарэлкі плявалася парай вялікая выгнутая рэторта. Кроплі дыстыляту кандэнсаваліся ў 2-літровай мензурцы. Мой сябар ледзь зірнуў на мяне, калі я ўвайшоў, і я, адчуўшы важнасць эксперыменту, застаўся чакаць у фатэлі.
Холмс запускаў пальцы то ў адну рэторту, то ў іншую, здабываючы адтуль кроплі шкляным пінцэтам і нарэшце паставіў на стол прабірку з вынікам доследу. У правай руцэ ён трымаў кавалачак лакмусавай паперкі. «Вы зайшлі ў вырашальны момант, Уотсан», — сказаў ён. «Калі паперка застанецца сіняй, усё ў парадку. Калі зробіцца чырвонай, памрэ чалавек». Ён пагрузіў лакмус у прабірку і тут жа выцягнуў яго назад афарбаваным у цёмны брудна-малінавы колер. «Ха, так я і думаў», — усклікнуў ён. «Праз хвіліну, Уотсан, я буду да вашых паслугаў». Тытунь у персідскай пантофлі. Ён павярнуўся да пісьмовага стала і нашкрабаў некалькі тэлеграмаў, якія тут жа ўручыў пасыльнаму. Потым бухнуўся ў фатэль насупраць мяне і падцягнуў да сябе калені, абхапіўшы рукамі доўгія худыя лыткі. «Трывіяльненькае забойства», — сказаў ён. «Я спадзяюся, вы прынеслі мне штосьці больш займальнае. Ваш выгляд проста звястуе нейкае злачынства, Уотсан. Што там у вас?» Я ўручыў яму ліст, які ён прачытаў вельмі пільна. «Інфармацыі няшмат», — зазначыў ён, вяртаючы мне аркуш. «Увогуле ніяк, ну чаму ж? Вельмі цікавы почырк. Але гэта не ягоны почырк, менавіта. Пісала жанчына. Магу паклясціся, почырк мужчынскі», — усклікнуў я. «Жаночы, мой дружа, прычым гаворка пра жанчыну з рэдкім характарам. Ведаеце, у самым пачатку расследавання карысна ведаць, што кліент цэсна звязаны з кімці, хто невядома на добрае ці на злое, мае такі выключны нораў. Я ўжо заінтрыгаваны. Калі вы гатовыя, мы зараз жа выпраўляемся ва Уокінг. Хочацца на ўласныя вочы пабачыць гэтага вашага дыпламата, які трапіў у нерад, і яго даму, якой ён надыктоўвае пошту. Мы акурат паспелі на першы цягнік з Ватерлоа, і менш чым праз гадзіну нас віталі яліны і верасы Окінга. Брайербрэ аказаўся вялікім маёнткам пасярод прасторнага парка за некалькі хвілінаў хады ад станцыі. Мы ўручылі візітоўкі лёкаю і нас правадзілі ў элегантна мэбляваную гасцёйню. Неўзабаве да нас выйшаў таўставаты джентльмен, які прыязна прывітаў нас. Яму было далёка за 30, але чырвоныя шчокі і вясёлыя агеньчыкі ў вачах рабілі яго падобным да пухленькага гарызлівага падлетка, якім, мусіць, ён і быў калісьці. «Як я рады, што вы прыйшлі», — сказаў ён, горача рукаючыся з намі. «Персі пытаецца пра вас з самага ранку. Ах, бедны хлопец, хапаецца за любую саломінку. Яго бацькі прасілі мяне сустрэць вас, бо любая згадка пра тое здарэнне для іх невыносная». «Мы пакуль зусім нічога не ведаем», — сказаў яму Холмс. «Мяркую, вы не кроўны сваяк Фэлпсаў». Наш новы знаёмы здзівіўся, але потым апусціў вочы долу і расмяяўся. «Ну, канечне, вы пабачылі ініцыялы Джеш-Ік на лацкане пінжака. А я быў падумаў, вы геній. Джозеф Харрысан мяне завуць, Персі, жаніх маёй сястры Эні. Так што я зраблюся сваяком Фэлпсаў праз іхны шлюб. Вы знойдзеце сястру ў пакоі хворага. Яна была яго неадлучнай сядзелкай 2 месяцы. Я думаю, нам лепей пайсці да яго, ён месца сабе не знаходзіць. Пакою, які нас правялі, быў на першым паверсе, як і гасцёўня. Гэта было нешта сярэдняе паміж кабінетам і спальняй. У кожным куце стаялі вазы з дыхтоўнымі букетамі. Малады чалавек, бледны і зняможаны, ляжаў на канапе побач з адчыненым акном, праз якое ў пакой урываліся водары саду і духмянае летняе паветра. Побач з ім сядзела маладая жанчына, якая паднялася, убачыўшы нас. «Мне выйсці, Персі?» — спыталася Яна. Ён сціснуў яе руку, спыняючы. «Рады бачыць, Уотсан». Зычліва сказаў ён. «Я б у жыцці не пазнаў вас пад гэтымі вусамі, ды і я, як вы бачыце, моцна змяніўся. А гэта, трэба думаць, ваш знакаміты сябар, містер Шерлак Холмс». Я прадставіў іх парай кароткіх фразаў, і мы селі. Таўставаты джентльмен пакінуў нас, але яго сястру ўсё яшчэ стрымлівала рука хворага. Гэта была эфектная жанчына з крыху прыземістай фігураю, але прыгожай аліўкавай скурай, вялікімі цёмнымі італьянскімі вачыма і густымі чорнымі валасамі. На такім выразным фоне белы твар яе жаніха выглядаў яшчэ больш спакутаваным. «Каб не марнаваць вашага часу», — сказаў, спрыўздымаючыся на канапе, «адразу перайду да справы. Я быў шчаслівым паспяховым чалавекам, містер Холмс, без 5 хвілінаў жанатым, калі раптоўнае і жахлівае няшчасце зруйнавала маю бясхмарную будучыню. Магчыма, вы ўжо ведаеце ад Уотсана, што я быў чыноўнікам міністэрства замежных справаў і, дзякуючы пратэкцыі майго дзядзькі, лорда Холтхёрста, хутка прасунуўся па кар'ернай лясвіцы. Калі пасля апошніх выбараў дзядзька зрабіўся міністрам, ён даверыў мне некалькі адказных місій. Я бліскуча выканаў кожную з іх, таму ён не сумняваўся ў маёй кампетэнцыі. 2,5 месяцы таму, калі дакладней, 23 траўня,
Ён запрасіў мяне ў свой кабінет і, пахваліўшы за добрую службу, паведаміў, што мае для мяне новае адказнае даручэнне. «Вось», — сказаў ён, выцягваючы з бюро шэры скрутак папіраў, «арыгінал сакрэтнай дамовы паміж Брытаніяй і Італіяй. Некаторыя чуткі, пра якую, на жаль, ужо пратачыліся ў газеты. Вельмі важна захаваць у сакрэце ўсе дэталі гэтага дакумента. Амбасады Францыі і Расіі заплацілі б вялізныя грошы, каб толькі ведаць змест дамовы. Паперы пакідаюць мой кабінет толькі таму, што тэрмінова неабходна іх копія. Ваш працоўны стол замыкаецца на ключ. Так, сэр. Вазьміце гэтую дамову і схавайце ў стале. Я распараджуся, каб вам дазволілі затрымацца пасля працы, так што вы зможаце спакойна, без лішніх вачэй перапісаць усё. Скончыўшы, замкніце арыгінал і копію сталі, а назаўтра верніце іх мне. Я ўзяў паперы і... Я вас перапыню, сказаў Холмс. Вы размаўлялі сам-насам? Так, у вялікім памяшканні 10 на 10 метраў. Вы стаялі ў цэнтры? Так, практычна. Гаварылі ціха? Мой дзядзька заўсёды гаворыць прыцішаным голасам, а я і 3 словаў не прамавіў. «Дзякуй», — сказаў Холмс, заплюшчваючы вочы. «Працягвайце, калі ласка». Я пачаў дакладна выконваць інструкцыі дзядзькі. Пачакаў, пакуль усе іншыя службоўцы пакінуць міністэрства. Адзін з іх, Чарльз Гаро, крыху затрымаўся, нешта дарабляючы, таму я пакінуў яго ў кабінеце і схадзіў павячэраць. Калі я вярнуўся, яго ўжо не было. Мне карцэла як найхутчэй выканаць заданне, бо я ведаў, што містер Харрысан, з якім вы ўжо пазнаёміліся, быў у Лондане і збіраўся ва Уокінг на цягніку аб 11 вечара. Я вельмі хацеў паспець на гэты цягнік разам з ім. Вярнуўшыся, я праглядзеў дамову і пераканаўся, што мой дзядзька ні на каліва не перабольшыў яе выключнасці. Не паглыбляючыся ў дэталі, магу сказаць, што яна вызначала стаўленне Великабрытаніі да Траістага саюза і пазіцыю, якую нашая дзяржава зойме, калі французскі флот пераможа італьянскі ў справе ўплыву на міжземным моры. Дамова датычыла выключна марскіх справаў. У канцы я пабачыў подпісы высокіх палітыкаў. Я скончыў чытаць і тут жа ўзяўся перапісваць пагадненне. Гэты даўжэзны дакумент быў складзены па-французску і меў 26 асобных параграфаў. Я пісаў так хутка, як мог, але ад 9 перапісаю толькі 9 параграфаў. Паспець на цягнік ніяк не выпадала. Мяне хіліла ў сон, галава гудзела. Часткова віной таму была вечера, але даваўся ў знакі і доўгі працоўны дзень. Філіжанка кавы магла падмацаваць мяне. Швейцар усю ноч дзяжурыць у маленькім закутку, пад сходамі на першым паверсе і звычайна гатуе каву на спіртоўцы службаўцам, якія затрымліваюцца на працы. Таму я пазваніў, каб ён падняўся ў мой кабінет. На маё здзіўленне на выклік прыйшла пажылая жанчына, вялікая з грубымі рысамі твару ў фартуху. Яна прадставілася жонкай швейцара, і я загадаў ёй зварыць кавы. Я перапісаў яшчэ 2 параграфы і тады, адчуўшы, што зусім засынаю, падняўся і прайшоўся па кабінеце, каб размяць ногі. Каву яшчэ не прынеслі, і мне карцэла даведацца, чаго яны там марудзяць. Адчыніўшы дзверы, я выправіўся шукаць жанчыну. Кабінет, у якім я працаваў, знаходзіцца ў тарцы простага цёмнага калідора. Ён вядзе да сходаў, унізе якіх сядзіць пасыльны. Пасярэдзіне сходы разбівае напалам невялічкая пляцоўка, ад якой направа адыходзіць іншы калідор. Ён вядзе да іншых сходаў. Гэтыя другія сходы вядуць да бакавых дзвярэй, праз якія ў міністэрства трапляе прыслуга, а таксама некаторыя чыноўнікі, якія прыходзяць на працу з боку Чарльз-стрыт. Вось я накрэсліў схему будынка. «Дзякуй, гэта ясна мне з вашых словаў», — сказаў Холмс. Але гэта вельмі важны момант. Я спусціўся па сходах у вестыбюль, дзе пабачыў швейцара. Той спаў у сваім закутку, а на спіртоўцы выкіпаў чайнік. Я зняў чайнік і задзьмуў спіртоўку, бо кіпень ужо выплюхваўся на падлогу. Потым выцягнуў руку і быў гатовы ўжо разбудзіць швейцара, які гучна хроп. Але тут, што ёсць моцы, зазвінеў званок над яго галавой, і ён падскочыў як абвараны. «Містер Фелпс, сэр», — сказаў ён, агаломшана гледзячы на мяне. Я спусціўся, каб пабачыць, ці гатовая мая кава. «Я гатаваў ваду і засну, сэр». Ён зірнуў на мяне, а потым на званок, што ўсё яшчэ дрыжэў над яго галаваю, з замяшаннем на твары, якое ўсё нарастала. «Калі вы тут, сэр, то хто звоніць у званок?» «Званок», — выгукнуў я. «Які гэта званок?» «З вашага кабінета». Сэрца мне абдало холадам. Значыць, нехта быў на маім працоўным месцы, дзе на стале ляжала сакрэтная дамова. Я маланкай паляцеў вверх па сходах і пасля па калідоры. Я не пабачыў ні душы, містер Холмс.
Мой службовы кабінет быў пусты. Рэчы заставаліся на тых месцах, дзе я іх пакінуў. Вось толькі даваранамныя паперы выпарыліся са стала. Копія была на месцы, а арыгінал знік. Холмс выпрастаўся на крэсле і пацёр рукі. Я бачыў, што загадка прыйшлася яму даспадобы. «І што ж вы тады зрабілі?» – правуркатаў ён. Я адразу сцяміў, што злодзей падняўся ў кабінет па бакавых сходах. Бо калі б ён пайшоў іншай дарогай, я абавязкова сустрэў бы яго. Вы ўпэўненыя, што ён у гэты час не прытаіўся недзе ў кабінеце або не схаваўся ў нетрах калідора, які вы апісалі як цёмны? Выключана. Нягодніка не магло быць ні ў кабінеце, ні ў калідоры. Там проста няма дзе хавацца. Працягвайце, калі ласка. Швейцар, пабачыўшы мой збялелы твар, зразумеў, што справы кепскія, і падняўся наверх следам за мною, так што мы ўдваіх кінуліся ў пагоню па калідоры, а потым па прыступках, якія вялі на Чарльз-стрыт. Дзверы знізу былі зачыненыя, але не замкнёныя. Расчыніўшы іх, мы вылецелі вонкі. Я ясна памятаю, што ў гэты момант гадзіннік на суседняй вежы прабіў 3 разы. Было без 15:10. «Гэта неймаверна важная дэталь», – сказаў Холмс, робячы зацэмку на манжэце. Ноч была вельмі цёмнай, падаў дробны цёплы дождж. Чарльз-стрыт была бязлюднаю, але па вуліцы Айтхол рухалася, як заўсёды, шмат экіпажаў. Мы, як былі, без капелюшаў і палітонаў, кінуліся па ходніку і ў дальнім канцы вуліцы знайшлі патрульнага канстэбля. «Адбыўся крадзеж», – выдыхнуў я. «Неймаверна, каштоўны дакумент быў скрадзены з міністэрства. Вы бачылі каго-небудзь падазронага?» «Я стаю тут 15 хвілінаў, сэр», – сказаў ён. «І мяне прамінула толькі жанчына, высокая, сталага веку ў пэйслівскім шалі». «А гэта ўсяго толькі мая жонка», – усклікнуў швейцар. «А больш нікога не было?» «Нікога». «Значыць, злодзей пайшоў іншай дарогай», – закрычаў стары, тузаючы мяне за рукаво. Але я так не думаў. Тое, як ён спрабаваў павесці мяне ў іншы бок, толькі ўзмацніла падазрэнні. «Куды яна пайшла?» – закрычаў я. «Не ведаю, сэр. Я проста бачу яе на ходніку, але ў мяне не было падставаў сачыць за ёю. Я толькі заўважыў, што яна спяшаецца». «Калі яна прайшла?» «О, усяго пару хвілінаў як. Не больш за 5? Так, 4-5 хвілінаў таму». «Вы толькі час губляеце, сэр», – закрычаў швейцар. «Нельга марнаваць ні хвіліны. Клянуся вам, мая старая ні пры чым, бяжым на іншы канец вуліцы». «Ну, не хочацца, я сам пабягу», і кінуўся ў супрацьлеглы бок. Але я пабег за ім і схапіў за рукаво. «Дзе ваш дом?» – спытаўся я. «Айві Лейн, 16, у Брыкстане», – быў адказ. «Але гэта нас ні да чаго не прывядзе, містер Фелпс. Трэба тэрмінова праверыць іншы бок вуліцы». Паслухаўшыся яго парады, мы б нічога не страцілі. Разам з паліцэйскім мы кінуліся наперад, але пабачылі толькі экіпажы і людзей, якія спяшаліся знайсці прытулак ад дажджу гэтым золкім вечарам. Не было разявакаў, якія маглі б паведаміць, што бачылі кагосьці падазронага. Тады мы вярнуліся ў міністэрства і безвынікова абследавалі калідор і сходы. Калідор быў высланы мяккім лінолеумам, на якім адбіваюцца ўсе сляды. Мы вывучылі кожны лапік, але там ніхто не наследзіў. Дождж ішоў увесь вечар, недзе з 7. Чаму ж тады жанчына, якая ўвайшла ў ваш кабінет а 9, не пакінула брудных слядоў? Я рады, што вы гэта заўважылі. Мне самому было вельмі цікава, чаму. Выявілася, што прыбіральчыцы звычайна здымаюць боты ў закутку швейцара, пераабуваючыся ў зменны абутак. Што ж, разумела, значыць, не было слядоў, нягледзячы на мокрае надвор'е, падзеі інтрыгуюць усё болей. Што вы рабілі далей? Мы аглядзелі кабінет. Не знайшлі ніякіх сакрэтных выхадаў, а вокны там высока не менш за 10 метраў ад падлогі. Большасць з іх была замкнёная з сярэдзіны. Ніякага лазу, усё засцілае дыван, звычайная пабеленая столь. Я магу паклясціся жыццём. Той, хто скраў дамову, увайшоў праз дзверы. Вы правялі камін. Там няма каміна, толькі печка. Званок звісае на вяроўцы справа каля майго працоўнага месца. Той, хто пазвані, мусіў падысці да стала, каб зрабіць гэта. Але навошта злодзею званіць у званок? Гэта ва ўсёй справе самае незразумелае. Без сумневаў тое, што адбылася, вас шакавала. Які быў наступны крок? Я думаю, вы абследавалі кабінет на прадмет сляду, якія мог пакінуць злачынца. Недакурак, шпілька, згубленая пальчатка, нешта яшчэ. Нічога такога, ніякага паху. Мы не звярнулі ўвагі. Ах, лёгкі водар тытуню быў бы добрай зачэпкай у гэтай справе. Сам я не куру, таму, думаю, нават няўлоўны тытунёвы пах не абмінуў бы мяне. Так што злодзей не пакінуў па сабе ніякіх слядоў. Адзінай хімернай зачэпкай было тое, што жонка швейцара, місіс Тэнджы,
паспешліва пакінула міністэрства. Швейцар патлумачыў, маўляў, жонка зайсёды вярталася дадому ў такі час. Мы з паліцэйскім вырашылі, што найлепей будзе затрымаць жанчыну да таго, як яна пазбавіцца папіраў, калі гэта яна іх скрала. Тым часам наш сігнал трывогі дайшоў да Скотланд-Ярда, і містер Форбс, дэтэктыў, нарэшце з'явіўся і досыць энергічна ўзяўся за справу. Мы нанялі двухколку і праз нейкія паўгадзіны былі па ўказаным нам адрасе. Дзверы адчыніла дзяўчына, якая назвалася старэйшай дачкай місіс Тэнджы. Яе маці яшчэ не вярнулася, таму уладкаваліся ў пярэднім пакоі, каб пачакаць яе. Праз 10 хвілінаў у дзверы пастукалі, і тут мы зрабілі адну сур'ёзную памылку, якой я не магу сабе дараваць. Замест таго, каб самім адчыніць дзверы, мы дазволілі дачцэ гэта зрабіць. Данесліся яе словы. «Мама, цябе чакаюць 2 джентльмены». І мы тут жа пачулі, як нехта ўцякае па калідоры. Форбс кінуўся да дзвярэй, і мы ўварваліся ў задні пакой. З выгляду кухню, але жанчына нас апярэдзіла. Яна дзёрзка глядзела на нас, і раптам, калі яна пазнала мяне, яе твар набыў выраз неймавернага здзіўлення. «Божа, дык гэта ж містер Фэлпс з міністэрства!» – закрычала старая. «Пачакайце, а за каго вы нас прынялі? Што пачалі ўцякаць?» «Я думала, вы прыйшлі апісваць маёмасць», – сказала Яна. «У нас выйшла непаразуменне з адным гандлярам». «Гучыць непераканаўча», – адказаў Форбс. «У нас ёсць падставы падазраваць, што вы скралі важныя паперы з міністэрства і кінуліся сюды, каб схаваць іх. Вам трэба прайсці з намі ў Скотланд-Ярд дзеля вобшуку». Дарма яна пратэставала і супраціўлялася. Падалі паліцэйскі экіпаж, і мы пагрузіліся ў яго разам з ёю. Перад ад'ездам мы праверылі камін на кухні, каб пераканацца, што яна не знішчыла паперы, пакуль заставалася сама. Але ніякага попелу або абгарэлай паперы не знайшлі. Тады мы прыехалі ў Скотланд-Ярд, і яе даглядзела спецыяльная жанчына. Я мучыўся ў агоніі невядомасці, пакуль жанчына не вярнулася, каб адрапартаваць, што папіраў няма. Тады я ўпершыню напоўніцу адчуў жахлівасць сваёй сітуацыі. Дагэтуль я актыўна дзейнічаў, і дзеянні заглушалі думкі. Я так адчайна спадзяваўся вярнуць дамову, што зусім не думаў, што адбудзецца, калі мне не ўдасца яе адшукаць. Але цяпер рабіць больш не было чаго, і я меў час узважыць сваё становішча. Яно было катастрафічным. Сан можа пацвердзіць вам. У школе я быў нервовым, уражлівым хлопчыкам, такім ужо нарадзіўся. Я падумаў пра дзядзьку, пра яго калег з кабінета міністраў, пра сорам, якім я пакрыў яго галаву, пра тое, як зганьбіў сябе, зганьбіў калег, зганьбіў блізкіх. Ну і што? Што я стаў ахвярай незвычайнага здарэння. Калі закранутыя дыпламатычныя інтарэсы, няшчасны выпадак, неапраўданне. Мне прыйшоў канец, бесслаўны і безнадзейны. Я не кантраляваў сябе. Магчыма, са мной здарылася істэрыка. Я цьмяна згадваю, што мяне атачыла група паліцэйскіх, спрабуючы ўтаймаваць. Адзін з іх адвёз мяне на Ватерлоа і пасадзіў на цягнік да Окінга. Здаецца, паліцэйскі збіраўся ехаць са мной, але нас пабачыў доктар Ферре, мой сусед, які ехаў тым жа цягнікам. Доктар заапекаваўся мною, і гэта было дарэчы, таму што на станцыі са мной здарыўся прыпадак, і калі мяне прывезлі дадому, я бушаваў як пацыент псіхіятрычнай лякарні. Можаце явіць, у якім усе былі стане, калі доктар пазваніў у дзверы і перадаў мяне родным. Бедныя Эні і маці былі проста ў роспачы. Доктар Ферре ў агульных рысах расказаў ім, што здарылася, са словаў паліцэйскага, які прывёз мяне на вакзал, і яго гісторыя не абяцала нічога добрага. Было зразумела, што я захварэў, і надоўга. Таму Джозефа тут жа выселілі з яго мілай спальні, і яна зрабілася маім лазарэтам. Тут я праляжаў, містер Холмс, 2 месяцы і 7 дзён у беспамятстве разумовай гарачкі. Калі б не клопаты міс Харрысан і догляд доктара, вы б цяпер са мной не гаварылі. Эні сядзела са мной у дзень, а нанятая сядзелка замяняла яе ўночы, бо мае прыпадкі рабілі мяне абсалютна бездапаможным. Мой розум пакрысе яснеў, але толькі 3 дні таму я прыгадаў, што адбылося. Часам я хачу, каб памяць да мяне не вярталася. Ачуняўшы, я адразу даслаю тэлеграму містеру Форбсу, які вёў маю справу. Ён прыехаў, каб сказаць, што паліцыя зрабіла ўсё магчымае, але на след напасці не ўдалося. Швейцара і яго жонку правяралі і дапытвалі, але безвынікова. Тады падазрэнні паліцыі ўпалі на маладога Гаро, які, як памятаеце, застаўся тым вечарам у кабінеце пасля працы. Гэтая яго затрымка і французскае прозвішча былі адзінымі зачэпкамі,
Але ж я не пачынаў працаваць, пакуль ён не сышоў, а хоць яго далёкія продкі і былі беглымі гугенотамі, ён такі ж патрыёт Англіі, як вы або я. Паліцыя не знайшла нічога, што паказвала б на яго віну, таму расследаванне заглухла. Я звяртаюся да вас, містер Холмс, бо вы мая апошняя надзея. Калі вы не дапаможаце, я ніколі не вярну сабе добрага імені. Хворы адкінуўся на падушкі, зняможаны такім доўгім аповедам, а ягоная сядзелка наліла яму ў шклянку лекаў, каб падтрымаць яго сілы. Холмс сядзеў моўчкі, адкінуўшы назад галаву і заплюшчыўшы вочы. Старонняму чалавеку магло падацца, што ён зусім не слухае, але я ведаў, такая яго поза кажа пра найглыбейшае засяроджанне. «Вы так падрабязна выклалі вашую справу», – нарэшце прамавіў ён, што ў мяне засталося зусім няшмат пытанняў. Найважнейшае з іх, вядома ж, такое. Ці казалі вы хоць камусьці, што збіраецеся выканаць звышсакрэтнае заданне? Нікому. Нават міс Харрысан? Не. Я не быў ва Вокінгу пасля таго, як атрымаў дакументы і ўзяўся іх капіяваць. І ніхто з вашых блізкіх выпадкам не заходзіў, каб пабачыцца з вамі? Ніхто. Ці ведае нехта з іх, як прайсці ў ваш кабінет? Так, усе мае хатнія бывалі ў мяне на працы. Але зразумела, калі вы не казалі нікому пра дамову, капаць у гэтым напрамку не мае сэнсу. Я нікому нічога не казаў. Вы ведаеце што-небудзь пра швейцара? Толькі тое, што ён адстаўны салдат. Якога палка? Здаецца, я чуў, што Колдстрымскай гвардыі. Дзякуй падрабязнасці мне без сумневу дасць Форбс. Паліцыя выдатна збірае факты, хоць не заўсёды ўмее скарыстацца імі. Якая мілая кветка. Ён прайшоў міма канапы да адчыненага акна, падняў паніклую кветку мускуснай ружы і пачаў разглядаць дыхтоўнае спалучэнне малінавага і зялёнага. Для мяне гэта было новай праявай ягонага характару. Я ніколі не заўважаў за ім асаблівай увагі да жывой прыроды. «Ніякая іншая сфера не мае такой патрэбы ў дэдукцыі, як рэлігія», – сказаў ён, абапіраючыся спінай на аканіцы. «Калі зірнуць на рэлігію рацыянальна, яна можа падацца дакладнай навукай. Нашая найвышэйшая вера ў боскую волю увасобленая ў кветках. Усё іншае – нашая фізіка, нашая псіхіка, наш рацыён – першасныя патрэбы існавання. Але гэтая ружа збыткоўная. Яе вадар, яе колеры ўпрыгожваюць жыццё, але ў іх няма ніякай патрэбы. Гэтая непрактычная прыгажасць – праява найвышэйшай ласкі. Таму, паўтаруся, кветкі даюць нам вялікую надзею». Персі Фелпс і яго сядзелка са здзіўленнем выслухалі тыраду Холмса, і на іх тварах праступіла вялікае расчараванне. А ён тым часам задуменна круціў ружу між пальцаў. Прайшло некалькі хвілінаў, перш чым маладая ледзі наважылася перапыніць маўчанне. «Ці ёсць хоць нейкі шанец разблытаць гэтую таямніцу, містер Холмс?» – крыху рэзка спытала яна. «А таямніцу?» – здрыгануўшыся, адказаў Холмс. Ён нібы спусціўся за блока, у якіх толькі што лунаў. «Ну, не паспрачаешся, ваш выпадак надзвычай цёмны, але я даю вам слова, што паспрабую ва ўсім разабрацца і выкажу вам свае здагадкі. Заўважылі нейкія зачэпкі. Вы прадставілі мне іх 7, але зразумела, трэба праверыць кожную, каб ацаніць іх вартасць. Вы падазраеце каго-небудзь, я падазраю сябе. Што? У тым, што зрабіў занадта хуткія высновы. Што ж, вяртайцеся ў Лондан і праверце вашыя зачэпкі. Гэта выдатная парада, міс Харрысан, сказаў Холмс, падымаючыся. Я думаю, Уотсан, так мы з вамі і зробім. Але не суцяшайце сябе фальшывымі спазяваннямі, містер Фелпс. Справа вельмі і вельмі непростая. У мяне не будзе ні хвіліны спакою, пакуль я не пабачу вас зноў, ускрыкнуў дыпламат. Што ж, я прыеду заўтра тым жа цягнікам, але хутчэй за ўсё не змагу паведаміць вам нічога новага. Але малю, прыязджайце, ускрыкнуў наш кліент. Мяне вяртае да жыцця ўжо тое, што мы не сядзім, склаўшы рукі. Дарэчы, лорд Холдхорст даслаў мне ліст. О, і што ён напісаў? Яго тон быў халодны, але не суворы. Падазраю, што мая цяжкая хвароба стрымала ад жорсткасці. Ён паўтарыў, што адбылася надзвычай непрыемнае здарэнне і дадаў, што міністэрства не зробіць ніякіх крокаў адносна маёй будучыні. Пад гэтым маецца на ўвазе, зразумела, адстаўка, пакуль маё здароўе не палепшыцца і я не змагу выправіць сумныя наступствы сваіх дзеянняў. Што ж, яго рэакцыя была ўзважанай і тактоўнай, сказаў Холмс. Едзем, Уотсан. У горадзе нас чакае шмат працы. Джозеф Харрысан адвёз нас на станцыю, і хутка мы ўжо трэсліся ў Портсмутскім экспрэсе. Холмс паглыбіўся ў думкі і не прамавіў ні слова, пакуль мы не прамінулі станцыю Клэпхем. Даволі займальна вяртацца ў Лондан па адной з гэтых ліній, працягнутых над горадам так, што можна бачыць будынкі з гары.
Я вырашыў, што ён жартуе, бо краявід адкрываўся даволі непрывабны. Але тут Холмс патлумачыў, што мае на ўвазе. Зірніце на гэтыя вялізныя адасобленыя глыбы гмахаў, якія вытыркаюцца над шыферам, нібы цагляныя выспы ў свінцовым моры. Школы-інтэрнаты. Маякі, мой дружа, сігнальныя вышкі будучыні, капсулы з сотнямі выдатных зірнеек, з якіх вырасце новая, мудрэйшая, лепшая Брытанія. Я спадзяюся, гэты Фэлпс не аматар выпіць? Думаю, не. І я таго ж меркавання, але неабходна ўлічыць усе варыянты. Д'ябал хаваецца ў надта глыбокай вадзе, і вялікае пытанне, ці ўдасца нам выцягнуць яго на бераг. Што вы скажаце пра міс Харысан? Гэта дама з моцным характарам. Так, але ў добрым сэнсе слова, калі я не памыляюся. Яна і яе брат – адзіныя дзеці фабрыканта металічных вырабаў аднекуль з Нортумберленду. Фэлпс пасватаўся да яе падчас падарожжа мінулай зімою, і яна прыехала, каб пазнаёміць блізкімі ў суправаджэнні брата. Потым Фэлпс ахапіў удар, і яна засталася, каб даглядаць каханага, а яе брат Джозеф, пачуваючыся цалкам нязмушана, застаўся разам з ёю. Я здабыў сякую такую інфармацыю, як вы бачыце, але трэба працягнуць розшукі. Мае пацыенты. О, калі вашыя справы здаюцца вам цікавейшымі за мае, пачаў Холмс крыху пакрыўджана. Я збіраўся сказаць, што мае пацыенты выдатна абыдуцца без мяне дзень або два, бо гэта самы спакойны час году. Выдатна. Мой сябар зноў быў у гуморы. Тады вы складзяце мне кампанію. Я думаю, спярша трэба нанесці візіт Форбсу. Магчыма, ён узброіць нас нейкімі фактамі, перш чым мы зразумеем, з якога боку падступіцца да нашай загадкі. Вы казалі, у вас ёсць версія. Так, іх некалькі, але толькі расследаванне дапаможа нам спыніцца на нейкай адной. Найцяжэй разблытаць злачынствы, ад якіх нікому няма карысці. Нашае ж прыносіць карысць і вялікую. Каму? Амбасадару Францыі, амбасадару Расіі, а таксама любой асобе, якая можа прадаць паперы аднаму ці другому. Да таго ж ёсць лорд Холтхёрст. Лорд Холтхёрст? Чаму не? Дзяржаўны муж вельмі нават можа аказацца ў сітуацыі, калі не будзе надта шкадаваць пра выпадковую страту важнага дакумента. Нават такі годны муж, як лорд Холтхёрст. Мы не маем права адпрэчваць нават самую маленькую імавернасць. Трэба сёння ж наведаць высакароднага лорда, паглядзім, што ён зможа расказаць. Дарэчы, я ўжо зрабіў сёе той па дарозе ў Лондан. Калі вы паспелі, я даслаў тэлеграмы са станцыі Эвокінг ва ўсе вечаровыя газеты Лондана. Неўзабаве там з'явіцца абвестка. Ён паказаў мне аркуш, вырваны з нататніка. На ім алоўкам было накрэмзана наступнае. Прэмія ў 10 фунтаў. Кэбмена, які высадзіў пасажыра каля ці непадалёк ад Міністэрства замежных справаў з боку Чарльз-стрыт у 9:45 вечара 23 траўня, просяць звярнуцца на Бейкер-стрыт 221-Б. Вы ўпэўненыя, што злодзей прыехаў у Кэбе? Калі нават не, шкоды не будзе. Але калі містер Фэлпс не памыляўся, сцвярджаючы, што ў калідоры і кабінеце няма дзе схавацца, то невядомы прыйшоў з вуліцы. А калі ён прыйшоў з вуліцы ў такую дажлівую ноч і не пакінуў слядаў на падлозе, абследаванай праз некалькі хвілінаў пасля здарэння, то яго прывёз Кэб. Так, я думаю, Кэб – гэта найбольш лагічна. Гучыць праўдападобна. Гэта і ёсць адна з зачэпак, пра якую я казаў. Яна можа даць всякі такі плён. І потым ясна званок – гэта ключавы момант усёй справы. Хто звініў у званок? Гэта зрабіў злодзей дзеля куражу? Або гэта зрабіў хтосьці, хто быў са злодзеем і хацеў нашкодзіць яму? Або гэта адбылося выпадкова? Або ён ізноў замаўчаў, занурыўшыся ў глыбокія і напружаныя развагі, як і дагэтуль? Але паколькі я добра навучыўся адгадваць настрой майго сябра, мне здалося, што яго азарыла нейкая новая здагадка. Мы прыбылі на станцыю 3:20 і, хуценька перакусіўшы ў буфеце, нарэшце рушылі да Скотланд-Ярда. Холмс паперадзіў Форбса тэлеграмай, і той быў гатовы прыняць нас. Маленькі, падобны да ліса чалавек з рэзкімі, але прыёмнымі рысамі твару. Ён сустрэў нас даволі холадна, асабліва калі мы агучылі мэту нашага візіту. «Я ўжо чуў пра вашыя метады, містер Холмс», – саркастычна сказаў ён. «Вы заўсёды з гатоўнасцю карыстаецеся фактамі, сабранымі паліцыяй, а потым спрабуеце самастойна раскрыць справу, прысабечваючы все заслугі». «Наадварот», – сказаў Холмс, – «з апошніх маіх 50 трох справаў толькі ў 4 усплыла маё імя, а 49 прыпісала сабе паліцыя. Не вашая віна, што вы гэтага не ведаеце, бо вы малады і зялёны, але калі хочаце добра сябе зарэкамендаваць на новай для вас пасадзе, вам лепш працаваць са мной, а не супраць мяне.
Я не адмоўлюся ад пары падказак з вашага боку, сказаў Форбс, зайважна памякчэўшы. Я пакуль што ні на каліва не прасунуўся ў расследаванне. Што вы зрабілі? Мы праверылі Тэнджы, швейцара. Ён пакінуў гвардыю з добрай характарыстыкай, ніякіх падазрэнняў не выклікае. Яго жонка, аднак, не ўнушае даверу. Я перакананы, яна ведае пра справу больш, чым здаецца. Яе вы праверылі? За ёй сачыла ад нашых жанчын. Місіс Тэнджы выпівоха, і наша агентка двойчы набліжалася да падазраванай, калі тая была пад мухай, але нічога не змагла з яе выцягнуць. Я чуў, іх дом наведваюцца крэдыторы? Так, але з імі расплаціліся. Адкуль сям'я ўзяла грошы, нічога падазронага. Швейцар выплаціў з заробку. Мы не знайшлі ніякіх доказаў таго, што яны разбагацелі. Як місіс Тэнджы тлумачыць тое, што паднялася ў кабінет, калі містер Фэлпс пазваніў наконт кавы, сказала, што яе муж быў надта стомлены і яна хацела даць яму палёгку. Ну, гэта добра стасуецца з тым, што праз пэўны час яго заспелі спячым на службовым месцы, так што падазрэнне тут выклікае толькі асоба жанчыны. Вы спыталіся ў яе, чаму яна так паспешліва ўцякала тым вечарам. Яе хуткая хада забрала ўвагу канстэбля. Яна затрымалася на службе і спяшалася дадому. Ці закінулі ёй тое, што вы і містер Фэлпс, выправіўшыся з міністэрства ўсяго праз 20 хвілінаў пасля яе, дабраліся да яе дому раней. Яна кажа, што амнібус і экіпаж маюць розную хуткасць. Яна патлумачыла, чаму, трапіўшы дадому, кінулася на кухню. Там яна заховала грошы, якімі збіралася выплаціць пазыку. У яе на ўсё быў адказ. Вы спыталіся, ці не сустрэла яна кагосьці, выходзячы з міністэрства, і ці не бачыла кагосьці на Чарльз-стрыт. Яна бачыла толькі канстэбля. Ну, здаецца, вы яе грунтоўна дапыталі. Што яшчэ вы зрабілі? Увесь гэты час мы сачылі за службаўцам Гаро, але безвынікова. Яму нічога нельга выставіць. Нешта яшчэ. Больш нічога няма. Ніякіх зачепак, нават самых нязначных. Ёсць нейкія ідэі наконт таго, чаму празвініў гэты званок. Трэба прызнацца, гэта збівае мяне з тропу. Невядомы мусіў мець жалезныя нервы, каб вось так прыйсці і выкрыць сябе сігналам. Так, гэта быў вельмі дзіўны ўчынак. Вялікі вам дзякуй, што пагадзіліся на гутарку са мною. Нешта мне падказвае, што неўзабаве я звяжуся з вамі. Хадзем, Цэйот-сан. Куды цяпер? Спытай, калі мы пакінулі паліцыю. Цяпер мы едзем да лорда Холтхёрста, чальца кабінета міністраў і будучага прэм'ера Брытаніі. Нам пашчасціла заспець лорда ў яго прыёмных пакоях на Даўнінг-стрыт. Холмс даў сваю візітоўку, і нас тут жа правадзілі. Міністр прыняў нас са старамоднай галантнасцю, якой славіўся, і запрасіў сесці на раскошныя канапы абапал каміна. Ён стаяў паміж намі на прыкамінным дыванку, хударлявы, высокі, з выразнымі рысамі задумлівага твару і кудзерамі, з лёгку кранутымі сівізною, прэзентуючы такі рэдкі сёння тып сапраўднага арыстакрата. «Вашае імя добра мне знаёмае, містер Холмс», — сказаў ён з усмешкай. «І, канечне, я не буду ўдаваць, быццам не ведаю пра мэту вашага візіту. У маім ведамстве адбылася толькі адна падзея, вартая ўвагі Шэрлака Холмса. Чые інтарэсы вы прадстаўляеце, калі не сакрэт?» «Містера Персі Фэлпса», — адказаў Холмс. «Ах, майго няшчаснага племянніка. Як вы разумееце, нашае сваяцтва робіць маю далейшую пратэкцыю, што да яго немагчымай. Я баюся, гэтае здарэнне вельмі негатыўна паўплывае на яго кар'еру. А калі дакумент знойдуць, ну гэта, зразумела, ўсё памяняе. У мяне да вас некалькі пытанняў, лорд Холтхорст. Я дам вам усю інфармацыю, якую маю. Заданне перапісаць дакумент вы агучылі пляменніку ў гэтым кабінеце? Так, у гэтым. Вас не маглі падслухаць? Выключана. Вы казалі трэцяй асобе, што збіраецеся аддаць дакумент на перапіску? Не. Вы ў гэтым упэўненыя? Абсалютна. Што ж, калі вы нікому нічога не казалі, містер Фэлпс нікому нічога не казаў і ніхто нічога не ведаў пра дамову, значыць, злодзей апынуўся ў пакоі абсалютна выпадкова. Ён пабачыў свой шанец і скарыстаўся ім. Міністр усміхнуўся. Ну, такія высновы, не мае кампетэнцыя. Холмс на хвіліну задумаўся. «Яшчэ адзін важны момант, які я мушу абмеркаваць з вамі», — сказаў ён. «Вы баяліся, што абнародаванне дамовы пацягне за сабой вельмі цяжкія наступствы». Цень пабег па выразным твары міністра. «Так, вельмі цяжкія. І яны ўжо праявіліся?» «Пакуль не. Калі б дамова трапіла, дапусцім, да расіян або французаў, вы пра гэта пачулі». «Яшчэ б», — сказаў міністр, крывячыся. «Але калі прайшло больш за 2 месяцы, а нідзе нічога, значыць, лагічна меркаваць, што дамова яшчэ не ў іх руках». Лорд Холтхёрст паціснуў плячыма.
Наўрад ці, містер Холмс, злодзей скраў дамову, каб змясціць яе ў рамачку і павісіць на сцэнку. Магчыма, ён чакае зручнага моманту, каб даражэй прадаць яе. Калі ён пачакае яшчэ крыху, то нічога не атрымае. Дамова перастане быць сакрэтнай праз некалькі месяцаў. Гэта вельмі важная інфармацыя, сказаў Холмс. Канечне, можна дапусціць, што злодзей раптоўна захварэў. Напрыклад, на разумовую гарачку, спытаўся міністр, ажыўлена зірнуўшы на Холмса. Я гэтага не казаў, спакойна прамавіў Холмс. Што ж, лорд Холтхёрст, мы і так аднялі ў вас зашмат вашага каштоўнага часу, таму спяшаемся адкланяцца. Зычу вашаму расследаванню паспехаў, хто б не аказаўся вінаватым, сказай той, з паклонам праводзячы нас да дзвярэй. Ён слаўны спадар, сказаў Холмс, калі мы выйшлі на Айтхол, але яму трэба пазмагацца, каб захаваць сваю пазіцыю ва ўрадзе. Ён далёка незаможны і мае патрэбу ў грашах. Вы, зразумела, заўважылі, што на яго боты нядаўна паставілі новыя падноскі. А цяпер, Уотсан, не магу больш адрываць вас ад вашай асноўнай працы. На сёння расследаванне скончанае, калі толькі я не атрымаю адказу на сваю абвестку ў газеце. Але вы зробіце мне вялікую паслугу, калі заўтра паедзеце са мною ва Вокінг на тым жа цягніку, што і сёння. Мы сустрэліся наступным ранкам і разам выправіліся ва Вокінг. Адказу на абвестку Холмс не атрымаў, так што справа па-ранейшаму заставалася надзвычайна яснай. Холмсаў твар, калі ён хацеў гэтага, рабіўся каменным, як у амерыканскага індзейца, таму з яго выгляду я не мог зразумець, задаволены ён расследаваннем ці не. Нашая размова, наколькі я памятаю, круцілася вакол антрапаметрычнай сістэмы Бертыльёна, і Холмс захапляўся метадамі французскага навукаўца. Наш кліент па-ранейшаму знаходзіўся пад апекай сваёй адданай сядзелкі, але выглядаў значна лепей, чым напярэдадні. Ён лёгка падняўся з канапы і прывітаў нас, калі мы зайшлі. Ці ёсць навіны? Прагна спытаўся ён. Як я і чакаў, мне няма чаго вам паведаміць, сказаў Холмс. Я сустрэўся з Форбсам і вашым дзядзькам і закінуў пару вудаў. Хто ведае, можа, нешта клюне. Значыць, вы не страчваеце надзеі? Ні ў якім разе. Божа вас блаславі за гэтыя словы, усклікнула міс Харысан. Вашая сіла духу і нашае трыванне наблізяць час ісціны. Між тым, навіны ёсць у нас, сказаў Фелпс, вяртаючыся на канапу. Я на гэта спадзяваўся. Так, уночы мела месца здарэнне, прычым даволі трывожнае. Ён пазмрачніў, згадваючы пра гэта, і нешта накшталт страху прамільгнула ў яго вачах. Ведаеце, я пачынаю верыць, што мімаволі стаў цэнтрам нейкай пачварнай змовы, і ў небяспецы не толькі мой гонар, але і маё жыццё. Вось як, усклікнуў Холмс. Гэта гучыць дзіка, бо я заўсёды быў перакананы, што не маю ворагаў. Але падзеі мінулай ночы прымушаюць у гэтым сумнявацца. Раскажыце, што адбылося. Вы, магчыма, ведаеце, што сядзелка ўпершыню не начавала ў маім пакоі. Мне зрабілася настолькі лепей, што я вырашыў адпусціць яе. Аднак у пакоі гарэў начнік. Недзе другой ночы, калі я злёгку задрамаў, мяне раптам абудзіў лёгкі шум. Нібы мыш угрызалася ў дошку. Я некаторы час ляжаў і прыслухоўваўся, мяркуючы, што гэта сапраўды мыш. Раптам гук зрабіўся мацнейшым, і звонку пачуўся бразгат металу. Я сеў, агаломшаны. Цяпер было ясна, адкуль гукі. Спачатку нехта прасуваў інструмент паміж рамамі, а цяпер спрабаваў адсунуць засаўку на аканіцах. Потым усё сціхла хвілінаў на 10. Так, нібы зламыснік правяраў, ці не абудзіў мяне шум. Потым я пачуў лёгкі трэск. Быццам нехта вельмі павольна адчыняў акно. Я больш не мог трываць гэтага, нервы ўжо не тыя. Выскачыў з ложка і кінуўся адчыняць аканіцы. У акно, сагнуўшыся, лез мужчына. Я яго амаль не разглядзеў, бо ён вокамгненна збег. На ім было нешта накшталт плашча, які хаваў таксама ніжнюю частку твару. У чым я дакладна перакананы, дык гэта ў тым, што ў руцэ ён сціскаў нейкую зброю. Я выразна бачу бляск ляза, калі ён кінуўся на ўцёкі. Гэта надзвычай цікава, сказаў Холмс. І што ж вы рабілі далей? Калі б я не быў такі слабы, я б выскачыў за ім праз акно. Але я адно пазваніў у званок, абудзіўшы ўсіх у доме. Гэта заняло нейкі час. Званок звініць на кухні, а слугі спяць наверсе. Я закрычаў на ўсю моц, і на крык спусціўся Джозеф, а ён ужо абудзіў астатніх. Джозеф са служкам знайшлі сляды на клумбе пад акном, але ў апошнія дні суха, таму на траве не было нічога, а на драўлянай агароджы, якая прымыкае да дарогі, былі сляды, якія паказалі, што зламыснік пералез тут. Я пакуль не звязваўся з мясцовай паліцыяй, бо спачатку хачу пачуць вашае меркаванне.
Гэты апавет нашага кліента зрабіў на Шэрлака Холмса неверагоднае ўражанне. Ён узняўся з крэсла і хадзіў па пакою ў наймацнейшым узбуджэнні. «Бяда ніколі не прыходзіць адна», – казаў Фэлпс, усміхаючыся, хоць было відавочна, што начное здарэнне ўстурбавала яго. «Вам моцна дасталася», – сказаў Холмс. «Але, можа быць, вы здолееце прайсціся са мной вакол дома. О так, сонечная ванна мне не зашкодзіць. Джозеф пойдзе з намі». «І я таксама», – сказала міс Харрысан. «Баюся, што не», – паківаў галавою Холмс. «Вам варта застацца дакладна там, дзе вы сядзіце цяпер». Маладая лэдзі незадаволена вярнулася на сваё крэсла. Яе брат, аднак, склаў нам кампанію, і мы ўчатырох пачалі абыход. Мы абышлі дом па траўніку і наблізіліся да акна дыпламата. Сляды на клумбе сапраўды былі, але безнадзейна размытыя і невыразныя. Холмс ненадоўга схіліўся над імі, а потым выпрастаўся і паціснуў плячыма. «Гэта няшмат нам дае», – прамовіў ён. «Прапаную абысці дом, каб высветліць, чаму рабаўнік абраў менавіта гэты пакой. Здавалася б, вокны ў гасцёўні і ядальні шырэйшыя, а таму больш прывабныя для ўзлому. Іх лягчэй заўважыць з дарогі», – дапусціў Джозеф Харрысан. «Ах, ну канечне ж, я бачу дзверы, якія, імаверна, ён спрабаваў адчыніць. Якое іх прызначэнне? Гэта бакавы ўваход для гандляраў. Зразумела, яго замыкаюць на ноч. У вас ужо здараліся такія інцыдэнты?» «Ніколі», – сказаў наш кліент. «У доме ёсць залаты, срэбны пасуд або штосьці, што магло прывабіць зладзеяў. Нічога каштоўнага». Холмс абыходзіў дом, засунуўшы рукі ў кішэні, з бесклапотным выразам твару, які быў для яго абсалютна нехарактэрны. «Дарэчы», – сказаў ён Джозефу Харрысану, – «вы знайшлі месца, дзе невядомы пера лез праз агароджу. Пакажыце нам яго». Малады таўстун падвёў нас да невялікага надлому ў вёрсе агароджы. Кароткі зломак папярэчыны баўтаўся ў паветры. Холмс пацягнуў яго да сябе і крытычна аглядзеў. «Думаеце, гэта зламалі мінулай ноччу? Выглядае на даўні скол, праўда? Ну, цалкам магчыма. Да таго ж няма ніякіх слядоў з боку дарогі. Не, баюся, тут нічога цікавага. Вернемся ў спальню, працягнем расследаванне ў доме». Персі Фэлпс перасоўваўся вельмі павольна, абапіраючыся на руку свайго будучага швагра. Холмс шпарка перасек траўнік, і мы з ім падышлі да адчыненага акна спальні, нашмат аперадзіўшы астатніх. «Міс Харрысан», – вельмі настойліва сказаў Холмс, – «вы мусіце заставацца на гэтым месцы ўвесь дзень. Нічога не павінна адцягнуць вас ад вашага паста. Гэта вельмі і вельмі важна». «Канечне, калі вы таго жадаеце, містер Холмс», – здзіўлена сказала маладая лэдзі. «Ідучы спаць, зачыніце дзверы пакоя звонку і заберыце ключ. Абяцайце мне, што зробіце гэта. А як жа Персі? Ён паедзе з намі ў Лондан. А я мушу застацца тут. Гэта ўсё дзеля яго. Толькі так вы можаце дапамагчы яму. Хутчэй, абяцайце мне». Яна хутка кіўнула галавой на знак згоды акурат перад тым, як увайшлі яе брат і жаніх. «Што ты тут хандрыш, Эні?» – спытаў Джозеф Харрысан. «Выйдзі пагрэйся на сонейку». «Дзякуй, Джозеф, але ў мяне разбалелася галава, тут прахалода». «Што нам рабіць цяпер, містер Холмс?» – спытаў наш кліент. «Нягледзячы на начны інцыдэнт, нам не варта забывацца на галоўную мэту расследавання. Вы вельмі дапаможаце мне, калі паедзеце з намі ў Лондан. Проста цяпер, як толькі будзеце гатовыя. Скажам, праз гадзіну. Я магу ехаць зараз жа, калі мая дапамога сапраўды патрэбная. Вы нам вельмі і вельмі дапаможаце. Магчыма, мне давядзецца пераначаваць там. Я акурат збіраўся прапанаваць вам гэта. Значыць, калі мой начны госць зноў наведаецца да мяне, то пабачыць, што птушка выпырхнула з гняздзечка. Мы цалкам вам давяраемся, містер Холмс, і будзем рабіць усё, што вы скажаце. Магчыма, вам хацелася б, каб Джозеф далучыўся да нас даглядаць мяне. О не, што вы мой сябар Уотсан, медык, ён цудоўна пра вас падбае. Калі вы дазволіце, мы паабедаем тут і потым траіх выправімся ў горад». Усё адбылося так, як і арганізаваў Холмс. Міс Харрысан давялося застацца ў спальні згодна з ягонай просьбай. Я не мог зразумець, што задумаў мой сябар, хіба што ён хацеў разлучыць яе з Фэлпсам, які, радуючыся акрыянню і актыўным дзеянням, што чакалі яго ў Лондане, абедаў з намі ў ядальні. Холмс, аднак, здзівіў мяне і Фэлпса яшчэ болей, калі, правадзіўшы нас на вакзал і пасадзіўшы ў вагон, спакойна абвясціў, што не збіраецца пакідаць Вокінг. «Мне трэба праверыць некалькі дробяў перад ад'ездам», – сказаў ён. «Вашая адсутнасць, містер Фэлпс, паспрыяе маёй працы. Уотсан, зрабіце ласку, прыехаўшы ў Лондан, выпраўляйцеся адразу на Бейкер-стрыт і заставайцеся там з вашым сябрам, пакуль мы не сустрэнемся зноў.
Як слаўна, што вы старыя школьныя таварышы і яўна маеце пра што пагутарыць. Размясціце містера Фелпса на ноч у свабоднай спальні, а я далучуся да вас за сняданкам. Ёсць цягнік, які прыбывае на Ватерлоо а 8. А як жа нашае расследаванне ў Лондане? Жалем запытаў Фелпс. Адкладзем яго на заўтра. Мне здаецца, цяпер я больш патрэбны ва Окінгу. Скажыце ўсім у Брайарбрэ, што я вярнуся дадому заўтра ўвечары? Закрычаў Фелпс, калі мы рушылі ад платформы. Я наўрад ці вярнуся ў Брайарбрэ, сказаў Холмс. Ён бадзёра махаў нам рукою, пакуль цягнік набіраў хуткасць. Мы з Фелпсам усю дарогу абмеркавалі ўчынак Холмса, але не маглі патлумачыць новы паварот падзеяў. Я думаю, ён хоча даведацца як мага болей пра ўчорашняга начнога рабаўніка, калі гэта быў рабаўнік, сказаў Фелпс. Як на мяне, гэта не быў звычайны злодзей. Хто ж тады гэта быў па-вашаму? Магу паклясціся. Магчыма, даюцца ўзнакі мае слабыя нервы, але я перакананы, што за маёй спінай пляцецца сур'ёзная палітычная інтрыга, і я маю падставы думаць, што змоўнікі хочуць забіць мяне. Гэта гучыць пыхліва і абсурдна, але зірніце на факты. Чаму злодзей спрабаваў улезці праз акно спальні, дзе яўна не было чым пажывіцца, і чаму ў яго руцэ быў доўгі нож? Вы ўпэўненыя, што гэта не была адмычка, якой карыстаюцца ўзломшчыкі? Не-не. Гэта быў нож. Я выразна бачу, як бліснула лязо. Але чаму хтосьці так зацята пераследуе вас? Менавіта. У гэтым і пытанне. Што ж, калі Холмс таксама падазрае змову, гэта тлумачыць яго павадзіны, праўда? Калі вашыя падазрэнні слушныя і калі ён зловіць чалавека, які напалохаў вас уначы, гэта будзе вялікі крок у справе са скрадзенай марской дамовай. Не можа быць, каб вы мелі ажно 2 ворагаў, адзін з якіх абрабаваў вас, а другі замахнуўся на вашае жыццё. Але Холмс сказаў, што не збіраецца назад у Брайарбрэ. Я дано яго ведаю, адказаў я, і ён ніколі не рабіў чагосьці, калі не было важкай прычыны. На гэта мы змянілі тэму размовы. Той дзень быў для мяне суцэльнай пакутай. Фелпс не да канца адужаў пасля доўгай хваробы, і няшчасці зрабілі яго капрызным і нервовым. Дарма я спрабаваў зацікавіць яго ўспамінамі пра Афганістан, Індыю, нейкімі грамадскімі праблемамі, хоць чымсьці, што магло б адцягнуць яго ад невясёлых развагаў. Ён увесь час вяртаўся да скрадзенай дамовы, высуваючы версіі, агучваючы падазрэнні, гадаючы, чым цяпер заняты Шерлак Холмс, што робіць лорд Холтхёрст, якія навіны чакаюць нас зранку. Бліжэй да начы яго ўзбуджэнне перарасло ў манію. Вы абсалютна ўпэўненыя ў Холм? Спытаўся ён. Я бачу, як ён здзяйсняе проста выключныя рэчы. Але з такой заблытанай загадкай ён ніколі раней не сутыкаўся. Ну што вы, ён разблытваў справы, у якіх зачэпак было яшчэ менш, чым у вашым выпадку. Але ніколі раней не былі закранутыя такія высокія інтарэсы. Усяго я не ведаю, але мне дакладна вядома, што ён абараніў гонар прынамсі 3 каралеўскіх дамоў Еўропы ў вельмі далікатных абставінах. Але вы добра яго вывучылі, Отсан. Ён такі закрыты чалавек, што ніколі не ведаеш, чаго ад яго чакаць. Як вы думаеце, ён надзейны? Вы думаеце, яму ўдасца? Ну, ён нічога нам не сказаў. Гэта кепскі знак. Наадварот, я заўважыў, што калі ён страчвае нітку, ён у гэтым адразу прызнаецца. А вось, калі нападае на след, але не да канца перакананы, што ідзе правільнай дарогай, тады з яго і слова не выцягнеш. А цяпер, дружа, раз ужо мы не можам не хвалявацца з нагоды ўсіх гэтых падзеяў, дазвольце мне пакласці вас спаць, каб вы маглі як след адпачыць перад навінамі заўтрашняга дня, якімі б яны ні былі. Мне ледзь удалося пераканаць таварыша паслухацца маёй парады, хоць па яго ўзбуджэнні было відаць, заснуць яму сёння наўрад ці ўдасца. Да таго ж яго настрой перадаўся і мне. Я ляжу ў паўначы без сну, абдумваючы гэтую дзіўную сітуацыю і перабіраючы сотні тэорый, адна неверагоднейшая за іншую. Чаму Холмс застаўся ва Гокінгу? Чаму ён папрасіў міс Харрысан да начы заставацца ў пакоі хворага? Чаму яму было так важна, каб жыхары Брайарбрэ не падазравалі, што ён будзе паблізу? Я ламаў галаву, пакуль не засну, бессільны адшукаць тлумачэнне, якое б паслужыла адказам на ўсе пытанні. Я прачнуўся о 7 і адразу выправіўся ў пакой Фелпса, знайшоўшы яго змучаным і памятым пасля бессоннай начы. Ён адразу ж спытаўся, ці не вярнуўся Холмс. Ён будзе тады, калі абяцаў, адказаў я. Ні хвілінай раней, ні хвілінай пазней. І я не памылюся. Як толькі прабіла 8 ля нашых дзвярэй, спыніўся экіпаж, і з яго высадзіўся наш сябар. Падышоўшы да акна, я пабачыў, што яго левая рука забінтаваная, а твар перакошаны і бледны.
Холмс зайшоў у дом, але не адразу падняўся наверх. «Выглядае, што ён трапіў у бойку», — сказаў Фэлпс. Я быў змушаны з ім пагадзіцца. «Ну, значыць», — сказаў я, — «адгадка вашай гісторыі чакае нас тут, у горадзе». Фэлпс застагнаў. «Не ведаю чаму», — сказаў ён, — «але я так спадзяваўся на яго вяртанне. Яго рука ўчора, несумненна параненай, не была». «Цікава, што здарылася? Вас не паранілі, Холмс?» — спытаўся я, калі мой сябар увайшоў у гасцёўню. «Ад, усяго драпіна, віною якой мае нядбаласць», — адказаў ён кіўком галавы, вітаючыся з намі. «Вашая справа, містер Фэлпс, безумоўна, адна з самых цёмных сярод тых, якія я расследаваў. Я баяўся, яна вам не па зубах. Гэта быў проста выключны досвед. Павязка сведчыць пра тое, што вас напаткалі прыгоды», — сказаў я. «Раскажаце нам, якія?» «Спярша паснідаем, мой дарагі Уотсан. Нагадваю, што ў маіх лёгкіх 30 міляў паветра сурэя. Падазраю, на маю абвестку не адгукнуўся ніхто з кэбменаў. Што ж, не кожная спроба мае вынік. Стол ужо быў накрыты, і толькі я сабраўся пазваніць, як у пакой зайшла місіс Хадсан з кавай і гарбатай. Праз некалькі хвілінаў яна занесла і сняданак, 3 споды з бляшанымі накрыўкамі, і мы перамясціліся да стала. Холмс галодны, я заінтрыгаваны, а Фэлпс у самым змрочным настроі. «Місіс Хадсан пераўзышла саму сябе», — сказаў Холмс, здымаючы накрыўку з курыцы кары. «Яе кухня не вельмі разнастайная, але як любая шатландская гаспадыня, яна вельмі грунтоўна падыходзіць да сняданку. Што там у вас, Уотсан?» «Яечня з шынкай», — адказаў я. «Выдатна. А што перад вамі, містер Фэлпс? Кары, яйкі або нешта трэцяе?» «Дзякуй, я не магу есці», — адказаў Фэлпс. «Ну што вы, пакаштуйце тое, што вам прынеслі. Дзякуй, я сапраўды не галодны». «Тады, можа, вы ласкава мне дапаможаце», — сказаў Холмс, гарэзліва падміргваючы. Фэлпс схапіўся за накрыўку і, падняўшы яе, пранізліва выгукнуў і застаўся сядзець з тварам белым, як спод, на які ён глядзеў. Пасярод спода ляжаў шэра-блакітны скрутак паперы. Фэлпс схапіў яго, прабег вачыма, а потым закруціўся па пакоі ў шалёным танцы, прыціскаючы скрутак да грудзі і выдаючы ўскрыкі нястрымнай радасці. Пасля ён кулём рухнуў у фатэль. Яго так падкасілі эмоцыі, што нам давялося ўліць яму ў рот брэндзі, каб ён не самлеў. «Гэй, гэй!» — мякка сказаў Холмс, торгаючы Фэлпса за плячо. «Было памылкай не падрыхтаваць вас да гэтага, але Уотсан пацвердзіць, што я люблю напусціць драматычнасці». Фэлпс злавіў яго руку і пацалаваў яе. «Блаславі вас Божа!» — ускрыкнуў ён. «Вы уратавалі мой гонар». «Таму, што пад пагрозай быў мой уласны», — сказаў Холмс. «Даю вам слова, для мяне такая ж ганьба праваліць справу, як для вас, не даць рады з місіяй». Фэлпс засунуў каштоўны дакумент ва ўнутраную кішэню сурдута. «Разумею, як вы прагаладаліся, але я памру да канца сняданку, калі не пачую, як вы здабылі дамову і дзе знайшлі яе». Шэрлак Холмс заліў у сябе філіжанку кавы і аддаў належнае яечні з шынкай. Потым падняўся, запаліў люльку і утульна ўладкаўся ў сваім фатэлі. «Спачатку я раскажу вам пра свае начныя прыгоды, а потым патлумачу, якія развагі прывялі мяне да іх», — сказаў ён. «Пакінуўшы вас на станцыі, я слаўненька прагуляўся па Сурэі ў кірунку вёсачкі пад назвай Рыплі, дзе выпіў гарбаты ў карчме і прадбачліва напоўніў сваю біклашку, а ў кішэню паклаў загорнутыя ў паперу сандвічы. Я застаўся ў карчме да вечара, пасля чаго выправіўся ва Уокінг і апынуўся на дарозе паблізу Браярбра неўзабаве пасля заходу сонца. Там я дачакаўся, пакуль знікнуць усе мінакі, думаю, на той дарозе ніколі не бывае людна, а потым пералез агароджу і трапіў у сад. Але ж можна было ўвайсці праз браму. Яе не зачыняюць, выгукнуў Фэлпс. Так, але гэта не мой стыль. Я выбраў палянку, на якой стаяць 3 піхты, і скарыстаўся іх прыкрыццём, перакананы, што ніхто з жыхараў дома не заўважыць мяне. Потым я пракраўся за хмызам, прапаўзаючы прагалы паміж імі. Непрыглядны стан маіх нагавіцаў таму сведчанне. Так я дабраўся да клумбы з рададендранамі, проста насупраць акна вашай спальні. Там стаіўся і пачаў чакаць, што будзе далей. У вашым пакоі не былі апушчаныя шторы, і я бачыў міс Харысан з кнігай пры стале. У 10:15 яна загарнула кнігу, замкнула аканіцы і выйшла. Я пачуў, як яна зачыняе дзверы і пераканаўся, што яна павярнула ключ у замку. «Ключ!» — выгукнуў Фэлпс. «Так, я праінструктаваў міс Харысан, каб яна зачыніла дзверы звонку і забрала ключ з сабою, ідучы спаць. Яна дакладна выканала мае ўказанні, і, вядома ж, без яе дапамогі вы б не мелі цяпер сваіх папераў у кішэнішы сурдута.
Яна сышла, у доме пагасілі святло, а я ўсё яшчэ сядзеў на кукішках у рададэндранах. Ноч была цудоўная, але ўсё ж чаканне забівала мяне. У ім было шмат ад мандражу удзельніка спартовага палявання, калі той ляжыць ля ручая і чакае дзічыны. Прайшло шмат часу, амаль столькі ж, як калі мы з вамі і Оцан чакалі ў замкнёным пакоі, разгадваючы таямніцу стракатай стужкі. Гадзіннік на царкоўнай вежы Іокінга адбіваў чвэрці, і мне ўвесь час здавалася, што ён спыніўся. Нарэшце нядзе а другой ночы я пачуў лёгкі бразгат клямкі і паварот ключа. Праз імгненне нехта адчыніў бакавы ўваход, і на месяцавае святло выйшаў містер Джозеф Харрысан. «Джозеф!» – закрычаў Фэлпс. Ён быў без капелюша, але на плечы ягоныя быў накінуты чорны плашч, так што ён мог лёгка схаваць твар у выпадку небяспекі. Ён на дыбачках пракраўся ўздоўж мура і, дабраўшыся да акна, прапхнуў між рамаў нож з доўгім лязам і адсунуў засаўку. Потым адчыніў акно і, праціснуўшы нож у шчыліну між аканіцамі, падняў клямку і расхінуў іх. Са сваёй засады я меў проста цудоўны агляд пакоя і бачыў кожны рух зламысніка. Харрысан запаліў 2 свечкі, якія стаялі на каміннай дошцы, і падняў край дывана паблізу дзвярэй. Праз колькі імгненняў ён устаў з квадратным кавалкам масніцы ў руках, так і пакідаюць працаўнікі, каб мець доступ да газавых трубаў. Гэты схоў, відавачна, ХВТ падобны стык трубы, што абслугавала кухню ўнізе. З імправізаванага тайніка ён выцягнуў невялікі скрутак паперы, паклаў на месца масніцу, распрастаў дыван, задзьмуў свечкі і выйшаў на траўнік проста ў мае абдымкі. Я чакаў яго каля акна. Харрысан аказаўся больш агрэсіўным, чым можна было спадзявацца. Ён кінуўся на мяне з нажам у руцэ, і мне давялося двойчы шчапіцца з ім, атрымаўшы лязам па касцяшках, пакуль я яго не адужаў. Харрысан забойча бліскаў адзіным вокам, якім яшчэ быў здольны бачыць, калі мы скончылі бойку, але прыслухаўся да маіх довадаў і аддаў паперы. Займеўшы дамову, я адпусціў шалахвоста, але сёння тэлеграфаваў Форбсу пра ўсе абставіны справы. Калі ў яго хопіць спрыту ўпаляваць птушачку, так таму і быць. Але нешта я ў гэтым моцна сумняюся. Калі ж Форбс, што больш імаверна, знойдзе гнездзечка пустым, што ж тым лепш для дзяржавы? Мне здаецца, лорд Холтхёрст з аднаго боку і містер Фэлпс з іншага маюць усе падставы хацець, каб справа ніколі не выходзіла за сцэны Скотланд-Ярда. «Госпадзе», – прашаптаў наш кліент, «вы хочаце сказаць, што гэтыя доўгія 2,5 месяцы паміж жыццём і смерцю скрадзеныя паперы знаходзіліся ў адным са мной пакоі?» Так яно і было. А Джозеф? Джозеф, здраднік і злодзей? Баюся, натура Джозефа значна больш заганная, чым можна падазраваць з ягонага выгляду. З яго начнага апавяду вынікае, што ён моцна прайграўся на біржы і быў гатовы на ўсё, каб палепшыць свае фінансы. Гэта скончаны эгаіст. Калі яму выпала нагода, ні зламаны лёс роднай сястры, ні вашая загубленая рэпутацыя не ўтрымалі яго ад злачынства. Фэлпс адкінуўся ў фатэлі. «Мазгі выкіпаюць», – сказаў ён. «Ваш апавед шакаваў мяне. Самае цяжкое ў вашай справе», – адзначыў Холмс сваім зайсёдным павучальным тонам. «Гэта тое, што слядоў было аж занадта. Непатрэбнае зацьміла сабою сапраўды важныя дэталі. З усіх наяўных фактаў трэба было выбраць толькі істотныя, а потым скласці іх у правільным парадку, каб невытлумачальная чарада падзеяў перастала быць такою. Я пачаў падазраваць Джозефа ўжо тады, калі вы сказалі, што збіраліся вяртацца з ім ва Окінг. Значыць, было абсалютна натуральна, што ён заехаў па вас, выдатна ведаючы, дзе знаходзіцца будынак міністэрства. А калі я даведаўся, што нейкі начны госць пнецца менавіта ў ваш пакой, дзе ніхто іншы, як Джозеф, мог забыцца на штосьці. Вы добра апісалі, як імкліва яго выселілі са спальні, калі доктар прывёз вас дадому. Мае падазрэнні змяніліся ўпэўненасцю. Асабліва пераканаўчым быў той факт, што ўзлом адбыўся ў першую ж ноч, калі ў вас не дзяжурыла сядзелка. Гэта паказвала, што зламыснік вельмі добра абазнаны ў хатніх справах. Якім сляпым я быў. Справа, прынамсі, у маёй рэканструкцыі выглядае наступным чынам. Джозеф Харрысан зайшоў у міністэрства з боку Чарльз-стрыт і, добра ведаючы дарогу, падняўся ў ваш кабінет, як толькі вы пакінулі яго. Нікога там не знайшоўшы, ён неадкладна пазваніў у званок, але праз імгненне яму на вочы трапіліся паперы, раскладзеныя на стале. Аднаго пазірку было дастаткова, каб зразумець, што лёс пасылае яму ў рукі дзяржаўныя дакументы выключнай важнасці. Ён тут жа згроб іх у кішэню і выйшаў. Прайшло некалькі імгненняў,
перш чым заспаны швейцар звярнуў вашу ўвагу на званок. Гэта дало злодзею дастаткова часу для ўцёкаў. Харысан выехаў ва Вокінг першым жа цягнікам і, абследаваўшы здабычу, зразумеў усю яе каштоўнасць. Ён схаваў паперы ў месца, якое палічыў дастаткова бяспечным, з намерам выцягнуць іх праз дзень або два і аднесці ў амбасаду Францыі ці ў любое іншае месца, дзе за іх дадуць дастаткова грошай. І тут нечакана вярнуліся вы. Яго без папераджання выставілі з пакоя, і з таго часу там неадлучна знаходзілася не менш з 2 чалавекі, што замінала яму вярнуцца і завалодаць скарбам. Я думаю, ён проста вар'яціў ад гэтага. Але нарэшце, як яму здалося, у яго з'явіўся шанец. Харысан паспрабаваў выкрасці паперы, але ваш чуйны сон спыніў яго. У той вечар вы, мусіць, не прынялі вашыя звычайныя мікстуры. Так, сапраўды. Я перакананы, што ён падбаў, каб вашыя лекі тая ночы былі сапраўды моцнымі і вы адключыліся. Вядома ж, я ўсведамляў, што ён паўторыць сваю вылазку, як толькі з'явіцца зручны момант. Калі б вы пакінулі пакой, гэта палегчыла б яму задачу. Я папрасіў міс Харысан заставацца там увесь дзень, каб не даць яму апярэдзіць нас. Потым, увёўшы яго ў зман, нібы далягляд чысты, я зладзіў пастку, якую вам апісаў. Я быў упэўнены, што паперы нідзе ў пакоі, але не меў ахвоты абмацваць кожны сантыметр сцяны і падлогі, шукаючы іх. Таму я даў Харысану забраць іх з тайніка, тым самым пазбавіўшы сябе ад вялікай марокі. Што яшчэ ў справе застаецца вам няясным. Чаму ён у першым выпадку палез у акно, калі можна было зайсці праз дзверы, спытаў я. Па дарозе да свайго былага пакоя яму трэба было прайсці яшчэ 7 спальняў. А на траўнік ён мог выбрацца без перашкодаў. Нешта яшчэ? Вы не думаеце, што ён хацеў забіць мяне? Спытаўся Фэлпс. З вашых словаў вынікае, што ён карыстаўся нажом як адмычкай. Усё можа быць, адказаў Холмс, паціскаючы плячыма. Што я магу сказаць дакладна? Дык гэта тое, што не асабліва спадзяваўся б на літасць такога джентльмена, як Джозеф Харысан. Пераклала Марыя Мартысевіч, апошняя справа Холмса. З цяжкім сэрцам бяруся я за пяро, каб напісаць апошнія нататкі пра выбітны талент, якім вылучаўся мой сябар Шэрлак Холмс. Я спрабаваў недзе бязладна і, магчыма, не зусім так, як належала б, апісаць нашыя з ім незвычайныя прыгоды, пачынаючы з выпадку, які звёў нас у часы эцюду ў Пунцавым, да самага ўмяшання Холмса ў справу з марской дамовай, умяшанне якое без сумневу перадухіліла сур'ёзны міжнародны канфлікт. На гэтым я збіраўся спыніцца і нічога не расказваць пра падзею, якая пакінула ў маім жыцці такую пустату, што нават 2 апошнія гады мала чым змаглі яе запоўніць. Аднак выдадзеныя нядаўна лісты палкоўніка Джеймса Марыярці, у якіх той абараняе памяць свайго брата, вымушаюць мяне зноў сесці за пісанне і з усёй дакладнасцю расказаць грамадскасці акалічнасці гэтай справы. Я адзіны чалавек, які ведае ўсю праўду, і я рады, што прыйшоў час, калі нішта не патрабуе яе далейшага ўтойвання. Наколькі я ведаю, у прэсе з'явіліся толькі 3 паведамленні. Нататка ў журналь де Жене ад 6 траўня 1891 году, дэпеша Ройтерс у ангельскіх газетах ад 7 траўня і ўрэшце нядаўнія лісты, пра якія казаў вышэй. Калі першыя падаюць зусім мала звестак, то ў лістах, як я збіраюся давесці, усе факты скажаныя. І таму менавіта я павінен упершыню агучыць праўду пра тое, што насамрэч адбылося паміж прафесарам Марыярці і Шэрлакам Холмсам. Варта згадаць, што пасля майго вяселля і наступнага вяртання да прыватнай практыкі блізкае сяброўства, якое завязалася паміж Холмсам і мной, у пэўным сэнсе змянілася. Ён усё яшчэ раз по раз зазіраў да мяне, калі яму быў патрэбны кампаньён у расследаванні. Але гэта здаралася ўсё радзей і радзей, а за ўвесь 1990 год я апісаў толькі 3 справы. Зімой 1890-го, а таксама ранняй вясной 1791-го газеты паведамлялі, што французскі ўрад запрасіў Холмса правесці надзвычай важнае расследаванне, а атрымаўшы ад яго 2 лісты, высланыя з Нарбоны і Німа, я зрабіў выснову, што яго побыт у Францыі зацягнуўся. І таму я вельмі здзівіўся, калі вечарам 24 красавіка ўбачыў яго ў сваім кабінеце. Мне адразу кінулася ў вочы, што ён схуднеў, а твар яго бляднейшы, чым звычайна. Гэта відаць ад празмерных нагрузак, зазначыў ён, адказваючы хутчэй на мой позірк, чым на словы. Апошнім часам я быў трохі заняты. Вы не супраць, калі я зачыню аканіцы. Пакой асвятляла толькі лямпа на стале, за якім я чытаў. Холмс асцярожна абышоў яго.
трымаючыся ля самай сцэнкі і рашуча замкнуў аканіцы на надзейныя засаўкі. «Вы чагосьці баіцеся?» – спытаў я. «Баюся». «Чаго?» «Пнеўматычнай стрэльбы. Дарагі мой Холмс, што вы маеце на ўвазе?» «Думаю, вы дастаткова мяне ведаеце, Уотсан, каб зразумець, што нервовым мяне ніяк не назавеш. Аднак пагарджаць небяспекай, калі яна зусім побач, гэта хутчэй не мужнасць, а дурасць. Магу я патурбаваць вас і папрасіць запалку?» Ён удыхнуў цыгарэтны дым, нібыта дабратворны ўплыў тытуню мог яго супакоіць. «Я мушу выбачыцца за такі позні візіт», – сказаў Холмс, «а таксама папрасіць вас адысці ад умоўнасцяў і дазваліць мне сёння пакінуць дом, пералезшы праз заднюю сцяну ў вашым садзе». «Але што ўсё гэта значыць?» – спытаў я. Ён паказаў мне руку, і ў святле лямпы я ўбачыў, што 2 суставы параненыя і крывавяць. «Як бачыце, гэта не пустыя драбязі», – з усмешкай сказаў ён. «Наадварот, усё так сур'ёзна, што можна застацца без рукі. Місіс Уотсан дома?» «Не, яна паехала ў госці». «Вось як? Значыць, вы адзін?» «Так». «Тады мне будзе прасцей запрасіць вас на тыдзень на кантынент». «Куды? Ды куды хочаце? Мне ўсё адно. Ва ўсім гэтым было нешта дзіўнае. Выпраўляцца ў бязмэтны адпачынак не было звычкай Холмса, а нешта ў яго бледным, стомленым твары сказала мне, што яго нервы напружаныя да мяжы. Ён злавіў у маіх вачах пытанне і, звеўшы кончыкі пальцаў і абапёршыся локцямі на калені, патлумачыў сітуацыю. «Вы, відаць, ніколі не чулі пра прафесара Марыярці?» – спытаў ён. «Ніколі». «Як гэта дзіўна, як неверагодна!» – усклікнуў ён. «Цень гэтага чалавека накрыў увесь Лондан, і ніхто пра яго не чуў. Вось што робіць яго найвыбітнейшым злачынцам у гісторыі. Я з усёй сур'ёзнасцю сцвярджаю, Вотсан, што калі б я перамог яго, калі б вызваліў ад яго грамадства, то лічыў бы, што дасягнуў вяршыні сваёй дзейнасці і быў бы гатовы сысці на спачынак. Паміж намі. Нядаўнія справы, у якіх я змог дапамагчы скандынаўскай каралёўскай сям'і і французскай рэспубліцы, забяспечылі мне магчымасць вярнуцца да мірных і прыемных заняткаў і засяродзіцца на хімічных даследаваннях. Але я не магу адпачываць, Уотсан, не магу спакойна сядзець, пакуль ведаю, што такі чалавек, як прафесар Марыярці, беспакарана ходзіць лонданскімі вуліцамі. Дык што ж ён увогуле зрабіў? О, лёс яго вельмі незвычайны, ён паходзіць з добрай сям'і. Ад прыроды надзелены надзвычайнымі матэматычнымі здольнасцямі, ён атрымаў выдатную адукацыю і ў 22 гады напісаў трактат пра біном Ньютана, чым здабыў еўрапейскую вядомасць. Дзякуючы гэтаму ён атрымаў кафедру матэматыкі ў адным з нашых правінцыйных універсітэтаў, і, здаецца, яго чакала бліскучая будучыня. Але ў гэтага чалавека ёсць спадчынная схільнасць да д'ябальскай жорсткасці. Цяга да злачынства ў яго ў крыві і надзвычайныя разумовыя здольнасці, замест таго, каб дапамагчы пераадолець, толькі ўзмацнілі яе і зрабілі больш небяспечнай. Ва універсітэцкім гарадку вакол яго папаўзлі змрочныя чуткі. Ён быў вымушаны адмовіцца ад кафедры і пераехаць у Лондан, дзе заняўся падрыхтоўкай юнакаў да афіцэрскіх іх экзаменаў. Гэта пра яго ведаюць усе, але зараз я раскажу пра вынікі ўласных расследаванняў. Як вы ведаеце, Уотсан, ніхто не знаёмы з крымінальным светам Лондана бліжэй, чым я. Але апошнія гады мне ўвесь час здавалася, што за многімі злачынствамі стаіць загадкавая і добра арганізаваная сіла, якая дзейнічае насуперак закону і абараняе злачынцаў. Я зноў і зноў адчуваў прысутнасць гэтай сілы ў самых розных справах, падробках, рабаўніцтвах, забойствах, і прасочваў яе датычнасць да многіх нераскрытых злачынстваў, расследаваннем якіх сам не займаўся. Гадамі спрабаваў я прарвацца скрозь завесу, якая ахутвала гэтую сілу, і ўрэшце прыйшоў час, калі я ўзяў след, што пасля 1000 падманак вывеў мяне на былога прафесара Марыярці, знакамітага матэматыка. Ён Напалеон крымінальнага свету, Уотсан. Ён арганізатар паловы злачынстваў і амаль усіх нераскрытых справаў у нашым вялікім горадзе. Ён геній і філасаф, здольны мысліць абстрактна. У яго розум найвышэйшага гатунку. Ён сядзіць нерухома, як павук у цэнтры сваёй павуціны. Але ад гэтай павуціны разыходзяцца тысячы ніцяў, і ён адсочвае дрыжанне кожнай. Сам ён амаль нічога не робіць, ён проста плануе. Але ў яго шмат агентаў, і яны цудоўна арганізаваныя. Калі трэба здзейсніць нейкае злачынства, скажам, выкрасці паперы, ці абрабаваць дом, ці прыбраць чалавека, варта сказаць слова прафесару, і справа будзе прадуманая і даведзеная да канца. Агента могуць і схапіць.
У гэтым выпадку адразу ж знойдуцца грошы вызваліць яго пад заклад ці абараніць у суддзе. Але галоўнага арганізатара, якому падпарадкуваецца агент, не зловяць ніколі. Яго нават не западозраць. Вось якую арганізацыю я вылічыў, Уотсан, і я пакладу ўсе сілы на тое, каб яе выкрыць і разбурыць. Але абарона прафесара прадуманая надзвычай хітра, і што б я не рабіў, здабыць доказы, якія б дазволілі падаць на яго ў суд, здавалася немагчымым. Вы ведаеце мае здольнасці, дарагі мой Уотсан, але тым не менш, пасля 3 месяцаў я быў вымушаны прызнаць, што сустрэў урэшце роўнага сабе ў інтэлектуальным плане праціўніка. Мой жах ад яга злачынства губляўся на фоне захаплення яго талентам. І ўрэшце ён зрабіў памылку, адну маленькую, вельмі маленькую памылку, але калі я падышоў так блізка, нельга было сабе дазваляць нават яе. У мяне з'явіўся шанец і, скарыстаўшыся гэтым промахам, я пачаў плесці вакол прафесара сваю сетку. Цяпер яна амаль гатовая. Праз 3 дні, то бок у наступны панядзелак, справа будзе завершаная, і прафесар з усімі асноўнымі хаўруснікамі апынецца ў руках паліцыі. Тады пачнецца самы гучны крымінальны працэс стагоддзя, дзе пральецца святло больш, чым на 40 загадкавых злачынстваў, кожная з якіх будзе пакараная. Але вы разумееце, адзін паспешлівы ход, і яны выслізнуць з нашых рук нават у самую апошнюю хвіліну. Усё было б добра, калі б прафесар Марыярці не ведаў пра мае захады. А ён вельмі хітры. Ён адсочвае кожны крок, які я раблю, каб зацягнуць яго пастку. Шмат разу ён спрабаваў з яе вырвацца, але я заўсёды яго апярэджваў. Вось што я вам скажу, мой дарагі сябра. Калі б хтосьці падрабязна апісаў нашае імклівае змаганне, яно зрабілася б самай бліскучай старонкай у захапляльнай кнізе крымінальнай гісторыі. Яшчэ ніколі не падымаўся я на такую вышыню, і яшчэ ніколі супернік так мяне не прыціскаў. Ён раніць глыбока, але я паспяваю адбіваць удары. Сёння раніцай я зрабіў апошнія крокі, і мне, каб завершыць справу, былі патрэбныя ўсяго 3 дні. Я сядзею ў сваім пакоі, абдумваючы сітуацыю, калі раптам дзверы адчыніліся, і перада мной з'явіўся прафесар Марыярці. Мае нервы выдатна загартаваныя, Уотсан, але мушу прызнацца, што, убачыўшы на парозе чалавека, які займаўся мае думкі, я скалануўся. Яго аблічча было мне знаёмае. Ён вельмі худы і высокі, з выпуклым бледным ілбом і запалымі вачыма. Гладка паголены, бледны і аскетычны з выгляду, ён усё яшчэ чымці нагадваў былога прафесара. Ад доўгага сядзення над кнігамі плечы яго сутуліліся, а галава выдавалася наперад і ўвесь час дзіўна, па-змяінаму марудна, вагалася з боку ў бок. З вялікай цікавасцю ён упярыў у мяне прымружаныя вочы. «Вашыя лобныя косці развітыя менш, чым я мог чакаць», — урэшце сказаў ён. Трымаць у кішэні халата зараджаны рэвальвер — небяспечная звычка. Рэч у тым, што калі ён зайшоў, я тут жа ўсвядоміў страшную небяспеку. Адзіны магчымы для яго спосаб уратавацца — гэта прымусіць мяне замаўчаць. У тое ж імгненне я асцярожна сцягнуў з камоды ў кішэню рэвальвер і акуратна мацваў яго праз тканіну. Пасля такой заўвагі я дастаў зброю і паклаў яе на стол з узведзеным курком. Марыярці ўсё яшчэ ўсміхаўся і жмурыўся, але штосьці ў яго вачах прымусіла мяне парадавацца, што пісталет пад рукой. «Вы мяне відавачна не ведаеце», — сказаў ён. «Наадварот», — адказаў я. «Відавачна, я вас ведаю. Прашу, прысядзьце. Калі вы маеце што сказаць, я гатовы даць вам 5 хвілінаў». «Думаю, вы адгадалі ўсё, што я хацеў вам сказаць», — прамавіў ён. «Тады мой адказ вы таксама адгадалі», — адказаў я. «Дык вы будзеце стаяць на сваім?» «Безумоўна». Ён палез у кішэню, я схапіў са стала рэвальвер. Але ён выцягнуў усяго толькі нататнік, у якім былі запісаныя некалькі датаў. «Вы перайшлі мне дарогу 4 студзеня», — пачаў ён. 23 вы мяне ўстрывожылі. У сярэдзіне лютага я не на жарт расхваляваўся. У канцы сакавіка вы разбурылі мае планы. А цяпер, на зыходзе красавіка, сваім пастаянным пераследам паставілі мяне ў такое становішча, што я магу апынуцца за кратамі. Так працягвацца не можа. «У вас ёсць нейкая прапанова?» — спытаў я. «Кідайце гэта, містер Холмс», — сказаў ён, круцячы галавой. «Вы павінны кінуць павінны. Пасля панядзелка», — адказаў я. «Нічога сабе», — абурыўся ён. «Я ўпэўнены, што такі праніклівы чалавек, як вы, разумее, да чаго ўсё прыйдзе. Неабходна, каб вы з гэтым скончылі. Вашыя метады пакінулі нам толькі адно выйсце. Я з незвычайнай асалодай назіраў, як вы разблытваеце гэтую галаваломку, і мушу шчыра прызнацца, што крайнія меры мяне засмуцяць. Вы смяяцеся, сэр, але магу вас упэўніць, што так яно і будзе».
Небяспека – частка майго рамяства, зазначыў я. Але гэта не проста небяспека, адказаў ён. Гэта непазбежнае знішчэнне. Вы перайшлі дарогу не аднаму чалавеку, а магутнай арганізацыі, усю моц якой нават вы пры ўсёй вашай кемлівасці ўявіць не можаце. Адыдзіце ў бок, містер Холмс, альбо вас растопчуць. Баюся, сказаў я ўстаючы, што за нашай прыёмнай размовай я забыўся на важную справу, якая чакае мяне зусім у іншым месцы. Ён таксама падняўся і маўкліва зірнуў на мяне, сумна круцячы галавой. Ну што ж, урэшце сказаў ён, я зрабіў усё, што мог. У гэтай гульні я ведаю кожны ваш ход. Да панядзелка вы нічога не даб'яцеся. Нас чакае двубой, містер Холмс. Вы спадзеяцеся пасадзіць мяне на лаву падсудных. Я ж кажу, што ніколі туды не сяду. Вы спадзеяцеся перамагчы мяне. Я ж кажу, што вы ніколі мяне не пераможаце. Калі ў вас хопіць розуму знішчыць мяне, будзьце ўпэўнены, што я доўг аддам. Колькі кампліментаў, містер Марыярці, адзначыў я. Дазвольце адзін вам вярнуць. Калі я буду ўпэўнены ў магчымасці першага, то дзеля інтарэсаў грамадства прыму і другое. Другое я вам паабяцаць магу, але ніяк не першае, перарваў ён, павярнуўся да мяне з сутуленай спінай і выйшаў з пакоя, усё яшчэ страляючы вачыма і жмурачыся. Такой была мая адзіная размова з прафесарам Марыярці. Яна, прызнаюся, зрабіла на мяне непрыемнае ўражанне. Яго мяккая і выразная манера гаварыць упэўніла мяне ў шчырасці яго словаў, неўласцівай звычайным зладзеям. Вы, безумоўна, скажаце, чаму тады не звярнуцца да паліцыі? Прычына ў тым, што я не сумняюся. Удар нанясе не ён сам, а яго агенты. І я ўжо атрымаў цудоўнае пацвярджанне гэтаму. На вас напалі? Дарагі мой Отсан, прафесар Марыярці не з тых, хто адкладае справу да святога ніколі. Аподні я выйшаў з дому, каб разабрацца з адным пытаннем на Оксфорд-стрыт. Як толькі я завярнуў за рог Бентынг-стрыт, каб перайсці Элбек-стрыт, то ўбачыў, што на мяне з грукатам імчыць двухконны фургон. Ён імкліва набліжаўся, але ў апошнюю долю секунды я здолеў уратавацца, адскочыўшы на ходнік. Фургон павярнуў на Мэрылі-Бан-Лэйн і тут жа знік. Я вырашыў трымацца ходніка Отсан, але на Вір-стрыт з даху аднаго дома звалілася цагліна і ля самых маіх ног разбілася на кавалкі. Я паклікаў паліцыю, і яны аглядзелі месца здарэння. На даху, падрыхтаваным да рамонту, былі складзеныя шыфер і цэгла, і мяне пачалі ўпэўніваць, што цагліну скінуў вецер. Я, безумоўна, ведаў лепш, але доказаў не меў, таму адразу ўзяў кэб і паехаў на Пэлмэл да брата, дзе і правёў дзень. Адтуль я пайшоў да вас, і па дарозе на мяне напаў нейкі галаварэз з дубінкай. Я паваліў яго і аддаў у рукі паліцыі, але з усёй упэўненасцю магу сказаць, што паміж джентльменам аб пярэднія зубы, якога я абдзёр сёння суставы, і сціплым выкладчыкам матэматыкі, які цяпер, магчыма, піша на дошцы задачу за 10 міляў адсюль, яна не знойдзе ніякай сувязі. Цяпер вы, Отсан, не будзеце здзіўляцца, чаму я, зайшоўшы ў пакой, адразу ж кінуўся зачыняць аканіцы і чаму быў вымушаны прасіць у вас дазволу пакінуць дом крыху менш кідкім спосабам, чым парадныя дзверы. Я заўсёды захапляўся мужнасцю майго сябра, але мацней за ўсё, менавіта тады, калі ён спакойна пералічваў здарэнні дня, што склаўся так жахліва. «Пераначуеце ў мяне?» – спытаў я. «Не, сябра, я для вас вельмі небяспечны госць. Я ўжо вызначыўся з планамі. Усё будзе добра, усё амаль скончана, а рышты могуць адбыцца без майго ўдзелу. Я спатрэблюся толькі для выстаўлення абвінавачання. Таму найлепшае, што я магу зрабіць, гэта знікнуць на некалькі дзён, пакуль паліцыя не пачне свабодна дзейнічаць. І я буду вельмі рады, калі вы разам са мной паедзеце на кантынент. Пакуль у маёй практыцы зацішша, адказаў я, і сусед не супраць мяне замяніць. Я ахвотна паеду з вамі. Зможаце заўтра раніцай, калі трэба, так, вельмі трэба. Зараз я дам вам указанні і малю вас, дарагі мой Отсан, выканайце іх літаральна, бо вы ўступаеце ў маю гульню супраць найразумнейшага злачынцы і наймагутнейшага злачыннага аб'яднання ва ўсёй Европе. Дык слухайце, сёння вечарам вы з надзейным чалавекам адправіце любы патрэбны вам багаж на вакзал Вікторыя, не ўказваючы адрасу прызначення. З раніцы вы пашляце слугу па Хэнсам, наказаўшы яму не браць ні першы, ні другі, якія прапануюць сваё паслугі. Потым заскочыце ў Хэнсам і паедзеце да Стрэнд-Энда, на Лоўтэрскі пасаж, перадаўшы кэбмену адрас, запісаны на паперы, і папрасіўшы ні за што яго не выкідаць. Плату за праезд трымайце на пагатове і ў тое самае імгненне, як кэб спыніцца, ляціце праз пасаж з разлікам апынуцца на другім яго баку роўна ў 9:15.
Там ля ходніка вас будзе чакаць маленькі брогам з фурманам у цяжкім чорным плашчы з каўнером, абшытым па краі чырвоным. У гэты брогам вы і сядзеце, а ён даставіць вас на вакзал Вікторыя акурат да ад'езду кантынентальнага экспрэса. Дзе мы з вамі сустрэнемся? На станцыі. Для нас будзе зарэзерваванае другое ад пачатку купе першага класу. Значыць, спатканне ў купе? Менавіта. Марна ўгаворваў я Холмса застацца на вечар. Я добра бачыў, што ён баіцца прынесці бяду ў дом, які яго прытуліў, і што толькі гэта вымушае яго сысці. Кінуўшы яшчэ некалькі словаў наконт нашых заўтрашніх планаў, ён падняўся і разам са мной выйшаў у сад, ускараскаўся на сцяну, што межавала з Мортымер-стрыт, і тут жа свіснуў Хэнсаму, на якім, як я пачуў, і ад'ехаў. Наступнай раніцы я зрабіў усё згодна з інструкцыяй Холмса. Хэнсам я ўзяў з усімі перасцярогамі, каб не натрапіць на падасланы, і адразу ж пасля сняданку выправіўся на Лоўтэрскі пасаж, праз які прабег як найхутчэй. Брогам з надзвычай мажным фурманам, захутаным у цёмны плашч, ужо чакаў мяне. Як толькі я сеў, фурман хвастануў каня, і мы з грукатам паляцелі да вакзала Вікторыя, а калі я выйшаў, тут жа развярнуў каня і знік з вачэй, нават не зірнуўшы ў мой бок. Пакуль усё ішло цудоўна. Мой багаж быў на месцы, і я без перашкодаў знайшоў названае Холмсам купе, тым больш, што толькі яно было пазначанае як занятае. Мяне трывожыла толькі адсутнасць Холмса. Вакзальны гадзіннік паказваў, што да ад'езду цягніка засталося 7 хвілінаў. Марна шукаў я сярод падарожнікаў і тых, хто іх правадзіў, фігуру сябра, яго не было і знаку. Некалькі хвілінаў я патраціў на тое, каб дапамагчы паважнаму італьянскаму святару, які на ламанай ангельскай спрабаваў патлумачыць насільшчыку, што яго багаж трэба адправіць у Парыж. Потым зноў агледзеў платформу і вярнуўся ў купе, дзе выявілася, што насільшчык, нягледзячы на адсутнасць білета, падсадзіў да мяне майго нядаўняга знаёмца, лядачага, італьянца. Мае спробы патлумачыць святару усю навезлівасць такога ўламання плёну не мелі, бо мая італьянская была яшчэ горшая за яго ангельскую, і таму, пакорліва паціснуўшы плячыма, я задаўся ізноў пачаў трывожна шукаць вачыма сябра. Мяне паціху ахопліваў жах, бо адсутнасць Холмса магла азначаць толькі тое, што мінулай ноччу яму нанеслі ўдар. Вось і дзверы зачыніліся, і пачуўся гудок, як раптам. «Дарагі мой Уотсан!» – пачуўся голас. Вы нават не ўважылі мяне прывітаннем. У неймаверным здзіўленні я павярнуўся. Стары святар глядзеў проста на мяне. На імгненне яго зморшчыны разгладзіліся, нос з'ехаў на падбароддзе, ніжняя губа перастала выпінацца. Ён спыніў мармытаць, панылыя вочы загарэліся ранейшым агнём, а скурчаная фігура выпрасталася. Але ў наступны момант яго цела зноў абмякла, і Холмс з такой жа хуткасцю ператварыўся ў старога святара. «Божа літасцівы!» – усклікнуў я. «Як вы мяне напалахалі? Мы ўсё яшчэ мусім захаваць асцярожнасць», – прашаптаў ён. «Ёсць падставы лічыць, што яны ўзялі наш след, а вось і сам Марыярці». На гэтых словах цягнік рушыў з месца, і, зірнуўшы назад, я ўбачыў высокага чалавека, які раз'юшана праціскаўся праз натоўп і махаў рукой, нібыта хочучы спыніць цягнік. Аднак было позна. Мы імкліва набіралі хуткасць, і праз імгненне станцыя знікла з вачэй. «Бачыцца, нягледзячы на ўсе засцярогі, мы ледзь выбраліся», – са смехам сказаў Холмс. Падняўшыся, ён пазбавіўся сваёй маскіроўкі, чорнай сутаны з капелюшам, і схаваў яе ў чамадан. «Вы чыталі ранішнюю газету, Уотсан?» «Не. Значыць, пра Бейкер-стрыт не ведаеце?» «Пра Бейкер-стрыт? Мінулай ноччу яны падпалілі нашу кватэру, але вялікай бяды не нарабілі». Божа літасцівы, Холмс, гэта проста невыносна. Яны, відаць, згубілі мой след пасля таго, як арыштавалі іх агента з дубінкай. Інакш бы яны не думалі, што я вярнуўся дадому. Аднак яны відавачна перастрахаваліся і пачалі сачыць за вамі, а вы прывялі Марыярці на вакзал Вікторыя. Вы ўпэўнены, што не дапусцілі промаху? Я ўсё зрабіў так, як вы казалі. Знайшлі патрэбны брогам? Так, ён чакаў мяне. Фурмана пазналі? Не. Гэта быў мой брат Майкрафт. У такіх выпадках наймітам сваіх сакрэтаў лепш не адкрываць. Але трэба думаць, што рабіць з Марыярці. Мы едзем экспрэсам, а ўлічваючы, што расклад параходаў падладжаны пад гэты цягнік, думаю, мы з лёгкасцю сыдзем ад пераследу. Дарагі мой Уотсан, вы, відаць, не да канца зразумелі, што да гэтага чалавека трэба падыходзіць з той самай інтэлектуальнай планкай, што і да мяне. Няўжо вы думаеце, што на месцы пераследніка я дазволю бы такой дробязі збіць мяне? Чаму вы тады такога невысокага меркавання пра яго?
І што ён будзе рабіць? Тое, што зрабіў бы я. А што зрабілі б вы? Сеў бы на дадатковы цягнік, але ён усё адно спозніцца. Зусім не. Наш цягнік спыняецца ў Кентерберы, а параход звычайна як мінімум на чвэрць гадзіны затрымліваецца. Вось ён нас і дагоніць. Вы гаворыце так, нібыта злачынцы. Мы хай яго адразу па прыездзе арыштуюць. Гэта знішчыць вынікі маёй трохмесячнай працы. Вялікую рыбу мы зловім, а дробная кінецца з сеткі ва ўсе бакі і збяжыць. У панядзелак уся хеўра будзе ў нашых руках. Ніяк нельга арыштаваць яго цяпер. І што нам рабіць? Выйдзем у Кентерберы. А далей? Ну, далей у нас пачнецца гонка, спачатку да Нью-Хейвена, а адтуль Д'Еб. Марыярці зноў зробіць так, як зрабіў бы я. Ён паедзе ў Парыж, знойдзе камеру ваней, 2 дні будзе сачыць за нашым багажом. Мы ж за гэты час здабудзем парачку сакваяжаў, падтрымаўшы такім чынам вытворчасць тых мясцовасцяў, праз які будзем праезжаць і спакойна рушым праз Люксембург і Базель у Швейцарыю. Мы выйшлі ў Кентерберы і зразумелі, што наступнага цягніка да Нью-Хейвена давядзецца чакаць цэлую гадзіну. Я ўсё яшчэ з жалем думаў пра багажны вагон, які імкліва знікаў з вачэй і ў якім ляжаў мой гардэроб, калі Холмс пацягнуў мяне за рукаў і паказаю на чыгунку. Бачыце, а вось і ён. У далечыні над лясамі Кента падымаўся тонкі струменьчык дыму. Праз хвіліну мы ўжо бачылі цягнік, які складаўся з лакаматыва і аднаго вагона і па крывой чыгункі імчаў да станцыі. Мы ледзь паспелі схавацца за грудамі багажу, калі ён з грукатам і рыкам праляцеў міма, дыхаючы нам у твары гарачай парай. «Яго цягнік», – сказаў Холмс, калі мы сачылі за вагонам, што пахістваўся і трося на стрэлках. Як бачыце, розум нашага сябра таксама мае межы. Ён быў бы геніем, калі б адгадаў мае высновы і дзейнічаў адпаведна. А калі б ён нас дагнаў? Не сумняюся, што ён паспрабаваў бы мяне забіць. Аднак у гэтай гульні кожны можа рабіць свой ход. Пытанне ў тым, варта нам паабедаць цяпер, ці лепш пачакаць буфета ў Нью-Хейвене, рызыкуючы пры гэтым памерці з голаду. Той жа ноччу мы дабраліся да Бруселя і правялі там 2 дні, а на 3 выправіліся ў Страсбург. У панядзелак раніцай Холмс тэлеграфаваў лонданскай паліцыі, і ўвечары на гатэльным стале нас чакаў адказ. Холмс прачытаў пасланне і з праклёнам кінуў яго ў камін. «Я мусіў гэта прадбачыць», – прастагнаў ён. «Ён збег. Марыярці? Яны схапілі ўсю хеўру апроч яго. Ён выслізнуў з іх рук, а калі я пакінуў краіну, там, безумоўна, не засталася нікога, хто мог бы даць яму рады. Але я быў упэўнены, што казыры цяпер у іх руках. Думаю, Ватсан, вам лепш вярнуцца ў Англію». «Чаму?» «Цяпер. Я небяспечны спадарожнік. Марыярці страціў усё, і вяртанне ў Лондан для яго пагібельнае. Калі я добра ведаю яго характар, то зараз ён усе сілы аддасць помсце. Штосьці такое ён сказаў падчас нашай кароткай размовы, і я думаю, што зразумеў яго правільна. Я мушу настойваць, каб вы вярнуліся да сваёй практыкі. Але стары салдат і стары сябар да такой просьбы прыслухацца не мог. Паўгадзіны мы спрачаліся ў страсбургскім рэстаране і ў той жа вечар працягнулі падарожжа, рушыўшы ў Жэневу. 1 чароўны тыдзень мы прабадзяліся далі Найроны, а потым, павярнуўшы на Лейк, мінулі яшчэ пакрыты глыбокім снегам перавал Гэмі і адтуль праз Інтерлакен скіраваліся да Майрынгена. Падарожжа было цудоўным. Далікатная вясновая зеляніна ўнізе, цнатлівая зімовая белата ўверсе, але я разумеў, што Холмс ні на хвіліну не забывае пра навіслы над ім цань. Усюды ва ўтульных альпійскіх вёсках ці на самотных горных перавалах, у яго хуткіх дапытлівых вачах, якія востра і пранікліва вывучалі твар кожнага сустрэчнага, я бачу упэўненасць, што куды б мы ні пайшлі, мы не можам пазбыцца небяспекі, якая ідзе за намі крок у крок. Помню, аднаго дня мы, пераходзячы праз Гэмі, брылі ўздоўж самага берага меланхалічнага Даўбіна. І раптам справа ад нас са скалы сарвалася вялікая глыба і, з грукатам праляцыўшы міма, звалілася ў возера за нашымі спінамі. У той жа момант Холмс забег на самы высоты скалы, адкуль, выцягваючы шыю, аглядзеў усё наваколле. Марна ўпэўніваў нас праваднік, што вясновыя абвалы камянёў ў гэтых мясцінах звычайная рэч. Холмс нічога не адказаў, але усміхнуўся мне з выглядам чалавека, прадказанні якога пачынаюць збывацца. Аднак, нягледзячы на сваю насцярожанасць, прыгнечаным ён не быў. Наадварот, не магу згадаць, каб я бачыў яго калі-небудзь такім узбуджаным. Ён зноў і зноў вяртаўся да думкі, што калі б грамадства вызвалілася ад прафесара Марыярці, ён з радасцю скончыў бы сваю дзейнасць.
Думаю, Уотсан, я маю права сказаць, што пражыў жыццё не зусім дарэмна, зазначаю ён. І калі б я адышоў ад справа ўжо сёння, то мог бы спакойна азірацца на сваё мінулае. Дзякуючы мне паветра ў Ландане зрабілася чысцейшым. Я расследаваў больш, чым 1000 справаў і думаю, што наўрад ці хоць раз стаў не на той бок. Апошнім часам загадкі, пастаўленыя прыродай, вабілі мяне больш, чым павярхоўныя праблемы, адказнасць за якія нясе нашае сапсаванае грамадства. У той дзень, калі маю кар'еру увянчае арышт ці знішчэнне самага таленавітага і небяспечнага злачынцы ў Еўропе, вашыя мемуары Ацан падыдуць да канца. Цяпер я пастараюся каротка, але дакладна расказаць тое, што засталося. Мне не хацелася б затрымлівацца на гэтых падзеях, але я лічу сваім абавязкам не апусціць ніводнай падрабязнасці. 3 траўня мы дасягнулі вёсачкі Майрынген, дзе спыніліся ў гатэлі English Hof, які трымаў тады Петер Штайлер старэйшы. Наш гаспадар быў чалавекам кемным і 3 гады праслужыўшы афіцыянтам у лонданскім гатэлі Гровенар, дасканала валодаў ангельскай. 4 траўня мы згодна з яго парадай выправіліся пасля абеду ў горы, збіраючыся пераначаваць у вёсцы Разенлау. Нам настойліва раілі не абмінаць Райхенбахскага вадаспаду, які ляжыць на сярэдзіне пад'ёму, а зрабіць невялікае кола і абавязкова яго аглядзець. Гэта было напраўду вусцішнае відавішча. Імклівы струмень, яшчэ магутнейшы ад расталага снегу, падае ў галаваломную бездань, з якой выбіваюцца пырскі, нібыта дым захопленага агнём дома. Ахаваная з аднаго боку бліскучай вугальна-чорнай стромай, бяздонная цясніна, у якую зрынаецца рака, унізе звужаецца і ператвараецца ў невымерна глыбокі правал, дзе, пераліваючыся цераз край і выплюхваючыся на зубчастыя выступы, кіпіць і пэніцца вада. І вельмі хутка ад гэтай бясконцай плыні зеленаватага колеру, што з вечным гулам падае ўніз, ад гэтай густой блішчастай завесы спырскаў, што з вечным шыпенем нясуцца ўгору, ад гэтага пастаяннага бурлення і грукату пачынае кружыцца галава. Мы стаялі ля самага краю і назіралі за зіхцэннем вады, якая далёка ўнізе разбівалася аб чорныя стромы, і чулі амаль чалавечы крык, што вырываўся з бездані разам з пырскамі. Сцяжынка паўколам аббягала вадаспад, даючы магчымасць цудоўна яго разглядзець, але пасля нечакана абрывалася, і падарожнік, падняўшыся наверх, мусіў вяртацца. Мы акурат сабраліся павярнуць, калі ўбачылі хлопчыка-швейцарца, які падымаўся да нас з лістом у руцэ. На лісце быў штамп гатэля, які мы толькі што пакінулі. Ён быў напісаны нашым гаспадарам і адрасаваны мне. Выявілася, што праз некалькі хвілінаў пасля нашага сыходу ў гатэль прыбыла ангельская лэдзі з туберкулёзам на апошняй стадыі. Яна правяла зіму ў Давас-плацы і акурат ехала да сябраў у Люцерн, калі ў яе пачаўся крывацёк. Ёй засталася відаць не больш за некалькі гадзінаў, і бачыць побач ангельскага доктара было б для яе вялікім суцешэннем, а таму, калі я змагу вярнуцца, і гадэль. У постскрыптуме добры Штайлер дадаваў, што мая згода вельмі яго абавяжа, бо лэдзі адмаўляецца ад любой дапамогі швейцарскага доктара, і ён не можа ўзяць на сябе такую вялікую адказнасць. Праігнараваць гэтую просьбу я не мог. Не мог не адказаць на мальбу суайчынніцы, што памірала ў чужой краіне. І ўсё ж я вагаўся, думаючы, ці можна пакідаць Холмса аднаго. Урэшце мы сышліся на тым, што я вярнуся ў Майрынген, а пры ім у якасці правадніка і спадарожніка застанецца наш пасланец. Холмс сказаў, што яшчэ пабудзе трошкі ля вадаспаду, а потым паціху пойдзе праз горы ў Разенлау, дзе ўвечары я да яго далучуся. Адыходзячы, я азірнуўся і ўбачыў Холмса, што прыхіліўся спінай да скалы і склаў рукі, назіраючы за імклівым рухам вады. Гэта быў апошні раз, калі я бачыў яго жывым. Амаль спусціўшыся, я зноў азірнуўся. Убачыць адтуль вадаспад было немагчыма, але я заўважыў выгнутую паўколам сцяжынку, што вяла да яго, абвінаючы пагарак. Гэтай сцяжынкай, помніцца, вельмі хутка падымаўся нейкі чалавек. Чорная фігура была выразна бачная на зялёным фоне. Я заўважыў яго і заўважыў, як энергічна ён падымаецца на пагарак, але неўзабаве пра ўсё гэта забыў, паспяшаўся ў гатэль. Прайшло, відаць, крыху больш за гадзіну, перш чым я дабраўся да Майрынгена. На ганку гатэля стаяў стары Штайлер. «Ну як?» – падбегшы, спытаў я. «Спадзяюся, ёй не горш». Калі я ўбачыў здзіўленне на яго твары і паднятыя бровы, у мяне з грудзей ледзь не выскачыла сэрца. «Значыць, вы гэтага не пісалі?» – спытаў я, выцягваючы з кішэні ліст. «І ў гатэлі няма ніякай хворай англічанкі?»
Вядома, няма, усклікнуў ён, але на лісце штамп Гателя. А дык гэта, відаць, напісаў той высокі ангелец, што прыехаў пасля вашага сыходу. Ён сказаў. Але тлумаченню гаспадара я чакаць не збіраўся. Ахоплены жахам, я пабег вясковай вулачкай і павярнуў на сцяжынку, якой толькі што спусціўся з гары. Спуск заняў у мяне гадзіну, але хоць я і бег з усяе моцы, да Райхенбахскага вадаспаду я даброўся толькі праз 2 з нічым. Альпеншток Холмса ўсё яшчэ стаяў, прыхілены да скалы, але самога Холмса бачна не было. Я доўга клікаў яго, але марна. У адказ я чуў толькі ўласны голас, які гулкім рэхам адбівалі навакольныя скалы. Гледзячы на Альпеншток, я халадзеў і ледзь не траціў прытомнасць. Значыць, у Разенлаў Холмс не пайшоў. Ён заставаўся на сцяжынцы з шырынёй 3 футы, адзін бок, у якой упіраў сцену скалы, а другі заканчваўся стромым абрывам і чакаў тут свайго варага. Маладога швейцарца таксама не было. Магчыма, Марыярці заплаціў яму, каб той пакінуў праціўнікаў сам. А што потым? Хто раскажа нам, што адбылася потым? Хвіліну ці 2 я, агаломшаны ўсёй жахлівасцю сітуацыі, спрабаваў узяць сябе ў рукі. Потым успомніў пра метады Холмса і паспрабаваў выкарыстаць іх, каб разабрацца ў трагедыі. На жаль, гэта было вельмі лёгка. Падчас нашай размовы мы не дайшлі да канца сцяжынкі, і Альпеншток паказваў на месца, дзе мы спыніліся. Чарнаватая зямля тут заўсёды вільготная ад пырскаў. Яна захавала б нават птушыны след. На дальнім канцы сцяжынкі выразна бачыліся 2 шэрагі адбіткаў. Абодва вялі ад мяне. Назад яны не вярталіся. За некалькі ярдаў ад краю зямля была вытаптаная і хлюпала брудам пад нагамі, а хмызы і папараць, што аблямувалі цясніну, былі запыцканыя і паламаныя. Я лёг на жывот і праз завесу пырскаў пачаў углядацца ў прорву. Ужо сцямнела, і я бачыў толькі, як на чорных стромах тут і там зіхцела вільгаць, а ў глыбіні расколіны паблісквала, падаючы на дно вада. Я крыкнуў, але да вушай маіх данёсся толькі амаль чалавечы стогн вадаспаду. І ўсё ж лёс падарыў мне некалькі развітальных словаў ад майго сябра і паплечніка. Як я ўжо казаў, Альпеншток быў прыхілены да скалы, што ўразалася ў сцяжыну. І раптам на гэтым выступе я ўбачыў нешта бліскучае і зняў з яго срэбны партсігар, які мой сябар заўсёды насіў з сабой і з-пад якога цяпер выляцела 3 аркушы. Я падняў іх і зразумеў, што яны вырваныя з блакнота Холмса і адрасаваныя мне. Як гэта падобна да Холмса. Такі роўны, цвёрды і выразны почырк, нібыта ліст напісаны ў кабінеце. «Мой дарагі Отсан», гаварылася ў пасланні, «я пішу вам гэтыя радкі з ласкавага дазволу містера Марыярці, які чакае мяне дзеля канчатковага высвятлення пытанняў, якія паміж намі засталіся». У агульных рысах ён апісаў мне спосаб, дзякуючы якому збег ад ангельскай паліцыі і даведаўся пра нашыя перамяшчанні. Усё гэта толькі пацвердзіла маю высокую ацэнку яго здольнасцяў. Мне прыемна думаць, што я змагу вызваліць грамадства ад небяспекі, якою пагражае яго далейшае існаванне. Хаця і баюся, што цана такога вызвалення прынясе маім сябрам, а асабліва вам, дарагі Отсан, боль. Аднак мая кар'ера, як я казаў раней, у любым разе дасягнула вяршыні, і мне здаецца, што больш годнага яе завяршэння уявіць немагчыма. Калі быць да канца шчырым, то я не сумняваўся, што ліст з Майрынгена – падманка, але дазволіў вам адклікнуцца на просьбу, ведаючы, што ўсё скончыцца менавіта так. Перадайце інспектару Петерсану, што патрэбныя для абвінавачання Хеўры паперы ляжаць у маёй картатэцы пад літарай «М» у сінім канверце з подпісам Марыярці. Усе распараджанні адносна маёй маёмасці я зрабіў перад ад'ездам з Англіі і пакінуў у свайго брата Майкрафта. Перадавайце прывітанні місіс Отсан і помніце, мой дарагі сябра, што я застаюся шчыра вам адданы Шэрлак Холмс. Каб апісаць усё астатняе, хопіць некалькіх словаў. Эксперты аглядзелі месца падзеяў і амаль не сумняваліся, што змагання паміж 2 людзьмі скончылася падзеннем шчепленых цэлаў у прорву. Зрэшты, іншы вынік наўрад ці магчымы. Пошукі парэшткаў плёну не прынеслі, і таму самы небяспечны злачынца і найвялікшы абаронца справядлівасці свайго пакалення навечна застануцца ў глыбіні вусцішнага катла, дзе віруе вада і бурліць пена. Маладога швейцарца так і не знайшлі. Ён, без сумневу, быў адным са шматлікіх агентаў, якія працавалі на Марыярці. Што да Хеўры, то грамадства надоўга запомніць, з якой відавочнасцю доказы, сабраныя Холмсам, выкрылі яе дзейнасць і якой моцнай рукой трымаў яе прафесар. Падчас працэсу жахлівага кіраўніка Хеўры амаль не закраналі, і
І калі я спыняюся ў гэтай нататцы на яго ўчынках, то толькі праз неасцярожных абаронцаў, што спрабуюць абяліць яго памяць, нападаючы на чалавека, якога я лічыў і заўсёды буду лічыць найлепшым і найразумнейшым з усіх, каго я ведаў. Пераклала Ганна Янкута.